А дапаможа мне ў правядзенні гэтай прэзентацыі, бо кніга на дзвюх мовах, на польскай і на беларускай мове. Не менш славуты выдавец Ярослав Іванюк. Вітаю. Ну что, я думаю, что даю я микрофон. Э, Я не знаю, працуе? А ну-ка скажи, раз-два. Раз-два. Ну, У мяне працуе. Яшчэ раз вітаю вас, сябры. Калі спадар Алесь папрасіў мяне весці гэта мерапрыемства, я здзівілася. Першая рэакцыя была здзіўлення. Не, першая рэакцыя была: а што, калі мне кніга не спадабаецца? А мы ж не прывыклі крывіць душой тут. Кніга мне вельмі хутка была ў электронным выглядзе дастаўленая. Я яе прачытала, і яна мне вельмі спадабалася. Так што з адкрытым сэрцам яе сёння дапамагу прэзентаваць. Другая рэакцыя была, чаму я буду прэзентаваць. Я якраз чалавек, ну як новы, не новы, але ёсць людзі, якія побач са спадаром Алесем былі даўжэй трошачкі, можа, не гады, а дзесяцігоддзі, і ведаюць і яго, і ягоную творчасць крыху лепш. А потым я падумала, а можа і добра. Прынамсі, мне сапраўды будзе цікава яго паслухаць. Вось, і задаць усе пытанні, якія мне хацелася б. Ну і напэўна, першае пытанне будзе такое. Ну, па-першае, мяне ўразіла тое, я чытала ягоныя ранейшыя вершы, вельмі раннія, скажу так. І гэта кніга мяне ўразіла тым, што гэта ўжо такая сталая паэзія, мудрая паэзія. Ну, такая, як і павінна быць у чалавека нашага веку. Вось. І я трохі хацела б спытацца, па-першае, вось, як з'явілася эта кніга, як яна нараджалася спачатку ў галаве, і потым крышачку пра назву кнігі, таму што так... Я задумалася, а як гэта так? Чаму праўда такая слабая? І мне здаецца, праўда не можа быць слабай. Гэта можа быць добро, ці зло можа быць слабым. А праўда, яно ёсць праўда. Таму што зло гэта таксама на няшчасце, як кажуць, таксама гэта праўда. Калі ласка. Ну, по-першае, хочу сказаць, што мой перадапошні зборнік вершаў — это «Возера вялікае», які я напісаў пасля смерці маіх бацькоў. Яны праз год яны пайшлі ў іншы свет, і я быў уражаны. Ясна, што для мяне паэзія было тая прастора, дзе можна было выказаць гэтыя пачуцці. А да гэтага я пісаў невялікія раманы. Все мяне крытыкавалі, што няўжо можа быць раман 150 сторонак. Я ўжо іх напісаў 6 штук, і зараз будзе зусім новы будзе выходзіць у мяне. І я нейкі час падумаў, я памятаю, што, як Валентина Кудович сказаў, в сталым узросце нават сорам напісаць вершы. Вершы — это як бы такой жанр для моладзі, кахання, там жарсці і так далей. Але я трошки такі, не трошки, а такі зацяты калекцыянер. Я пачаў цікавіцца паэзіяй, напрыклад, Богдана Задуры, які ёсць перакладчыкам Владзіміра Арлова. Ён выдаў і зборнік паэзіі, і зборнік апавяданняў, не апавяданняў, а аповесцяў ягоных, «Танцы над горадам». І я купіў адзін зборнік, другі зборнік, чацвёрты зборнік, 5-й, 10-й. І я пабачыў, што Богдан Задура у такім узросце сталым не стамляецца, выдае зборнікі вершаў адзін за адным і піша вось такую паэзію, якая мне падабаецца, такую сціслую, кароткую. Часам это проста адна фраза можа быць. І мне стало соромно, а что ж такое? Чему я не выдаю гэтыя зборнікі? І была яшчэ одна прычына. У меня ніколі не было нейкіх там шыткаў агульных, куды я занатоўваю тыя вершы, каб яны захоўваліся. Звычайна гэтыя вершы у меня пішуцца там, не ведаю, а сёння ў кампутары, кампутар памёр, вершы памерлі, або яны проста не друкуюцца ў Фейсбуку, у нейкіх перыёдыках.
І я пачаў збіраць гэтыя вершы з Фейсбуку, з перыёдыкаў гэтак далей і укладаць гэтую кнігу. Чаму кніга называецца «Правда такая слабая»? Адзін з маіх чытачоў неяк сказаў: «Паслухай, а это вельмі проста, таму што ў кожнага свая праўда». Да, вот на любую падзею можа быць розныя інтэрпрэтацыі, і ў кожнага будзе свая праўда. І чаму і он мяне пытаецца таксама: «Так а чаму нашая праўда такая слабая?» Ну, напэўна, таму што недастатковая колькасць людзей прыхільнікаў нашай праўды. Калі б наша праўда была там, ну, хаця б Беларусі 80% прыхільнікаў нашай праўды, мы б мелі зусім іншае жыццё, напэўна, так. А на самой справе вось верш, які так называецца, быў напісаны ў мяне даўнавата яшчэ, ён друкаваўся пасля тых падзей у 10-х гадоў, друкаваўся ў нашай Ніве, я пра яго зусім забыў, і калі я гугліў свае вершы і шукаў, я гэты верш адшукаў. Ну і мне падалося, што гэты верш і актуальны для сённяшняга дня, і ён вельмі важны вот для маіх пачуццяў, для маіх рэфлексіяў нейкіх. І так нарадзілася гэтая кніга. Дзякуй выдаўцу Ігорю Іванову, які так аператыўна я выдаў. Дзякуй маім іншым людзям, які ўдзельнічалі. Дзякуй мастаку Алене, якая за мной ўжо працуе некалькі гадоў. Не магу, на жаль, назваць яе прозвішча, але яна вельмі вядомая мастачка. І, ну, проста я шмат уже выдаў кніг, не толькі сваіх. Я, можа, не ведаю, можа быць, там некалькі дзесяткаў кніг, прынамсі, я выдаў, і ўжо ведаю, як працаваць там з мастакамі і з іншымі. Так я ўпершыню, якая спачатку робіць 5 или 6 версій гэтай вокладкі, пасля мы абмяркоўваем выбраную версію і працуем. То як это просто для мяне унікальна, не ведаю, я так ніколі з такім не сутыкаўся, як бы. І вось гэтая на вокладцы гэтай кнігі, гэта, ведаеце, ёсць Спасская Ефрасініўская царква ў Полацку. Яна тройчы была зафарбаваная, то есть роспісамі рознымі. І вось яшчэ некалі, я не ведаю, колькі гадоў таму, рэстаўратар Ракіцкі, Вячеслав Ракіцкі, пачаў вось гэтыя рэстаўрацыйныя працы, і слой за слоем пачалі здымаць вось гэтыя новыя напластаванні і дайшлі да самых старажытных тагачасных роспісаў, якія яшчэ замаўляла Ефрасінія Полацкая. І гэта унікальныя роспісы, бо ніводная царква так не распісана. Нібыта ёсць каноны праваслаўныя, як это павінна быць распісвацца. Працаваў яшчэ там такі славуты расійскі Сараб'янаў, рэстаўратар. Я памятаю ягоную лекцыю, он мне вадзіў і паказваў. Он кажа: «Паглядзі вось на гэты роспіс, гэтага роспісу няма в ніводнай царкве. Это яўна сама Ефрасінія замовіла, чтобы тут быў вось гэты святы». І вось якраз на гэтай вокладцы гэта ранейшы роспіс, а это ўжо больш пазнейшы роспіс. Да, і як бы гэта таксама як бы такой... Гэтая праўда, якая ранейшая праўда і пазнейшая праўда. Мы таксама ведаем пра нашу гісторыю, якая ў нас была ранейшая праўда, затым узнікла іншая праўда. Это такая метафора і такі вобраз. Ну, я не ведаю, што ў нас не так шмат часу, напэўна, трэба прачытаць колькі вершаў. Яшчэ б я хацеў сказаць пра верлібры, якія заўсёды я... Не, ўсё добра. Так, мяне таксама ўразіла тое, што не толькі змест памяняўся кардынальна, але і форма памянялася, і што большая частка там верлібраў. І так, чаму так здарылася, што вас прывяло да верлібра? Справа ў тым, што я заўсёды... Я не тое, што я прыйшоў да верлібра ў пазнейшым часе. Я пісаў верлібр здаўна. Я калі яшчэ пачаў у маладосці пісаць гэтыя вершы, хадзіў па рэдакцыях, я памятаю, я хадзіў таксама ў рэдакцыю рабочай смены, этот часопіс, які стаў парусам. Там такая працавала Алла Нікіціна, і мне падавалася, як
яна увогуле працавала з маладымі людзьмі. І от яна са мной так вельмі шчыльна працавала, она зрабіла некалькі публікацый. Я памятаю самую вялікую публікацыю, якую яна зрабіла маю. І якраз то Нікесіна вельмі ухвальна. І это адзіная рэдакцыя, дзе ухвальна ставіліся да маіх верлібраў. Або іншыя рэдакцыі, ну, как бы, там, чырвоныя зменяць, іншыя не казалі, што, ну, это не вершы верлібры, это ты штосьці тут такое, там. Але, как бы, я добра арыентаваўся у той паэзіі верлібра таго часу, там, 70-х, 70-х, 80-х гадоў. Я ведаў расійскіх паэтаў, там, Купріянова, Бурыча, да, я чытаў этой кніжкі, я ведаў, што это за паэзія. В Расіі таксама это было, ну, вельмі мала паэтаў, які афіцыйна пісалі і выдаваліся афіцыйна з верлібрамі. Асабліва мне падабалася эстонскі верлібр Мат-страт. Я памятаю, я купіў гэты зборнік перакладу, я был так закаханы ў гэтага творцы і пачаў збіраць іх, увогуле шукаць эстонскую паэзію. Я был просто уражаны вот гэтай такой вершаванай формай. Ну і заўсёды пісаў гэтыя верлібры. Ну і дарэчы, яны, па-моему, ёсць і ў першай маёй кнізе. Ну и как бы и сегодня для меня верлибр как бы это, ну, не ведаю, основный жанр, хотя пишу я и сілаботанічныя вершы, но и как раз без сілаботанічнага верша, з якого починаецца кніга, мы і пачнем. І сёння працяла здагадка, што ведаў наперад усё, дзе коўска, дзе мулка, дзе гладка, як зерня пакіне асцё, і словы ж прароцтва пачулі, ды ацанілі, як здзек. Ні бацькі ўжо, ні матулі, дзе лялькі, дзе гульні, дзе кулі, жыцця кош згубіў чалавек, і сябра сказаў пры сустрэчы, всё будзе, як мусіла быць, згадай лепш пра іншыя рэчы, адчуюць час імкліва бяжыць, стань тварам да сонца, усміхніся, аблокам чаротка плыве, і ў гэтыя ясныя высі ты выгукні гучна жыве. Ну, такой, можа быць, троху спочатку пессимистично, а потом с оптимистичным концом, что, ну, что я прытрымліваюся такой думкі, што мусім все ж таки нейкі аптымізм мы несці. Я на некаторым аўтарам нават вычытваю, што іхная творчасць задужа пессимістычная. Вось такі верш. А па-польску? Так, пераклад па-польску. Muszę сказать, что апошні раз публічна чытаў я вершы бодай у ліцеі, так что darujcie, kali nieszta nie atrzymaється. I przyszła dzisiaj myśl niespodziewanie, o wszystkim już wiedziałem z góry. Gdzie kręte, a gdzie proste drogi, jak podróż ziarna w otchłań ziemi. I usłyszeli słowa wieszcze, lecz je uznali za szyderstwo. Nie ma już ojca, nie ma mamy, znikła beztroska lat dziecięcych, sens życia ginie w niepamięci. I przy spotkaniu rzekł przyjaciel, stanie się tak, jak stać się musi. Żal czasu na nieważne sprawy, czas raz przeżyty już nie wróci. Do słońca twarzą stań z uśmiechem, do chmur, co snują się po niebie, w przestworza niebios wysokości wykrzycz od serca, w życie wierzę. Это я. Так. Ну, і я сказаў самае галоўнае, што это кніга дзвюхмоўная, яе пераклала Беата Сівек, а гісторыя гэтага пераклада такая. Я ў Беластоку падчас юбілея Петра Васючэнкі, якого мы как бы згадываем сёння добрым словам, Петра Васючэнкі я вырашыў, што мы мусім неяк правесці, таму што, па-мойму, Менску ніяк не адзначылі гэты юбілей, і мы мусілі правесці гэтую імпрэзу юбілейную. І я запрасіў шэраг літаратуразнаўцаў, якія з ім супрацоўнічалі польскія. Там Сергей Кавалёў быў, Беата Сівек і іншыя літаратуразнаўцы. І раптам Беата Сівек выходзіць і чытае верш, напісаны па-беларуску, прысвечаную Пятру Васючэнку. Для меня это было... Я ніколі не ведаў, што Беата Сівек піша вершы. Я пытаюсь у Сергея Кавалёва, а что-то есть, да? А Сергей Кавалёв кажа, што ну, ты вот не ведаешь, але Беата Сівек паэтка знакамітая. Она пишет по-белорусски и по-польску. Она может по-белорусски писать, потому что она доследует белорусскую литературу. И Беата Сівек... пісала даўно, можа быць, з юнацтва, але ніколі публічна не друкавала гэтыя вершы.
То есть как бы это унікальны паэт, які заўсёды піша вершы, але лічыць, што ну, я не ведаю, ці то не варта іх друкаваць, ці то для мяне как бы незразумела это. Ну і вось з гэтай сустрэчы нарадзілася ідэя, што Беата Сівік можа перакласці мае вершы, а яна была тады вельмі занятая, бо яна зараз рыхтуе да выдання манаграфію па Пташнікову. Яна даследуе нашого празаіка Пташнікова, рыхтуе вялікую манаграфію. Яна нават взяла, как бы не ведаю, як называецца па-польску, цэлы год не працуе, на загадчык кафедры в Любліне. І яна все равно пагадзілася, сказала, у меня шмат працы, але я перакладу твою кнігу, і мы вот неяк так аператыўна гэтую кнігу зрабілі. Не ведаю, спадзяюся я, што і наступную кнігу, можа, мы так зробім з Беатай Сівік. Шкада, што я ўвогуле запрашаў і Беату прыехаць, але Беата Сівік зараз вельмі занятая. Яна удзельнічала ў кангрэсе ў Берліне, а зараз яшчэ некуды едзе. І вось, как бы, у Вільню уже приехать не змогла. Наступный верш. Алавяны жаўнерак стаіць на падваконні, сочыць за рухамі вуліцы, пільнуе ў небе дроны, адламаны ствол стрэльбы, адзінай яго зброі згубіўся недзе ў цацках, а так ён цалкам прыдатны для каравульнай службы. Алавяны жаўнерак з суворым у драпінах тварам застаўся адзін у кватэры. Ён сочыць за рухамі вуліцы, пільнуе ў небе дроны. Ołowiany żołnierzyk stoi na parapecie. Obserwuje ruch ulicy, pilnuje dronów na niebie. Odłamaną lufę strzelby, swoją jedyną broń, zgubił gdzieś wśród zabawek, lecz wciąż nadaje się do służby wartowniczej. Ołowiany żołnierzyk z surową, porysowaną twarzą pozostał sam w mieszkaniu. Wciąż obserwuje ruch ulicy, pilnuje dronów na niebie. Ну і наступны верш ужо ён якраз у стылі Богдана Задуры, такі лаканічны верш. Ну, але, по-моему, написаць лаканічны верш яшчэ больш складана, бо трэба у некалькіх словах, у некалькіх фразах закласці некую такую глыбокую думку. Мне здаецца, штосьці у меня тут атрымалася. Сізіфа праца, не даць спакою каменю, пакуль ён у руху, усё можа здарыцца. Syzyfowa praca. Nie dać kamieniowi spokoju, dopóki jest w ruchu, wszystko jest możliwe. У мяне пытанняў шмат яшчэ ёсць, так што так. Ну, ой. Учора вельмі цікава было слухаць пра метафізіку, пра розных гарадоў беларускіх і пра літаратурныя школы. Вось гаварылі пра Гомель і гаварылі пра Менск. А я ўвесь час, спадар Алесь, я ўвесь час думала пра вашу школу, пра метафізіку Полацка і пра полацкую літаратурную школу. Так, калі можаце, пару слоў пра гэта. Ну, калі заснавалі мы таварыства вольных літаратараў, ён так стаяў на нейкіх 3 ідэалагічных камянях, і сярод асноўных камянёў, такіх падставовых, было рэгіяналізм. Я заўсёды прытрымліваўся думкі, што ну, как бы Беларусь не малая краіна, і калі параўноўваць, напрыклад, ну, культурніцка, філалагічна нават, Полачыну, там, поўнач наша і Палесе, ну, это как бы досыць розныя как бы краі, і з рознымі традыцыямі, з рознымі міфамі, і нават рэгіянальнай мовай рознай. І як пісьменнік, які там працуе там за Пінскам ці яшчэ недзе, ну, мусіць не все ж таки адрознівацца, таму што для пісьменніка асноўны матэрыял это вот міфалагічныя рэчы твайго краю, это словы розныя рэгіянальныя, якія таксама варта выкарыстоўваць, і гэта надае такую сакавітасць і мове, і твору. І таму як бы я прытрымлюся таксама, што ёсць
полацкая беларуская літаратура. Прычым не толькі я, а калі вы возьмеце кнігу Петра Васючэнкі, эту славутую філалагемы, дзе і там Пётр Васючэнка так і піша, што ёсць полацкая літаратура, згадвае Рыгора Барадуліна, дзе он там ад Полацка пачаўся свет, дзе он там пісаў у гэтых вершах. І ён нават тлумачыць, чаму ён так лічыць, ён асаблівасці называе, іранізм, там, Мудрова, Орлова, асаблівасць іхнай прозы, іранізм. Ну і гэтак далей. То бок, как бы для мяне, ну, не было... Гэта было абсалютна, как бы, мне блізка і гэтай ідэі. І калі мы стваралі ТВЛ, мы таксама, мне было цікава. Я, напрыклад, люблю гарадзенскую беларускую літаратуру. Я шмат сярод заснавальнікаў быў і Юра Гуменюк, і светлай памяці, і Юрась Пацюпа, іншыя паэты. І, ну, яны таксама прытрымліваюся такой думкі. Ну и тому как бы полацкая метафизика для меня близкая, потому что она побудованная на всех этих митах историчных. Ясно, что частка гэтых мітаў это просто міты, потому что, ну, мы нават не упэўненыя, что там, что Рахвалот это абсолютно был реальный князь и або Торвальд, как бы хрысціцель полацкай земли, что это был абсолютно реальный такі, які про якога кажуть там сагі і іншыя крыніцы, да. Ну, але как бы, ну, міты таксама файна, это міталогія, это все. И один из самых мифичных таких романов мой, это «Сядзіба». Это вось для моей Татьяны мы купили майстэрню, это такі дамок на беразе Двіны, побач з Софійскім собором. І калі мы пачалі там жыць, то весь час адбывались нейкія, ну, дзівы, і там мы адчувалі штосьці там, да. І все гэта я опісаў у романе «Сядзіба». По-моему, вы можете купить, там книга «Тестамент Рахвалода», там, по-моему, как раз эта «Сядзіба» есть. По-моему, вельмі классный роман. И есть аудиокнига, які, дякую Ярославу, я начитал Сямашка, Виктор Сямашка, уникальный просто человек, з таким радыйным бэкграундам вельмі моцным, і для мяне, я сам нават час ад часу слухаю гэтую «Сядзібу». Вось так адказваю на пытанне. Што мы еще будем пытацца штосьці? Пытацца не будзем, але калі ёсць часу, калі ласка, верш, і я хацела папрасіць вас старонку 100-ю старонку прачытаць верш. Мне гэта па заяўках. Давайте зробім канцэрт па заяўках. Сябру это? Так. Чакайце. Соты? Не, Ванда хочет сама прочитать. Могу, так, прочитаю. Сябру, не заплюшчвай вочы. Я прашу, не заплюшчвай. Гэты сон, як падман, у сіберны мароз. Нам вяртацца ў горад, маной зацярушаны, і ў лядачую вёску, якую пакінуў Христос. Что ты гаворыш, то вечар ахутвае дол, роспач твая, безумоўна, ад дзённыя стомы. Ты супакойся, ужо людзі паснулі наўкол, а падазрэнні твае, каму трэба вядомы. Там разбяруцца, там ведаюць больш за цябе. Морак мярцвячы зрывае зялёнае лісце. Гной зацягнуў уся вышняе вока ад жудасных бед. Нават яму не відаць ратавальнага выйсця. А там, напэўна, это еще не все. Это не все? А я уже заплакать збіралася. Поставить кропку слязой. Не заплюшчвай вочы. Я прашу, не заплюшчвай. Гэты сон, як падман, у сіберны мароз. Нам вяртацца ў горад, маной зацярушаны, і ў лядачую вёску, якую пакінуў Христос. Ну вот как бы оптимизм все равно просочивается там, что как бы вертание в вёску, да. По-польски. Przyjacielowi, nie zamykaj oczu, proszę cię, nie zamykaj. Ten sen jest jak złudzenie w syberyjskim mrozie. Musimy wrócić do miasta przysypanego kłamstwami i do lodowatej wioski opuszczonej przez Chrystusa.
Co mówisz? To wieczór otula dolinę. Twoja rozpacz jest niewątpliwie wynikiem znużenia dniem. Uspokój się. Wokół już wszyscy zasnęli, a twoje wątpliwości znane są wszystkim, komu trzeba. Tak się tym zajmą, tam wiedzą więcej niż ty. Martwa ciemność zrywa zielone liście. Błoto przykryło oko Najwyższego, nie pozwoliło mu dostrzec przerażających nieszczęść i drogi do ocalenia. Nie zamykaj oczu, proszę cię, nie zamykaj. Ten sen jest jak złudzenie w syberyjskim mrozie. Musimy wrócić do miasta, przysypanego kłamstwami, i do lodowatej wioski, opuszczonej przez Chrystusa. Ну, ось, я не ведаю, так і... А, ми вже все, ми вже заправляємося. Ну, напевно, наш час уже, так? Хто-то... А, 4 хвилини, о. А, я не бачу. А, Калі хочаце пачытаць, але ёсць яшчэ пытанне, калі... Добра, тады пачытайце верш. такой вершин. Ну і я вяртаюся до такого верша, який даў назву гэтай кнігі. Ён надрукаваны ў нашай ніве, вы просто можете загугліць і пабачыць, што это верш, ну, давні верш. Чаму праўда такая слабая? Не раз задаваў сабе пытанне, чаму праўда такая слабая, а хлусня такая моцная. А сёння падумалася, праўда заўсёды слабая на гвалт і прымус, і заўсёды моцная на веру і справядлівасць. Хлусня — гэта драўляныя жаўнеры Урфіна Джуса, без сэрца, без спагады. Не працягвай руку хлусні, не спрабуй з ёй паразумецца, бараніся праўдай. Хлусня, як атрутная жамяра, якая мусіць уджаліць, каб упырснуць сліну няверы. Найлепшая прышчэпка — трымацца свайго. Так, штосьці не хоча... Так, напэўна, па польскую версію яшчэ Не, яшчэ не. А, не ўсё. У хлусні кароткія рукі, каб схаваць Каліноўскага, каб прымусіць маўчаць Купалу, каб забраць грамадзянства БНР у Ларысы Гениуш. Dlaczego prawda jest taka słaba? Często zadawałem sobie pytanie, dlaczego prawda jest tak słaba, a kłamstwo takie mocne. A dzisiaj pomyślałem, że prawda jest zawsze słaba wobec przemocy i przymusu, a zawsze silna wobec wiary i sprawiedliwości. Kłamstwo to drewniani żołnierze Urfina Dżusa. Bez serca, bez współczucia. Nie podawaj ręki kłamstwu, nie próbuj się z nim porozumieć, niech twoją bronią będzie prawda. Kłamstwo jest jak jadowita meszka, która musi ukąsić, by wstrzyknąć dawkę niewiary. Najlepszą ochroną jest trwać przy swoim. Kłamstwo ma za krótkie nogi, żeby ukryć Kalinowskiego, żeby zmusić do milczenia Kupałę, żeby odebrać obywatelstwo BRL Łarysie Geniusz. Ну, якби атрымалася вельмі лагічны такі вынік нашай сустрэчы, бо мы згадалі Ларысу Гениуш, бо у нас якраз дэвіз крылы... Птушкі без гнёздаў, які прыдумаў Ярослав. Як вы ведаеце, мы как-то все у нас атрымалася вельмі так метафарычна і сэнсоўна. Дякую. Я яшчэ раз хочу падзякаваць маім выдаўцам, Ігорю Іванову, маей мастачцы Ванде Мартыш, Ярославу Іванюку. І ясна, і найперш хочу падзячыць Бяце Сівек, маей перакладчыцы, спадзяюся, не толькі гэтай кнігі. Дзякуй. Дзякуй вялікі, спадар Алесь. Нагадваю, што у нас працуе кніжны кірмаш, кніжку можна набыць, падпісаць. Звяртайцеся. А я запрашаю на сцэну спадара Змітра Бартосіка, бо мы пачынаем нашу наступную імпрэзу, ці магчыма беларусу перарасці свае даўнія страхі. Зараз почекаємо моєго колегу. За 5 хвилин я покажу.
Добра. Добра, добра. Тебе допомогти чим-небудь? Ну. А? Ну вот, не важно, садись, скажешь пару слов. Давай я тебе допомогу. Ага. Я заберу тогда один стул, хорошо? Ага, dobra. В какую сторону хотите? Будем так. Zверnijcie uwagę, że kiedy nie chce tam siedzieć, to krótki kabel, drot. Поднимать можно, да? Ты высоты. Поднимать вас можно? А чому ні? Треба. Я уже не пар. Na tamtoj bok. Слава, вы уже сейчас впрыгиваете, сами себе. За 5 хвилин до конца покажу, что у вас час. Dobry dzień, siebry. Zapraszają na czerwową prezentację podczas festiwalu Pradmowa u Wilni. Siadajcie, kali łaska. Zapraszałem tu. Wam będzie na pewno ciekawa posłuchać czerwowa naszego gościa, Dmitra Bartosika. Przy czym думаю, że będzie kryszku tak i sumna, i radosna, tak jak zwyczajna podczas prezentacji tych knih. Dwie kniги, про які я сёння буду розповідати, Дмитр Бартосік, гэта перавыданні кніг з бібліятэкі Радіо Свабода. Гэта адны з 4 ужо кніг, якія перавыдала з бібліятэкі Свабода фундацыя Фонд Камунікат. Наперадзе яшчэ чарговыя, таксама на прадмове, спадзяюся, мы гэтыя кнігі будзем прадстаўляць. Я толькі tak dziela ustępu, скажу, że przeczytawszy knigę Zabić u Palminzaga, ja doskonale zrozumiał, że porównanie represji после 2020 roku z stalinskimi, sowieckimi represjami absolutnie adekwatne. Faktyczna pamieniała się technologia. Kiedyś za papierowe kniги, za papierowe nibyta faszystskie gazety, a po sutności religijne i białoruskie wysyłali u gulag, a teraz za lajki u Facebooku, za niejakie dopisy, niejakie posty wysyłają na gady u turmu. Передаю mikrofon Dmitru Bartosiku, kali łaska. I покидаю go na scenie. Хтось з моих прыяцеляў мне сказаў, што пісьменнік все ж таки вельмі несціплая прафесія, потому что заходзячы ў нейкую кнігарню ці в нейкую бібліятэку, дзе стаяць мільёны, тысячи кніг, это ж якой трэба валодаць самаацэнкай, каб сказаць, што вось беднаваты кнігазбор, тому што не хапае толькі адной тут кнігі маёй. Я абсолютно цвяроза лічу, што гэтай кнігі, як і гэтай, сапраўды не хапала в беларускім кнігазборы, і не таму, што я такі нарцис. Справа тут не в моих літаратурных здольнасцях, а ў тых унікальных гісторыях, якія мне удалося сабраць, і пытанні, якія я там ставіў, да гэтыя пары застаюцца асабіста для мяне так і не раскрытыя. Я вось думаю, калі чалавеку ад самага дзяцінства расказваць, што ён нейкі не такі, што яго кепскія бацькі, і народжаны ён не так, і мова яго уродская, і все ў яго не
такое неправільнае, крывабокае, і так на працягу всяго ягонага жыцця вот так вось яго цюкаць, які ён ёсць недарэка. Я думаю, што ж з такім чалавекам можа адбыцца? Это якая псіхічная траўма павінна быць у гэтага чалавека. Але ж это тое, што рабілі з беларусамі на працягу некалькіх пакаленняў. І на жаль, поспехаў дасягнулі в чымсьці. І калі мой папярэдні выступаўца Алесь Аркуш казаў, чаму праўда такая слабая, яна не слабая. Не. А тое, што 10% падзялялі нашу праўду, ну это ўжо пасля всяго таго, што адбывалася на працягу некалькіх пакаленняў, гэта не так ужо і мала. Тут стакан не на палову пусты, а на 10% поўны. Вось. Это я крыху распавёў пра тое, а чым кніжка быў у пана Верабейка гаварушчы. Зусім іншыя гісторыі супраціву як бы безумнага, абсалютна безнадзейнага. Пасляваенны сталінскі Савецкі Саюз, калі ўжо вайна скончаная, уже зразумела, што все гэта надоўга, это якім трэба быць чалавекам, каб супрацьстаяць калектывізацыі, саветызацыі, супрацьстаяць узброеным чынам. Вот пра гэта кніжка «Забіць у Палмезага». Алесь Белы, наш вядомы гісторык, ён мне неяк к Фейсбуку закінуў, што вось там беларусаў у цябе не было, это люди польской культуры, значит, супрацьстаялі. Так не, в тым-то и речь, что нет. А там герои абсолютно люди розных моў и розных нацый. И тыя сведкі, з якімі мне пашчасціла гутарыць, яны якраз ні ў якім чынам абсалютна ніколі не падкрэслівалі ні сваю каталіцкасць, нейкую польскасць. Не-а. А вот тое, што іх адрознівала, это яны все былі гаспадарамі. Гаспадарамі сваёй зямлі, гаспадарамі сваіх хутароў. Вось, і калі ў іх это все падчас калектывізацыі 40-х гадоў забіралі, яны адкапвалі свае кулемёты і ішлі ў лес. Не все у гэтую кніжку увайшло. На жаль, железной рукой мой редактор Сергей Дубовец некоторые тексты выкинул с такой формулировкой, что там думку, якую можно сказать двумя сказами, ты расцягнуў на некалькі сторонок. І замест одного абзаца зрабіў нейкую навуковую монографію. Я з вашага дазволу прочитаю одну навуковую монографію, вось, вы уже пацярпіце, але гэта таксама прыклад таго, як беларусам вдзёўбавалі в галаву, якія вы недарэкі, як все не так. І як трэба просто стать іншым чалавекам, стать як Вася. Забыть, что ты Олесь, а стать як Вася. Я все же таки встану перед публікай. Я шукаў вёску Галоднічы. Вёску Галоднічы Свірскага раёну Маладзечанскай вобласці. Інтэрнэту тым вечарам я быў пазбаўлены, пратэрмінаваў аплату, таму пошукі мае, як у недалёкім 20 стагоддзі, абмяжоўваліся энцыклапедыяй гарады і вёскі Беларусі. У энцыклапедыі я ніякіх галоднічаў не знайшоў.
Што такое галоднічы, а дакладней галодзічы, мне падказаў краязнаўца Олег Мізула з мястэчка Жодзішкі. Олег сходу узгадаў некалькі навакольных вёсак, пазбаўленых сваіх імёнаў. А колькі ж іх было насамрэч? Напэўна, сотні. Давайте зазірнем у тую энцыклапедыю, толькі цяпер шукаць будзем тыя назвы, што ў дужках, гэта значыць сапраўдныя, спрадвечныя. Перайменаванні ў Беларусі пачаліся адразу пасля бальшавіцкага перавароту ад 1917 года. На крайнім беларускім усходзе, на Касцюковіччыне, царковішча стала пралетарскім. У 18-м пад горкамі няшчасная Раманова стала Леніным. У 19-м вёска з яўна непралетарскай назвай Феліксберг стала пралетарскай камунай. У 20-х справа перайменаванняў ішла яшчэ асцярожна. Так на мяцежнай Случчыне паўстанская сталіца Вызна абярнулася Чырвонай Слабадой, а суседняя Раманова, як і ягоны цёзка на ўсходзе, таксама змяніла імя на Леніна. Мапа БССР у 20-е папаўнялася кастрычнікамі, чырвонымі сцягамі, першамайскамі. Так пад Лельчыцамі першамайскам стала Засунне. Што так напружыла бальшавіцкае вуха ў гэтай спрадвечнай беларускай назве? Таксама цяжкую страту беларуская тапаніміка панесла на Гомельшчыне. У 25-м мястэчка з таямнічым імем Ваўкавыцкі Крупец стала сялом Урыцкім. Але ў 30-х разам з калектывізацыяй справа перайменаванняў пакацілася як на мазаных колах. Тады ў 30-х з'явіліся неверагодныя пагучанні: пуцяводная звязда, надежда, Октябрь. Тады ж праявілася цікавая тэндэнцыя ў перайменаваннях. Не зусім мілагучныя для расійскага вуха назвы мяняліся на імёны правадыроў і дзеячоў культуры. Няўжо НКВД не ўбачыў у гэтым руку ворагаў народа, якія атабарыліся ў камісіях? Так у Веткаўскім раёне акапаўся нейкі аматар паэта Нікалая Някрасава. У 38-м годзе вёска Хлусы стала называцца Някрасава, а Гразючка у тым жа самым раёне проста Някрасаў. Улічваючы, як аўтар жалезнай дарогі хлусліва апісваў гразнага беларуса, такое перайменаванне яўна не выпадковае. Але халера з ім з Някрасавым. Чаму менавіта гнайное, што пад Караліном у 38-м годзе стала Чапаеўкай? Ці, напрыклад, менавіта Гавенавічы былі названыя ў гонар палымянага бальшавіка Валадарскам? Я ўжо не кажу пра Асталопава, якое стала Варашылавым, і гэта пры жыцці чырвонага маршала. І што хацелі сказаць таварышы з Мсціслаўскага раёна, калі называлі нейкае Мардалысава Свярдловым? Вось таварышчы з Крычаўшчыны малайцы, Жыдаву Буду назвалі Краснай Будай, ці, напрыклад, у Хойніцкім раёне была Кліндупаўка, стала Чырвонае возера. На Дубровішчыне нейкая Ізабеліна ў 39-м стала Свабодным жыццём, а як творча папрацавалі на Быхаўшчыне, узнікі сталі Чырвонай Слабадой, новыя узнікі новым светам. Малайцы, не пакідаць жа новых узнікаў у 1939-м. І як празорліва у тым жа годзе на Любальшчыне прыбралі з мапы Убі-бацькі. Пасля вайны творчы запал савецкіх тапанімістаў абрынуўся на ўсю краіну. З беларускай мапы зніклі такія непаўторныя назвы, як Гнойніца, Нявошы, Гарбы, Жываглодавічы, Кашчыца, Блочна, Кабакі, Крысін, Жыдавічы, Блудзін, Злодзін, Гараваха, Зламыш, Лебедавіцы, Страшное, Вялікая і Малая Балвань. Па геаграфіі перайменаванняў бачна, што па вайне асноўным фактарам быў не ідэалагічны, а чалавечы. Бо былі раёны, якія зусім не пацярпелі ад гэтай навалы, а былі, як той жа Барысаўскі, ці Віцебскі, ці Рагачоўскі, дзе энергія, магчыма, аднаго Служкі перакроівала всю спрадвечную мапу. І Храновшчына станавілася Яснай Палянай, Сморкава Пабядзіцелем, Радзівілімонты Краснай Звяздой. Бесава стала Светлым, Магільнае мірным, Чартаўшчына сонечнай. Просто нейкі экзарцыст працаваў. Вы не поверыце, але Амерыка такі стала савецкай. Запаветная мара крамлёўскіх правадыроў збылася на Жлобіншчыне. А ў чым ім замінала беларуская жопа, праз ше, шопа, я не ведаю. Але паднялася рука нават на Цыцкавічы.
Гэтая клецкая вёска, якая, я ўпэўнены, ганарылася сваёй назвай, апетая, напэўна, ў шматлікіх легендах, ператварылася ў чужароднае і банальнае рассветнае. Пад Берасцем перайменавалі толькі 3 вёскі, але якія? Іх назвы гучаць як пачатак нейкай прыпавесці. Жылі былі Скорбічы, Цярпілавічы і Дурычы. Але ад пільнага вока новых хрысціцеляў, і вядома, працягваліся ўвекавечанні імёнаў расійскай гісторыі. Генералісімусу Суворову праз 165 гадоў пасля смерці ужо не імператрыца, а савецкая ўлада пажалавала імение на Краснапольшчыне. Вёска Свярбілаўка стала сувораўкай. Чырвоны камандарм Чапаеў заваяваў княскую магілу на Любаншчыне, яна стала Чапаеўкай. Ну, а камандарм Будзёны знішчыў святы дух на Ашмяншчыны, цяпер гэта Будзёнаўка. А сяло Драчылава на Навагрычыне не мела аніякага дачынення да расейскага дзеяслова «драчіць», драчкай у беларусці чэшуць лён. Але чаму менавіта Драчылава стала Гагарыным, гэтае пытанне ўжо да нейкіх вузкіх спецыялістаў. А яшчэ ў 60-х адбылася незаўважная ідэалагічная дыверсія. Вёскі Пляшкі, Пузавічы і Жыраспёры, паслухайце, Пляшкі, Пузавічы і Жыраспёры сталі партызанскімі. Перайменаванні працягваліся да 84 года, апошняга года перад перабудовай. За Брэжневам зніклі Цёмнае балота, Скнаравічы, пад Талачыном Бяздзелічы перайменавалі ў Раздольную. Праўда, пад уплывам суседняй культуры тамтэйшы люд даўно ўжо першую літару «Б» памяняў на «П». І, як казаў тамтэйшы мне дзед, якое к чорту Раздольнае, як былі Бяздзелічы, так Бяздзелічамі і засталіся. Дзякуй вам вялікі. Вось. Гэты тэкст мне вельмі шкада выкінуты, таму ён, як і все астатняе, што было в свой час выкінута маім редактарам Дубавцом, увойдзе в новую кніжку. Вось. Я напрыканцы 80-х, на пачатку 90-х шмат каму здавалася, што вось мы зараз адкрыем праўду, напішам просьму цікавых кніг, песень, народ адкрые вочы і все пойдзе. І правда будзе, наша правда не ў 10%, а ў 60-70%. Все было слушна зразумета беларускімі творцамі, акрамя таго, што яны мералі гадамі свайго жыцця. Все будзе нармальна. Просто гэтае нармальна яму можа наступіць і праз 100 гадоў, і праз 200. Архітэктар Гаўдзі, так, і ён, зразумела, не марыў пабачыць самы галоўны плён сваёй творчасці, вось, але ён уяўляў, як ён будзе выглядаць. Таму і мы гэта уяўляем. Што я яшчэ хацеў сказаць? Калі будуць пытанні, калі ласка, задавайце. Нейкі крытык літаратурны, расійскі, не памятаю хто, расказваў пра нейкім інтэрв'ю, пра градацыі пісьменніцкага поспеха. Вот першая градацыя — это калі у цябе выйшла першая кніжка, вось, і ты такі шчаслівы. Другая — это значит, калі цябе прынялі ў Саюз пісателей СССР, это уже сур'ёзны, настоящий писатель. Третья — калі табе далі ленінскую прэмію, ну уже далей няма куды, потому что марыць пра Нобеля — это нейкі космос. Вось, это уже третья и апошняя. И ён казаў, што яны все забывали про 4-ю градацию. Это калі вам скажуць, ваш роман прочитали. Ну, это цитата з «Майстра і Маргариты», словы Воланда. Так вось, у мяне такое здарылася. Вот с гэтай кніжкай. Это было в Празе. Была там презентацыя, і падышоў да мяне чалавек, гадоў так, ну, добра за 70,
з выдатнай беларускай мовай. Ён апошнія гады, калі яшчэ радыё «Свабода» была в Мюнхене, ён там працаваў гукарэжысёрам на расейскай службе. Завуць яго Юрий Рудерман. Юрий Рудерман, у него выдатная беларуская мова. Ён, значит, купіў кніжку, падпішыце. Чаму вы, кажу, зацікавілись? Справа в тым, што там ёсць здымак Радышкавічаў. І он так со слезой там вот в тым доме прайшло маё, значит, прайшло маё дзяцінства. Ну, цудоўна. Праз пару тыдняў ён мяне набірае ўжо з Мюнхена, мы раз'ехаліся, набірае і кажа: адкрыйце 260 там нейкую 8-ю старонку і прачытайце, што вы там змясцілі. А я, каб ажывіць гэты ландшафт 40-х гадоў, зрабіць такую машыну часу, я напоўніў гэта все цытатамі з раённых газет таго часу, прычым з тых мясцін, вот справа тычыцца, напрыклад, Радышкавіцкага района, значит, цытаты адтуль у меня будуць. І ён кажа, вот, і я читаю там нейкі фельетон в газете «Стяг Ильича», нейкі фельетон, і там, значит, новыя прымаўкі з'явіліся ў Радышвіцкім раёне. І добра я пад'еў там, як у сталовай нумар 2. Ці там добра я памыўся, ледзь не змерз у такой-то там нейкай там лазні. І стаў такі прыгожы, як пасля наведвання цырульні, дзе працуе таварыш Рудерман. И он с такой слезой кажет: это моя мать. Я говорю: слухайте, кому яна перайшла дорогу? Як яна пакрыўдзіла кагосьці з раённай газеты «Стяг Ильича», што праз столькі гадоў ад яе такое прывітанне прыляцела. Ну, это что тычыцца, ваш роман прочитали. Так, у нас еще час есть, так? Угу. Чатыры? Угу. Ведаете что? Я все ж таки прочитаю. У меня было некалькі тэкстаў. Адзін, які таксама быў выкінуты бязлітаснай рэдактарскай рукой, а другі, які ёсць. Ведаеце, прочитаю я тэкст, які ёсць. Вільня, рэстаран «Стіклей», утульны падвал, дзе мы сядзім невялікай кампаніяй. Я, мой сябра Кастусь, ягоная жонка Наталка, побач з нашым столікам грае літоўскае трыо, скрипач, баяніст і басіст. Граюць і пяюць літоўскія народныя песні. Мы з Кастусём ужо добра ўзнялі градус сваёй крыві і спыняцца, вядома, не збіраемся. Раптам мой таварыш вырашыў паўдзельнічаць у музычнай імпрэзе. Зараз я вам перакладу, пра што яны пяюць. Кульнуўшы чарку старкі, падмірнуў Кастусь. Ты што, ведаеш літоўскую? Крыху збянтэжана паглядзела на яго жонка. А то, усміхнуўся сябра і пачаў, так бы мовіць, перакладаць, даволі гладка потрапляючы ў тэмп весёлай літоўскай песні. Как радостно сегодня в нашей хате, музыка и танцы с утра до вечера, всем гостям мы рады, весело скворчит на плите наша сковородка. Милый, с усмешкой сказала жонка, а ты можешь перекладать крыху тишей? Нас могут почуть литовцы. Конечно, дорогая, отказал сябра и почал догонять своим перекладом другий куплет. Посмотрите, кто к нам пришел, это же русский, какая у него винтовка, какие у него сапоги, какая фуражка. Весело скворчит на плите наша сковородка. Любимый, уже больше нервово мовила жонка, с бауды цибелы. Нас
змогуць пачуць літоўцы. Але сябру было ўжо не спыніць, ён кульнуў яшчэ чарку і паспеў на трэці куплет. «Чьи там валяются в углу сапоги? Чья это лежит винтовка? Некому на ней больше стрелять! Весело скворчит на плите наша сковородка!» Наталку было ўжо не стрымаць. «Заткнись, сволочь! Нас услышат литовцы!» И тут до нас повернулся от соседнего столика сивый худорлявый пан. «Не волнуйтесь, литовцы вас услышали. Нам очень понравился ваш перевод, хоть это всего лишь песенка про праздник урожая у нас в деревне. А вось про тое, что сказал нам той литовец пасля, и чым скончылася тая поездка ў Вільню, читайте у маёй кнізе «Забить у Полминзага». Дякуй вам вялікі. Дзякуй вялікі Змітру Бартосіку. Гэта чалавек, які ўвёў беларускую літаратуру такого персонажа, як Упалмінзак. Амаль як Бармаглот для сусветнай класікі. Таму вялікі дзякуй. А мы працягваем нашу праграму. Таму фактычна літаральна праз пару хвілін у нас пачнецца наступная імпрэза. Я прашу яе удзельнікаў ужо падыходзіць, займаць свае месцы. Выдаўца Ігора Іванова і ягонага аўтара Цімура Кудзеліча, каб яны маглі паразмаўляць пра кнігу з абодвух бакоў гэтага прадмета. Калі ласачка. Вы ведаете, что у нас литературный марафон, поэтому фактично подеи идут нон-стопом. До гэтага ритму трэба прызвычаіцца, але пасля з яго вельмі цяжка саскачыць. Калі ласка, Ігор, перадаю вам мікрафон. Вялікі дзякуй. Ідэя гэтай размовы належыць Цімуру. Яна была абсалютна нечаканай для мяне. І, па-мойму, гэта вельмі захапляльная думка пра тое, каб от цяпер, калі, здаецца, адбываецца сапраўдны бум, беларускі выдавецкі бум у замежжы, вот звярнуцца да тэмы, да аспекты, можа быць, які не вельмі часта якраз дыскутуецца ў нашым асяродку, што адбываецца паміж аўтарамі і выдаўцамі, што выдаўцы думаюць, што аўтары думаюць пра сваіх выдаўцоў. Можа быць, я тады адразу перадам Цімуру мікрафон, каб ён пачаў гэтую размову. Так, дзякуй. Сапраўды, мне прыйшла ў галаву гэтая ідэя. Яна была натхнёная прачытаннем кнігі Зігфрыда Унзельда, пісьменнік і ягоны выдавец, вось, уласна, яна, якая расказвае пра складаныя адносіны, якія ўтвараліся паміж аўтарамі і выдаўцамі ў Нямецчыне 20-х стагоддзя. Гэта зусім іншыя і непадобныя да нашых умовы. І вось кніга, яна называецца «Пісьменнік і ягоны выдавец», але гэта ягоны, мне здалося, абсалютна неўласціва нашай літаратуры. І вось, калі спадар Павал нас прэзентаваў, то быў выдавец і ягоны аўтар. То бок, гэта сапраўды складаныя адносіны, цікавыя, як яны адбіваюцца ў нас, і таму я вырашыў празмаўляць. Пра гэта не выказваюцца. Увогуле выдаўцам рэдка даюць слова, як мне здаецца. А гэта цікава. Вось, і я хацеў пачаць з такога тэзісу. Это выказванне Йохана Гёте. Выдаўцы — гэта тыя, хто п'юць шампанскае з чарапоў сваіх аўтараў, казаў класік. Ну і зразумела, мне здаецца, што это абсалютна неўласціва нашаму літаратурнаму працэсу. Наўрад
а ён прыносіць удосталь грошы, каб купіць гэтае шампанскае, каб яго наліць у чарапы. Але хто такія выдаўцы у Беларусі? Вось хто вы як выдавец, чаму вы выдавец і як вы пачалі займацца гэтай дзейнасцю? Ага. Ну, я думаю, што гэтая цытата сапраўды мае не шмат праўды, калі казаць пра беларускую рэальнасць. Наколькі яна праўдзівая пра заходнія выдавецтвы, таксама ёсць пытанні. Тое, што на захадзе цяпер адбываецца ў выдавецкай справе, гэта тое, што прыбыткі выдавецтваў, ну, як бы ўвесь час пад ціскам. Гэта не самая прыбытковая індустрыя, але таксама яна і не стратная. Колькасць кніг не падае купленых, новыя шляхі вырабу кніг і распаўсюду ўвесь час з'яўляюцца. Напрыклад, аўдыёкнігі, просто бум цяпер адбываецца аўдыёкніг на захадзе, але мы бачым тое самае і ў беларускай выдавецкай справе таксама. Мы ведаем, на захадзе даходы аўтараў моцна ўпалі, асабліва пасля ковіду. У Брытаніі недзе на 40% выплаты аўтараў упалі, і літаральна, ну, вельмі мала аўтараў могуць сабе дазволіць жыць з напісання, стварэння. Ну, так заўсёды было, але іх колькасць таксама памяншаецца. Калі ж казаць пра беларускую сітуацыю, мы стварылі ў выдавецтва ў канцы 2022, у сярэдзіне 2022 году, тады поле было такое зачышчанае, ўвогуле было незразумела, што адбываецца. У Беларусі практычна ўсе незалежныя выдавецтвы закрыліся, у эміграцыі, у дыяспары літаральна, можа, пару выдавецтваў працавалі, і яны яшчэ не набралі тыя абароты, якія маюць сёння ўжо. Вось. І мы сабе задача, і мы вырашылі арыентавацца, мы паставілі сабе задачу стварыць выдавецтва, якое было б кардынальна адрозным ад таго, што як мы сабе уяўлялі сабе выдавецтва ў Беларусі, як працуюць як паліграфічныя кампаніі. Аўтар прыходзіць з гатовым, ну, амаль што з макетам, з кніжкай, з грашыма, альбо без макета і дадатковымі грашыма, і кажа, выдайце маю кніжку, выдавецтва пралічвае, і кажа, вам гэта будзе каштаваць столькі і столькі, аўтар плаціць, ну і выдавецтва яму адгружае наклад і да пабачэння. Вось. Скарына Прэс была задумана як выдавецтва, якое не будзе браць ніякіх грошай з аўтараў, якое, наадварот, будзе імкнуцца плаціць ганарары. Канешне, мы потым зразумелі, што гэта была вялікая памылка, так думаць. І мы у выніку прыйшлі хутчэй да разнастайнасці мадэлі, дзе хутчэй адносіны заключаюцца ў партнёрстве. У тым, што выдавецтва ўкладаецца вельмі моцна. Мы імкнемся ўкладацца вельмі моцна ў рэдагаванне, падрыхтоўку, маркетынг кнігі, развозавасць па кірмашах. Мы абсалютна не чакаем ад аўтараў, што яны будуць гандлярамі сваёй кнігі, але з другога боку вядома, што аўтар, ён усё ж такі рухавік сваёй кнігі. І так ёсць не толькі ў Беларусі, так ёсць не толькі на захадзе, так я размаўляў з калегамі ў Польшчы, яны кажуць, ну окей, для вялікіх аўтараў, для вялікіх выдавецтваў гэта працуе інакш, канешне. Калі ў іх ёсць маркетынгавы аддзел у кампаніі, які будзе ствараць маркетынгавыя кампаніі, так далей, гэта працуе інакш. Але калі гаворка ідзе пра невялікае выдавецтва, усе нашы беларускія выдавецтвы невялікія выдавецтвы, то роля аўтара выходзіць на першы план, і аўтар гэта вот сапраўды рухавік продажаў сваёй кнігі. Але без выдавецтва, ну, гэта будзе сам выдат, аўтар сам у полі. І я думаю, што роля выдавецтва вельмі важная менавіта ў тым, каб кнігу стварыць, ну, у нейкім у крытычным падыходзе да кнігі, таму што аўтар не заўсёды найлепшы стваральнік сваёй кнігі ад пачатку да канца. І тут, канешне, безумоўна, і пра тэкст, таму любая кніга павінна мець рэдактара, нават рэдактараў,
прайсці праз рэдакцыйны працэс. Калі гаворка пра дызайн, аўтары, хаця б такія банальныя рэчы, што аўтары не заўсёды арыентуюцца ў паліграфічных якіхсьці момантах, дзе... І ў нас было колькі выпадкаў, калі мы сапраўды дапамаглі стварыць кнігу, дапамаглі аўтарам стварыць кнігу такой, якой яны яе не ўяўлялі. Ну, але хто з гэтага заробіць, хто купляе шампанскае? Ну, от глядзіце, выдавецтва, калі мы хацелі б, мы вельмі хочам патрапіць у амерыканскія кнігарні, і гэта практычна немагчыма. І калі гэта здарыцца, то як мінімум 55% кошту кнігі будзе аддадзена кнігарні дыстрыбутару. Вот уявіце сабе, што застаецца выдавецтву і што застаецца аўтару, так? І ўсім людзям, якія ў гэтым выдавецтве працуюць над кнігай. Я думаю, што ў нашай сітуацыі ніхто не зарабляе на кнігах, апроч тых, хто працуе як паліграфічная кампанія. Хто, як і раней у Беларусі, просто кажа, ну вось выдаць вашу кніжку будзе каштаваць 500 еўра ці 2000 еўра, все, да пабачэння. Вот нам гэта не цікава, таму выдавецтва Скарына ніколі не будзе піць шампанскае. Так, дзякуй. Окей. Я вось дзесьці наведу акцэнт на партнерства паміж пісьменнікам і выдаўцом, як гэтыя адносіны складаюцца, то бок у маім папярэднім тэзісе я вось азначу з цытатай Гёте такі пэўны супраціў, канешне. Вы кажаце пра, ну, супрацу фактычна, то бок такі два розныя полюсы, але тут цікава, ну, сваркі і інтрыгі, а вось ці адчуваеце нейкі супраціў паміж пісьменнікам і выдаўцом? Ёсць нейкія напружаныя, хтосьці спрабуе выгрызці тэрыторыю? Як вось гэтыя адносіны выбудоўваюцца? Яны па-рознаму складаюцца, таму што і аўтары гэта людзі, і выдаўцы гэта людзі. І безумоўна, і больш за тое, у выдавецтве таксама там розныя людзі працуюць з кожнай кнігай, і таму гэта вельмі складаныя механізмы. Ёсць аўтары, якія вельмі даткліва ставяцца да сваіх тэкстаў, і асабліва, калі яны прыходзяць у выдавецтва з гатовым прадуктам, вельмі часта і кажуць, вот глядзіце, у мяне такая цікавая кніга, ці не маглі б вы мне яе выдаць, так? І вот вельмі часта ў такіх выпадках якраз узнікае гэты момант, што ў выдавецтва ёсць крыху іншае ўяўленне пра кнігу, так? І гэтае ўяўленне выдавецтва будуецца на іхным разуменні таго, як рынак працуе, хто такое чытацтва, хто чытачы гэтай кнігі маглі быць, каму выдавецтва магло б гэтую кнігу прадставіць. Але таксама, якім чынам гэтая кніга будзе працягваць фармаваць вось гэтае выдавецтва, так? Таму што, зрэшты, любое правільнае, цікавае, добрае выдавецтва гэта не кампанія, якая проста друкуе ўсё, што прыбыткова. Ну, гэта проста глупа было б, так? Таму што гэта бесхарактарнае выдавецтва было б. А у добрага выдавецтва будзе нейкая ідэнтычнасць, будзе свой характар. І вось з гэтага пункту гледжання выдаўца, выдавецтва будзе размаўляць з аўтарам. Ну вот глядзіце, вот ваша кніга вось такая, а што калі мы над ёй папрацуем? І, канешне, канфлікты паўстаюць, таму што у аўтараў свае ўяўленні пра гэтую кнігу, а ў выдаўцоў могуць быць крышачку іншыя. І тут, канешне, ну, у нас яшчэ не было выпадкаў, калі аўтары сыходзілі ад нас. Не, неправда. Былі выпадкі, калі аўтары сыходзілі ад нас, калі яны разумелі, так, праз канфлікт, які мы не змаглі разруліць. І я, як выдавец, у гэты момант, ну, мне было, канешне, вельмі горка, мне было таксама сорамна за сябе, але таксама была палёгка, таму што працягваць адносіны, дзе здарыўся канфлікт, ну, не мае асаблівага сэнсу.
І я сказаў бы, што выдавец у гэтым выпадку, што ён можа зрабіць, гэта дапамагчы аўтару знайсці іншае выдавецтва. Можа быць, гэта найлепшае, што выдавец мог бы зрабіць. Вот у мяне, дарэчы, у такім выпадку ёсць да вас пытанне. У вас здараліся такія... Вот вам трэба было выбіраць выдавецтвы ўжо ў некалькіх выпадках. Якім чынам вы выбіралі? Там бывалі нейкія канфлікты? Але ну, от якімі прынцыпамі аўтар кіруецца, калі звяртаецца ў выдавецтва? Так, мне здаецца, што ўвогуле моя літаратурная дзейнасць пачалася з нейкага непаразумення і, ну, хутчэй, не заўсёды ўсё залежыць толькі ад выдаўца ці ад аўтара, а яшчэ ўмешваецца беларуская палітыка, рэпрэсіўная машына і так далей. Потому что мой дебют меўся адбыцца ў выдавецтве Гліафы, і там выбар быў вельмі просты. Я просто падаў рукапіс на конкурс і выпала яго выйграць. Так і быў абраны першы выдавец, але это так і не здарылася праз закрыццё выдавецтва на тэрыторыі Беларусі. Я пайшоў спачатку увогуле я знайшоў выдаўца, гэта быў мой сябрук, мы выдалі сам выдат, і гэта акурат было такое занядбанне кніжнага рынку, які быў у сітуацыі там да 20-х, ці лепей сказаць да 21-22 гадоў. Здавалася, што поле беларускіх выдаўцоў вычышчанае цалкам, але гэта дало магчымасці як бы раскруціцца, хоць на нейкім этапе выдаць кнігу сваімі высілкамі, сваімі эмоцыямі. Потым я пайшоў у выдавецтва Логвінаў, найхутчэй проста праз тое, што яно было ў мяне пад бокам. Гэта сапраўды зусім іншы досвед, то бок я калі толькі пачынаў, я не выходзіў на незнаёмых людзей, я не пісаў у халодную, і гэтым цікавы быў для мяне прэцэдэнт акурат звяртання ў выдавецтва Скарына Прэс, тому што вось я акурат і здарылася гэтая сітуацыя, калі стасункі паміж выдаўцом і пісьменнікам фармуюцца з нуля, то бок я напісаў проста ліст на электронную пошту, выбраў я Скарыну праз выдавецкі партфель. Мне падалося, што маёй кнізе мне будзе вельмі прыемна, мне так падалося, калі кніга будзе стаяць побач з Рэспублікай глухіх і з Ластоўскім, зборам ягонай творчасці. Так і быў зроблены гэты выбар. Гэта цікава, вось акурат пра канфлікты ці нейкія непаразуменні. Наколькі я памятаю, як бы Скарына доўга разглядала рукапіс, і таксама была прапанова звярнуцца ў іншае выдавецтва праз якое магчыма лепей здолее выканаць гэтую працу, але мне здалося, што мы можам намацаць нейкае партнерства, і таму я пайшоў далей супрацоўнічаць з вамі. Вось, і... А мяне ў гэтым выпадку, што зрэшты нас пераканала пайсці наперад з выданнем значных дзён. Гэта якраз размова з Цімурам, калі я зразумеў, што ён ведае наша выданне, ён чытае. Гэта заўсёды вельмі складана працаваць з аўтарам, які проста нічога пра цябе не ведае, і у нейкім такім разгубленасці шукае выдавецтва, і хутчэй за ўсё, што гэта нейкі выпадковы выбар, а у нас было разуменне, што Цімур якраз ён прачытаў ці ведае збольшага ўсё, што мы выдавалі, і таму было разуменне, што космас як бы нас зводзіць у тым сэнсе гэта партфеля. Мы сапраўды не выдавалі перад тым нічога з авангарднай прозы, скажем, ці эксперыментальнай, дзе аўтары гуляюцца з мовай, з медыа, з фарматамі, так? Усё было нашмат прасцей для нас перад тым. І таму
І кніга Цімура для нас была выклікам вот у гэтым сэнсе. Ну і гэта быў цікавы досвед вот, менавіта слухання аўтара і спрабавання зразумець, якім чынам наша выдавецтва вырасце ў выніку таго, што выйдзе кніга у нашым выдавецтве. Так. Так, дзякуй. Я вось акурат пра канцэптуальнае супрацоўніцтва, то бок калі выдавец і пісьменнік там блізкі ідэйна і таму нараджаецца некаторы праект, я у дачыненні да гэтага хацеў спытаць, а ўвогуле ў нашай літаратурнай сітуацыі ці можам мы разважаць катэгорыямі там выдавец нейкага пісьменніка ці аўтар канкрэтнага выдавецтва, ці гэта ўвогуле ўласціва нашай кніжнай сітуацыі. Магчыма, гэтыя адносіны, пра які мы з вами размаўляем, можа яны кароткатэрміновыя, можа ў мяне выйдзе наступны раман і ўжо трэба будзе наноў шукаць выдавецтва. І ўвогуле, ці нам патрэбна гэта? Ці патрэбна нам, каб аўтар быў як бы у партфелі канкрэтнага выдавецтва і ішоў за ім, ішоў яго з кожным новым творам? Ну, это цікавае пытанне, няма простага адказу. Дакладней, я б сказаў бы, што адназначнага адказу няма. Адказ можа быць і так, і не, залежыць. Паколькі ўжо галіяфы тут прогучалі, то я звярнуся да галіяфаў. У Дмітра Вішнёва выйшла кніжка, якую сёння ён будзе прэзентаваць на гэтай сцэне. І вось там якраз ёсць гэты, там дзесьці ёсць гэты сентымент, дзе ён крыўдуе ці шкадуе, што вот выдавецтва укладала ў нейкага аўтара, клапацілася пра яго, а аўтар потым сыходзіць да іншага выдавецтва, як з'явілася нейкае больш прывабнае выдавецтва для яго, так? Безумоўна, для выдавецтва гэта крыўдна, і многія выдавецтвы укладаюцца ў тое, каб трымаць пры сабе тых аўтараў, якія маюць вызначальнае значэнне для выдавецтва. І для мяне не до конца зразумелая часта бывае матывацыя тых аўтараў, якія сыходзяць да кагосьці яшчэ. У нас таксама такія былі выпадкі і некалькі выпадкаў, і мы разважалі пра тое, а што мы не зрабілі, чаму аўтар сышоў. І я думаю, што адказ не заўсёды, што выдавецтва не зрабіла. Проста аўтары таксама людзі, якія развіваюцца, у іх свае ёсць матывацыі, якія яны не заўсёды расказваюць выдавецтву, і ці гэтыя матывацыі выдавецтву не заўсёды будуць прымальныя. І выдавецтвы змяняюцца, яны таксама становяцца іншымі. Тым, чым Скарына Прэс было ў 2023 годзе, гэта ўжо зусім іншае выдавецтва цяпер. І мы стваралі выдавецтва не як кампанію, не дзеля прыбытку, і нават не дзеля таго, каб акупіцца. Мы стваралі выдавецтва як супольнасць, якая арганізаваная вакол ідэі вельмі моцнага інтэлектуальнага цэнтра ў Лондоне, як супольнасць супраціву дыктату і цэнзуры. З цягам часу мы зразумелі, што Лондон гэта як Венецыя 16 стагоддзя, якая навучыла Скарыну выдаваць кнігі, і для нас проста стала зразумела, канешне, калі дзе ствараць беларускае выдавецтва, то это ў Лондоне, там, дзе можна самыя ліберальныя ідэі думаць, выказваць і выдаваць. І вот я думаю, што з гэтага пункту гледжання мы сталі цікавымі некаторым аўтарам, якія да нас прыйшлі самі, ці каго мы гаварылі выдаваць кнігі ў нас. Але гэта не значыць, што наша ідэя, наша канцэпцыя нашага выдавецтва будзе прывабная усім аўтарам, таму што ёсць аўтары, напрыклад, такія, цалкам ці збольшага жывуць з даходаў. І вот мы, напрыклад, не змаглі б забяспечыць матэрыяльны бок іх, так? Або ім важна, калі, уявім сабе выдавецтва аўтараў Польшчы, і калі ён можа мець больш непасрэдныя адносіны з выдавецтвам у Польшчы, гэта таксама вельмі прывабна. Фізічны кантакт, ось гэта, што
па-ангельску праксіміці, блізкасць, так? Яна шмат чаго вызначае. Вот мы зразумелі, што для выдавецтва геаграфічныя межы гэта супер вялікі бар'ер, так? Пра які мы адразу не задумваліся. Ну вот я б сказаў бы, што нам бы хацелася, каб нашыя аўтары у нас заставаліся, мы ў іх укладаем і песцім, але не ўсіх аўтараў можна ўтрымаць. Так? Добра. Дякую. Ну вось вы утрымліваеце, напрыклад, Ластоўскага. Яго досыць проста ўтрымаць, мне здаецца. І ну вось гэты складаныя адносіны, якія ўсталёўваюцца паміж жывым пісьменнікам і жывым выдаўцом, гэта адное, а ў параўнанні на кантрасце з людзьмі ўжо памерлымі, як з імі супрацоўнічаць, ці ёсць там нейкія адносіны, ці можна іх параўнаць нейкім чынам? Окей, абсалютна нечаканае пытанне, вельмі цікавае, і я рады, што я думаю, што ў мяне ёсць адказ на яго. Гэта будзе маленечкі анонс таго, што адбудзецца ў Празе на прадмове, дзе будзе чарговая прэзентацыя невыдадзенага яшчэ зборніка Ларысы Геніюш. Год таму назад мы яго прэзентавалі як невыдадзены зборнік у Познані. Просто ў гэтай кнігі яна ўжо рыхтуецца 2 гады. Ларыса Геніюш выдала свой першы зборнік у 1942 годзе, калі не памыляюся, у Празе ад родных ніў, і рэдагаваў яе Томаш тады, так? Гэта адзіны ейны непацэнзурны зборнік, які выдаваўся, потым выходзіла, здаецца, 2 ці 3 зборнікі у Савецкім Саюзе. Але не пацэнзурны ён быў адзін ад родных ніў, але застаўся рукапіс яшчэ аднаго зборніка ейных вершаў 45-47 гадоў, які выходзіў толькі ў машынапісным выглядзе у Лондоне ў 92 годзе, там, дзе рукапіс захоўваецца, і ён не быў дасканала расчытаны, той рукапіс. І вось мы цяпер робім чарговую спробу выдаць гэты другі зборнік Ларысы Геніюш. І рэч у тым, што мы не маем Ларысу Геніюш з намі, каб зверыцца. І вот мы рэдактары, і ў нас паўстаюць вельмі сур'ёзныя пытанні пра тое, таму што гэта рукапісны зборнік. Яна не клапацілася пра тое, каб адрэдагаваць яго. Яна проста вот напісала так, як напісала, канешне, пераплела і прыгожа напісала, але ўсё роўна там бачна, што гэта рукапіс не адрэдагаваны. І мова, і там часам незразумела, дзе я, там гарадзенская гаворка ў яе, там сінтаксіс абсалютна вот чу-чу. І мы ўжо разоў, я думаю, што разы 3-4 мы змянілі канцэпцыю рэдагавання. Па-рознаму мы падыходзілі для таго, каб надрукаваць дакладна так, як мы расчыталі, потым, каб звесці да класычнага беларускага правапісу, потым мы зразумелі, што ні адно, ні другое не адпавядае, што штосьці мы ламаем у Ларысе Геніюш. Мы звярнуліся тады да першага зборніка, паглядзелі, як Тумаш яе рэдагаваў, паспрабавалі ўявіць сабе ягоны працэс рэдагавання іншага рукапісу Ларысы Геніюш, пачалі працаваць, і таксама разумеем, што не ўсё нам тлумачыць. Мы звяртаемся тады, бачым, што ў Юрася Пацюпы ёсць артыкул пра перадачу у кароткага ў паэзіі, у беларускай. Прыкладаем гэты прынцып, да. І, карацей кажучы, я думаю, што мы нарэшце прыйшлі да вельмі прыгожага прынцыпу, але ён вельмі складаны. І наш галоўны прынцып быў уявіць сабе Ларысу Геніюш шчаслівай, што яна трымае гэты зборнік, кажа, ну тут вы памянялі, але я разумею прынцып, ён грунтуецца вось на гэтым. І вот гэта, я думаю, што гэта павага да аўтара, у якога мы не можам запытацца, гэта выпрацаваць прынцып і заўсёды быць здольным патлумачыць, паводле якога прынцыпу мы гэта зрабілі. Ну так, мне здаецца, што гэта досыць прыгожа. І важна кіравацца нейкім пэўным прынцыпам. Окей.
Давайте, магчыма, перайдзем да нейкай такой больш механічнай часткі. Я думаю, што таксама цікава, напрыклад, ну, у тэме заяўленай гэта таксама важны чыннік, нейкая ўнутранка трохі, то бок вось я рыхтаваў рукапіс для выдавецтва, я яго правіў неяк уласнымі рукамі, у мяне не было рэдактара, ну, на той момант, не было карэктара, і вось ён яшчэ сыраваты, кніга яшчэ сыраватая адправілася ў выдавецтва. І вось чыста механічна, як адбываецца гэты адбор, не абавязкова на прыкладзе маёй канкрэтна кнігі, які чаканні ад рукапісу, чаму ён мусіць адпавядаць, з боку механічнага, як гэта мусіць выглядаць. Ну, тут мне адразу прыгадваецца, што вы нас адразу падкупілі класычным правапісам. Гэта такі адразу знак якасці, што оу, хтосьці працуе на ўзроўні, які мы проста любім, ад якога мы самі ў захапленні. Таму аўтар можа падкупіць выдавецтва вось такімі рэчамі, калі разумее, за якія каштоўнасці выдавецтва выступае. Гэта не значыць, што мы толькі выдаем кнігі класычным правапісам, але гэта адна з тых каштоўнасцяў, у якія мы гатовыя укладаць экстра высілкі і экстра сродкі. Гэта суперкаштоўнасць для нас, напрыклад, так? Ну, рукапісы розныя прыходзяць. Спачатку у нас не было ўвогуле ніякіх правілаў. Мы па дэфолце, па змоўчанні неяк чакалі, што аўтары, ну, самі ўяўляюць сабе, што рукапіс мог быць, якім рукапіс павінен быць. Вельмі хутка зразумелі, што немагчыма чакаць ад аўтараў, таму мы цяпер ужо распрацавалі і працягваем удасканальваць наш хаус-стайл, тое, што па-ангельску, наш нейкі, ну, гэтыя вось прынцыпы нашыя. Цяпер мы аўтарам можам прапанаваць файл, які тлумачыць, як яны павінны падрыхтаваць свой рукапіс для таго, каб нам было прасцей працаваць з ім. Напрыклад, што там павінны быць стылі ўжытыя, так? Як у Microsoft Word ёсць стылі, ужывайце стылі, калі ласка, каб мы бачылі структуру вашага рукапісу, каб ніводзін кавалак не згубіўся. Былі выпадкі, калі мы проста заўважалі ў апошнюю хвіліну, што падзагаловак у тэксце згубіўся. Ну, вот гэта прычына таго, што рукапіс можа быць не ў нейкім такім іншым выглядзе, чым бы ён нам быў патрэбны, так? Калі мы пачыналі, мы думалі, што можна вельмі лёгка абыходзіцца з рэдагаваннем, што мы самі гэта можам зрабіць. Мы вельмі хутка зразумелі, што нашых ведаў бракуе. І гэта адзін з асноўных выдаткаў. Гэта ввогуле, напэўна, самы галоўны выдатак нашага выдавецтва. У нашым выпадку гэта праца рэдактараў і рэдактарак. Я думаю, што нават аўтарскія правы, калі мы плацім замежным выдавецтвам за аўтарскія правы, нават гэта менш каштуе, чым тое, што мы плацім нашым рэдактаркам звычайна ў Беларусі. Вось. Я тут спытаю, окей, у вас ёсць нейкія ўжо штатныя рэдактары, гэта канкрэтная праца з канкрэтнымі людзьмі, гэта адстойванне нейкай мадэлі, ідэі ці прынцыпу, ці гэта таксама трохі нейкі спратычны працэс. Для мяне цікава, таму што я, напрыклад, таксама ёсць такая магчымасць. Я прывёў свайго рэдактара ў выдавецтва, ён не супрацоўнічаў з выдавецтвам, але мы прыйшлі да таго, што у мяне ёсць рэдактар, які ўжо працаваў з маімі кнігамі, спадар Віктор Жыбуль, і мы працягнулі працу так, але ці ўплывае вось рэдактарскі кірунак нейкі акрэслены на палітыку выдавецтва? Канешне, але гэта залежыць ад выдавецтва таксама. Мы вельмі маленькае выдавецтва ў параўнанні нават з іншымі беларускімі выдавецтвамі, і ў нас проста няма як такога штата. Практычна ўсё робіцца, як гэта называецца, на замовах. Мы замаўляем проста кожны раз працу, але
але з цягам часу склаліся адносіны з пэўнымі людзьмі, з пэўнымі рэдактарамі, рэдактаркамі, і звычайна яны даступныя для нас, у сэнсе, што яны знаходзяць час для нас, каб зрабіць працу. У прынцыпе, у нас яшчэ таксама з'явіліся валянтэры, якія хочуць нам дапамагаць задарма, і, скажам, карэктура вельмі часта цяпер робіцца валянтэрамі у абмен на тое, што мы даем доступ ім да ўнутраных працэсаў выдавецтва. Ім гэта цікава, яны вучацца, як доўга яны з намі там застануцца, пытанне часу, яны сыдуць. Ну, я спадзяюся, мы будзем знаходзіць іншых. Ну, канешне, у камерцыйнага выдавецтва там будзе штат, але, як я сказаў, мы хутчэй нейкая ініцыятыва і супольнасць, і ў нас па-іншаму. І ў нас, напэўна, ўжо апошняе пытанне. Два караценькіх. Добра. Два апошніх пытання. Вось вы ўжо казалі і пра тое, наколькі важна выдавецтву заставацца пры сваім, так бы мовіць, цягнуць сваю ідэю спярша. А па-другое, як бы вы казалі пра тое, што калі браць, прыгадваць выдавецтва Скарына ў 23-м годзе і цяпер, это ўжо зусім розныя выдавецтвы. А гэта сведчыць пра што? Пра тое, што ёсць нейкая канцэпцыя, якая перабудоўваецца, ці Скарына знаходзіцца ў працэсе акурат адладжвання сваёй працы. Гэтыя метамарфозы, яны як бы трымаюцца на нейкай падставе ці адвольна? Тут ёсць унутраныя і знешнія чыннікі. Знешнія, таму што з'яўляецца, ну, паглядзіце, колькі у нас цяпер выдавецтваў, і проста ўсё тое, што мы думалі ў 23-м годзе мы будзем рабіць, мы проста разумеем, што ёсць іншыя выдавецтвы і лепшыя для таго, каб некаторыя рэчы выдаваць, таму мы проста перасталі на нешта звяртаць увагу. А ўнутранае проста разумее, што няма задавальнення чагосьці, няма попыту, няма задавальнення. Гэта не тваё, трэба адыходзіць. Ну вот з часам разумееш, што твой партфель азначае. Добра, дзякуй. І вось на завяршэнне я, так бы мовіць, падзялюся сваім уяўленнем, там, што для мяне выдавецтва, якое я бы хацеў, я бы выдавецтва мары, так бы мовіць, выдавецтва з акрэсленай ідэі, з партфелем, пры гэтым які бы, ну, канешне, плаціў бы грошы, гэтак далей. Это ўсё складана ўявіць разам у нашай сітуацыі. Вось, а што для вас ідэальны аўтар? Якога аўтара вы чакаеце? Які будзе нас здзіўляць, які будзе вельмі ахвотна супрацоўнічаць, які будзе камунікаваць. О, божа мой, камунікацыя, гэта зусім гэта яшчэ адна тэма, пра якую можна доўга размаўляць. Я думаю, што удзячны аўтар, і які будзе прымаць нашу працу які будзе прымаць нашу працу з удзячнасцю. Так, дзякуй. Дзякуй, вялікі Ігор, дзякуй, Цімур. Звыш цікава, я б з задавальненнем паслухала працяг яшчэ на парачцы гарадоў, бо тэма проста невычарпальная. Дзякуй, сябры. А я запрашаю на нашу наступную імпрэзу, як дапамагаць адбыцца якой буду я. Гэта дыскусія, як творчасць дапамагае перажыць палітычнае зняволенне. Я папрашу падысці сюды на гэтую сцэну Андрэя Войніча, былога палітвязня, Марыну Касталянченко, праваабаронцу вясны, і Наталю Скіпскую, псіхалагіню, псіхатэрапеўтку. Калі ласка. Я ўжо з гэтага боку зайду, там мне трошки надакучыла стаяць. Па-першае, дзякуй, сябры, што пагадзіліся ўзяць удзел у гэтай імпрэзе. Для нас гэта пытанне не толькі
не пабаюся гэтага слова, кан'юнктурнае. Зразумела, што для Беларусі зараз, як унутры, так і для тых, хто з'ехаў, тэма 20-го, тэма рэпрэсій, яно застаецца вельмі балючым. І мы, вось, напрыклад, калі з Марынай абмяркоўвалі, якім чынам наогул падступіцца для гэтай тэмы, вельмі хацелі пазбегнуць трошки такога, ну, па мне заезджанага рэфрэну, што вось там палітвязні, пра гэта можна гаварыць толькі так у драматычным такім закладзе, што гэта ўсё вельмі трагічна. Мы не аспрэчваем, безумоўна, усю складанасць сітуацыі, зразумела, але хацелася паглядзець гэта трошки з іншага боку, вось кшталту трохі у тым, можа, фармаце, як выйшла, пра тое, пра што казаў Віктор Франкл, да, чалавек, які прайшоў канцэнтрацыйны лагер і які акурат сваю самую вядомую кнігу прысвяціў тэме творчасці. Што для нас творчасць? Гэта неад'емная частка нашага там існавання, ці тое, што нейкі такі партал, які адкрываецца у надзвычайнай сітуацыі. І першае маё пытанне, каб трошачкі все ўключыліся, разгаварыліся, звязанае з тым, што чым для вас была творчасць да 20-го года? Ці мелі вы нейкае дачыненне да творчасці і творчых асобаў? Ці займаліся, можа, самі? У якой, так бы мовіць, кропцы вы знаходзіліся на гэты час? Гэта каб надалей мы змаглі зразумець, пачуць, чым для вас у пэўны момант зрабілася гэтая творчасць. Калі ласка, вы так цудоўна сядзіце, я, Наталя, вас папрашу, там працуе мікрафончык, калі ласка. Усім прывітанне. Ну, так атрымалася, што я насамрэч займалася такой творчасцю, як бы, ну так, не напрамую, а ўскосна. І да таго, як я прыйшла ў прафесію, у псіхатэрапію, я працавала шмат год як перакладчык. І таксама працавала нават у выдавецтве рэдактарам перакладу. Гэта вельмі цяжкая, складаная праца. І гэта, ну, скажем, такі быў сублімат. Я калісьці пісала вершы, калісьці вельмі цудоўныя тэксты пісала, і вось я пачала перапрацоўваць тэксты іншых людзей, то бок для таго, каб прыхаваць сваю творчасць, такім чынам, ну, як бы рабіць, але не рабіць крышачку. Вось, таму у мяне такі вельмі разнастайны досвед і уласнай творчасці, і таксама я, ну, даволі шмат працую з творчымі людзьмі. Мне заўсёды прыходзіць у тэрапію хтосьці вельмі творчы, хто шукае свой шлях, хто шукае сваю тэму, ці нават свае сродкі. Да мяне прыходзяць людзі ў творчым крызісе. І я вось бачу гэта вось такіх з розных бакоў, і мне вельмі падабаецца, і, канешне, ну, для мяне увогуле чалавек, які такі ў самым росквіт чалавека, як увогуле такой псіхасацыяльнай адзінкі, як ну, асоба, якая, ну, не ведаю, там па-рознаму думаюць, прыйшла ў гэты свет. Вось самы пік гэта калі чалавек вось праяўляе сябе ў творчасці, калі ён самарэалізуецца, і у яго гэта атрымліваецца вось паказаць, які ён прыгожы ўнутры, і паказаць вельмі вялікай колькасці людзей. І гэта, ну, насамрэч вельмі крута, калі атрымліваецца у чалавека паказаць тое, што ў яго ёсць, так вось бачна, заўважна для многіх, і калі гэта ў яго атрымліваецца так смела гэта рабіць. Ну, вось мне вельмі падабаецца бачыць прыгажосць людзей. Тое, што ты можаш калісьці толькі ў нейкіх такіх дыялогах на кухні, недзе так у прываце пабачыць. І калі ён так расквітае і свеціцца, як сонейка. Вось для мяне гэта так. Дзякуй. Марына? Вітаю ўсіх. Ну, насамрэч, напэўна, нельга сказаць, што я там не займалася творчасцю, але гэта было даволі даўно. Але, да прыкладу, напэўна, калі я далучылася да праваабарончай дзейнасці, то для мяне творчасць гэта было пра тое, як пашыраць, перадаваць інфармацыю пра праваабарончую дзейнасць, пра правы чалавека і так далей.
рознымі шляхамі. І, напэўна, гэта і ёсць такі вось сутыкнення праваабароннай творчасці пра тое, як можна гэтую інфармацыю даносіць. Напэўна, адразу проста закрану пра гэтую ідэю, як узнікла ідэя збіраць малюнкі палітвязняў. Канешне, гэта ў першую чаргу было і маё асабістае захапленне, калі я бачыла у нейкіх сацыяльных сетках, там, у групе ў Фейсбуку, дзе людзі дзяліліся тымі лістамі, якія даходзілі да іх з малюнкамі, з вершамі, з прозай таксама, так? Гэта ў мяне выклікала захапленне таго, як людзі спрабуюць супраціўляцца сістэме, як яны вось адлюстроўваюць свой стан праз гэта. Вось, ну і, канешне, працы вельмі розныя, і вось адтуль пайшла гэта ідэя пра тое, што варта захаваць гэта як архіў, як гісторыю таго, што вось праз тое, пра што праходзілі і праходзяць дагэтуль людзі ў зняволенні. Вось. І таму мы пачалі гэта збіраць, і вынікам стала такая арт-галерэя, якая называецца Prison Art, змешчана на падсайце вясны. Вось, і там ёсць малюнкі, на якія можна паглядзець. Дзякуй, Андрэй, калі ласка. За што? Творчасць да 20-го. Ну, ці да моманту, калі вы патрапілі ў зняволенне. Чым гэта было для вас? Ці займаліся вы, ці не? Ну, простите, я буду по-русски. Так, лёс. Ну, во-первых, наверное, еще раз я прошу прощения, я от стоматолога, у меня тут немножко речь нарушена будет. Ну, для начала, в зняволенне я попал еще в 94-м. Вот. И если так, копнуть. Творчеством, да, я занимался творчеством, но это было не изобразительное творчество, это было... Я писал стихи, я писал сказки, у меня дочка была маленькая, рассказы писал. В принципе, описание различных вещей, различных событий, полужурналистская, полуписательская такая деятельность. Не выносил это на широкую публику никогда практически. А если касаться конкретно изобразительного какого-то искусства, то первый раз, ну вот, начиная со школы, если, да, первый раз я взял в руки карандаши, мне прислал кто-то карандаши, и я вот решил попробовать себя в рисовании. Это было, если не ошибаюсь, плюс-минус неделя 11 ноября 2020 года. 11.11. Это я нарисовал первую открытку, написал стихи и нарисовал, по-моему, 3 ворон. И отправил ее, и после этого начал рисовать открытки. Формат А4 на 4 части разделены. Вот. И интересно то, что люди печатались открытки и отправляли политзаключенным, просто другим людям. И даже были случаи, когда меня начальник колонии вызывал, показывал мою открытку, говорит, что это? Я говорю, это открытка твоя? Я говорю, моя. Там же написано, Андрей Войнич. Вот конкретно за эту открытку, если говорить. Вот. Ну и я рисовал достаточно много, в принципе. Отправлял как своим родителям, друзьям, где-то они публиковались, и просто в переписке я людям отправлял. Писал стихи, соответственно, очень часто под нарисованные. Иногда большие даже стихи. Вот дочке на 14-летие, если не ошибаюсь, нарисовал, такую достаточно... нельзя сказать, что я художник. Я рисую скорее в примитивизме каком-то детском, да. И, нарисовал там паучка, написал поэму про ловец снов, как он появился на свете, и отправил. Очень понравилось ей. Вот, собственно, и продолжал рисовать до тех пор, пока не попал в колонию, на самом деле, потому что уже в 4-й тюрьме следственной у меня рисунки начали плохо выходить оттуда. Очень большое количество не доезжало, пропадали, и во время шмонов тоже их забирали. А уже непосредственно в колонии, последний раз в 4-й тюрьме 16 или 18, я не помню точно, рисунков, они просто из конверта были забраны, и конверт без них ушел. А уже в этом самом мне просто не давали возможности, даже попробовать. То есть что-то я делал, и стихи писал, и начинал что-то пытался рисовать, но
не знаю, как-то у милиционера, который был главным у нас в отряде, какая-то неприязнь к искусству, наверное. И он с такой дикой показательной театральной яростью это все разрывал. И пена это изо рта, так красиво вообще, мне очень нравилось. Вот. Ну и все, и, собственно, и в следующий раз я начал рисовать только уже здесь, в Литве, когда вот сейчас отдыхал в санатории и нарисовал 2 рисунка. Пока что 2, я не знаю, буду ли я продолжать. Это момент эмоционального какого-то щелчка, я не могу объяснить. Вот, есть какая-то идея, и тебе нужно ее сублимировать. И то же самое, в принципе, и в тюрьме. То есть тебе нужно сублимировать, во-первых, эти проблемы, психологическое состояние, какие-то идеи, свое видение ситуации внутри себя, снаружи себя, за территорией тюрьмы, на территории тюрьмы, отдельных людей, все, абсолютно все можно под эту сублимацию подогнать, и действительно это работает. То есть, во-первых, у тебя время обдумывания, это ты тратишь там сутки, 2, 3, у тебя что-то не получается, и у тебя время пролетает очень быстро, и тебе действительно намного проще переносить какие-то психологические моменты скорее. Ну и само заточение, если его можно так назвать, сам этот плен тоже, потому что у тебя быстрее все проходит. Наверное, вот все, что я могу сказать. Дзякуй вялікі, Андрэй. Мы яшчэ вернемся да вось гэтага моманта. Сублімацыя, творчасць, усё з гэтым звязанае. А маё наступнае пытанне да вас, Наталля. Вось вы агучылі, што працуеце зараз як псіхатэрапеўтка, ясна, што працуеце і самі казалі з людзьмі творчымі. Я так разумею, што сярод гэтых людзей творчых ёсць і тыя, хто перажылі і рэпрэсіі, і ў прынцыпе, хто пабыў пад ціскам, не абавязкова толькі ў зняволенні. Ці маглі б вы падзяліцца, калі гэта магчыма, ці ёсць вось гэтае сапраўды адрозненне ў стаўленні да творчасці у людзей, якія перажылі гэты ціск, і людзьмі, якія проста перажываюць нейкія жыццёвыя крызісы, каб мы вось гэты момант ўсё ж такі, дзе корань той творчасці, маглі трошкі закрануць? Это вельмі складанае пытанне. Я магу толькі агучыць, як я гэта бачу. І нават, напэўна, такі візуальны вобраз у мяне у гэтым пытанні нараджаецца. Ведаеце, я нават не магу сабе ўявіць, каб чалавек усё ж такі творчасцю займаўся без якога-небудзь такога вельмі моцнага і часам даволі траўматычнага здарэння ці ўздзеяння. Але калі казаць вось пра тое, як гэта можа ўплываць, вось гэта нейкае ўздзеянне, ці траўматычнае яно, наколькі яно траўматычнае ці стрэсавае, то мне падаецца, у некаторых людзях гэта, ведаеце, як быццам бы як не дзюрка нейкая атрымліваецца, а нейкі трэшчыны, так ось, і вось там ты бачыш, ці там свет, ці там творчасць, вось нейкая, напэўна, можна ўсё ж такі назваць татальная сутнасць чалавека, яго накіраванасць, што там у ім, чым ён напоўнены ўвогуле, што там у ім дамінуе, і як ён з гэтым жыве, як ён праяўляецца. Не магу сабе ўявіць увогуле, каб чалавек нешта... Дзіцёнак можа маляваць проста, каб маляваць. А творчы чалавек, ён усё ж такі малюе тое, што яго закранае, ці піша, ці агучвае. І вось як ён робіць, як ён з гэтым абыходзіцца, наколькі ён прывязаны да тэмы, ці вось сапраўдны мастак, ён не можа не займацца творчасцю. Яго проста не адпускае менавіта працэс і тое, што ён, тыя эмоцыі, якія ён атрымлівае у выніку сваёй творчасці.
А так вось розніца паміж просто там траўмаваным чалавекам, які, ну, ён просто можа ўвесь час казаць пра тое, што яму баліць. А той, хто займаецца творчасцю, ён гэта перапрацоўвае. Ён дае новую форму, ён дае новае гучанне, ён паказвае бачанне, ён перапрацоўвае, дапамагаючы нават усім нам, грамадскасці, нешта зрабіць, ну, такое пазітыўнае, нешта ператварыць гэта, ну, даць гэтаму новы накірунак, жыццё. Жыццё такое добрае і гуманістычнае, нешта такое, каб за еднасць, за ну, стварэнне лепшага свету для нас. Я так гэта бачу. Дзякуй, Наталя. Маё наступнае пытанне да вас, Андрэй. Скажыце, калі ласка, вось вы агучылі, што так ці інакш вы займаліся творчасцю ўжо даволі даўно, што гэта як бы неад'емная частка вашага жыцця, а зараз, пасля таго, як вы апынуліся ўжо ў эміграцыі, там трошкі, можа, сабой заняліся, такі невялікі перапынак, і вы зараз ужо зноў патрошку вяртаецеся да гэтага творчага. У вашай самасвядомасці, у вашай рэфлексіі, самаўспрыняцце вось гэтай сваёй творчай энергіі, ці змянілася яно у параўнанні з тым, вось як вы былі ў зняволенні і вось зараз, як вы самі сабе гэта тлумачыце? Вопрос довольно-таки сложный на самом деле. Ну, во-первых, потому что я не задумывался никогда. Но вы меня поставили в тупик. Наверное, нет. Наверное, это состояние, оно не зависит от местонахождения. Это все-таки состояние эмоциональное, моральное, этическое. И оно... Ну, вот как бы это началось, да, и в какие-то моменты ты понимаешь, что есть необходимость зафиксировать то или иное. Неважно, еще раз повторюсь, событие, это что-то визуальное, что-то там аудиальное. Тебе нужно это зафиксировать, мысль. И ты просто это делаешь. Ну, как правило, это в стихах происходит. Ну, я думаю, что и в изображении тоже. Ну, сейчас, к сожалению, на самом деле, появились такие вещи, пока я отбывал, как чат GPT и так далее. И сейчас можно рисовать уже не беря в руки карандаши. Но это не, ну, это суррогат все-таки. Это не заменяет самого процесса обдумывания, ошибок и так далее. То есть в любом случае сам факт того, что ты берешь в руки карандаш, стирки, где-то что-то правишь, корректируешь и так далее, ну, это очень важно. Ну, для примера просто, вот, не знаю, может быть, это смешно будет, у меня ни разу не получилось нарисовать осла. Вот, у меня почему-то, я не знаю, ну, не получается. Я начал рисовать осла, получилась свинья один раз. Вот. И даже опять же, вернувшись к тем местам, у меня заготовок этого осла было, там, чуть ли не целая папка, и этот отрядник рвал этих ослов, я стоял, улыбался. Вот. И даже сам процесс рисования осла — это, ну, непередаваемое ощущение. То есть вот... Что, Олег, ты говоришь? Я хотел, у меня была идея рисунка, где осел тянет арбузы с одного очень известного огорода в нашей стране. Вот. И в итоге этот осел превратился в свинью, которая была свиньей-копилкой. Там, ну, к сожалению, рисунок не дошел до воли. Вот. Очень, очень сожалею, потому что это вот, мне он очень нравился. Но я думаю, что я попробую его повторить. Вот. Ну вот нужен был осел. И вот сама идея нарисовать осла и даже до сих пор регулярно всплывает. То есть это сам процесс. И мне кажется, это очень важно. То есть это важно просто для того, чтобы абстрагироваться от каких-то проблем или даже не проблем. Потому что, ну, каждому человеку нужно побыть иногда одному. И, возможно, это тот самый случай, когда ты, находясь даже среди людей, можешь побыть один. Вот мне кажется так.
Дзякуй, Андрей. Марына, да цябе ў мяне іншае. А можна я просто дадам пра на свае назіранні без пытання, прабач. Наконт вось тэматык, на які палітвязні малююць, гэта вельмі розныя тэматыкі, гэта вельмі розныя тэхнікі. Часам гэта вось, як Андрей кажа, нейкі прымітывізм. Часам гэта такія паўнавартасныя карціны. Вось, да прыкладу, ёсць у него цішотцы з малюнкам Сергея Романова, гэта анархіст, які асуджаны амаль на 25 гадоў, і ў яго, напрыклад, ёсць шэраг малюнкаў на антываенную тэматыку, на такую барацьбу украінскага народу супраць расійскай агрэсіі. Таксама ў яго ёсць антытурэмная тэматыка. Шмат людзей малявалі менавіта тую навакольную абстаноўку, якой яны знаходзяцца. Гэта дзяўчыны па справе студэнтаў і не толькі. Вось, хтосьці ўжо будучы, напрыклад, у калоніі, бачачы праз вакно навакольны свет і не маючы магчымасці да яго дакрануцца, маляваў там аблокі, дрэвы і так далей. Гэта даволі разнастайныя сапраўды тэматыкі, і на мой погляд, гэта вось тое адлюстраванне стану чалавечага, што знаходзіцца ўнутры, як яны перажываюць тыя падзеі, якія адбываюцца нават звонку. Ну, вось, як я ўжо згадвала Сергея, ён пра вайну ўжо даведаўся, знаходзячыся ў калоніі, але вось яго малюнкі, яны вось адлюстроўваюць яго перажыванні на гэты конт. І, да прыкладу, пра тэхнікі таксама хацела б дадаць, што калі супрацоўнікі разумеюць, што для людзей гэта таксама магчымасць неяк пабыць у адзіноце ці неяк пакамунікаваць са знешнім светам, яны праз гэты спосаб спрабуюць абмежаваць гэты спосаб данесення інфармацыі. Яны пачынаюць забіраць прылады для малявання, знішаюць на вачах ці не гэтыя лісты, гэтыя малюнкі, і шкада, што мы шмат чаго ўжо не пабачым. Тое, што мы змаглі забраць, гэта невялікая колькасць таго, што было, яшчэ выходзіла з большага сеза, таму што калі людзей уже пераводзяць у калоніі, просто абразаюцца ўсе магчымыя шляхі. Хтосьці змог нешта вынесці з калоніі па выхадзе, хтосьці змог аднавіць гэтыя малюнкі, як вось Артём Задруцкі, які таксама прымае ўдзел у нашых выставах з малюнкамі палітвязняў, змог аднавіць некаторыя свае малюнкі, вось, і гэта вельмі важна. Але шмат прац, на жаль, мы ніколі не пабачым, таму што яны вось былі знішчаны. І вяртаючыся да тэхнік, людзі ўсё адно вынаходзяць розныя спосабы, магчымасці, каб маляваць. Той же Сергей, ён, напрыклад, маляваў з дапамогай кавы і ваты. Кася Будзько на швейнай фабрыцы шыла нешта на картоне, там нейкія вобразы і гэтак далей. Ну, карацей, нават у вельмі моцна абмежаваных умовах людзі ўсё адно знаходзяць спосабы, каб перадаць вось свае гэтыя пачуцці, перадаць свае перажыванні, ну і паспрабаваць гэта данесці да навакольных свету. Дзякуй, не кладзі, калі ласка, мікрафон, таму што ты не пазбегнеш майго пытання. Яно звязанае вось з чым. Калі ты робіш гэтую выставу ці спрабуеш знайсці творы, захаваць штосьці, што для цябе гэта найперш? Гэта памкненне захаваць сведчанні? Гэта спроба калекцыянавання, збірання твораў мастацтва? Ці гэта такі дыялог з творцамі? Я разумею, што самае простае адказаць да ўсё разам, так я хацела. Спрабуй, калі ласка, вось трошкі гэтую іерархію. Чыста інтуітыўна, ясна, што мы тут не імкнемся да нейкай класіфікацыі. Просто па мне гэта трошкі розныя аспекты. Мы, на жаль, для мяне, на жаль, вельмі часта пераключаем вось гэтую творчасць выключна ў нейкі такі прагматычны бок, да, і гэта праўда такое корпус сведчанняў. Гэта файна, але могуць быць і розныя бакі. Мне просто цікава, вось, што для цябе найважнейшае.
Ну так, я хацела адказаць, што ўсё адразу, але напэўна гэта неяк паэтапна адбываецца, таму што тут я прыгадаю Алеся Беляцкага, кіраўніка вясны і нобелеўскага лаўрэата 2022 года, пра тое, што ён калісьці казаў, што варта пісаць кнігі і варта чытаць кнігі. І ён сам некалькі кнігаў напісаў, таму што гэта тое, што застанецца пасля нас. І калі ўзнікла гэта ідэя збіраць малюнкі, гэта, напэўна, была такое памкненне захаваць. Таму што, гледзячы на тыя рэпрэсіі, якія адбываліся і адбываюцца, ну, можна было прадказаць, што калісьці гэта ўсё будзе знішчана нават з інтэрнэту. Так і адбылося. Да прыкладу, вельмі шмат малюнкаў было захавана з суполкі пісьма салідарнасці 2020. Як толькі гэтую суполку прызналі экстрэмісцкім фармаваннем, адміны вырашылі яе проста закрыць. Я не ведаю, магчыма, яны захавалі сабе нейкім чынам тое, што там утрымлівалася, але, магчыма, гэта проста згублена назаўжды. І вось тое, што атрымалася захаваць, яно з'яўляецца часткай нашай галерэі. Таксама гэта і нашы заклікі да таго, каб людзі нам гэтыя малюнкі дасылалі, родныя ці самі палітвязні. І гэта таксама важна. Это важна, напэўна, і для саміх людзей, і для вось гэтага канекта паміж былым і цяпер, паміж тымі людзьмі, якія ў зняволенні, і тымі людзьмі, якія звонку. Таму што гэта такая спроба сутыкнуцца з чымсьці, да, што, напрыклад, ты не ведаеш асабіста, ну, як не ўсе там прайшлі зняволенне. Ці, наадварот, паказаць тое, што вось як гэта выплеснулася на паперу, той стан, які быў. Таму што, ну, зразумела, што з цягам часу эмоцыі по-рознаму перажываюцца, нешта забываецца, гэтак далей. І мне вось падаецца, што гэта вельмі важна. Магчыма, калісьці гэта будзе проста нікаму не патрэбна, але на дадзены момант, пакуль сітуацыя ніяк не змянілася, мне падаецца, это важна паказваць не толькі на беларускую аўдыторыю, таму што ёсць запыт, насамрэч, і ад міжнародных розных арганізацый і асацыяцый, не ведаю, грамадства, да, каб ведаць, што адбываецца ў Беларусі. Вось, і пра што праходзяць людзі. І малюнкі — гэта адзін з тых спосабаў, якім можна данесці гэтую інфармацыю. Дзякуй. Так, ласка. Тут такая, ну, просто вы говорите, что вы сохраняете. Такая история с одним рисунком была. Когда нас судили, это уже я с Володарки, меня этапировали, нас всех этапировали в Могилев. И Женя Ахнагель говорит, ты, ну, начал рисовать. Я говорю, ну, начал. Он говорит, а ты можешь вот прямо здесь мне сейчас нарисовать рисунок? Я говорю, ну, могу. Он говорит, нарисуй мне лопату. Ну, я ему нарисовал лопату, зацветающую из кучи фекалий, ручкой на бумажке. И он хранил этот рисунок до того, как нас всех забрали из разных точек и отправили в СИЗО КГБ. И там уже либо КГБшники уже забрали этот рисунок, либо на этапе. И когда вот мы были в санатории, вот это один из двух рисунков, который я нарисовал, он говорит, ты можешь мне его восстановить? И я его восстановил уже в цвете, не ручкой. Вот если есть желание, я вам могу его отдать. Дякую, цікавая такая деталь. Наталя, у меня до вас питання. Зараз найчасцей у мейнстрыме, так это назовем, пануе две інтэрпрэтацыі творчасці як такой. Першая, за ўсім стаіць траўма. Крыніца творчасці, крыніца жыцця — гэта траўма, мы ўсе неяк змагаемся, пераадольваем рознымі шляхамі і бла-бла-бла. Другое, што творчасць — гэта той стрыжань, тая база, тое, што ўнутры кожнага чалавека, і тыя выпрабаванні, яны наадварот, вось як гэты панцыр разбураюць, і там, як сонца, ззяе тая самая творчасць. Да? І ў гэтым плане нават трохі парадаксальна, што увесь той цяжар, які мы трываем, там улучна з рэпрэсіямі, гэтак далей, гэта тое, што паварочвае чалавека да самога сабе. Гэта тое, што не дае нам там скаціцца да голага жыцця па гамбыну, да, тое, што нас наадварот выводзіць. Мне было б вельмі цікава. І гэта мяне трошкі забаўляе ў тым плане, што гэта падаецца першае як палярнасці і скрайнасці, і што толькі вось ці так, ці гэтак. Вы, як псіхолог, як псіхатэрапеўтка, магчыма, маглі б трошкі шырэйшую гэтую панараму даць, як вы гэта бачыце вось з прафесійнага боку?
Ну, насамрэч, усё проста і складана, і тое праўда, і тое праўда. Але калі мы пачынаем казаць пра нешта, то мы не можам казаць пра ўсё адразу. І таму у людзей такое складваецца ўражанне. Ну, гэта, слухайце, як, напрыклад, калі я кажу, што трэба дбаць аб сабе. Інфармацыйная гігіена, трэба займацца здароўем, трэба адпачываць, трэба нейкія добрыя эмоцыі атрымліваць. Мне пишут обуренные читачи. Ну вось тут усе психологи советуют, давайте жить своим жыццём. Ну не, слухайте, а дзе ўсё астатняе? Про тое, что мы можем по-рознаму проживаць сваё жыццё, і можна згубіць сябе ў гэтай барацьбе. І шмат хто згубляе. Людзі выпальваюцца, і калі я кажу, дбайце аб сабе, я ж кажу гэтым людзям, якія сядзяць у сваіх гэтых інтэрнетах цэлы час, так? І не займаюцца сваім жыццём, сваім здароўем і губляюць сябе. Вось. Так і тут. І тое праўда. І нават калі казаць пра псіхалогію творчасці, то шмат аўтараў, якія займаліся гэтым пытаннем, і яны разглядалі з розных бакоў. І той, яны ўсе правы. Насамрэч. І як я казала на пачатку, што я не сустракала яшчэ пакуль людзей, якія бы не былі мастакамі, не займаліся творчасцю без нейкага траўматычнага досведу. Так ёсць. Вось гэта, але гэта мой досвед. Можа, хтосьці скажа, што ёсць, хто гэтага не робіць. Вось. Але мы ж усе розныя. Слухайце, творчасць таксама можна разглядаць яшчэ як сродак камунікацыі паміж душой чалавека, так, і гэтым светам. Гэта спосаб рэагіравання на тое, што адбываецца. Гэта спосаб расказаць пра сваю гісторыю, што са мной адбываецца. Мы ж не кажам пра нешта, неважнае. Так? І калі нас нешта закранае, вось як мы з гэтым можам узаемадзейнічаць. Вось мне падабаецца такі падыход, што сублімацыя, вось так, яна, калі разглядаць творчасць як сродак сублімацыі, гэта сублімацыя траўматычнага досведу. Вось гэтая энергія, якая ў нас нараджаецца ўнутры, як рэакцыя на тое, што з намі адбываецца, мы ж можам раззлавацца і пайсці забіць чалавека. Ці мы можам, як кажуць пра нож, можна забіць чалавека, а можна хлеб парэзаць, так? Вось так і тут. Тое, што мы робім з тым, што з намі адбылося, робіць нас ці добрым чалавекам, ці дрэнным. Ці мы гэта, знаходзім нейкі такі сродак вось пра гэта расказаць так, каб гэта было, да лепшага. Вось так. Таму і зараз такая памежная сітуацыя, калі ўсё складана, ўсё вельмі такое чорна-белае, нам хочацца ў гэта ўсё ўваліцца. Але жыццё каляровае, оно складанае, ёсць шмат розных адценняў, і тое, і там, і там. І нават матэрыя, яна таксама дзюркаватая. Ёсць і матэрыя, ёсць нейкія там элементы, але ёсць і пустоты. Так і тут. Гэта складана. Дзякуй. У мяне пытанне тады да Андрэя. Скажыце, калі ласка, творчасць, што да зняволення, што падчас, што зараз для вас гэта індывідуальная практыка? Гэта тое, дзе вы, вось як бы сам з сабою, альбо у вас быў запыт, ёсць запыт на і калектыўную нейкую такую стваральную дзейнасць. Таму што, зноў-такі, творчасць часта падаецца як вось это такое, я на самоце сам з сабою, да? Хаця мы ведаем, што ёсць вялікая колькасць практыкі калектыўных творчых. И в этом плане вельми цікавый ваш досвід, ваше меркаванне. Это очень интересный вопрос, очень красивый даже, я бы сказал. На самом деле по-разному. Была практика и совместного творчества,
Была практика даже совместного написания стихов. Была практика даже стихотворных батлов, как ни странно, на тросянке. Не на русском, не на белорусском, а именно на тросянке. Вот. Была практика написания стихов совместного на белорусском языке. На русском, наверное, не было. На русском как-то я сам писал. Это, наверное, зависит от ситуации. Если брать изобразительное какое-то искусство, то это все-таки процесс больше интимный, мне кажется. Ну, по крайней мере, для меня. А именно что-то написать, тут зависит от того, что. Потому что можно написать песню на заказ. Ну, такое тоже было. Но, немного, но было. Но в основном все-таки это интимный процесс, такой личный. Хотя бывает и совместное творчество. Это тоже очень интересно на самом деле, потому что не потому что это объединяет, а потому что это ты впитываешь чужое и отдаешь свое. Таким образом, ты как бы вот этим творчеством обмениваешься прямо в процессе. Ну, очень сложно объяснимый феномен на самом деле. Конечно, Кляласочка. Ну, я могу тут рассказать крошечку. Насамрэч, люди творчасцю займаюцца звычайна для таго, каб песні пішуцца для таго, каб іх хтосьці спяваў і хтосьці слухаў. І малюнкі малююцца для таго, каб іх хтосьці пабачыў. І то бок ёсць у нас свае чытачы, слухачы і гэтак далей. То есть свая аўдыторыя. І ёсць пэўныя тэмы, якія мы не гатовыя, бо яны асабістыя, вельмі асабістыя, ці, напрыклад, мы не гатовыя паказваць, бо быццам бы распрануцца тады. Не гатовыя проста. Ці ўвогуле, можа, ніколі не зможам паказаць. Вось, але заўсёды гэта на памежжы, паміж чалавекам і грамадствам усё ж такі. То бок ёсць я і ёсць іншыя, каму я хачу расказаць сваю гісторыю. Гэта крыху перагукаецца з тым, што вы раней казалі, тут гучала, што творчасць гэта яшчэ і праўда пра камунікацыю, да? Што вось гэты аспект мы таксама не выпускаем па-за ўвагу. Пра форму камунікацыі нават. То бок вось як я камунікую, што і як. Марына, у гэтым плане, калі вось вы робіце, арганізуеце там выставы, ці вы записывалі вось гэты музычны альбом, наколькі для цябе вельмі важна, зноў-такі, найперш для цябе самой, вось гэтае пытанне аўтарства. Ясна, што не ўсё можна пазначаць, дасюль не ўсё можна пазначаць адкрыта, да? Ці табе штосьці могуць дасылаць там як ананімнае. Наколькі для цябе важна захоўваць вось гэты момант менавіта аўтарства, да? Там дашукацца, хто гэта, усё ж такі. Ці сам момант трансляцыі у свет творчасці гэта і тое, што цябе цікавіць. Я, напэўна, трошки раскажу про выставу. Так? У нас выстава, яна называецца «Пачуцці малюнкі палітвязняў». Яна дэманстравалася пакуль што двойчы ў Варшаве і ў Кракаве. Вось. І там збольшага курыраваў гэту выставу былы палітвязень Арцём Задруцкі. Ён непасрэдна абіраў нейкую колькасць малюнкаў, абіраў, гэта такі яго таксама быў творчы працэс, таму што ён займаўся гэтай працай на базе нашай галерэі. І для мяне, напрыклад, важна падкрэсліваць, чые гэты малюнкі. Мы, канешне, імкнемся браць дазволы, калі не ад самого чалавека, то ад яго родных, таму што, зразумела, не да ўсіх можна наўпрост звярнуцца. Але тут такое пытанне, што, напэўна, ёсць нейкая колькасць такіх ананімных твораў, але іх не так шмат. Збольшага яны так ці інакш былі пазначаныя, і на дадзены момант у галерэі больш за 65 аўтараў, яшчэ некалькі трэба дадаць, але не паспелі да гэтага моманту зрабіць. Вось, таксама у некаторых ёсць некалькі малюнкаў, 1-2, у кагосьці вельмі шмат, і гэта даволі разнастайная такая практыка. І
некаторыя малюнкі выходзілі нават у фармаце артбукаў, так званых, вось. І тут пытанне проста пра тое, што як самі людзі да гэтага ставяцца. Хтосьці, ну, больш так сароміцца, кажа, што ой, можа, там не трэба, ці... Але ўсё адно, калі камунікуеш з людзьмі, ты бачыш, што для іх гэта важна. Гэта было для іх важна там, калі яны знаходзіліся ў зняволенні, і цяпер і для іх гэта таксама важна, што хтосьці звяртае ўвагу на іх творчасць, на іх вось гэтыя малюнкі. І, ну, зразумела, што, канешне, мы імкнемся браць дазволы, і каб гэтыя малюнкі былі падпісаныя тымі людзьмі, якіх стваралі. І ўсе, зразумела, правы належаць выключна гэтым людзям, якія з'яўляюцца творцамі. Мы проста, как бы, архіў, нейкая такая пляцоўка, дзе гэта ўсё месціцца. І вяртаючыся, канешне, зноў да пытання і аўтарскага права, і цікавасці з боку розных міжнародных арганізацый. Ужо некалькі малюнкаў былі выкарыстаны на вокладках справаздачаў ці дакладаў нейкіх па, ну, зразумела, праваабарончай тэматыцы. І таксама некаторыя просяць ці кантакт, ці дазвол на тое, каб выкарыстоўваць гэтыя малюнкі ў нейкіх іншых імпрэзах ці іншых нейкіх сітуацыях. Вось. Дзякуй. Насамрэч, наш час, на жаль, ужо вычарпаны, але паколькі тут была невялічкая затрымка, 2 хвіліны, я папрашу кожную з вас адказаць на вось наше першае галоўнае пытанне, як творчасць дапамагае перажыць палітычнае зняволенне. Наверное, нужно сказать всего лишь, что оно, творчество, оно помогает. Как, это уже не важно. Оно помогает. Оно помогает человеку просто оставаться человеком. Хорошим, плохим, не важно здесь. Чувствовать себя человеком. Чувствовать себя востребованным. Даже если не для очень широкой аудитории. Даже, может быть, среди тех людей, с которыми ты общаешься. Вот у меня, ну, предположим, там в камере 5 человек условных. Общаешься ты с одним, и ты нарисовал первый рисунок какой-то, да, один рисунок, и этот рисунок один всего один человек. И ты уже чувствуешь себя совершенно в другом качестве. Потом ты его посылаешь, если этот рисунок увидела там мама, дочка, не знаю, девушка какая-то, показала еще кому-то. И это вот ощущение востребованности, ощущение полноценности, оно разрастается больше. Поэтому ответ, наверное, на этот вопрос – да, помогает. Как, неважно. Дзякуй. Я таксама далучуся, бо лічу, што гэта вельмі важная такая частка чалавечага жыцця. І вось тое, што Андрэй узгадваў, што вось ёсць эта ініцыятыва вольнай паштоўкі, якія робяць малюнкі ў выглядзе паштовак, і калі быў час, калі яшчэ можна было дасылаць, і гэтыя паштоўкі даходзілі, то дзяўчаты, якія атрымоўвалі свае ж паштоўкі, і вось Андрэй таксама тут узгадваў, гэта, канешне, па-першае, здзіўляла іх, а па-другое, вельмі, канешне, радавала, таму што было разуменне, што чалавек не забыты, і гэта дагэтуль важна людзям разумець, што іхнія малюнкі дзесьці выстаўляюцца, дзесьці паказваюцца, хтосьці на іх глядзіць. І гэта пра тое, што людзі не забытыя, пра іх памятаюць, што яны не сам-насам, і гэта такое таксама супрацьпастаўленне таму, што кажуць супрацоўнікі ўнутры калоніі. І мне падаецца, гэта вельмі важная падтрымка для тых людзей, якія дагэтуль, на жаль, застаюцца за кратамі. Ну, я б, канешне, магла шмат што расказаць, нават цэлую лекцыю, а можа і нават некалькі пра гэта пачытаць. Але мне здаецца, што самае галоўнае, насамрэч, што дапамагае. І вось пытанне, што захаваць. Захаваць сябе, захаваць голас, захаваць сваё я, аўтарства, самасць, вось суб'ектнасць, тое, што называецца. Менавіта захаваць вось тое, што можна назваць я з вялікай літары. Не згубіцца за ўсім гэтым досведам вельмі непрыемным, траўматычным і недзе там знікнуць, а застацца і нават развіць сябе, як вось гэтае я. Дзякуй вялікі. З намі сёння былі Наталія Скіпская, псіхалагіня, псіхатэрапеўтка, Марына Касталянчанка, праваабаронца вясны, і Андрэй Войніч, былы палітвязень. Дзякуй, сябры, за гэтую сустрэчу.
А я
наши мерапрыемствы. Зараз я буду запрашаць на сцэну падысці наших наступных удзельнікаў, удзельніц, паважаных Насту Карнацкую і Кацярыну Трубович, каб мы маглі разам з імі акунуцца ў дыскусію пра лес ці лёс літаратурных падкастаў, беларускі выпадак на фоне сусветных трендаў. Вельмі, канешне, хочацца, каб у нас сапраўды быў лес гэтых падкастаў. І таму вельмі цікава, ці гэты уздым падкастаў у беларускай кніжнай культуры гэта штосьці здаровае, ці гэта штосьці дзіўнае для вас. Таму вельмі чакаем гэтай дыскусіі. Давайте еще кресло приберу. Микрофон один на двоих. Так. Будем биться. Добрый дзень, дзякую ўсім, што прыйшлі. І перад тым, як мы, уласна, з Кацей пачнём нашу размову, мне б хацелася трошкі разумець. Падыміце, калі ласка, рукі. Хто з вас слухае падкасты, ну, можа быць, рэгулярна, больш-менш, то бок слухаў, уяўляе, што гэта такое. У прынцыпе, амаль усе так. Можа быць, сярод вас ёсць тыя, хто мае ўласны падкаст або калі-небудзь меў досвед запісу падкаста, удзелу ў падкастах. Ну, вось ужо меншасць. Таму я думаю, што вы, ў прынцыпе, усе знаёмыя наогул з тым, што такое падкасты, бо я, рыхтуючыся да нашага мерапрыемства, натыкнулася на цікавую статыстыку ад беларускай аналітычнай майстэрні і Беларусь Падкаст Хаб. Яны правялі сацыялагічнае даследаванне, у якім выявілі, што на 2023 год толькі 30% беларусаў ведала, што такое наогул падкасты. І калі у людзей запытвалі: адкажыце, калі ласка, якія беларускія падкасты вы слухаеце, людзі казалі, што ніякія. Потым іх прасілі расказаць, якія вы слухаеце падкасты наогул, і высвятлялася, што многія з гэтых падкастаў акурат беларускія, проста праблема ў тым, што яны рускамоўныя. І таму людзі думалі, што гэта не беларускі падкаст. Пра гэта мы сёння таксама прагаворым, пра мову, наколькі яна важная ў падкастах, але агулам хацелася пачаць з таго, каб коротка расказаць пра тое, калі гэта наогул узнікла, калі з'явіліся падкасты, каб разумець, колькі часу мы прайшлі з гэтага моманту і на якой мы стадыі знаходзімся цяпер. Падкасты наогул узніклі ў пачатку 2000-х, калі людзі зразумелі, што радыё гэта добра, але гэтага недастаткова, таму што радыё немагчыма захаваць. Хацелася мець магчымасць гэтую перадачу паслухаць яшчэ і яшчэ, і дзесьці ў пачатку 2000-х адзін праграміст стварыў такую тэхналогію, якая называецца RSS, і гэта тэхналогія, якая дазваляла, як это па-навуковаму сказаць, дазваляла аўтаматычна атрымліваць абнаўленні сайтаў. Пазней ён таксама скааперыраваўся з былым дыджэем і дапоўніў гэтую сваю сістэму магчымасцю ўбудаваць аўдыафайлы. І вось гэты 2003-2004 год можна лічыць годам пачатку падкастаў, і ў 2004 годзе ўзнікла ўласна само слова падкасцінг, якое было спалучэннем словаў iPod, гэта плеер ад Apple, і бродкасцінг, вяшчанне. Вось такім чынам, нягледзячы на тое, што падкасты слухаюць не толькі праз iPod, але вось гэта замацавалася, і таму мы маем цяпер гэтае слова падкасцінг. Ну і вось ужо пасля 2003-2004 гадоў падкасты актыўна развіваліся за мяжой. А калі гаварыць пра беларускія падкасты, то, шчыра кажучы, інфармацыі пра іх не так шмат. Насамрэч, я не ведаю, які падкаст быў першым беларускім. Хто яго стварыў? Каця, магчыма, ты ведаеш. Таму што няма такой інфармацыі, ніхто яшчэ так сур'ёзна беларускія падкасты не даследаваў. Магчыма, хутчэй за ўсё, напрыклад, на факультэце журналістыкі, у інстытуце журналістыкі ёсць нейкія даследаванні на гэтую тэму, але у адкрытым доступе такіх няма, таму мы можам сведчыць толькі пра ўласны досвед і пра тое, што мы назіраем цяпер і бачым. І мы з Кацей, як прадстаўніцы падкастаў, можам трошкі расказаць пра сябе і пра тое, якія падкасты мы вядзём, і, ў прынцыпе, што з гэтага атрымліваецца. Каця, раскажы, калі ласка, пра свой падкаст.
Вітаю, мяне завуць Кацярына. Напэўна, храналагічна было б правільней, каб Наста пачала расказваць пра свой падкаст. Мой падкаст называецца «Кніжныя размовы», і гэта такое лагічны працяг майго кніжнага блога, інстаграм-блога, які называецца «Кніжныя размовы», так же ж, як і падкаст. І калі гаварыць пра гісторыю стварэння і чаму ўвогуле я дайшла да жыцця такога, кніжны блог мой быў рэакцыяй на ковід, таму што перад гэтым прыкладна паўгады я была удзельніцай і арганізатаркай такога кніжнага клуба, які мы сустракаліся ў невялікай кнігарні «Букашкін дом» на станцыі метро Маскоўская, можа быць, хтосьці памятае гэтую кнігарню. А пасля кнігарня спыніла сваё існаванне, мы ўсе сышлі на ізаляцыю, але была патрэба неяк ужо хацелася не проста чытаць, а штосьці неяк фіксаваць, і вось узнік блог. І адначасова з блогам я пачала думаць пра падкаст і думала пра яго 5 гадоў. Ось, і у весну я нарэшце яго стварыла. Калі каротка, то вось так. Выпускаў пакуль што 9, і вось што, напэўна, важна сказаць, што гэта не проста падкаст пра кніжкі, я вырашыла зрабіць яго такім больш вузкім, і пакуль што гэта дзіцячая і падлеткавая літаратура, таму што гэта тое, што я цяпер заглыбленая з двума дзецьмі, і тое, што мне цікава, і гэта менавіта беларуская дзіцячая літаратура, уласна беларускіх аўтараў і ў перакладах. І, магчыма, гэта абмяжоўвае пэўным чынам аўдыторыю, з іншага боку, мне цікава рабіць вось такі вузкі, нішавы прадукт, і хочацца выгаварыцца менавіта на гэтую тэму. Вось, а цяпер давайце Наста раскажа пра... Я пачала думаць пра свой падкаст прыкладна з таго ж часу, калі Наста пачала рабіць свой падкаст. А яшчэ мы сёлета высветлілі, што у нас дзень нараджэння падкаста ў адзін дзень, проста вось мой з'явіўся на 5 гадоў пазней. Так, мы выявілі, што Каця святкуе таксама дзень народзінаў падкаста, толькі мой быў створаны ў 2020 годзе, а Каця вось толькі сёлета. Мяне завуць Наста Карнацкая, я вяду некалькі падкастаў, але мой галоўны асноўны падкаст і першы, які ўласна быў створаны ў 2020 годзе, гэта падкаст «Белліт». Там я расказваю пра кнігі, якія чытаю. Доўгі час гэта было для мяне важным прагаворваць, што гэта першы беларускамоўны падкаст пра літаратуру. Цяпер ужо я гэта не так часта прагаворваю, але тым не менш такі факт ёсць. І гэта проста мой чытацкі дзённік, у якім я расказваю пра ўсе кнігі, якія чытаю. Калі Каця вось засяроджваецца на тым, што яна чытае сама ці з дзецьмі і дзецям, то я чытаю і сама, дзяцей у мяне няма, але тым не менш я чытаю дзіцячыя кнігі і дарослыя розных жанраў, то бок ўсё, што мне падабаецца, ўсё, што ўваходзіць у кола маіх зацікаўленняў, пра гэта я расказваю. Плюс таксама шмат гадоў, 8 ці амаль 9 гадоў я працавала ў Мінску ў кнігарні «Кніжная шафа», і з маёй калегай таксама Настай мы стварылі падкаст, які так і называецца «Кніжная шафа». Гэта быў падкаст, дзе мы, дзве супрацоўніцы такой невялічкай незалежнай кнігарні на Грушаўцы ў Мінску, расказвалі пра тое, як жыве наша кнігарня, таму што гэта такое вельмі спецыфічнае месца, у якім вельмі шмат наведнікаў абсалютна розных. Гэта людзі са сваімі гісторыямі, якія вельмі часта прыходзяць не толькі за кнігамі, а часам наогул не для таго, каб купіць кнігі. Яны часам прыходзяць проста, каб пагаварыць. Гэта людзі са сваімі гісторыямі, гэта людзі часам вясёлыя, часам дзіўныя. І вось мы расказвалі пра гэтых людзей, пра тое, што адбываецца ў нашай кнігарні, ну і таксама трошкі пра сябе. І зараз гэты падкаст пакуль што на паўзе, таму што я пераехала сюды, перастала там працаваць, моя калега таксама пераехала цяпер, і мы ўжо не можам запісваць падкаст у ранейшым фармаце і не ведаем, што з гэтым рабіць. Таму пакуль што «Кніжная шафа» на паўзе. Ну і таксама трэці мой падкаст, які літаральна нядаўна мы стварылі,
Гэта падкаст, які я вяду разам з Макарам. Макар вось тут таксама прысутнічае. Макар малады пісьменнік, у якога хутка выходзіць ужо другая кніга у выдавецтве Янушкевіч. І мы разам з Макарам записваем падкаст «З чаго пачаць», у якім мы гаворым на ўсе тэмы, якія нас цікавяць, на якія мы маем, як людзі трошкі рознага пакалення, розных поглядаў, і мы гаворым проста пра ўсе рэчы, якія нас цікавяць, мы маем кампетэнтнае меркаванне літаральна на ўсе тэмы. Таму я могу сказаць, што я маю ўжо такі вялікі досвед, багаты досвед запісу падкастаў, і таму мне вось цікава у Каці спытаць, з якімі цяжкасцямі ты сутыкнулася, калі пачала весці падкаст? Ці былі гэта цяжкасці нейкія ідэалагічныя, скажем так, ці было важна для цябе весці падкаст менавіта па-беларуску, разумеючы, што, магчыма, ты змяншаеш аўдыторыю, і ці былі ў цябе нейкія цяжкасці тэхнічныя? Гэта было маё пытанне. Я хацела цябе спытаць пра тое, як змянілася, ці змянілася ўвогуле вось гэтая тэхнічная частка за 5 гадоў. Але мне здаецца, што яна змянілася, бо калі я 5 гадоў таму пачала думаць, я нават прайшла курс пра падкастынг, і мне ўсё ж такі гэта падалося неяк занадта складана, плюс у мяне быў на той час 4гадовы вельмі актыўны хлопчык, і гэта быў ковід, і карацей, як бы думка засталася думкай. І калі ўжо сюды мы пераехалі, я пачала неяк больш так грунтоўна да гэтай тэмы звяртацца, але ўсё чакала, што хтосьці прыйдзе і вырашыць мае тэхнічныя пытанні, што я камусьці дэлегую, але сусвет мне неяк падказваў, што я мушу сама ў гэтым всім разабрацца. Калі я на пачатку года села і паглядзела там некалькі відэо на Ютубе, паслухала дасведчаных людзей, напрыклад, і ўсё аказалася не так страшна. Мне, напрыклад, больш за ўсё мне не хацелася займацца запісам і монтажом, і вось як пачысціць гук, як вось гэта ўсё зрабіць. Аказалася насамрэч, што ў нас ёсць ужо штучны інтэлект, і в прынцыпе ён можа гэта зрабіць больш-менш прыстойна, і я пайшла ўвогуле шляхам, мне здаецца, самым лёгкім, найменшага супраціву. Я записываю вось на свой планшет, тут ёсць GarageBand праграма. Хіба што мікрафон давялося купіць, мне муж падарыў. І вось, а пасля, гледзячы адпаведныя відэа на Ютубе пра то, як записываць падкасты, я пачула пра платформу, называецца она iphonic.com, і што туды можна проста заліць свой файл, і ён так параўняе гук, можа быць, зробіць не дасканала, але прыстойна. І вось я гэтай опцыяй карыстаюся, і аказалася, што ўсё даволі проста. Яшчэ адзін быў момант вырашыць, дзе ж хосціць падкаст, таму што ёсць нюансы, напэўна, там, калі ты ў Беларусі, калі ты тут, ёсць гэты момант. Яшчэ, і вось я кансультавалася з Настай яшчэ з некалькімі людзьмі, у выніку я ўсё ж такі зрабіла выбар на карысць гэта rss.com. Я так разумею, яны былі першыя, напэўна, не? Вось. Таму што ў іх проста ёсць опцыя льготны тарыф для некамерцыйных праектаў. Я папрасіла у каардынатаркі прадмовы у Лілі ліст у падтрымку, што я некамерцыйны праект, і што вось я чалавек, які проста хоча расказваць пра беларускую літаратуру. Я ім напісала, і яны мне вось арганізавалі, таму як бы за гэта трэба плаціць, і хацелася плаціць неяк вось як бы больш-менш прыстойныя такія сціплыя грошы, таму што я разумела, што да таго, каб дайсці да манетызацыі, у мяне яшчэ не хутка атрымаецца, проста таму што мне нават няма часу гэтым займацца. Вось, карацей, я сама сабе, напэўна, напрыдумвала раней жахаў, але калі сесці і разабрацца, то оно ўсё даволі проста. Вось раскажы, як ты пачынала, як ты вось гэтым всім монтажом займаешся, і як бы ці ёсць адчуванне, што цяпер вось увайсці ў падкасты стала прасцей? Насамрэч, сапраўды, за 5 гадоў змянілася шмат чаго, і вось Каця ўжо закранула тэму таго штучнага інтэлекту. Сапраўды, цяпер вельмі шмат рэчаў, у якіх ён можа дапамагчы, там нават банальна з вокладкамі, з генерацыяй апісанняў, хаця, ў прынцыпе, я, напрыклад, гэта раблю сама.
І я разумею, што вось тут мы ўжо закранулі пэўныя праблемы, з якімі сутыкаюцца беларускія падкасцеры. Гэта па-першае, ну, як бы мы, не маючы фінансавання, мусім займацца нейкімі тэхнічнымі праблемамі. І калі я толькі стварала ў 2020 годзе падкаст, я наогул не думала пра манетызацыю. Зразумела, калі ты пачынаеш рабіць гэта з думкамі пра манетызацыю, то хутчэй за ўсё добра гэта не атрымаецца, таму што мне падаецца, што падкасты гэта такая ўсё ж такі трохі нішавая справа, у якой у першую чаргу трэба рабіць тое, што табе падабаецца, і толькі тады ёсць верагоднасць таго, што ты не выгарыш і просто будзеш працягваць гэта рабіць не таму, што ў цябе ёсць нейкае фінансаванне, а таму, што ты любіш тое, што ты робіш, гэта цябе падтрымлівае. І стала лягчэй за гэтыя гады. Калі толькі я пачынала, я купіла сабе звычайны самы танны мікрафон петлічку, устаўляла яго ў ноутбук і так записывала. Потым мае сябры падарылі мне на дзень народзінаў мікрафон ужо трошкі больш прыстойны, і цяпер я маю наогул падкасцерскі мікрафон, з якім я часта бачу нейкіх сваіх любімых замежных падкасцераў. У мяне ёсць гукавая карта з ноутбукам, то бок ужо я магу записываць нават інтэрв'ю, і часам мы записываем падкасты на некалькі чалавек. То бок усё гэта развіваецца, адпаведна з развіццём падкаста ўсё гэта развівалася, але мне хочацца адразу, каб не палохаць людзей, якія, магчыма, хацелі б увайсці ў гэтую справу. Вам не патрэбен дарагі мікрафон для пачатку. Вы можете сапраўды записывацца. Зараз тэлефоны даюць неверагодную якасць гуку. Вы можете просто запісаць першыя падкасты на дыктафон тэлефона. І гэта будзе ўжо даволі якасна, а людзі, калі іх зачэпіць тое, пра што вы гаворыце, яны хутчэй за ўсё будуць вас слухаць далей. І ёсць падкасты, якія я слухаю дагэтуль, нягледзячы на тое, што у іх не надта добры гук. Але гук это важна, так, сапраўды, і ёсць падкасты, якія я перастала слухаць праз такі гук, бо яны не настолькі мяне зачапілі, каб я была гатовая перажыць гэты гук. То бок абсалютна не варта баяцца нейкага тэхнічнага боку. Гэта можа стаць невялікай перашкодай, сапраўды, калі, ну, такой перашкодай у вашай галаве, але калі вы будзеце разбірацца, сапраўды зараз просьма. Вось Кася прайшла курс па падкастынгу. У той час, калі я пачынала падкаст, хіба яны ўжо таксама былі, але я просто гугліла, я просто чытала артыкулы, спрабавала знайсці нейкую інфармацыю, так, і вось знаходзіла інфармацыю ад сваіх любімых падкасцераў з розных краінаў, і такім чынам мне вучылася, развівалася сама. Цяпер я ўжо магу там падтрымаць сваіх сяброў, якія таксама плануюць пачаць гэта зрабіць. Таму, калі, ну, наша тэма такая вельмі вялікая і маштабная пра тое, які наогул лёс беларускіх падкастаў у свеце і наколькі мы адрозніваемся ад сусветных маштабаў. І мне здаецца, што у нас пакуль што, ці пагодзіся ты са мной, гэта ўсё ж такі больш нішавая справа, нягледзячы на тое, што ўжо шмат людзей слухаюць падкасты, многія нават записваюць самі, але тым не менш падкасты застаюцца трошкі чымсьці такім маргінальным. Вось скажы, што асабіста для цябе падкаст? Гэта нейкая пляцоўка для самавыражэння. Ты зразумела, што табе мала там блога тэкставага. Ці для цябе гэта таксама магчымасць нейкага прафесійнага росту, ці ты проста любіш камунікаваць з людзьмі вось такім чынам? Я б сказала, што гэта усяго патроху. Гэта і працяг размовы, кніжных размоваў у інстаграм-блогу, таму што ўсё ж такі голасам ты можаш сказаць больш. Гэта нейкі іншы фармат, які, магчыма, камусьці таксама больш падыходзіць. Гэта і нейкая проста, вось, нават да канца складана сказаць, вось хацелася, і як бы хочацца расказваць пра кніжкі. Я, напрыклад, люблю расказваць пра кніжкі, ну, а тут можна не бегаць за кімсьці там за сябрамі і канкрэтна ім расказваць, а на больш шырокую аўдыторыю. Хаця мне здаецца, што аўдыторыя майго падкаста, яна як бы вось проста гэта частка аўдыторыі блога. Мне здаецца, што не наш, можа хтосьці ёсць з тых, хто не чытае, але слухае, але мне здаецца, што гэта прыкладна ты ж самыя людзі. Таму мне падабаецца расказваць, я бачу гэта лагічны працяг, і вось мне хочацца падкаст пра літаратуру па-беларуску у нас ужо ёсць. Мне хочацца пагаварыць пра дзіцячую літаратуру, таму што у мяне, ну, можна сказаць, сэрца за яе баліць, і каб яна развівалася, вядома, трэба чытаць кніжкі, купляць кніжкі, але пра іх яшчэ трэба і гаварыць. І вось мне хочацца гаварыць пра дзіцячыя кніжкі па-беларуску, якімі б хацелася іх бачыць, якія яны ёсць цяпер, параўноўваць іх з
замежнымі кніжкамі. І я збольшага кажу пра вартыя кнігі, але часам даводзіцца казаць пра тое, што, напрыклад, выдаецца цяпер дзяржаўнымі выдавецтвамі, і тое, што у маім уяўленні ў 21 стагоддзі ўжо не мусіць прысутнічаць у беларускай літаратуры і, в прынцыпе, ў любой літаратуры. Таму, вось так, магу вярнуць гэтае пытанне табе. І што для цябе падкаст? Паколькі я працую ў кніжнай сферы, я працую ў выдавецтве Янушкевіч у кнігарні «Кнігаўка», для мяне гэта вялікай часткай гэта і прафесійны рост, таму што ёсць магчымасць гаварыць і пра тыя кнігі, якія мы выдаём, і гэта нейкая такая, у мяне ёсць легальная магчымасць рэкламаваць нейкія нашы кнігі, але пры гэтым я ўсё па-ранейшаму застаюся аб'ектыўнай, то бок калі нейкая кніга, якая выйшла ў нашым выдавецтве, мне не падабаецца, я так і скажу пра гэта, бо не ўсе кнігі, якія мы выдаём, абавязаныя мне падабацца. І таксама для мяне гэта, вось як ты выдатна сказала, каб не хадзіць за кожным чалавекам і не расказваць яму пра кніжкі, для мяне гэта стала магчымасцю гаварыць адразу для ўсіх. Таму што многія, зараз такі час, калі мы знаходзімся ў розных краінах, ужо не так проста пагаварыць нават з сябрамі пра кнігі. І таму даводзіцца гэта рабіць хаця бы такім чынам. І для мяне гэта вельмі важна, што ёсць магчымасць камунікацыі з людзьмі. Дзякуючы падкасту я пазнаёмілася з вялізнай колькасцю людзей. У мяне аказалася проста неверагодная колькасць людзей па ўсім свеце, якія слухаюць падкаст, і яны прыязджаюць да нас у Кнігаўку ў Варшаву. Прывозяць нейкія падарункі, і гэта неверагодна прыемна, таму што я разумею, што сфарміравалася нейкае такое кам'юніці, і калі б мы ўсе разам былі па Беларусі, гэта была б цудоўная вялікая сходка, мне здаецца, што можна было паклікаць усіх гэтых людзей, арганізаваць такое мерапрыемства. І мне падабаецца, што праз падкаст таксама у мяне атрымалася завесці сувязі з замежнымі падкастамі. І вось тут узнікае трошкі моўны бар'ер, пра які я таксама хацела з табой пагаварыць. Моўны бар'ер адносна таго, што калі людзі глядзяць відэа на Ютубе, зараз лёгка можна ўключыць субтытры, і вы зразумееце любое відэа. Калі вы чытаеце артыкулы ў інтэрнэце, вы таксама можаце перакласці іх з дапамогай Google Translate, напрыклад, і зразумець все, што там напісана. Падкасты не маюць такой опцыі, то бок, магчыма, хутчэй за ўсё, штучны інтэлект можа перакласці падкаст, але нейкай такой убудаванай пакуль што там няма, і мы застаемся як быццам бы ў сваёй бурбалцы, і беларускія падкасты не могуць паслухаць людзі з іншых краінаў. І таму, калі мы гаворым пра беларускія падкасты на фоне нейкіх сусветных трендаў, пра нас проста не ведаюць, тому што мала хто ведае беларускую мову ў свеце. Падкасты па-англійску могуць слухаць людзі ў розных краінах, і таму як быццам бы ў іх больш магчымасцяў для развіцця. Вось як ты думаеш, ці працягнем мы заставацца ў такой бурбалцы выключна праз нейкі гэты моўны фактар? Што пра нас проста не ведаюць, таму што беларускую мову мала ведаюць і не слухаюць. Слухай, я не супраць заставацца ў бурбалцы. Мне утульна, і я бачу у гэтым пэўную сваю місію і пакліканне, і нейкае... Просто я працую на сваю бурбалку. Вось мне ў ёй камфортна. Яна такая, можа быць, хацелася б, каб яна была большая, але даволі акрэсленая, і я разумею, што я раблю, чаму я раблю, і што я гэта буду рабіць па-беларуску. Я не разглядала, в прынцыпе, варыянтаў рабіць гэта на нейкіх іншых мовах. І гэта было яшчэ, калі я стварала блог. Пра кніжкі я чытаю даўно і люблю пра іх гаварыць даўно, але калі я думала пра блог, я не разумела, рабіць яшчэ адзін кніжны блог па-расейску, каму гэта трэба? І вось толькі калі, напрыклад, я дайшла да беларускамоўнасці ў сваім жыцці штодзённым, з'явіліся дзеці, з якімі я стала чытаць кніжкі па-беларуску, для мяне гэта, вось яно мусіць быць так. І яно працуе, вось там, блогу 5,5 гадоў, і я бачу, ён ужо стаў часткай майго жыцця. Гэта вось проста частка мяне, это вельмі натуральнае штосьці. Мне здаецца, што падкаст так же ж сама ён будзе. У мяне няма амбіцыі захапіць нейкую гіганцкую аўдыторыю, ці нават у блог неяк так моцна раскруціць. Хаця час ад часу я на рэкламу ставлю кніжкі, але это хутчэй з-за таго, што цяпер праселі прагляды ў інстаграме, і проста каб зрабіць сабе
сабе крышачку больш заўважная, і прыходзяць людзі, яны застаюцца, яны проста раней не бачылі, я так разумею. Вось, таму хутчэй за ўсё мы будзем заставацца ў гэтай сваёй бурбалцы. З іншага боку, ну вось ёсць краіны Літва, таксама маленькая, і мова складаная, якую нам, можа быць, жыхары Латвіі зразумеюць, але мы ж слухаем украінскія падкасты. Я думаю, што украінцы могуць слухаць нашыя падкасты без праблем, і это ўжо вось якая аўдыторыя. І, в прынцыпе, рускамоўныя людзі, я думаю, што калі напружацца, калі ім вельмі будзе цікава, яны могуць паслухаць і зразумець. Вось, таму я прабіла нейкі вось такі прадукт для сябе і проста бачыла ў гэтым нейкую такую, мэту. Ось, таму я проста нават не думала. Хаця, можа быць, ты зробіш яшчэ адзін падкаст пра беларускую літаратуру па-англійску. Насамрэч, вось Каця так добра гэта падсумавала, што нам трэба пашыраць нашу бурбалку, а не спрабаваць увайсці ў іншую. І калі вось разглядаць беларускія падкасты на фоне сусветных нейкіх трендаў, мне здаецца, што нам варта слухаць іншыя падкасты, калі ёсць магчымасць слухаць падкасты на іншых мовах. Я слухаю даволі шмат падкастаў літаратурных і польскіх, і па-руску, і па-украінску, і па-англійску. Я слухаю падкасты на тых мовах, якія мне даступныя. Зараз спрабую слухаць падкасты па-венгерску, пакуль што мала што разумею, але я вельмі люблю венгерскую літаратуру. І мне падаецца, што нам варта, напрыклад, пераймаць нейкія ўзоры таго, як можна рабіць падкаст, то бок нейкія фарматы, пра што, якім чынам можна гаварыць пра кнігі, асабліва калі гэта кніжныя падкасты, там замежныя, сапраўды маштабныя, сапраўды вялікія. І мне падаецца, што вось наша судакрананне з гэтай сусветнай бурбалкай, яно павінна адбывацца вось у такім фармаце, таму што сапраўды, пакуль мы гаворым пра сваю літаратуру на сваёй мове, і нават калі не пра сваю, але тым не менш на сваёй мове, мы мала цікавыя гэтаму свету, але мы таксама як прадстаўнікі гэтай вось вялікай падкаст-супольнасці, скажем так, просто мы гаворым на сваёй мове. І ў мяне быў прыклад, калі я слухала адзін рускамоўны падкаст, які вялі дзве дзяўчыны з Казахстану. Гэта быў літаратурны падкаст. Яны вялі яго па-руску, і з цягам часу у іх паступова ў падкасці пачынала з'яўляцца ўсё больш казахскай мовы. І яны спачатку рабілі нейкія калабарацыі з мясцовымі кнігарнямі. То бок прыходзіла нейкая кнігарня, якая там купляла ў іх рэкламу, і на 5-10 хвілін дзяўчаты расказвалі пра кнігі па-казахску. Я слухала гэта, я нічога не разумела, часам у іх там нейкія праскоквалі рускія словы, але збольшага я не разумела літаральна нічога, але я працягвала іх слухаць, таму што разумела, што зараз гэта скончыцца, і далей я пачую знаёмую мову. Але з цягам часу казахскай мовы ў іх выпусках станавілася ўсё больш, і наколькі я ведаю цяпер, яны цалкам па-казахску гавораць, і я перастала іх слухаць, але гэта быў той момант, калі я перастала слухаць падкаст з вялікай асалодай і з радасцю і з удзячнасцю ім за тое, што яны зрабілі гэта, што яны не пабаяліся, бо ведаючы, што нават у Казахстане у іх была б вялікая рускамоўная аўдыторыя, плюс гэта аўдыторыя была б і з Расіі, з Беларусі, з Украіны, з іншых краінаў, дзе ведаюць рускую мову, яны не пабаяліся перайсці на гэты крок, разумеючы, для чаго яны гэта робяць. І мне падаецца, што з беларускімі падкастамі такая ж самая гісторыя, і мы можам не абмяжоўваць сябе ў чытанні рускамоўных кніжак. Ніхто нам не забароніць гэтага, таму што гэта таксама мова умоўна нашай краіны, мы ведаем яе, мы можам на ёй чытаць. Мы можам чытаць кнігі на іншых мовах, якія мы ведаем, але расказваць пра іх людзям на той мове, на якой мы гаворым, якой мы карыстаемся ў жыцці. Таму мне здаецца, што вось падкаст, ён дапамагае нам будаваць нейкую супольнасць вакол нас, і пашыраць праз падкаст нейкія кнігі, якія, магчыма, людзі б ніколі ў рукі не ўзялі, калі гэта нейкая замежная кніга. І таму мне б хацелася пагаварыць трошачкі пра перспектывы, але як мы ўжо трохі гэта закранулі, што, ў прынцыпе, няма амбіцый нейкіх выходзіць на сусветны маштаб, пераводзіць падкаст на нейкія іншыя фарматы, у сэнсе там паралельна запусціць падкаст па-англійску, напрыклад. Гэта, канешне, ў ідэале было б цудоўна, але няхай гэтым зоймуцца людзі, якія зробяць гэта больш кампетэнтна ў плане мовы, напрыклад. Таму як ты уяўляеш вось наогул перспектыву свайго падкаста? Ці ёсць у цябе ў планах штосьці? Вось у цябе ёсць нейкія фарматы, якія ты цяпер расказваеш, нейкія падборкі кніг на пэўныя тэмы рыхтуеш? Ці плануеш ты, напрыклад, супрацоўніцтва з нейкімі
пісьменнікамі, пра якіх ты расказваеш, ці, магчыма, з чытачамі, слухачамі? Вось раскажы пра нейкія перспектывы свайго падкаста. Што ты бачыш? Я б, напэўна, яшчэ хацела у працяг пытання пра тое, што мне дае падкаст, адзін момант адзначыць. Гэта пэўная сувязь з тымі, хто цяпер у Беларусі, і частка маіх сяброў, якія слухаюць, у якіх, дарэчы, дзеці ўжо падгадаваліся, ім вось гэтыя все кніжкі не так актуальныя, яны кажуць, што гэта дае эфект прысутнасці, вось быццам бы на кухні пагаварылі пра кніжачкі, і гэта такая сувязь. Я бачу і па блогу, і па падкасту. Па-першае, мая аўдыторыя, больш за 50%, яна ў Беларусі. І моя такая місія, задача расказваць, вось мы падзеленыя цяпер, частка кніжак выходзіць там, частка кніжак выходзіць тут. Вось расказваць пра гэтыя кнігі, я бачу, што гэта запатрабавана. І плюс яшчэ, напэўна, расказваць пра кніжкі, якія выходзілі калісьці даўно, але яны ўсё ж такі былі, і таксама людзям, якія зацікавіліся гэтай тэмай не так даўно, для іх гэта таксама новая карысная інфармацыя. Таму я бачу вось такое рэчышча, бачу развіццё падкаста. Ну вось у мяне тэмы для першых, напэўна, 10, а то і больш выпускаў. Я год таму іх распісала ўсе для сябе. І цяпер яны яшчэ не вычарпаныя да канца. То бок мне пакуль што мне хочацца нагаварыцца самой. То бок у мяне вось быў першы выпуск пра эміграцыю і адаптацыю на новым месцы, што для дзяцей наших вельмі было. У мяне ёсць выпуск пра татаў у беларускай дзіцячай літаратуры, пра стасункі братоў і сясцёр, пра місію паклікання, пра ўжо не прыгадаю што, але гэтых тэмаў яшчэ больш. Хочацца пагаварыць пра хваробы, пра інклюзію, пра смерць, пра, напрыклад, нават вёску у сучаснай дзіцячай літаратуры беларускай, вось якая яна ёсць, якой яна была раней, якая яна цяпер, і ці трэба гэтая тэма, пра горад у сучаснай дзіцячай літаратуры. Я думаю, што я яшчэ цягам году буду сама з сабой размаўляць. А пасля можна гаварыць ўжо з пісьменнікамі, напрыклад, глядзець на іх творчасць неяк так больш комплексна, як змянялася, як развівалася. Можна гаварыць пра супрацу. Калі гэта дзіцячая літаратура, то часта гэта такія творчыя тандэмы мастакоў з аўтарамі. Вось ёсць прекрасны тандем Надзеі Ясмінскай з Кацярынай Дубовік, і той жа ж Надзеі з Святланай Міхалап, ці Ганна Янкута і Лілія Давыдоўская. Можна вось пра гэта гаварыць. Можна гаварыць з ілюстратарамі. І гэта таксама цікава, вось гэта сусвет стварэння ілюстрацыі да дзіцячай кнігі. Крышачку пакуль што мяне ў гэтым всім пужае тэхнічны бок. Вось што там куды вставіць, каб паралельна запісаць. Вось. Але я думаю, што пакрысе я адаптуюся да гэтай думкі, і можна пасля рабіць нейкія выпускі і пра літоўскую дзіцячую літаратуру, ці з дзіцячымі літоўскімі аўтарамі. Варыянтаў шмат, але я бачу ўсё адно, што гэта будзе адбывацца па-беларуску з такім фокусам на нас. Ну вось Катя добра сказала пра тэхнічны бок. Мы ўжо высветлілі, што гэта тое, чаго не варта баяцца. І нават калі на некалькіх чалавек запісваць не так страшна. І ты цудоўна адзначыла, што ў цябе ёсць ужо там падрыхтаваны нейкі спіс тэмы. Мне здаецца, ну і што ты яшчэ год наперад можаш размаўляць сама з сабой. Мне здаецца, што ён будзе толькі папаўняцца, таму што чым больш... Вось я слухаю Кацін падкаст з вялікім задавальненнем, таму што я вялікая фанатка дзіцячай літаратуры. У мяне пакуль няма для каго яе чытаць і з кім, то я чытаю яе для свайго ўнутранага дзіцяці і атрымліваю неверагодную асалоду, і сумую, што я не магу чытаць столькі дзіцячых кніг, таму што мне і для сябе, і па працы ўсё ж такі трэба больш чытаць нешта дарослае. І таму я з задавальненнем слухаю падкаст Каці, каб нешта, што я даўно ўжо адкладвала, але і былі такія кнігі, якія я даўно адкладвала, марыла прачытаць іх, усё ніяк не даходзілі рукі, але паслухаўшы цябе, я пайшла і прачытала. І гэта вельмі важна. І вось слухаючы Кацю, я разумею, як шмат тэм, пра якія яшчэ хочацца пагаварыць, як быццам бы яны невычарпальныя. Таму, калі ў мяне пытаюцца, адкуль ты бярэш столькі тэм для падкаста?
Я хочу сказать, ребята, дайте мне больше часу, а тэмы я знайду. То бок, ну, больш пытання стаіць у тым, што не шмат часу на сам запіс, на монтаж, на гэта ўсё, таму што паколькі, як я разумею, ты ўсё гэта робіш сама, і я ўсё гэта раблю сама, у нас няма ніякага чалавека, які б зрабіў нам монтаж выпускаў, таму гэта таксама ўсё займае час, і вось таксама з такіх, мабыць, рэчаў, якія б мне калі-небудзь хацелася б аддаць на аутсорс, але потым я разумею, што а як? Я пазбаўлю сябе там пары гадзін медытацыі, бо монтаж падкаста для мяне такая медытацыя своеасаблівая. І калі гаварыць пра вось нейкія перспектывы, якія я бачу у свайго падкаста, у свайго асноўнага падкаста «Белліт», то мне вось акурат той момант, калі я нагаварылася сама, і я разумею, што я магу бясконца працягваць проста расказваць пра тыя кнігі, якія я чытаю. Гэта тэма ніколі не скончыцца, таму што я чытаю кнігі рэгулярна. І у мяне, ну, не так часта выходзяць нейкія тэматычныя выпускі, вось як у такога кшталту, як у Каці. Але цяпер мне б хацелася гаварыць з людзьмі, і калі я пераехала ў Варшаву, мне здавалася, што вось яно, гэта было амаль 2 гады таму. Я думала, што ну ўсе ж пераехалі, ўсе навокал, яны ж цяпер побач у даступнасці, гэта ў Беларусі складана з кімсьці размаўляць, хтосьці, можа быць, і баіцца. Але тут, ну я ж магу развярнуцца цяпер, але зноў жа прыходзяць тыя праблемы, што это трэба знайсці час, каб все супала, нейкія тэхнічныя магчымасці, і гэта ўсё адкладваецца. Таму вось для мяне ў вялікія такія мары для падкаста гэта больш размоваў з людзьмі. Я калісьці яшчэ ў Беларусі запускала такі падпраект у маім падкасці, які называўся «Яны сярод нас», і мне хацелася акурат гаварыць і з аўтарамі, і з ілюстратарамі, і з, можа быць, кніжнымі рэдактарамі, вярстальшчыкамі, то бок з усімі людзьмі, якія так ці інакш у выходных дадзеных кнігі з'яўляюцца, і вы бачыце гэтых людзей. Яны не толькі пішуць кнігі, яны наогул дапамагаюць кнізе нарадзіцца, з'явіцца. Мне вельмі хацелася гаварыць пра гэта. У мяне наогул было проста... У меня есть файлы, які я записываю ідэі для подкаста, і я туды часам заходжу, лаўлю панічную атаку і выходжу, таму што там вельмі шмат ідэй, якія б хацелася рэалізоўваць. Таму, зноў жа, калі вяртацца да тэмы сусветных нейкіх трендаў, так шмат нашага, пра што хочацца расказаць, што як быццам бы і няма нейкай такой нагоды неяк камунікаваць з падкасцерамі з іншых краінаў, штосьці рабіць нешта, ну, такое сумесна, але ты хочаш... Я хочу спытаць, вось калі ўжо тады канкрэтна гаварыць пра прыклады замежныя, вось у цябе ёсць прыклады, вось як бы яшчэ можна было сваё зрабіць, бо тое, што я кніжнае слухаю, калі яно мне падабаецца, яно такое даволі класічнае па форме. Я, напрыклад, люблю падкасты BBC, там ёсць у них Books and Authors, і ёсць, напэўна, проста Book Club. Ось там класічна запрашаюць аўтара, яго распытваюць, ну хіба што, можа быць, пытанні з усяго свету прыходзяць. Ось. І я разумею, што ну, як бы, мне гэты фармат, як слухачцы са стажам падкасту, ну, в прынцыпе, чаму падкаст? Чаму я там не на Ютубе блог завяла іх і так далей. То бок, гэта той фармат, які мне самой падабаецца, які мне комфортны, зручны, мне відэа незручныя амаль не гляджу, няма часу на гэта. Вось. І калі я шукала нейкія дзіцячыя падкасты, ну, англамоўныя, яны ўсе даволі, ну, я не знайшла нейкага прыкладу такога, які б мяне захапіў, мне б хацелася рабіць вось, ну, то бок я адчула, што я вось не дацягваю і да гэтага імкнуцца. Можа быць, з-за таго, што яны проста гавораць пра свае кнігі, а я хачу гаварыць пра свае кнігі, і ну, тут я неяк не адчула. Вось, ну, фарматы інтэрв'ю зразумела, але, можа быць, ёсць нейкія такія зусім новыя тренды, я проста не ведаю. Вось. Вось ты сказала, і я задумалася, што сапраўды, як быццам бы у замежных падкастах таксама няма, ну, не тое, каб шмат нейкай разнастайнасці, але гэта сведчыць толькі пра тое, што ёсць нейкія фарматы, якія выпрацаваліся, якія працуюць, і людзі імі карыстаюцца. З такіх, ну, больш дзіўных фарматаў, шчыра кажучы, я часцей больш люблю слухаць не сола-падкасты. Вось мы з табой вядзём сола-падкасты, мы проста самі сабе там штосьці нагаворваем у мікрафон. Але як толькі ў маім падкасце з'явілася такое адгалінаванне, як кніжны клуб «Анягош», дзе я разам са сваімі сябрамі з Настай і Сярожам гавару пра кнігі, я пабачыла, наколькі гэта атрымала
вялікі водгук у аўдыторыі, людзі сапраўды з вялікай асалодай слухаюць падкасты, дзе гавораць некалькі чалавек, і я зразумела, што 2-3 чалавекі для мяне гэта выдатны фармат, і калі толькі я пачынала свой падкаст, шчыра кажучы, яшчэ да таго, як я яго стварыла, я хацела весці падкаст з кімсьці. Першапачаткова я планавала знайсці якога-небудзь суразмоўцу, чалавека, з якім я змагу гаварыць пра кнігі, з якім мне будзе цікава і з якім у нас атрымаецца нейкая сувязь, можа быць, цікавая, нават калі мы будзем чытаць абсалютна розныя кнігі. У выніку потым гэта ў мяне атрымалася, але не ў літаратурным падкасце, а ў нашым з Макарам падкасце, дзе мы проста вось 2 чалавекі, якія гавораць. Але вось мне б хацелася такі ж самы фармат, толькі пра кнігі. І ў выніку я пачала записвацца адна, а потым мае сябры раптам зразумелі, што нам таксама падабаецца. І так узнік фармат КК Аня Гош, і так узнік падкаст «Кніжная шафа», калі моя калега Наста, слухаючы мае падкасты, падышла да мяне і сказала, што, а можа быць, давай зробім сумесны падкаст пра нашу кнігарню. І, то бок, людзі як быццам бы натхніліся гэтым. І вось самы банальны фармат, калі проста 2 чалавекі, 3 чалавекі гавораць пра кнігі, ён як быццам бы працуе найбольш. Так, і асабліва, калі гэта 2 чалавекі, якія захоплены сваёй справай. Вось пра дзіцячыя ты гаворыш, замежных я асабліва не шмат слухаю. Я слухаю рускамоўны дзіцячы падкаст, які называецца «Экспекта патронум». Там 2 дзяўчыны записываюць шыкоўны падкаст пра кнігі, таму што яны гавораць пра выдатную дзіцячую літаратуру, акурат пра літаратуру з такімі тэмамі, вось ты сказала, што ў цябе ёсць у планах і пра смерць, і пра хваробы. Вельмі табуяваныя тэмы ў літаратуры, як чалавек, які працуе ў кнігарні, які шмат гадоў працаваў у кнігарні, я ведаю, што бацькі супер неахвотна пра гэта гавы. Так, все, кніжка пра смерць адразу не, нам такое не трэба, у нашым жыцці такога ніколі не здарыцца. А потым яны не разумеюць, што рабіць з дзецьмі, у якіх памерла там бабуля у малым узросце, хамячок, так, вось самага банальнага. І таму вось такія самыя простыя падкасты, якія проста закранаюць, не баяцца закранаць такія тэмы інклюзіўнасці, тэмы, вось гэта ўсё. Год таму, калі пачынала 1,5 гады таму думаць, я думала пра фармат суразмоўцы, у мяне нават была кандыдатура, і мы разам гэтыя тэмы прыдумвалі з Паўлінай Скурко. І мы і так, калі сустракаемся, мы адразу пра кніжачкі, але проста гэта было і тэхнічна складана, і у нас у абедзвюх такі лад жыцця, што неяк сінхранізавацца вельмі складана. І вось, напэўна, гэты б фармат, і вось менавіта з Паўлінай я паспрабавала. Вось проста зараз ты пачала казаць пра дуэты падкастарныя, я подумала, што так, я думала пра гэта, пасля все ж таки зразумела, што трэба пачынаць сола, а пасля ўжо паглядзім. Сапраўды, потым мне здаецца, што магчыма твае сябры таксама падцягнуцца. І я люблю таксама з нейкіх падкастаў, дуэтных падкастаў літаратурных, ёсць цудоўны украінскі падкаст, які называецца «Наразі без назвы». Яны кожны выпуск абмяркоўваюць тое, што нам варта ўжо было прыдумаць назву для падкаста, але пакуль што без. І гэта дзяўчаты таксама цудоўна гавораць пра літаратуру з велізарным літаратурным бэкграундам, і гэта проста прыемна слухаць. То бок, вось для мяне асабіста мой любімы фармат гэта 2 чалавекі, і сапраўды пакуль што нічога такога, мне хочацца неяк эксперыментаваць, мне хочацца, не ведаю, вось то, чаго я не чула ў нейкіх падкастах сваіх любімых, нейкіх уключэнняў прамых з месцаў падзей. То бок, я калісьці, калі уручалася прэмія Гідройца, я адразу пасля ўручэння прэміі Гідройца, я памятаю, тады насела на спадара Змітра Бартосіка, каб ён мне расказаў, што ён адчувае з нагоды прэміі Гідройца, на Ганну Янкуту, всіх, хто быў лаўрэатам, то бок нейкі такі радыйны фармат трошкі вяртаць у падкасты, каб, вось гэта тое, што мне таксама хочацца рабіць больш, менавіта каб людзі маглі пачуць, бо дзе яны яшчэ пачуюць галасы жывых літаратараў, не ў такім фармаце інтэрв'ю, размоўці нейкае відэа на Ютубе, а менавіта ў такім вось жывым лайв-фармаце з жывымі эмоцыямі. Вось там чалавек толькі што атрымаў прэмію Гідройца, напрыклад, і тут я з мікрафонам на яго, і ён ўсё ж можа і глупствы нейкія сказаць, а потым запытваць у мяне Наста, я там нармальна ўсё сказала? Я яшчэ подумала, што і гэта таксама была думка, якая кудысьці сышла на такі задні план. Я нават пачынала думаць пра падкаст разам з сынам.
але ну, ці з кімсьці з дзяцей падлеткаў, хто любіць чытаць, і вельмі цікава просто, это, дарэчы, тое, што я рэгулярна, напэўна, звяртаю увагу, што як бы уласна тэксты, прачытанне тэкста з гэтага ўсё пачынаецца, бо пасля ты абмяркоўваеш гэту кнігу з дзецьмі, ты жывеш з ёй, і магчыма не адразу, але праз нейкі час ты неяк пачынаеш абмяркоўваць гэтыя тэмы, магчыма штосьці балючае абмеркаваць, што складана сказаць пра самога сябе, але ну, вось было б цікава паспрабаваць з дзецьмі, ну, дзяцей знайсці, ну як дзяцей, такіх 10+, вось, якія б яшчэ і не саромеліся, але, дарэчы, быў расійскамоўны, ёсць такі, там, з дзеткамі, але ён быў не зусім пра літаратуру, а пра розныя штукі, такія ўвогуле забыла. Вось, ну гэта вось яшчэ адзін варыянт. Магчыма, гэта не ўсе выпускі рабіць там раз на там, некалькі месяцаў, штосьці такое, паслухаць дзяцей, што яны думаюць пра гэтыя кнігі. Я памятаю, што быў падкаст, у якім дарослыя запытвалі ў дзяцей, што вы думаеце наконт той ці іншай кніжкі, і дзеці, там называўся ўзрост дзяцей, ну, у залежнасці ад узросту, зразумела, там мяняўся слоўнікавы запас дзіцяці, але тым не менш гэта было так непасрэдна, бо мне, нават працуючы ў кнігарні, вельмі не хапае дзіцячых водгукаў на кнігі, таму што я рэгулярна чую дарослых, якія прыходзяць у кнігарню, расказваюць, вы мне параілі цудоўную кнігу, а параіце яшчэ штосьці, а я хачу чуць водгукі на дзіцячыя кнігі ад дзяцей. Гэта вось вельмі, таму мне здаецца, калі так, і таму вось калі раптам у падкасці Каці з'явіцца такая рубрыка, мы будзем усе чакаць, калі раптам у вас ёсць дзеці, якія хацелі паўдзельнічаць у падкасці, так, то, ну, таму што дзецям таксама важна гаварыць пра літаратуру. І яшчэ ў мяне была думка адносна таго, што вось мы так шмат гаворым пра камунікацыю, што як быццам бы падкасты ўжо перасталі быць проста нейкім медыа для атрымання інфармацыі, яны сталі, па-першае, для нас з табой крыніцай нейкага росту. Ты хочаш, магчыма, прачытаць яшчэ больш нейкіх цікавых кніг, каб пра іх расказаць. Гэта як бы карысна для цябе і для чытача. І ці ёсць у цябе, вось, я так разумею, што ўжо трэба нам набліжацца да завяршэння, ці ёсць у цябе нейкая парада для чалавека, які хоча ствараць падкаст, няважна на якую тэму, абсалютна неважна, літаратурная ці не літаратурная, што б ты параіла вось як чалавек, які столькі гадоў думаў над тым, каб пачаць падкаст, і ўсё ж такі яго пачаў, і аказалася, што это не страшна. Я параіла падумаць перад тэхнічным бокам проста пра тэмы. І гэта, дарэчы, не толькі моя парада, это все гэтыя відэа на ютубчыку, там кажуць, вы прыдумайце першыя хаця б 4 выпускі і запішыце іх, каб было вось такое нейкая нарыхтоўка наперад. Я параіла там штук 10, можна нават болей, накідаць тэмы, распісаць іх хаця б мінімальна, і гэта будзе даваць адчуванне нейкай упэўненасці. Магчыма, вы не скарыстаецеся гэтымі тэмамі ці не адразу, але яны ў вас будуць. Ну, а пасля тэхнічны бок вывучыць, таксама, можа быць, пагаварыць з кімсьці, ну, як бы, ён, як мы ўжо сказалі, ён вырашаецца дастаткова хутка. Вось, я бачу, як бы, першым пунктам гэта проста так для сябе дакладна уявіць, што я хачу расказваць, не проста я хачу вось так. Хаця, можа быць, бывае фармат чыста так, за жыццё пагаварыць. Вось. Але калі гэта нейкая канкрэтная тэма, то мне здаецца, што трэба мець ўжо сцэнары гатовыя для першых выпускаў. Тады пачынаць. Так, сапраўды, я б таксама далучылася, што тэхнічнага боку баяцца абсалютна не варта. І, ну, можна знайсці людзей, якія вам падкажуць, калі што можна пісаць. Я заўжды адгукаюся. Мне, ну, часам пішуць незнаёмыя людзі, пішуць у Інстаграм проста, каб я ім штосьці падказала, параіла. Гэта, ну, для мяне, наадварот, я радуюся, калі з'яўляецца больш беларускіх падкастаў. І тут Павел у пачатку паіранізаваў, та сапраўды, каб гэта быў лес падкастаў. І таксама наконт размоўных падкастаў не баяцца, што, можа быць, у вас няма пра што пагаварыць, але ў вас ёсць чалавек, з якім вы рэгулярна гаворыце, і вы разумееце, што з гэтага можа стварыцца падкаст. Ёсць некалькі падкастаў, якія я слухаю, якія гавораць проста ні пра што. Это проста 2 чалавекі, якія расказваюць, а я зрабіў рамонт, і вось я раблю рамонт, і у яго там некалькі падкастаў рамонт. Але ён цікавы чалавек, і мне цікава яго слухаць. Таксама я параіла б вам пачытаць трошкі пра, як гэта сфармуляваць,
пачытаць трохі пра розныя фарматы, якія ёсць у падкастах, і паспрабаваць розныя фарматы. То бок, магчыма, вось вам акурат не зойдзе сола-фармат, але пры гэтым вы з кімсьці, ну, вось вы, калі вы адзін за мікрафонам, вы не ведаеце, як вам напісаць сцэнарый на столькі сторонак, каб з гэтага атрымаўся выпуск. Але раптам заходзіць ваш сябар, і вы разумееце, што вось вы ўжо 2 гадзіны прагаварылі пра кнігі. І, магчыма, вам трэба ў гэты бок рухацца. То бок, калі ёсць разуменне, што вам хочацца запісваць падкаст, проста паспрабаваць розныя фарматы. Гэта абсалютна не страшна, і не абавязкова купляць дарагі мікрафон, як я ўжо сказала, але, ну, паступова трэба развівацца. Вось, так што высновы, ну, беларускіх падкастаў шмат, і я пакуль мы з Кацей перад выпускам абмяркоўвалі то, якія мы падкасты слухаем, я зразумела, што так, параўноўвалі кастбоксы, сапраўды, і я чую нейкія назвы, якія я ведаю, Каця чую нейкія назвы вядомыя, але пры гэтым ёсць тыя, якія мы не ведаем, мы абменьваліся гэтым. Ну, то бок, падкастаў шмат, і мне вельмі падабаецца, што іх шмат на любыя тэмы, і мне падаецца, што большасць падкастаў, якія я слухаю, не літаратурныя падкасты. Бо як быццам бы я раблю літаратурны падкаст, мне літаратурнага контенту дастаткова, але мне хочацца, ну, сам фармат я люблю, і я слухаю проста падкасты пра ўсё. Так што лёс, ну... Так, не, ну, у мяне ёсць манетызацыя, у мяне ёсць Patreon, і, ну, таксама доўгі час у мяне проста рукі не даходзілі, гэта ж трэба сесці разабрацца, як гэта рабіць. А потым я гэта наладзіла, і Patreon — гэта велізарная падтрымка. Проста ёсць людзі, якія данацяць табе, каб слухаць цябе, і ім падабаецца тое, што ты робіш, а яны хочуць, каб ты гэта працягвала рабіць. І гэта найлепшая манетызацыя, найлепшая падтрымка. Ну, гэта нашмат лепш, чым, не веду, атрымліваць нейкія гранты, нейкія фінансаванні ад кагосьці. Тут ты не залезеш ні ад кога, і нават калі я 7 месяцаў не записывала падкаст пасля выхаду з Акрэсціна, людзі ўсё роўна працягвалі мяне падтрымліваць, бо мелі надзею на тое, што я аднойчы вярнуся, і так і атрымалася, я вярнулася. Таму таксама яшчэ адна парада: не баяцца, што раптам вы не зможаце записываць выпускі нейкі час. Ваша аўдыторыя вас дачакаецца, і не трэба баяцца гэтага, што вось усё, мяне перастануць слухаць. Некаторыя людзі заходзяць раз на 5 месяцаў, яны слухаюць усё, што выйшла, і знікаюць. І таму ім не важна, былі вы там дзесьці, ці у вас выходзіў выпуск кожны тыдзень, ці не выходзіў. Так што не бойцеся, зусім не страшна. Вось, все. Дзякую усім, што прыйшлі. Стварайце падкасты, слухайце падкасты. Я спадзяюся, што беларуская падкаст-супольнасць будзе толькі пашырацца. Дзякуй. Дзякую за гэта, як цяпер можна казаць, развіртуалізаваны падкаст на дваіх. Гэта было сапраўды вельмі цікава. І ад тэмаў чыста літаратурных мы зараз пяройдзем да тэмаў грамадска-палітычных зноў, бо наступныя нашыя імпрэзы будуць прысвечаны тэмы рэвалюцыі ў розных кантэкстах. І я запрашаю на гэтую сцэну двух вельмі цікавых суразмоўцаў: Лесю Пчолку, аўтарку кнігі «Descent into the Marsh», кніга-архіў пра пратэсты ў Ганконгу і Беларусі, і яе выдаўца Ігора Іванова, каб яны прадставілі і саму кнігу, і тое, чаму раптам паўстала гэта ідэя параўноўваць ганконгскія пратэсты з тым, што адбывалася ў Беларусі, ну і агулам пра саму тэму, што значыць гэты марш дысідэнтаў, марш тых, хто супраць наяўных парадкаў у краіне. Вялікі дзякуй, вітаю ўсіх, што прыйшлі. Можа, адразу папраўлю, выдавец Скарына не выдавец гэтай кнігі, але, скажем так, атрымалася, што мы эксклюзіўны дыстрыбутар у беларускамоўным свеце. Проста па той прычыне, што мы адзіная беларуская кнігарня, хто прадае гэтую кнігу, але гэтая кніга ёсць у іншых кнігарнях у Польшчы, у Нямецчыне. Ой, а мне машуць, што ў Канадзе ёсць беларуская кнігарня ў Канадзе. Все, так што мы ўжо не эксклюзіўны дыстрыбутар. Вось. Ну, Леся, вітаю. Вельмі прыемна, вельмі нечаканая была прапанова зрабіць гэтую размову. Мне яна яшчэ цікава не толькі таму, што як выдаўцу, яшчэ як і бібліятэкару проста прафесійнаму, таму што гэтая кніга не толькі кніга, яна яшчэ і архіў, яна яшчэ і
фіксацыя і фіксацыя нашай гісторыі. Можа давай мы пачнем з цябе, распавядзі, хто ты такая, і праз гэта выйдзем таксама на тэму, адкуль гэтая кніга вырасла. Добра? Да, дзякуй вялікі. Прыбачце, што я ў масцы. Гэта не таму, што я хвалююсь за сваю бяспеку, але, безумоўна, я за яе хвалююсь. Гэта больш з таго, што я хворая і баюсь, што каб вас тут не заразіць усіх. Дзякуй вялікі за магчымасць падзяліцца сваёй працай на прадмове. Я вельмі рада такой магчымасці. Гэта насамрэч першая прэзентацыя на беларускай мове. І для мяне это незвычайна важна. Дзякуючы прадмове увогуле ёсць такая магчымасць падзяліцца тым, што ты робіш з такой аўдыторыяй, якой гэта можа быць цікава. Вось, таму у меня вельмі шмат тем, пра які я хацела бы паразмаўляць, і будзем як бы кіравацца толькі часам у гэтым. І так, я не пісьменніца, і я не фатографка. Я мастачка, і як бы я просто выкарыстоўваю гэта медыа як фатаграфію, а часамі кнігі, як інструмент. Вось, і для мяне галоўнае гэта архіў і стварэнне архіваў. Не ведаю, ці мне пераходзіць пра... То бок галоўныя мае медыа гэта скульптура, інсталяцыя, часамі я выкарыстоўваю відэо і фатаграфію. Але асноўная праца мая палягае на архіве і на тым, каб зрабіць тэмы Беларусі, небачныя тэмы, тэмы паўсядзённасці, больш фізічнымі, больш... Патлумач, што значыць архіў? Архіў можа ўяўляцца як будынак, дзе захоўваюцца дакументы, дзе працуюць звычайна архівісткі, і кіраўнікі ў іх могуць быць архівісты, на жаль, калі няма гендернага балансу ў нейкай індустрыі, неважна. І ты ідзеш у гэты архіў, замаўляеш дакументы, табе прыносяць у скрынь. Што ты маеш на ўвазе пад словам архіў у гэтым выпадку? Гэта захаванне і пашырэнне, не ведаю, даступнасці інфармацыі. Я лічу, што архіў ёсць у кожнага з нас. З 2017 года я працую з сямейнымі фотоархівамі, і гэта з'яўляецца адной з маей практык. І сама па сабе я не працую толькі як індывідуальная аўтарка, я маю інстытуцыяцыйны падыход, я больш намагаюся стварыць нейкі фундамент для запаўнення белых плям гісторыі і проста выбудоўвання мастоў паміж тым, што ўжо было зроблена, але недаступна, і тым, што зараз ёсць. І праз сучаснае мастацтва, праз новую візуальную мову хачу больш пашырыць гэта на нейкую новую аўдыторыю. Раней я лічыла, што нам усім трэба ствараць архівы, захоўваць архівы, і да гэтага так лічу. Але у працы з гэтым я зразумела, што вельмі многа ўжо створана, але гэта не візуалізавана. І не заўсёды можна знайсці шлях, каб працаваць з тымі архівамі, якія існуюць. І з часам, час ідзе, людзі паміраюць, і няма больш доступу да многіх архіваў, якія ўжо былі створаны. Таму я лічу, што зараз мы ўжо не павінны чакаць і ствараць архівы, павінны неяк перапрацоўваць то, што ёсць, візуалізироваць. І візуальная мова — гэта асноўны інструмент, які дапамагае мне размаўляць не толькі з людзьмі, які ведаюць беларускую мову, а таксама з замежнікамі, таму што візуальная мова — гэта універсальная мова, якую разумеюць многія. Значыць, атрымліваецца, архівы гэта не толькі інстытуцыялізаваныя структуры, нейкія архівы, і ты займаешься архівамі, якія запаўняюць гэтыя прагалы, белыя плямы, можа быць, якія не заўсёды якія з'яўляюцца ў выніку таго там паміж інстытуцыямі. І як ты выйшла на тэму 2020 года Беларусі, Гонконга? Адкуль гэта ўсё з'явілася? Гэта з'явілася не адразу, відавочна, у 2020 годзе я адчувала, што гэта гістарычны момент і што трэба захоўваць гэта і натаваць гэта, і таму проста маючы скіл фотаграфічны, я стала рабіць фотаздымкі кожнага маршу.
І таксама я брала спецыфічную мову для візуалізацыі гэтага, таму што я не мела дыстанцыі, я выкарыстоўвала флэш, я вельмі блізка падыходзіла да людзей і як бы рабіла фотаздымкі кожнага як героя. Для мяне не так было важна прысутнасць вялікай колькасці людзей, больш як бы паказаць, што кожны з'яўляецца некім героем гэтага пратэсту. І, на жаль, у гэтай кнізе я не магу паказаць усіх фотаздымкаў, якія мне падабаюцца больш за ўсё, таму што адсутнасць дыстанцыі гэта вельмі блізка твары, які можна распазнаць. У гэтай кнізе схаваны твары, так калі мы бачым беларускія пратэсты, ну і таксама як бы прайшлі некую селекцыю. Але увесь архів я фотографічны 20-го года я буду перадаваць в бібліятэку Скарыны в Лондоне, так што ён будзе там захаваны на некую будучыню, калі мы зможам гэты фотаздымкі адкрыта публікаваць. Гэта калі мы кажам пра 20-й год. І мне падаецца, што я просто нешта ўмела рабіць добра і рабіла гэта добра на пользу для ўсіх. Былі многія СМІ лішаны акрэдытацыі, таксама былі затрыманыя, таму мои фотаздымкі я публікавала ў Facebook, і многія мировыя СМІ, такія як там BBC, я не ведаю, Magnum Photos, Calvet Journal і многія іншыя медыа, яны выкарыстоўвалі гэты фотаздымкі і публікавалі на сваіх ресурсах праз відавочна сувязь са мной і дазвол. Таму што трэба было пашыряць інфармацыю і ў першую чаргу рабіць нас бачнымі. Усё, што адбылося пасля гэтага, гэта было якраз намаганне рэжыму ў Беларусі скрыць усё, што адбываецца. То бок мы ўбачылі убачылі тое, што ёсць забарона так на каментары, забарона на рэакцыі, лайкі. Немагчыма, як бы у людзей затрымлівалі за фотаздымкі в сацыяльных сетках. Мы паступова проста былі пазбаўлены ўсей гэтай візуальнай памяці, і таксама людзі, якія рабілі рабілі фотаздымкі, гэта было небяспечна, а больш небяспечна было потым захоўваць гэты архівы ў сябе дома. Таму так пра Гонконг не. Я зараз запытаюся пра Гонконг. Я, можа быць, тут устаўлю як выдавец. Мы якраз у выдавецтве Скарына, мы зараз у панядзелак пасля гэтага фестываля якраз на наступны дзень выходзіць кніга, будзе называцца «Беларускія галасы ў Познані». Там 64 інтэрв'ю з беларусамі, якія пасля 20-го года пераехалі ў Познані і там пасяліліся. І мы якраз хацелі праілюстраваць гэтую кнігу, і ў выніку мы не змаглі, таму што аказваецца, што людзі нават з пункту гледжання вот мяне выдаўца, там немагчыма было б разгледзець твары нейкія тых здымкаў, што мы хацелі выкарыстаць на вокладцы, але людзі сапраўды вельмі адчувальныя цяпер, настолькі, як мне здаецца, яны панікуюць, але тым не менш, мы не можам ігнараваць гэтыя галасы, і мы вырашылі не выкарыстоўваць гэтыя здымкі зусім, і мы просто стварылі нейкую іншую зусім арт-форму для вокладкі. Гэта вельмі цікава. Вот я чую, што ты кажаш пра наяўнасць архіваў, якія сёння мусяць заставацца, на жаль, мусяць заставацца закрытымі. Окей, можа быць, вернемся тады назад да кнігі. І Гонконг, адкуль Гонконг, які гэта быў год, чаму Гонконг? Гэта звязка не прыйшла адразу, таму што не адразу я мела гэту дыстанцыю, чтобы паглядзець як бы звонку на тое, што адбылося. Я была вымушана эміграваць з Беларусі ў 21-м годзе, вясной 21-го, пасля турмы, і як бы толькі там нейкі час мне трэба было укласці, я не ведаю, нейк рэчы і паглядзець на тое, што адбылося раней. Ну і ўжо пачалась вайна, і як бы мы зусім зніклі і з медыа, і ўвогуле былі параўнаны да агрэсара, і, конечно, гэта ўсё влияло на тую інтэрпрэтацыю, з якой ты падыходзіш да прэзентацыі Беларусі ў публічным нейкім свеце, да, прасторы публічнай. Таму я размаўляла вельмі многа з рознымі людзьмі, таксама ў эміграцыі, і я заўважыла, што людзям трэба параўнання, усім трэба параўнання, таму што без яго няма нейкай звязкі той, што насамрэч адбылося. Беларусь гэта унікальная сітуацыя. У нас няма ў суседзі
такіх прыкладаў. Усе параўноўвалі з салідарнасцю ў Польшы альбо з майданам в Украіне. Гэта зусім недарэчна, таму што беларуская рэвалюцыя гэта была рэвалюцыя новага часу з лічбавым кантролем, з гарызантальным супрацівам. Як бы ўсе прыкметы яны не сапаставімы до майдана і салідарнасці. І я трапіла ў 23-м годзе ў рэзідэнцыю ў Стакгольме і сустрэла там мастака з Гонконгу. І гэта быў першы чалавек у маёй міграцыі, які татальна разумеў мяне. І мы вельмі многа і вельмі доўга ўсё гэта абмяркоўвалі, што было. Ён таксама вельмі добра ведаў пра беларускія пратэсты. І мне было сорамна, што я не ведала так глыбока тое, што адбывалася ў Гонконгу. А ў Гонконгу пратэсты былі супраць экстрадыцыі. Я не ведаю, ці трэба як бы вельмі глыбока распавядаць пра... Але крышачку так скажу. У 2019 годзе у Гонконге Гонконг з'яўляецца часткай Китая, але ён мае сваю сістэму прававую. І яны змагаліся на то, каб захаваць гэтыя две сістэмы, як бы адна дзяржава, две сістэмы. І Кітай як бы праводзіў закон па экстрадыцыі і маглі выдаваць палітычных актывістаў і як бы людзей розных, якія не укладаюцца ў сістэму вот, Китаю сучаснага. І Гонконг таксама. Карацей, людзі змагаліся супраць гэтага закона. Там не зусім все атрымалася, але атрымалася тое, што гэты закон не ўвялі экстрадыцыю, але ўвялі закон по международная, господи, як она называется, международная бяспека. Ён прыкладна такі ж самы, але ўсё ж таки гэта дапамагло мне прыехаць у Гонконг, таму што в Гонконге захавалася сістэма трошкі іншая, чым у Кітаі. І зараз гэта значна больш ліберальная частка Кітаю, чым сам Кітай. І яким чынам адбывалася, ну вот зразумела, ужо ты распавяла, як ты працавала ў Беларусі, што табой кіравала і якія здымкі ўвайшлі з Беларусі ў тваю кнігу. І пасля ты была ў Гонконгу. І як твой беларускі досвед адбіўся на тым, што ты рабіла ў Гонконгу? Што ты там рабіла? Так, у Гонконгу я сустракалася з многімі людзьмі, з актывістамі, з тымі людзьмі, якія бралі ўдзел у пратэстах. І мы просто гулялі па розных частках горада, і мы шукалі, яны паказвалі мне месца, у якіх адбываліся галоўныя некія кропкі пратэстаў. Там, дзе былі сцены Ленана, так, з інфармацыяй пра важную інфармацыю. Карацей, пра гэта ўсё можна даведацца з кнігі. Але галоўна для мяне было знайсці ты самыя вуліцы, дзе былі людзі, і сфотаграфаваць іх пустымі. Калі людзі, якія бралі ўдзел у пратэстах у Гонконге, бачаць гэтыя фотаздымкі, яны памятаюць, у іх уяўленні і ў іх успамінах ёсць гэты час пратэсту. Я рабіла нататкі на мапе і потым вярталась у гэтае месцы адна і ўжо рабіла фотаздымкі. У нас з беларускім пашпартам ты можаш прыехаць у Гонконг да 14 дзён і як бы там без візы, нічога табе не патрэбна. І я адчувала таксама такую сваю, не ведаю, магчымасць і салідарнасць за таго, што я не магу, на жаль, зараз вярнуцца ў Беларусь, але я магу вярнуцца, прыехаць у Гонконг і зрабіць гэтыя фотаздымкі, тое, што многія актывісты з Гонконгу зрабіць не могуць. Зараз мы не падобны. Так, мне варта гэта падкрэсліць і сказаць, што падобны былі пратэсты толькі ў 19-20 годзе, зараз праз 5 гадоў зусім рознай сітуацыі. Гонконг — гэта вельмі кансюмерісцкае, вельмі капіталістычнае месца. Гэта канал, праз які праходзяць вялікія грошы. І капіталізм, як сказала мне адна актывістка Эмілі, з якой я там пазнаёмілась, яна сказала, капіталізм нас абараняе. Падчас пратэстаў было так, што Гонконг выбудаван так, што ёсць вельмі многа дарог на іншых узроўнях, і яны як бы паходзяць у тарговыя цэнтры, і гэтых тарговых цэнтраў паўсюль. Так вось, людзі хаваліся ў гэтых тарговых цэнтрах, і як бы паліцыю не пускалі туды внутрь.
І было много вельмі такіх прыкладаў. І зараз уже постпратэстаў гэта таксама так застаецца. То бок трэба захаваць трошкі ліберальны такой свет, каб мець канал для развіцця эканомікі Китая. Вось. Таму зараз мы не падобныя, але тыя практыкі, якія мы выкарыстоўвалі, тыя формы супраціву. Я пісала ў главах гэтай кнігі, і сябар мой, ужо так гэты мастак, з якім я пазнаёмілася ў Стокгольме, ён стаў рэдактарам гэтай кнігі. І вы як бы самі можаце, прачытаўшы невялікі тэкст, паглыбіцца ў вельмі вялікую колькасць спасылак на іншыя кнігі літаратуры, убачыць стыкеры з інфармацыяй пра нейкія важныя тэмы пратэстаў. І для мяне было важна захаваць гэта, і гэта спроба зрабіць некую адкрытую кнігу, якую я магу дапаўняць у будучыню. Рабіць новыя стікеры, збіраць новую інфармацыю, даклейваць гэта і проста рабіць архіў, які не знікне з кантраляванага інтэрнэту. Это цікавае запрашэнне для чытача, не проста спажыць кнігу, паставіць на паліцу і забыцца, а вяртацца да яе зноў і зноў праз стварэнне нейкіх дапаўненняў, новых стікераў, нейкіх закладачак і гэтак далей. Вельмі цікава. Тое, што ты зрабіла, гэта даволі рэдкі для нас выпадак у беларускай выдавецкай справе. Архіваванне падзеяў 20-го года, здавалася б, 20-й год, гэта памяць, яна пранізвае ўсё дагэтуль, да ўжо 5 гадоў пранізвае ўсё, пра што мы думаем, але так, калі сабраць, то насамрэч гэтых матэрыялаў выдадзеных, сабраных, асэнсаваных не так ужо і шмат. Мы вось пра гэта размаўлялі. У тэкстах можа быць крышачку лепш. У нас вось выйшаў зборнік эсэ студэнтаў 25 эсэ, які мы таксама пераклалі на ангельскую мову і які адразу ж быў выкарыстаны, напрыклад, у Падуанскім універсітэце для семінараў са студэнтамі пра правы студэнтаў, пра студэнцкія правы, так? Альбо я сказаў пра познаньскіх беларусаў, зараз выходзіць кніга. А нейкія ёсць прыклады таго, што якісьці візуальныя матэрыялы выдаваліся ўжо па-беларуску, апроч тваёй кнігі? Ну, па-беларуску, беларускіх аўтараў, аўтарак ці ў беларускіх выдавецтвах, якія адрэфлексоўваюць падзеі 20-го года? Ну, як бы рэфлексія ёсць, і на ўсё трэба час, як бы вельмі складана рэфлексаваць у моманце. Так, 5 гадоў для гісторыі гэта нічога. Тут у нас ёсць мінскі дзённік Юлі Цімафеевай, так, якая таксама выкарыстоўвае фотаздымкі, але яна ў першай чаргу паэтка, і гэта дапаўненне яе. Калі казаць пра фотакнігі, насамрэч гэта вельмі мала. То бок у нас, я зараз на прадмове фестывалі кнігі, але не фотакнігі, так? Таму што, на жаль, мы пакуль не можам сабраць фестываль фотакнігі. Гэта вельмі складана. То бок у нас візуальнае, сучаснае мастацтва, гэта ўсё на вельмі нізкім узроўні, і не ведаю, як хутка гэта можа змяніцца. З кніг я магу назваць гэта «Я выхаджу», так? То бок это кніга, куды людзі самі дасылалі фотаздымкі з плакатамі, і пра краундфандинг яна была надрукавана. Я, на жаль, не ведаю, ці можна яе недзе зараз набыць, таму што, відавочна, потым пачались затрымання па фотаздымкам гэтых людзей, ее знялі з продажы, і у мяне няма доступу. Ёсць кніга «Плошча перамен» Жэні Ацецкага, якая распавядае пра дворык плошчы перамен, вельмі раю. Таксама ёсць веб-сайт, можна паглядзець, калі у вас магчымасці няма як бы знайсці гэту кнігу. Ёсць кніга таксама, я просто ведаю, што яна ёсць, пра колеры, але ніхто ее не бачыў. То бок, лічыце, яе няма. І вось мая кніга, гэта 3-я фотакніга, даступная, якая ёсць і можа захаваць нашу менавіта візуальную гісторыю, частку візуальную пра пратэст 20-го года. Гэта вельмі важна, таму што калі мы звяртаемся ввогуле да філасофіі фотаграфіі, да практыкі мастацкай, фотаграфія яна дае намнога больш, чым тэкст. Так? Гэта дакумент. Гэта пацвярджэнне таго, што падзея насамрэч адбывалася. І гэта вельмі важна для прэзентацыі у будучыні,
Таму што гэта тое, што ты можаш паказаць як дакумент. Вось мне было важна захаваць ее ў такім выглядзе, важна было надрукаваць гэтыя фотаздымкі. Я разумею, што асноўная магчыма аўдыторыя гэтай кнігі не беларусы, таму што вы я не ўпэўнена, што многа зможаце адкрыць, можа быць, трошкі пра пратэсты ў Гонконге, даведацца, але і ведаеце, як бы фотаздымкі, гэта ж такія кніжкі, гэта ж ўсё ретравматызацыя, так, гэта знову праглядаваць, знову вспамінаць, як там было прыгожа, як зараз зусім інакш. Але я вельмі часта чула меркаванне наконт таго, што нам трэба новую форму ўяўлення Беларусі, нам трэба новую форму прэзентацыі. Нават учора на дыскусіях распавядалі, што нам трэба як бы новыя параўнання. Гэта ёсць. У сучасным мастацтве гэта ёсць. Сучаснае мастацтва дае магчымасць рэагаваць хутка, ствараць вобразы, ісці поза гэты кантэксты. Я магу сказаць вельмі многа прыкладаў таго, што гэтыя звязкі з'явіліся новыя міты, з'явіліся новыя формы, новыя параўнанні. Мы не толькі глядзім на суседзі вакол нас, там палякаў, украінцаў і так далей, а і больш шырэйшы. Так што адзінага, мне падаецца, чаго нам бракуе, гэта вось быць больш адкрытымі да таго, што насамрэч з'яўляецца, і цікавіцца наўзаем тым, што мы робім. У мяне той же самы прыклад з тэкстуальных якіхсьці матэрыялаў. Калі мы выдалі эсэ студэнтаў па-ангельску, мы адразу ж зразумелі, што мы адразу пабачылі, што наша аўдыторыя выходзіць па-за нашу традыцыйную аўдыторыю. Водгукі адразу да нас пайшлі, што гэтыя эсэ вельмі важныя для людзей у самых розных краінах, дзе грамадства дасвячае змаганне са сваімі рэжымамі, Іран і гэтак далей. Раптам да нас мы пачалі атрымліваць водгукі ад амерыканцаў, якія кажуць: глядзіце, наша трампійская Амерыка пачынае скатвацца да таго, што мы чытаем у вашай кнізе, і мы вучымся таму, як беларускае грамадства, як беларускія студэнты супраціўляюцца рэжыму. Ну окей, гэта ўсё ж такі далёкія адно ад другога рэжымы, але ёсць элементы, вот людзі бачаць элементы, якія ім дапамагаюць сфармаваць свой водгук на тое, што адбываецца вакол іх. У нас застаецца некалькі хвілін. Может быть, у вас есть пытанні да Алесі? Есть пытанне? Выбачайце, калі ласка, не вельмі умею працаваць вось гэтым, Алесь, у меня не зусім пытанне, у меня скорее рэфлексіўнае заўважанне, таму што калі мы будзем глядзець на тыя пратэсты, якія адбываюцца ў Еўропе або на Востоке, гэта даволі часта будуць антикапіталістычныя пратэсты. А вось тое, што ты казала про ганконгскіх сваіх знаёмых, што капіталізм іх захаваў, ім дапамог. Ну, гэта даволі цікавы нататак, што і капіталізм таксама можа быць чалавечым тварам. І ці казалі яны, хто былі ўладарнікамі гэтых ТЦ, які не дапускалі паліцыю? Гэта было паўсемесна. Меня чуваць, да? Дзякуй. Гэта было паўсемесна, таму гэта не было нейкія асобныя крамы. Гэта былі проста вялікія торговыя цэнтры, якія не пускалі. Я бы тут сказала, што гэта проста нейкія, ну, такія драбязкі, гэта проста магчыма нават на ўзроўні таго, што больш ёсць у прававой, не ведаю, больш праў да частнай собственнасці, так, больш уяўлення сваіх правоў, так, і магчымасць ім супрацьстаяць нейкім рэчам, якія табе не пасуюць, так? Гэта больш смеласці. Гонконг вельмі доўга быў калоніяй Вялікабрытаніі, і яны маюць вельмі такі ліберальны сучасны досвед, так? Яны могуць зараз па-іншаму глядзець на тое, што адбываецца, так, і не параўноўваць себя з Кітаем. Увогуле, калі мы кажам Гонконг, гэта вельмі цікавы кейс. Магчыма, гэта адзіны кейс, які можа быць прямо перакладзены на Беларусь, таму што вось гэта стан паміж двумя імперіямі вельмі зразумелым для кожнага беларуса.
Конечно, ёсць вельмі много прыкладаў у свеце, но гэта для меня не казалось такім відавочным, пакуль я не сустрэла чалавека і не паразмаўляла з ім. Дякую. Вельмі цікавая размова. Скажыце, калі ласка, калі можаце падзяліцца асабіста, як у вас ось нарадзілася, што можа гэта быў нейкі момант эмацыйны, ці вось гэта якаясь ваша гісторыя асабістая, што дапамагло вам звязаць вось гэтыя две гісторыі? Мне падаецца, што калі я працую над нейкімі праектамі, я просто збіраю інфармацыю, думаю, і нават я раней атрымліваю адказы, але яны просто не складваюцца ў адзіны пазл. І ты просто можаш нават мець усе адказы, але трэба прастора, каб ты трошки склал гэта, падумаў, уявіў сабе, і толькі пасля гэтага можна прэзентаваць нешта. Я ведаю, меня раней нават пыталі пра нейкія іншыя мае праекты, як прыйшла такая думка, і нібыццам бы, можа быць, некая прыгожая гісторыя бы ілюстравала кожны праект, напрыклад. Але ў мяне ніколі не было такой гісторыі. Гэта ўсё некі лагічны шлях, калі ты атрымліваеш інфармацыю і размаўляеш з рознымі людзьмі. Я бы не сказала выпадкова, так, я трошки распавядала о том, што я чула ў міграцыі гэта параўнанне з мадэрнам салідарнасцю, мне гэта не падабалось, вельмі не падабалось, і я лічу, што да гэтага часу мы не выработалі некую мову, каб казаць пра беларускі пратэст. Я лічу, што ён быў просто неверагодна круты, сучасны, і я бачу, што калі мы з суседзямі еще трошки размаўляем, то нават далей у Нямецчыне, дзе я зараз жыву, ужо няма гэтага разумення. Все ідзе праз прызму East European і толькі. І можа быць, так вось у нашым, я не ведаю, там беларускай баблі, прабачце, можа быць, ёсць адчуванне, што мы ўжо перажылі гэта, што трэба адрэфлексавалі, але насамрэч ёсць адчуванне, што нам яшчэ трошки трэба далей і больш гэта прамаўляць і не саромецца, але вельмі важна выкарыстанне сучасных форм і нейкіх новых звязак. Яны насамрэч ёсць, просто, можа быць, іх трэба паглыбляць. Вялікі дзякуй, Леся, вялікі дзякуй за тваю працу, поспехаў над будучымі праектамі. Кніга ёсць на стэндзе з Карына Прэс, яна каштуе 25 еўра. Вялікі дзякуй, што прыйшлі. Так, вялікі дзякуй за гэтую прэзентацыю, дыскусію. Сапраўды, вельмі важная тэма архівацыі нашай памяці пра тое, што было, як гэта можа спатрэбіцца нам у будучыні. І таксама вельмі цікавая гэтая паралель, калі у 2020 годзе і беларускія некаторыя гандлёвыя цэнтры зачынялі дзверы і не пускалі міліцыю на сваю тэрыторыю. А мы працягваем, в прынцыпе, гэтую тэму. Таму запрашаю на гэтую сцэну Макара. Прынамсі, так яго ведаюць яго чытачы. Могуць трактаваць гэта ці то як імя, ці то як прозвішча, ў залежнасці ад таго, ці ведаюць. Аўтар кнігі «Апошняе пакаленне», напэўна, адной з найбольш такой прадаванай, найбольш цікавай кнігі, якая апошнім часам выйшла і апісвае падзеі нашай найноўшай гісторыі. Калі ласка, Макар. І яшчэ запрашаю выдаўца Андрэя Дужышкевіча, который таксама паспрыяе гэтай размове. Добрый день. Раз. Добрый день. Меня зовут Андрей Янушкевич. Я представляю выдавецтва Янушкевич и нашего молодого письменника Макара, чья первая книга вышла у нас узимку гэтага года.
і гэтым фактам я страшна ганаруся. Шчыра кажучы, я не чакаў, не меў вялікіх надзей на продажы, на распазнавальнасць кнігі. Але рэальнасць аказалася іншай, і зараз можна дакладна канстатаваць, што кніга «Апошняе пакаленне» пайшла ў народ, яе чытаюць. Мы ўжо рабілі 2 дадрукі накладу. Вось. І я задумаўся перад сустрэчай, скажем, над сітуацыяй на нашым літаратурным рынку і над хто ў нас піша сёння з маладых пісьменнікаў рэалістычную прозу і прозу пра апошнія гады існавання, пра падзеі 2020 года і тое, што было пасля. І са здзіўленнем адзначыў, што калі браць прозу, то з пакалення пісьменнікаў 35 мінус, назовем яго так, Макар, толькі ты напісаў... Толькі я выдаў. Ну, выдаў вось такую вот вялікую прозу. У сэнсе, што гэта вот аповесць, раман. Першае пытанне. Твоя матывацыя. Чаму ты звярнуўся да тэмы рэвалюцыі, да той тэмы, прадстаўленай у кнізе? Увогуле, што цябе матывавала пачаць пісаць? Пачаць пісаць па-беларуску празаічныя творы. Вось. І з гэтага будзе выцякаць другое пытанне, якое не дае мне пакою пасля прачытання. Гэта назва «Апошняе пакаленне». Што ты ўкладаеш у гэтае слово? Окей, пачнем з першага тады пытання. Ну, я ўвогуле, падаецца, пісаў ўсё сваё жыццё, як бы з самага там дзяцінства, штосьці пісаў, і ніколі это не сканчвалася нічым. Але вось там пасля пераезду ў 22-м годзе у меня пачалі сканчвацца творы ў сэнсе таго, што тэкст даходзіў да слова, калі можна пісаць, канец. Вось, і апошняе пакаленне было, напэўна, другой ці трэцім рукапісам, але гэта было першы, які я адчуваў, што я разумею, што як бы оно напісанае, в сэнсе я магу кудысьці даслаць, паказаць. Вось. Чаму я звярнуўся да гэтай тэмы? Насамрэч, мне падаецца, што гэта так адбываецца, што ты просто... У тебя ёсць нейкія эмоцыі, нейкія пачуцці, і ты не можаш уже іх просто трымаць у сваёй галаве, і тебе трэба іх кудысьці выплюскнуць. Хтосьці там ідзе пісаць музыку, хтосьці карціны малюе, хтосьці... У кагосьці няма такой патрэбы, магчыма. У меня такая патрэба ёсць, там я лічу сябе даволі творчай асобай. Вось, і праца з тэкстамі гэта так бы тое, што мне блізка, тое, што мне падабаецца, тое, што я раблю і на працы, в сэнсе, ну, як бы на сваёй сталай працы. Але там не мастацкая літаратура, тут уже мастацкая, і як бы так і атрымала, што кніжка напісалась. Вось. Тэма пасля рэвалюцыі, ну, зноў ж такі, вось, былі нейкія эмоцыі, і мне хацелось, каб паказаць нейкі іншы бок вось гэтага жыцця, у тым сэнсе, што часта, калі кажуць пра там 2020 год і пасля ўсе гэтай падзеі, шмат кажуць пра герояў гэтых падзеяў, тых, хто былі вось там пра Марію Калеснікаву, там і пра іншых, там, ну, карацей, пра знакавых людзей, але мала кажуць пра шараговых людзей, хто проста жыве ў краіне і што яны думаюць, і пра гэта вельмі мала кажуць, пішуць і ўвогуле забываюцца на гэта, і ўвогуле кажуць, гісторыя памятае пераможцаў і, ну, і герояў, как бы все ведаюць Наполеона, але хто там быў у войску, ніхто не ведае.
Вось, і мне вельмі цікава гэтая тэма, таму у кнізе як бы ёсць там 4 галоўных героя, якія рэпрэзентуюць у пэўным сэнсе нейкія часткі грамадства беларускага, і праз гэта я неяк вось спрабаваў паказаць нашага беларускага грамадства. Вось все-таки апошняе пакаленне, так? Даволі правакацыйная назва. Ты описываешь у своей кнізе моладзь. Так. Моладзь, якая працуе ў рэкламным агенцтве, і першыя 70% романа гэта жыццё. Такі жыццё, гэта такі вытворчы роман. Як мне падалося, ты такі описываешь будни на работе. Так. Чаму гэтае пакаленне апошняе? Вось гэтая моладзь, якая там працуе, я так разумею, да? Ну, мне падаецца, што гэта такі фаталізм, які прысутнічае ў кожным пакаленні. Людзі, які прыходзяць там умоўна у беларускую культуру, беларускую мову, яны пачынаюць вось наноў штосьці як бы наноў адкрываць для сябе, таму што няма вось гэтай пераемственнасці паміж старым пакаленнем і новым пакаленнем, і таму мне падаецца, што кожнае пакаленне, я чуў прынамсі такія думкі, што хтосьці з папярэднікаў таксама называў сябе, што пасля нас ужо нічога не будзе, і они, может быть, не прамаўлялі менавіта апошняе пакаленне, але у мяне склалось такое жаданне, каб у назве была нейкая вось зноў ж такі правакацыя, і каб чытач, які скончыць гэтую твор, скончыць чытаць, каб у яго з'явілось пытанне ці адказ на ці з'яўляемся мы апошнім пакаленнем ці не. Таму што я для сябе не магу адказаць на гэтае пытанне. Все залежыць ад нас, што мы будзем рабіць, куды мы будзем ісці, як мы будзем, на каго мы будзем больш падобны з гэтых умоўна 4 герояў, там вагацца заўсёды, ці мы будзем проста забывацца на ўсё, што ёсць, ці мы будзем лезці на барыкады. Вось. І ад гэтага залежыць, ці станем мы гэтым апошнім пакаленнем, ці не станем гэтым апошнім пакаленнем. Вось так. Ці, можа быць, мы возьмем досвед папярэдніх пакаленняў і з ім уже неяк пойдзем, а магчыма, зноў пачнем все вынаходзіць наноў. Ты показваешь даволі гнетлівую атмасферу, прамаўляючы вуснамі свайго галоўнага героя. Вспамінае дзяцінства з пяшчотай, так? І вяртаючыся са сваіх сноў у рэальнасць, адчуваецца, што яна яго душыць. В той жа час ёсць ягоныя калегі, якія звычайна ходзяць на працу, выконваюць заданні, працуюць. Складваецца адчуванне, што так і павінна быць, што гэты роман можна перанесці і ў 22 год, і ў які-небудзь там 2018 і гэтак далей. Адкуль жа тады гэтая гнетлівая атмасфера, што не задавольвае галоўнага героя? І еще у меня пытанне наконт астатніх герояў. Вось гэтая моладзь, яна, скажем так, наша надзея на будучыню, што яна вырасце таким актыўным пакаленнем, якое вынесла правільныя урокі з усіх тых падзей, якія зараз адбываюцца у нашай краіне. Ці все-таки у нас вырасце чарговае пакаленне такіх страусаў,
якія пры небяспецы схаваюць галаву ў пясок, выкажуць абыякавасць і скарыстаюцца такім старым рэцэптам дзеяння «Моя хата з краю». Ну, типу, тут мы як бы крыху адыдзем ад кніжкі, ад успрыняццё таго, як я гэта бачу ў сэнсе на зямлі і па-за межамі Беларусі. Ну, мне падаецца, што цяпер вельмі складаная сітуацыя ў тым сэнсе, што вельмі нашмат больш стала людзей, якія там размаўляюць па-беларуску, ведуць свае блогі па-беларуску, там просто мне перыядычна кажуць там сябры знаёмы, што вось зашоў нейкую кавярню ў Менска у гародні ці там у Лідзі, і там вось па-беларуску размаўлялі, як прыемна. І сапраўды гэтага нібыта становіцца больш, але зноў ж такі застаецца вось гэтая палітычная тэма, якая не прамаўляецца цяпер у грамадстве ў Беларусі, ці сыходзіць на больш нізкі, ну, менш сэнсе, таму што гэта забаронена зноў ж такі прамаўляць. І тут з'яўляецца пытанне таго, што калі зноў пачнецца нейкая хваля, ці пачнецца яна ўвогуле, ці не пачнецца. І вось гэты мой, як 70% кніжкі, такая руціннае жыццё і фаталізм, як вы кажаце, мне падаецца, што гэта тое, што і пануе цяпер у Беларусі, ці прынамсі тое, што панавала на той момант, калі я там жыў у 2021-2022 годзе. То бок я калі пісаў, я апісваў свае пачуцці, тое, што я бачыў, ну, з тых часоў, вось 21-22 год. І мне падаецца, што так. І зноў ж такі, мне падаецца, не трэба чакаць чагосьці ад новага пакалення, чагосьці зусім іншага. І яно, мне падаецца, як і там і польскае грамадства, і літоўскае грамадства, ёсць абсалютна розныя людзі, і часам меншасць робіць больш важныя рэчы, чым вось большасць людзей у краіне. Ну, рэвалюцыі заўсёды робіць нейкая група людзей, а не маса, як бы яна просто дапамагае і выказвае нейкі свой супраціў. Наколькі я ведаю, ты пісаў свой тэкст ужо ў эміграцыі, так? Так. І ў пэўнай ступені ён носіць аўтабіяграфічны характар. Ну, часткова. Часткова. Я просто што хочу высветліць. А вот калі ўявіць, што ты не пераехаў в эміграцыю ў 22 годзе і застаўся ў Беларусі, напісаў бы ты гэты тэкст? Ну, магчыма, паклаў шуфляду, але вот менавіта пытанне, ці напісаў бы, калі б заставаўся? Ну, вось менавіта гэты тэкст я не ведаю. Можа быць, штосьці іншае было б. Ну, было б штосьці іншае, мне падаецца, таму што можна... І таму што, калі я пісаў гэтую кнігу, я глядзеў ужо так крыху збоку, аддалена ад падзеяў. І мне падаецца, што у літаратуры гэта вельмі важна адысці крыху, асабліва ў прозе. Прайшоў нейкі час, штосьці асэнсавалася, пераварылася ў нашых галовах, і пасля гэтага мы ўжо можам выдаць нейкі такі тэкст больш-менш, тому што ў паэзіі гэта зусім па-іншаму, это больш штосьці эмацыйнае, як мне падаецца, я не пішу вершаў. Маладое пакаленне пісьменнікаў. Тых пісьменнікаў, якія пишуць рэалістычную прозу. Што ты аб ім скажаш? То бок, як ты ўвогуле бачыш, аналізуеш вось гэтую нашу сітуацыю у сучаснай беларускай літаратуры? Ці ёсць табе што чытаць ад сваіх равеснікаў? Ці задавольваюць тэмы, якім прысвечаны кнігі? Ну, карацей, што ты думаеш пра маладое пакаленне? Як прадстаўнік гэтага пакалення? Ну, мне тут цяжка сказаць, таму што я... Ну, мне да галавы не прыходзяць адразу нейкія імёны, хаця яны ёсць. Я там у 2021
трэцім годзе вучыўся вучыўся ў школе маладога пісьменніка, і там было зараз цяпер, дарэчы, ідзе набор, мне падаецца, яшчэ ідзе, так, вось Ціхан падказвае, што ідзе, і там было вельмі шмат людзей, і яны пісалі як прозу, так і паэзію, але я не бачу, каб хтосьці з іх штосьці яшчэ выдаў в сэнсе прозы, як вы кажаце, такой больш вялікай. Мне таксама шкада, таму што мне хацелось бы пачаць постфанк, так, вось кіберпанк, так. Я яшчэ не дайшоў пачытаць яе, трэба пачытаць, таму што гэта сучасная беларуская літаратура, я так разумею, прыкладна майго ўзроста. Але тут яшчэ паўстае такое пытанне, што у мяне асабіста такое было ўражанне, што пісьменнікі, пісьменніцы, яны такія все павінны быць дарослыя, таму што вось гэтыя партрэты у школьных падручніках, у класах па літаратуры там вісяць як у коласе Янка Купала, яны такія ўжо дарослыя дзядулі, і магчыма людзі проста майго ўзроста можа проста баяцца, лічаць, што яны там не дасягнулі нейкага ўзроўня і што трэба яшчэ павучыцца. Карацей, у меня тут няма адказа, але я кожны раз, калі я ездзіў з кніжкай па гарадах, прэзентаваў яе, я кожны раз казаў, што калі у вас ёсць жаданне, то проста пішыце, выплёсквайце свае эмоцыі, і магчыма з гэтага штосьці атрымаецца, і нам трэба максімальна пашыряць нашу беларускую літаратуру, каб людзі там, як у Амерыцы, напрыклад, яны там лекар, ён напісаў кніжку, выдаў яе, таму у іх ёсць кніжкі там пра медыцыну і пра розныя тэмы, а ў нас нібыта вось калі ты пісьменнік, ты не можаш медыцыну ці штосьці яшчэ, а калі ты хочаш пра гэта напісаць, тебе трэба в этом разабрацца. То есть насамрэч было б лепш, калі б там чалавек з медыцынскай адукацыі напісаў нейкі раман пра шпіталь, напрыклад. Тут, дарэчы, узнікае гэтае пытанне пра бар'еры. Ты ж не ездзіш у Беларусь, так? Не. І я, напрыклад, па сабе з цягам часу адчуваю, што Беларусь аддаляецца ад мяне. І што ты думаеш? Калі все больш жывеш у эміграцыі, ці атрымаецца ў пісьменніка пісаць надалей пра Беларусь? Ці мае ён на гэта маральнае права? Ці дастаткова будзе нейкіх там звестак, інфармацыі там ад сяброў, родных, СМІ, як жыве Беларусь, вось, каб напісаць нешта новае. Ці гэта ўжо стане свайго роду такім фантазёцтвам на рэалістычнай глебе? Тут кожны сам для сябе, мне падаецца, вырашыць. Я пра сябе магу сказаць, што добра тут сказаць, што зараз выйдзе моя другая кніжка, якая называецца «Ніці». Яна распавядае пра маладога настаўніка, які прыязджае ў беларускую вёску акурат, і ў гэтай вёсцы пасля абряда, які называецца «Ніці», знікаюць нябожчыкі. Яна выйдзе 18 кастрычніка. На старонкі ў інстаграме Янушкевіч можна паглядзець цізер ужо. Будзе яшчэ і трэйлер 17-18. Але вяртаючыся да пытання, я бы не смог напісаць такую кнігу вось апошняе пакаленне сёння, таму што я ўжо сапраўды не ведаю Менск, які ён там ёсць. Я не памятаю вось тых колераў, нават мне перыядычна там размаўляю з сябрам, ён называе мне нейкія там нумары аўтобусаў, а я не ведаю ўжо куды яны, я проста не памятаю, куды гэты аўтобус ідзе і там куды на ім можна даехаць. Напэўна, калі б я цяпер проста прыехаў у Беларусь, я у Менск я б смог разабрацца і узгадалась бы это ўсё. Але цяпер бы дакладна не, і таму як мне падаецца, што далей літаратура, якую я буду пісаць, яна будзе больш звязана з чымсьці, што адбываецца тут, ці тое, што на судотыку нейкім паміж там і тут. У меня няма, вось, пакуль што у меня няма планаў нейкіх твораў гатовых. Вось.
Ну, добра было б, конечно, калі б у нас была такая магчымасць паехаць туды і напісаць літаратуру пра Беларусь, але ёсць велізарная колькасць жанраў, якіх можна пісаць. Фантастика, фэнтэзі, дэтэктывы, можна пісаць пра 19-17 год, ты гады, які мы памятаем. Вось кніжка «Перамена месца» у Фляумбаум выйшла, она, падаецца, 18-19 год апісвае, то бок прастора для напісання твораў ёсць, не абавязкова замыкацца у гэтай парадзігме 20-й, там, 25-й год, можна пісаць пра всю гісторыю Беларусі і закідваць туды сваіх герояў, мне падаецца. Ну, але ў той жа час, што твая кніга, што іншая, так ці інакш звязаная вот з гэтай тэмай пераасэнсавання 20-го года, всіх гэтых падзей, звязаных з выбарамі і наступстваў. Там можна вспомніць кнігу Александра Чарнухі «Гвалт», напрыклад. Я бачу вялікае запатрабаванне ў чытацкай аўдыторыі вось гэтага пераасэнсавання. Людзі хочуць паглядзецца вось у гэтае літаратурнае люстэрка, каб таксама зразумець, дзе яны знаходзяцца, у чым яны жывуць, як так адбылося. Як тады вось з гэтай лавушкі выйсці, што з аднаго боку мы ў эміграцыі, і ўжо не адчуваем так наўпрост Беларусь, а тыя беларусы, якія застаюцца ў Беларусі, не пішуць смелых тэкстаў, таму што страх, атмасфера, ну і, напэўна, безвыходнасць. Калі даць такому тэксту жыццё, невядома, што будзе. Ці не азначае гэта, што на вот такой рэалістычнай прозе пра беларускую сучаснасць у Беларусі можна паставіць крыж? Ну, па-першае, мне падаецца, мы ведаем, вось таксама у вас выйшла кніжка Клёка Штучнага. Я не ведаю, хто гэты чалавек, то бок, магчыма, яму там 18 год ці 25. То бок, магчыма, такія людзі ёсць, яны выдаюць свае кнігі пад псевданімамі, і кніга «Наступны прыпынак смерць» Каміла Цень і папярэдняя кніжка таксама як бы чалавек з псевданімам, і магчыма гэтым людзям таксама там колькасць там прыкладна майго ўзроста, і яны выдаюць пад псевданімамі свае кнігі, магчыма, таму што яны знаходзяцца ў Беларусі, такі шлях ёсць, таму звяртаючыся там да гледачоў ці яшчэ да каго, можна пісаць, дасылаць свае рукапісы. Адзінае, што гэта будзе пад псевданімамі, і мы тут вяртаемся вось у гады там Янкі Купалы, калі кніжкі таксама ён выдаваў пад псевданімамі, свае творы пісаў. Мне падаецца, што ў гэтым няма як бы праблемы. Насамрэч, потым, калі пройдуць гэтыя все часы, у нас будзе магчымасць паглядзець, хто гэтыя людзі, яны раскрыюць свае твары, і мы пабачым шмат розных цікавых асобаў у беларускай літаратуры. А тое, што як бы крыж паставіць, ну, шмат людзей выехала, і мне падаецца, што гэтыя людзі таксама могуць пісаць і ствараць літаратуру, і просто трэба тут не баяцца, таму што да мне перыядычна хто-небудзь кажа, типа, а як вось напісаць кнігу? Ну, калі тебе хочацца напісаць кнігу, садзіся і пішы кнігу. Калі тебе хочацца намаляваць карціну, садзіся і малюй карціну. Ну, як бы, тут няма іншага рэцэпта. Просто трэба пачаць і рабіць. Але не сакрэт, што сёння ну, не ідуць масава ў беларускую літаратуру. Я не назіраю такога феномена, каб выдаўцы душыліся ад рукапісаў, каб быў вялікі выбар і гэтак далей. А што ты думаеш, так? Можа, парушана камунікацыя, і у моладзі няма нейкіх матывацый, каб займацца пісьменніцтвам?
Вось, і менавіта пісьменніцтва на беларускай мове. Я для сябе вот з цяжкасцю знаходжу адказы, што не так. Адзінае для мяне, як бы, што я разумею, што, ну, эканоміка нашага кніжнага рынку такая, што, ну, гэта сапраўды не прыносіць ні матэрыяльных, ні маральна-славалюбных дывідэндаў. Так вот, все-таки там на сваім прыкладзе ці на прыкладзе сваіх калег, равеснікаў. Што ты думаеш, чаму неяк слаба ідуць у літаратуру? Ну, вось я, зноў ж такі, вось я скончыў школу маладога пісьменніка, там было 25 чалавек, мне падаецца. 25, ну, каля таго, скажем. Нейкая колькасць, скажем, 10 з іх пісала прозу. І мне падабалось то, што яны пішуць, але яны вось, магчыма, не дапісалі. Магчыма, часта все тое, што я чуў у нейкіх прыватных размовах з імі, яны не адчуваюць сябе нейкую упэўненасць у тым, што яны могуць гэта выдаць, што гэта чагосьці вартае. У мяне проста няма такого страха, я просто, як бы, калі я скончыў эту кніжку, я такой, ну, все, трэба разаслаць ва ўсе выдавецтвы. І разаслаў ва ўсе выдавецтва. Ну, як бы, вось, а чаму іншыя чаму людзі не ідуць, я не ведаю. Ну, як бы, у меня калі я дасылаў, у меня не было надзеі, што яе выдадуць, што яна там, што мне скажуць, канешне, давай, а прытым я яшчэ ведал гісторыі про то, што там аўтары выдаюць за свае грошы. Мне гэта неяк не тое, што хацела за свае грошы выдаваць, это неяк... Я палічыў, што лепш напішу штосьці яшчэ тады, і тады ўжо выдам, калі выдавец возьме, таму што гэта нейкая зразумелая структура для мяне. Вось. А камунікацыя, вось вы сказалі, ну, мне падаецца, што вось калі я дасылаў сваю кнігу в выдавецтва, это даволі было не то, што складана, ты просто заходзіш на сайт, напрыклад, і не разумееш, як бы, куды тебе дасылаць, на агульную пошту, там, таму што я памятаю, што я глядзеў нейкіх розных там трэнераў, якія распавядалі, як пісаць кнігі, там, па-ангельску, па-расейску, і яны там казалі, што там ёсць нейкі стандарт, што там трэба сінапсіс, там, назву, там, пра аўтара, у кожнага выдавецтва сваё, а ў беларускіх выдавецтваў просто есть, як бы, агульная пошта. Вось вы просто сказалі, парушана камунікацыя, я цяпер падумаў, што, магчыма, сапраўды выдаўцы мала кажуць пра тое, што дасылайце нам свае рукапісы, мы будзем іх чытаць, будзем рады. Калі казаць пра твою новую кнігу, якая выйдзе на наступным тыдні, яна таксама мае вось такі востры сацыяльны падтэкст, як першая кніга, ці гэта нешта зусім іншае? Не, это, як мне падаецца, зусім іншая кніжка, а яна таксама пра сацыяльнае пытанне, пра сутыкненне людзей з горада і вёскі, і пра сутыкненне таксама пакаленняў. Чаму я напісаў такую кнігу, я не ведаю. Просто нарадзілася ідэя вось таго, што такая класічны беларускі жанр, калі беларускі настаўнік з горада прыязджае ў вёску, і там нейкая містыка ці не містыка адбываецца. Чартаўшчына, так, пайшоў шляхам класікаў. Вось. Мне просто прыйшла вось ідэя, што ён прыязджае ў вёску, дзе знікаюць нябожчыкі. І я такой, цікава. І потым я пачаў пісаць. Паступова у меня з'явіўся этот абряд, пасля якога знікаюць, і я сам для сябе адказваў на пытанне, ці яны там знікаюць містычным чынам, ці гэта ўсё ж такі дзеянне людзей, якія там жывуць. Ну, чытачы прачытаюць, убачаць. Можа, будуць якія пытанні ў аўдыторыі на тэму? А, ну, просто, да, чырвоная. А чырвоная гарыць. А ў тебе нават на снуры? Так. Не, теперь працую. Не, я думаю, что ваша новая книжка — это такі вельмі, мне здаецца, важны топас беларускай літаратуры, здарэння гарадскога і сялянскага, так это ўсе працуюць увесь 20 век, так што вельмі чакаю гэтую кніжку. А маё такое пытанне вельмі простае. Першае, так удакладніць, што сталася з вашымі першымі рукапісамі, якія вы згадалі? Два былі, так?
А другое пытанне, а можете сказаць нешта пра сябе, там хто вы, дзе вы вучыліся, Макар гэта псевданім, імя, што гэта такое, выбачайце. Так, про сябе. Макарак — это маё імя, сапраўды. Дзе я вучыўся ва ўніверсітэце культуры, але не скончыў яго. Да гэтага я вучыўся у гімназіі у класе з мастацкім ухілам. Вось, у Менску, так. Я забыл першы. Рукапіс такой. Рукапісы. Першы прачытал і сказал: працягвай, але гэта нікому не паказвай. З другой, падаецца, было крыху лепш. Яна сказала, што гэта цікава, але ты вельмі так, як это, па-журналісткі напісаў, ты понимаю, вось это не кніжка, і як бы папрацуй яшчэ. Ну, я па сей дзень думаю, што я калі-небудзь вернусь да тых гісторый, але, ну, акрамя маёй сестры, іх, падаецца, ніхто не бачыў. Дякую за пытанне. Яшчэ будуць пытанні? Не, нема. Можа, прачытайце нейкі фрагмент? Ой, у меня дыслексия, может Андрей Миклович прочитать. Я не то, что прочитаю фрагмент, але вось меня не отпуская одна з героинь твоего романа Наташа. Так. Галоўны герой жыў з ёй разам у адной кватэры. Яна неспадзявана для сябе зацяжарыла, і тут вот ёсць такая сцэна, яна мне такая паказальная для ўсяго тэксту, для ўсёй атмасферы. Калі галоўны герой прыходзіць да хаты і бачыць Наташу з адкаркаванай бутэлькай віна, вот в этом цяжарным становішчы, ён пытаецца: ты што, з глузду з'ехала? Яна ківае і робіць чарговы глыток. Мікіта, на яе творы ўзнікае шырокая усмешка. Ты вось мне всялякія разумныя рэчы кажаш, а сам так і не зразумеў, што жыць трэба цяпер, сёння, акурат у гэты вось момант. Жыць трэба, але ж і галавой думаць трэба. І вось гэтая... Гэта ўжо Мікіта адказаў ёй. Да, жыць трэба, але ж і галавой думаць трэба. Да, вот вельмі рацыянальна адказаў Мікіта. Але вось гэта жыць трэба цяпер, гэта свайго роду такі лозунг, які прасякае всю кнігу. І мне падаецца ўвогуле сённяшняе жыццё моладзі, што ну так, страх, рэпрэсіі, эміграцыі, што б там ні было, пра ўсё трэба забывацца і жыць трэба цяпер. Я гэта правільна разумею з тэкста, ці тут у гэта ўсё ўкладваў крышку іншы сэнс? Ну, у пэўным сэнсе так. Як бы кожны чалавек вырашае сам для сябе, што для яго важнее. Мы ведаем людзей, які там паклалі сваё жыццё на барацьбу. А калі няма выбару? Вот сёння ў Беларусі чалавек мае выбар сам, ну, няма права выказвання, няма свабоды слова, так? Няма свабоды дэманстрацыі, няма свабоды публічнага выказвання не толькі. Нават, ну, ты сам ведаеш, што такую кнігу, даволі безабідную кніжку ў Беларусі ты б не надрукаваў бы. Вот як тут тады выбіраць сабе жыццё? Ну, я просто ведаю людзей, якія цяпер жывуць у Беларусі і якія займаюцца не палітычнымі пытаннямі, але зноў вяртаюцца да вось гэтых экалагічных, дапамога пёсікам, там ратаванне яшчэ кагосьці. І яны, ну, это ж таксама по факту, ну, это не палітычнае, але это грамадскае занятак такі. І мне падаецца, што ну, мы заўсёды жылі ў гэтай абстаноўцы, просто у 20-м годзе да вось гэтай плошчы чарговай паўстання далучылася больш людзей, чым у папярэднія разы.
Таму казаць, што цяпер штосьці прям змянілася, ну, я не лічу правільным. Мы як жылі, так і жывем. Выказвацца асабліва ніколі нельга было. Там і дэманстрацыі рабіць таксама ніколі нельга. Часам можна, часам не. І кожны чалавек вырашае сам для сябе, як бы ён выказваецца ці не выказваецца, ён штосьці робіць, ці ён сидзіць маўчыць, але мне падаецца, што калі мы жывем, трэба реально памятаць, што ў нас ёсць адно жыццё, і што трэба сфокусавацца на ім і зразумець, што для цябе самае галоўнае, там пісаць кніжку, тусавацца, змагацца і так далей, і так далей. І кожны з гэтых шляхоў я лічу правільным. Цяжка не пагадзіцца, вельмі канструктыўная пазіцыя. Макар, голас беларускай моладзі ў беларускай прозе. Дзякуй вялікі, дзякуй. Так, дзякуй.
книги Издрика. Можете два микрофона. За 5 хвилин до огромного тайминга я вам просто помогу. Добрый день. Предстоит очень непростая задача представить в течение часа два очень разных проекта. Издательство «Хохрот Минск» и книгу украинского поэта Юрия Издрика и 5-й выпуск альманаха «Минская школа». Начнем с Издрика и с Хохрота. Мы уже здесь Хохрот представляли в прошлом году и в позапрошлом, поэтому много говорить не буду. Порадуюсь и порадую вас тем, что мы продолжаем работать. И в этом году уже издали, по-моему, штук 8 книг. Я только назову авторов и названия книг. Ну, хорошо известная всем Мария Мартысевич, книга «Хаги-Ваги». Она есть на стенде, пожалуйста. Наверное, не всем известный, очень интересный поэт Фридрих Самотный, «Свято життя», белорусской латинкой набранная. Первая книга выходила в издательстве Змитера Вишнева. Голиафах, да. Я, как издатель, с радостью открываю новые имена, новых авторов. Была в прошлом году продмова в Познани. Я услышал саксофониста, который между виртуозной игрой на саксофоне читал очень живые перформативные стихи, верши, и я влюбился и сказал, что я очень хочу тебя издать. И вот вышла книга. Маргарита Лешкевич, это тоже вторая книга белорусской поэтки. Очень рекомендую, обращаю ваше внимание. Это очень живой нерв, это совершенно вот, сейчас как она написала очень о себе. Другая книга вершаў Марыны Аляшкевич – гэта апошнія 5 гадоў беларускага жыцця, подгледжанная поэткой со своей звоницы. То есть Маргарита, она, по-моему, окончила курсы звонарей, то есть и со своей звоницы смотрит на Беларусь. Феликс Чечик, поэт, который много лет живет в Израиле, к Беларуси имеет непосредственное отношение, он из Пинска. И эта книга, это стихи, обращенные к родному городу. Георгий Барташ, опять-таки всем известный поэт-автор, многолетний руководитель и организатор фестиваля. Собственно, книга Юрия Издрика – это украинский поэт. Это вторая книга украинского автора в серии «Хохрот». Первая книга это была книга Сергея Жадана в переводах Андрея Ходановича. И когда вышла книга Жадана, я подумал, что это должна быть некая линия, некая история. Вторая книга в каком-то смысле попадает в эту тему. Это книга Сергея Прилуцкого. Ничего не страшного. Не страшного, да. Это белорусский поэт, который живет в Буче, который пережил с семьей вторжение в Буче. То есть, и вот это такая вот как бы прямая трансляция, да, вот переживаний человека, вот, оказавшегося в такой катастрофической ситуации. Вот. И, честно скажу, я очень хорошо как бы включен в современный литературный украинский процесс, со многими авторами лично знаком, слежу за их творчеством. Издрик не попал в поле моего зрения. И как бы я
обязан тем, что книга вышла, переводчикам и, в первую очередь, инициативе Олеся Плотки и Натальи Русецкой, которая выступила переговорщиком от лица переводчика со мной, издателем. Я хочу передать слово Наталье, чтобы она рассказала и об авторе, и об истории этой книги. Насамрэч, я вельмі цешуся, што гэтая кніга з'явілася. Як я толькі сёння даведалася, першае беларускае выданне Іздрыка, выдадзенае ў Галіяфах, зборнік папяросы, так, знішчаны. Не? Ну, адкуль пайшла інфармацыя, што кнігі Галяпаў знішчаныя? Яны не знішчаныя, яны гніюць у, скажем так, склепах ліквідатара выдавецтва, але яны пакуль не знішчаныя. Гэта не знішчаныя фізічна. Гэта недакладная інфармацыя. Добра, тады я перафармулюю. Дзякуй за удакладненне, Зміцер. Пакуль папяросы Іздрыка гніюць у там нейкіх склепах ліквідатараў выдавецтва, у нас ёсць магчымасць пазнаёміцца з новымі перакладамі Іздрыка, который у маё поле зроку трапіў, я ўжо не памятаю калі, і я настолькі захапілася, што я просто пачала перакладаць асобныя ягоныя вершы. Ён змяшчаў іх у Фейсбуку, як зараз робяць многія аўтары. І калі з'яўляўся чарговы верш і трапляў у нейкі мой нерв, я рабіла пераклад. А потым я пачала выкладаць у нас ва універсітэце ў Любліне такі курс беларуска-украінскія літаратурныя сувязі. І адкрыла для сябе беларускага перакладчыка Іздрыка Алеся Плотку. Мне пашчасціла купіць тыя папяросы, которые былі выдадзены. Гэта абсалютна шыкоўна такога кішэннага фармату выдання. Там 25 вершаў па колькасці папяросаў такой вялікай, як у нас кажуць, сямейнай пачцы. І вельмі насцярожана чакала як бы сустрэчы з гэтым другім перакладчыкам. Але калі мы пазнаёміліся ўжывую, аказалася, што мы даволі так прыязна ўспрынялі адзін аднаго. І сапраўды гэтыя пераклады, я ўвогуле лічу, чым больш перакладаў нават аднаго верша, тым лепш. Яны як бы ім хапае прасторы нашым перакладам, каб суіснаваць. І ў гэтым годзе Юрый Іздрык атрымаў Шаўчэнкаўскую прэмію. Мы якраз сустрэліся з Алесем, і ён сказаў, што гэта вельмі добрая нагода, каб адзначыць такую падзею выданнем беларускіх перакладаў. Я пачала думаць пра тое, хто б мог такое зрабіць, і, канешне, у першую чаргу я падумала пра Хохрот Мінск, таму што тут вельмі шыкоўнае само выданне. Мне здаецца, што яно, сама вот графічная як бы шата, вельмі адпавядае паэзіі Іздрыка ў тым ліку. Але як бы ініцыятыву я адразу перадала Алесю, кажу: Алесь, ты збірай і укладай, выбірай тое, што лічыш патрэбным, вартым, каштоўным. І мне здаецца, ён вельмі добра зрабіў сваю работу вот менавіта укладальніка. Ён сабраў тэксты свае і мае. І мне здаецца, што яны даволі так добра суіснуюць у межах гэтага выдання. Вот яшчэ у выдаўца можна спытаць. Я бы здесь хотел сказать следующее, что это было предложение переводчиков. Книга делится на две не совсем равные части. Первая часть — это переводы Натальи, вторая часть — переводы Олеся. Я, когда как издатель, как читатель уже так внимательно прочитывал подборки, во-первых, я удивился, что голоса, конечно, разные.
вот, у переводчиков, но они совершенно прекрасно дополняют друг друга, то есть нет конфликта интонационного никакого вообще. Вот. Но что самое интересное, что каждый же переводил на свой вкус, потому что у Издрика очень много текстов, это безумно много. Вот. Но выбрали тексты, которые между собой рифмуются, перекликаются. Сейчас просто нет времени привести вот эти соответствия. То есть это как бы дополняет цельность композиции. Это всегда очень для книги большой плюс, да, когда вот есть некая, как бы такая, сквозные темы проходят через книгу, неумышленно, но в силу какого-то вот родства переводчиков, которые выбирали тексты, и таким образом эти переводы в книге сложились в новый текст Издрика, который не равен ни одному другому его тексту, ни одному другому изданию. Ну і вось так з'явілася гэтая кніга. Тым, хто не знаёмы з творчасцю украінскага паэта, вельмі рэкамендую пазнаёміцца хаця б у перакладах, якія дапамогуць захапіцца гэтай паэзіяй і, магчыма, пазнаёміцца з ёю ў арыгінальным выглядзе. Многія творы Іздрика даступныя як бы в інтэрнэце. Што яшчэ дадаць? Почитать. Очень часто возникает вопрос, а зачем с украинской переводить на белорусскую, да? То есть это же нам всем доступно, да? То есть и мы можем это читать. Я не знаю, для меня это какое-то чудо, счастье, стереоэффект. То есть когда я читаю новые переводы Жадана, сделанные Ходановичем, во мне все дрожит, потому что я читаю оригинал, потом читаю перевод, и появляются какие-то такие обертона, которые раскрывают текст оригинала просто невероятным образом. И я считаю это совершенно необходимой, очень важной работой и таким вот фактом сотворчества. Мне здаецца, што гэта і ёсць той дыялог літаратур у самым як бы такім натуральным ягоным выглядзе, калі мы перакладаем адно аднога, адзін ад аднаго вучымся і адзін аднаго як бы раскрываем і дапаўняем. Верш можа такі, які больш пасаваў да сённяшняй аўры, транзіт. Свет мой асенні з доўгімі ценямі, светлы, празрысты, з познім цяплом, рынецца ў вокны, зойдзе скрозь сцены і перакроіць рэальнасць за шклом, і перапаліць лісце на попел, і пераплавіць золата ў медзь, і не спытаецца, хто ты і што ты, оптыку зменіць, на ўсход паглядзець. Сонца з усходу знікае паволі, громаадводам выстрэльвае ўсход. На падыходзе тое, што долі, все, што з-пад споду кінецца ў рост. Сееш насенне, збіраеш каменне. Ценямі доўгімі, як баразна, у павуцінні свет той асенні. Дзе яго сцены? Хто яго зна? Хто яго бачыў? Хто яго чуе? Хто высніў гэты дзівосны сон? Вось паравоз без прыпынку хамуе. І скача лета ў апошні вагон. А я прочитаю один перевод Олеси. Да, важно сказать, мне кажется, что Шевченковскую премию Издрик получил сейчас, когда Украина борется за свою свободу, независимость. В Украине идет кровопролитная война. У Издрика нет такой прямой военной темы. И это говорит о свободе, какого-то художественного дыхания в этой стране. Да? То есть могли бы дать эту премию
поэтам, которые в окопах. И, то есть это не потому, что украинцы невнимательны к этой теме, да, а потому что вот есть вот эта свобода, да, и ну, если почитать Издрика, это вообще удивительно, на самом деле, голос. Я не знаю, в белорусской как бы вот в теме, есть ли такой, то есть вот представьте себе хиппи, да, 80-х, который сохранил интонацию и сохранил какой-то тематический ряд. То есть мы все давно как бы эти темы оставили, мы переключились на что-то другое. А он это сохранил и при этом сохраняет огромную аудиторию, которая это все любит, как бы по-своему культивирует. Ну, самае цікавае, што ў сваёй свабодзе Іздрык таксама свабодна карыстаецца словамі абразлівымі альбо зусім табуяванымі. Таму пасля таго, як яму прызналі гэтую прэмію шаўчэнкаўскую, з'явіліся галасы, якія хацелі б гэтую прэмію цяпер забраць, таму што ён матам ругаецца. Молитва. Калі развярнуўся сусвет спіною, і зноў паміж намі бездань і сцены, гавары са мною, няхай тыя словы нічога не зменяць. І калі ўжо навокал пахне вайною, калі пачало палыхаць баямі, гавары са мною, бо словам ільга кахаць таксама. Я адно сабе знаю, адно засвоіў, и прошу тебя тихо, незграбно, несмело, говори со мною, и нехай твое слово станется телом. Дякую, Наталья. Мы переходим до презентации Минской школы. Я приглашаю сюда Ирину Герасимович. Тоже такая не совсем подъемная задача, потому что Минская школа – это альманах, который издается с 2009 года, и вот мы будем представлять 5-й выпуск. У Минской школы есть определенная как бы тема, задача, с которой все начиналось. Изначально это было желание как бы вывести из слепой зоны авторов, поэтов, среди которых я, как издатель, инициатор проекта, формировался в 80-х, которые были, если не диссидентами, то нонконформистами, которые не публиковались в официальных изданиях, писали в стол. И как бы с началом нового как бы, времени, после распада Советского Союза и с образованием независимой Беларуси, опять остались как бы в слепой зоне, вне поля внимания широкой аудитории. И я чувствовал просто какую-то такую вот свою обязанность о них свидетельствовать. И первые выпуски, и первые книги авторские из серии «Минская школа» были, собственно, посвящены вот этим авторам. Потом как-то очень быстро стала подниматься и как актуализироваться в этом контексте тема идишских авторов межвоенного времени, потому что те авторы, о которых я говорил, это еврейские, русскоязычные поэты там, 70-х, 80-х, в каком-то смысле они прямые преемники этой традиции, они вынужденно перешли на русский язык, да, но они вышли из семей, где родители еще говорили на идише. То есть тематически это полная преемственность, и вот эта как бы связь показывает трагизм этой ситуации. Да? Затем, естественно, приходит тема, я называю это внутренний перевод. Вот перевод
на русский язык текстов белорусских авторов, белорусскомовных авторов, с огромным вопросом, а зачем это делать, да, на который можно отвечать очень долго и не ответить. Точно так же, как в межвоенное время очень дружили литератор из еврейской секции в Союзе писателей и белорусской, но очень мало было взаимных переводов, очень мало. То есть вот сейчас огромную работу делает там Сергей Шупа, другие переводчики, которые переводят идишских поэтов. То есть все понимали, не понимали, зачем это делать. Да? То есть, и мне кажется, что вот актуальность вот этого внутреннего перевода, то есть людей, которые говорят на разных языках, но живут как бы в одной истории, в одной как бы традиции, проживают одну и ту же жизнь, то есть очень важно. То есть как бы вот появилась тема вот этого перевода, об этом тоже очень можно много говорить, зачем. Вышло 4 выпуска, они структурно примерно одинаково устроены. Это вот как бы вот актуализация памяти тех поэтов, которые оказались в этой слепой зоне там, из поздних советских времен, связь с идишской поэзией, как бы диалог белорусско-русский. И в 2020 году мы готовили 5-й выпуск, и тут случилась белорусская революция, случилось то, что мы все так, с одной стороны, счастливы, с другой стороны, так трагически переживаем. Стало понятно, что тот состав сборника, который был собран до августа 2020-го, необходимо рассыпать и собрать заново, по-другому, с учетом новых текстов и как бы, новых смыслов. Тут случается 22 год, полномасштабное вторжение российской армии в Украину. Опять появляется очень важная тема, которую необходимо включить. И вот, собственно, все даже как-то несколько уже зависло. И я был вынужден уехать из Беларуси. И было непонятно, то есть где взять энергию для того, чтобы этот проект реализовать, потому что тексты собирались, и очень значимые, важные тексты. Вот. И я очень благодарен Ирине Герасимович, которая сказала: Дима, а давай мы Минскую школу издадим в рамках нашей инициативы 33 книги для другой Беларуси. Я сказал: а разве так можно? Она сказала: в общем-то, да. Вот. И поэтому хочу вот передать микрофон Ирине, чтобы она рассказала немножко об инициативе и о том, почему можно было включить Минскую школу. Вот. И еще очень важный момент. Ирина еще выступила как переводчица одного из важнейших текстов в этом сборнике. Это статья или эссе немецкой очень известной славистки Ильмы Рагузы, которая Ильма написала в конце 2020 года, естественно, впечатленная и политическими, и общественными, и литературными событиями в Беларуси 2020 года. Дякую, Діма. Мне вельмі спадабалася, як ты зараз сказаў, так можна было, таму што гэта вось акурат тое пытанне, якое мы насамрэч у межах нашай ініцыятывы чуем даволі часта. А што так можна? А можна беларускамоўныя або рускамоўныя кнігі выдаваць у нямецкамоўных выдавецтвах, у швейцарскіх выдавецтвах або нават у Паўночнай Македоніі. І на пачатку здаецца, што гэта немагчыма. Вось гэта тое, што я вельмі цаню і шаную у межах нашай ініцыятывы, тое, што мне здаецца, што мы робім магчымымі нейкія, на першы погляд, немагчымыя рэчы. І мне здаецца, што гэта у гэтым ёсць нешта такое вельмі экзістэнцыйнае, рабіць немагчымае, каб
каб штосьці зрабілася магчымым. Што тычыцца нашай ініцыятывы, гэта абсалютна прыватная справа, гэта хобі маё і прафесаркі Цюрыхскага універсітэта, дзе я зараз працую, Сільвіі Засы. Наша ініцыятыва называецца «33 кнігі для іншай Беларусі». У нас ёсць сайт, па-ангельску вы можете набраць 33 books for another Belarus .ch. І як яна паўстала ўвогуле? Мы вырашылі супрацьстаяць сітуацыі, калі прастораў для беларускамоўнай літаратуры, для літаратуры з Беларусі робіцца ўсё менш і менш. І мы вырашылі пайсці такім шляхам, каб, ну, крыху, мне здаецца, нестандартным, каб паспрабаваць знайсці гэтыя прасторы не абавязкова ў Беларусі. То бок, чаму беларускамоўная літаратура або беларуская літаратура павінна быць справай выключна беларусак і беларусаў? Мы вырашылі, не павінна. І мы пачалі прапаноўваць беларускія тэксты першапачаткова нямецкамоўным выдавецтвам. Напрыклад, першая наша кніга выйшла у супрацы выдавецтва Галіяфы і швейцарска-нямецкае выдавецтва інтэлектуальнай літаратуры, вельмі знанага выдавецтва Дыафанас. Гэта была анталогія бомбамліта і таварыства вольных літаратараў, амаль 600 сторонак, вы можете спампаваць абсалютна бясплатна ў нас на сайце. І мы пачалі збіраць вось такія кніжкі, якія без нашай дапамогі не могуць выйсці. И мне вельмі сподобалось твое описание. Ходят две вдохновенные женщины, рассказывают про важность белорусской литературы разным спонсорам, а спонсоры по большей части смотрят в стол. Это правда. Вельмі шмат хто сапраўды глядзіць у стол. Мы с Сильвией просто вельмі любим это описание. Мы вырашили, что это такая наша самопрезентация зараз будзе. Вось. И з мінскай школай таксама была не вельмі такая роўная і простая дарога. Былі часопісы, якія нам адмаўлялі, то бок мы шукаем партнёраў, якія возьмуць на сябе выданне кніг, якія ў Беларусі не могуць выйсці. Вось. І для мінскай школы мы знайшлі, мы, напэўна, адмаўлялі іншыя, каб мы знайшлі найлепшы часопіс. Гэта, можна сказаць, культавы аўстрыйскі часопіс Веспеннест. Для тых з вас, хто абазнаная ў нямецкамоўнай прасторы, я думаю, што Веспеннест гэта сапраўды імя. Гэта часопіс інтэлектуалак і інтэлектуалаў, людзей, якія цікавяцца і сучасным дыскурсам, і літаратурай. І вось Андрэя Цедербауэр, гэта галоўная рэдактарка часопіса, яна вельмі хутка адразу зразумела важнасць гэтай гісторыі. І тэма нумара, які рыхтаваўся ў Веспеннест да выхаду, была комплекснасць, складанасць, шматузроўніваць, так можна перакласці нямецкае слова «комплексітэйт». І таму мінская школа з яе шматузроўнівасцю, яна вельмі добра пасавала. То бок вось гэта тое, часам у перакладзе шукаеш, і вось здаецца, вось яно нібы і правільна, а не шчоўкае. І вось тут было гэта адчуванне, яно шчоўкнула, і проста ўсё, вось увесь гэты пазл склаўся. Потым ужо само нямецкае выдавецтва, мы з Дзімам зараз на жаль, забыліся, менавіта аўстрыйскае выдавецтва, аўстрыйскі часопіс, ён выйшаў гэты нумар з назвай «Мінская школа» лацініцай на вокладцы, а мінская школа выйшла з назвай «Веспеннест» на вокладцы. Вось гэта тое, што, на маю думку, адпавядае нейкім такім ідэальным уяўленнем, калі пра беларускую літаратуру, пра беларускія тэксты клапоцяцца не толькі ў Беларусі, калі беларуская літаратура, беларуская прастора не герметычная, а калі туды таксама пранікаюць позіркі з іншых прастор. Гэта, вось, мне здаецца, для нейкага камфортнага адчування ў культурнай прасторы неабходна, каб былі расчынены вокны, каб часам быў скразняк, каб часам было холадна, каб быў нейкі рух паветра. І вось гэта і здараецца тут. І
тэкст, пра які ты казаў, Ільма Ракуза, сапраўды адной з самых знаных швейцарскіх славістак, ён акурат таксама пра гэта. Пра вось гэтыя расчыненыя вокны і позірк звонку, вельмі раю яго пачытаць, бо гэта такая цікавая, вельмі асабістая, можна сказаць, рэтраспектыва галасоў беларускіх паэтак і паэтаў, якую Ільма аналізуе, паказвае розныя кірункі, паказвае розныя спосабы працы, у тым ліку і з палітычнай сітуацыі. І менавіта таму, што гэта позірк звонку, мне здаецца, што гэта такая атрымалася даволі цікавая панарама. Несколько слов хотел бы добавить. Появился текст Ильмы в конце 2020 года на немецком. Я каким-то образом, не знаю, с Google переводчиком его перевел и прочитал, и был очень впечатлен, потому что он совершенно как бы ложится вот в задачу Минской школы. Потому что просто рассказать о актуальном как бы событии, которое происходит сейчас, через литературу или в литературе незнакомой аудитории невозможно. Ильма делает что? Она делает мостик, она говорит о Рязанове, она говорит об авторах, которые состоялись, которые в каком-то смысле уже известны немецкоязычной аудитории, да? И затем через них она, собственно, как бы начинает говорить об актуальных событиях и называть новые имена. То есть это вот очень, очень важный и очень уместный текст в сборнике. Ну і трэба сказаць, што ў Ільмы гэта атрымліваецца цалкам натуральна, бо Ільма належыць да тых нешматлікіх, трэба сказаць, людзей, якія адсочвалі беларускую сітуацыю яшчэ і да 2020 года, нашмат раней. Ільма належыць да тых асобаў, хто увяла у нямецкамоўную сцэну Алеся Разанова, яны вельмі добра сябравалі, і Алесь Разанаў неаднаразова быў у гасцях у Ільмы, у яе доме ў Цюрыху. Вось, таму гэта такія вельмі натуральныя сувязі, якія ў гэтым тэксце робяцца бачнымі. Яшчэ хочу сказаць, што мы у нашай ініцыятыве мы робім 33 кнігі. Ну, насамрэч, мы не так дакладна да гэтага ставімся, іх можа быць і 47, і 105, вось, але мінімум 33 мы хочам зрабіць. Вось, і мы робім кнігі, таму што мы не можам зрабіць усе, гэта сапраўды хобі, і мы робім кнігі, праз якія мы штосьці можам расказаць пра беларускую прастору. І мінская школа вельмі добра да гэтага пасуе, таму што мы расказваем пра шматузроўневасць, шматмоўнасць. І нядаўна адна нямецкая перакладчыца, якая працуе з рускай мовай, Доротэя Тротенберг, яна мне запыталася, а ці не як нам было рабіць вось зараз кніжку беларускую па-руску? Як гэта ўкладаецца ў шматлікія дыскусіі пра посткаланіяльнасць і гэтак далей, гэтак далей. І я зразумела, што ў мінскай школе вельмі добра бачна, што рэч не ў мове, а ў тым, як ідзе траекторыя позірку. І вельмі часта, калі з рускай прасторы, з расійскай прасторы прыходзяць людзі і робяць штосьці, нават для іншых, для рускамоўных аўтараў, то яно пачынае нібыта сцякацца ў цэнтр. А ты у мінскай школе захоўваеш вось у рускай мове вось гэтую вельмі прывабную паліфоннасць перыферыі. І мне здаецца, што гэтая кніжка, яна ў гэтым сэнсе абсалютна пра беларускую прастору і пра ўзаемасувязі з іншымі прасторамі. І таму магу проста павіншаваць і пазайздросціць крыху тым, хто яшчэ не чытаў, бо я сапраўды з задавальненнем прачытала ўвесь зборнік і знайшла для сябе таксама новыя імёны і сапраўдныя адкрыцці. Дзякую табе, Тіма. Дзякую, Іра, за твою прапанову, за твое доброе слово. Я хочу сейчас пригласить на сцену Сабину Брело и Андрея Бастунца. Это авторы нашего выпуска. И, наверное, просто вот попробую как бы совершить небольшую экскурсию в номер.
Начну с первой публикации. Это такая титульная публикация. Это мы делаем практически во всех выпусках. Она посвящена Изи Харику. Опять-таки все наверняка уже знают, что это за поэт. С ним было очень трудно мне, потому что он очень советский, очень коммунистический, очень как бы ну, в теле пропагандистского такого высказывания. И, естественно, вот сейчас, вот в этом выпуске, посвященном белорусскому 20-му году, обращенным к Украине, это было невозможно. Я не просто нашел выход, а я понял, что есть одна тема, в которой он абсолютно чист, честен и свободен. Это тема еврейского местечка и тема еврейской городской окраины, где он абсолютно адекватен и точен. И я вот выбрал такие тексты, чтобы его, в общем-то, презентовать и свидетельствовать о нем как об очень серьезном, настоящем поэте, а не просто как бы жертве там, советской красной пропаганды. После, собственно, самого Кульбака, не Кульбака, Харика, идет статья Леонида Смиловицкого. Надо несколько слов сказать. Это историк из Беларуси, который много лет живет в Израиле, который занимается историей, судьбами еврейских общин в Беларуси, и которому посчастливилось в начале 90-х попасть в архивы белорусского КГБ и познакомиться с делом Харика. То есть в этом материале есть информация, которой нету больше нигде. Очень подробная, очень профессиональная. И я очень рад, что у меня получилось с автором договориться, и он передал нам свой объемный материал в выпуск. После Харика идет как бы подборка публикаций авторов, которые вот для меня, собственно, вот символизируют или показывают вот эту преемственность. Вот сейчас хочу прочитать одно стихотворение. Я думаю, никому неизвестного поэта, который тоже минчанин, но последние годы жил в Израиле. Борис Ганкин. Веселое родословное. Мой прадедушка Борух говаривал часто: нам даровано Богом еврейское счастье. Будем рады, что живы, что есть ребятишки, есть заботы о хлебе, одежде, дровишках, а что наши враги рядом с нами всегда, то не наша, а их, и вина, и беда. Говорят, он на свадьбах и пел, и плясал, даже если погром на пороге маячил, а в субботу он нищего в дом зазывал, повторяя детишкам: а как же иначе? Был мой дедушка Лейба начитан, умен, на зубок знал Святое Писание он, и когда я из школы домой возвращался, как он ласково, весело мне улыбался, хоть война и мороз, и ни крошки еды, а еще до победы года оставались, все лицо его светлым и теплым казалось в обрамлении прекрасной седой бороды. Папа, с фронта вернувшись, работал как вол, слыл веселым и щедрым наш двор и наш стол. Пелись песни и книги читались взахлеб, а порог разбивались вражда и поклеп. И порой говорил захмелевший сосед: ты, Арон, не такой, как евреи все. Нет, только папа мой был настоящий еврей, верил в Бога и был самых добрых добрей.
Так сложилось, что идиш и хибру не зная, ни словечка еврейского не понимая, я по-русски читаю, пишу, говорю, но когда мои внучки бегут в синагогу, пережившие немало, смеющиеся много, я за эту судьбу мою благодарю, повторяя про дедушку Боруха часто, нам даровано Богом еврейское счастье. То есть, мне кажется, это стихотворение просто показывает, что это прямая как бы связь вот этих двух уже разных состояний. То есть идишской поэзии и русскоязычной еврейской поэзии Беларуси и Минска. Вот. Я с радостью, я рад, что мы здесь в Вильнюсе можем пригласить на сцену авторов Минской школы, которые живут и работают сейчас в Вильнюсе. Хочу представить Андрея Бастунца, с которым мы, конечно, давным-давно знакомы, и которого многие знают здесь совершенно с другой стороны, не как поэты, поэтому тем более, мне кажется, замечательно вот Андрею раскрыть себя в творческом таком качестве. Дякую. Насамрэч, калі вось гэты альманах складаўся, я зусім іншыя вершы прапанаваў Дзіме, але ён, я думаю, зрабіў такі дастаткова цікавы і слушны выбар. Тут такая наогул атрымалася рознамясцовая з акцэнтам на Украіну падборка. Можа, я не буду шмат казаць, я просто прачытаю пару вершаў з яе, і адзін, якраз такі тут не напісана. Назва, першая назва была город Львоў, зараз без назвы у гэтай падборцы, але калі хтосьці памятае, у свой час в Беларусі цягнікі прыбывалі ў Львоў вельмі рана, калі яшчэ нічога не працавала, нічога не работала, і вось тады работалі мазгі, і напісаў такі верш. Холодно, 5 утра, город еще не ожил. Знаю, сейчас ты спишь и видишь сны, надеюсь. Ты еще во вчера, я, впрочем, тоже. Но на полшага ближе к следующей неделе. Мутные фонари стелют на мостовую под ноги мокрый свет. Нечего даже думать, сколько там до зари. Как-нибудь проживу и, не отыскав ответ, первые всплески шума, улицу, время, вброд. Как-то внезапно сразу стало светло. Прости за постановку кадра. Знанием наперед, вооруженным глазом, видно сквозь объектив, как наступает завтра. И еще один верш. Проснулся рано утром. Бога нет. И нет судьбы. Есть только слабый свет, который пробивается сквозь шторы, точнее, сквозь нечаянную щель между ними. Положение вещей становится отчетливее. Скоро все станет ясно, словно дважды два, что с самого начала лишь слова и числа, и наивно верить в чудо. На свете счастья нет и воли нет, но есть сам свет, точней, меж штор просвет. Как будто Бог глядит сюда, оттуда. Спасибо, Андрей, дорогой. Сейчас я хочу дать микрофон Сабине. Дело в том, да, и попросите сказать несколько слов, кроме стихов, которые Сабина прочитает. Дело в том, что Сабина очень отзывчивый товарищ, профессионал, и выполнила очень важную роль в подготовке сборника. Взяла на себя функции и редактора, и корректора, то есть и очень сильно помогла сделать так, чтобы сборник достойно выглядел. Вот. При этом сама писала в это время большую книгу, и спасибо тебе, дорогая, что ты нашла и для нас немножко времени.
Спасибо, что доверил. И если вы будете читать эту книгу и найдете там какую-нибудь ошибку, ну, простите меня, пожалуйста, потому что, в принципе, я старалась, но я действительно была очень сильно погружена тогда как бы вот в основную работу. Это тоже было важно. Но вдруг ошибка, не знаю. Надеюсь, что нет. Для меня очень оказалось... вот сейчас, это, сколько там уже, полгода прошло или сколько после работы над этой книгой, ну, то есть уже она отодвинулась во времени, и я вспоминаю, что эмоционально меня больше всего проняла статья как раз-таки про Изи Харика. Потому что автор пожилой, автор пишет в манере, в какой как бы сейчас уже не пишут. И поначалу мне эта манера, она меня как редактора раздражала очень. И мне хотелось вносить какие-то коррективы, немного править стиль даже. Но я этого не трогала, все там оставлено как есть, за исключением каких-то моментов, которые, ну, всякий автор иногда допускает. А потом эта статья стала пробирать меня эмоционально. Она по мере того, как он раскрывал трагизм судьбы Харика, ну, я холодела и проникалась. И, ну, для меня вот сейчас эта статья, в принципе, наверное, самое главное в этой книге, потому что я как бы знала имя, ну, потому что мы все, там, благодаря в том числе и Ане, нашей северинец, да, и каким-то другим, и нашим «Ночи расстрелянных поэтов» в последние годы уже хорошо знали эти фамилии и какие-то стихи. Но то, что я прочитала о его судьбе, и она очень страшная, очень страшная. И семья, и что касается детей, меня как мать и как женщину это вообще так убило. То есть человек, в принципе, как-то наивно доверился новому времени, этой новой власти. Он, в принципе, то, что он писал там про этого Сталина, он реально в это верил. Ну, для меня это тоже сейчас вот вопрос, да. Почему? Глуповат? Или я вот сейчас тоже иногда думаю про людей, которые там, скажем, доверяют власти в Беларуси. Подлые, глупые, или же все-таки, в принципе, в человека где-то встроено вот это вот, ну, мы же все, весь мир, он же как бы сегодня строится на доверии, да? Мы там пользуемся этими пластиковыми карточками, вставляем их в банкомат. Ну, люди хотят верить, и власти хотят верить. А тут вот приходит монстр. И, наверное, этот Харик был хороший человек. То, что он славил Сталина, ну, это, конечно, дикость. Но почему он его славил? Не знаю. Надо, в общем, отдельная должна быть про него книга. Ну, страшная судьба. Так, ладно. Можно я уже не буду читать свои стихи? Ну, прочитаю сейчас быстренько какой-нибудь один из этой книжки. 210-я, я сегодня посмотрела. А я могу не из книжки. Да? Ну, ладно. Два маленьких. Если ты не знаешь, как это, никогда не пробовал, не попадал, как ты можешь представить, как это? Как можешь говорить «понимаю»? Ты делаешь такое лицо, как подобает в подобных случаях, но ты не знаешь, какое лицо будет у тебя, случись подобное. Мы были такие тяжелые для той легкой жизни, что не удерживались на поверхности, уходили на дно. Здесь, на глубине, требуются дополнительные навыки. Мы научились обходиться без воздуха, научились обходиться без света. Можно было бы сказать, что мы умеем видеть во тьме. Мы бы рассказали, что мы видим, но наверху нас не слышно.
грустные стихи. Я обычно веселые люблю читать, но, к сожалению, их нет. Дякую. И несколько текстов из сборника. В 2020 году нас поддерживали со всех сторон, белорусских авторов переводили на многие языки, и в том числе переводили на русский друзья, коллеги из Российской Федерации. Вот, огромное спасибо за поддержку. Ну, вот в этих переводах было очень видно, что люди не знают и не чувствуют белорусский язык. Вот. И мне было очень важно, чтобы вот был сделан этот внутренний перевод на русский теми, кто владеет белорусским языком, слышит его хорошо. Вот перевод стихотворения Артура Комаровского. «Твоя самая долгожданная беременность. На исходе лета, в сердце Европы, мы ждали, когда отойдут воды, гладили твой большой живот своими маленькими руками, укутывали в большие флаги, слушали, как внутри шевелится будущее. Твоя дочь. И спешит сейчас. Мы боялись, что она будет слабой, что будет неуклюжей, ее не возьмут в сад, она не пойдет в школу, как другие дети Европы, что ее ждет замужество и нелюбимый муж, такой, как наш батька, что она, самая младшая в нашей семье, никогда не познает любви и счастья. Тем вечером небо, наша бабка-повитуха, надела красное с белым, чтобы забрать твою боль, твои самые тяжелые роды. Ты плакала, теряла сознание, приходила в себя, но рожала будущее. Мы стояли вокруг, твои дети, а батька в ярости хватал нас, избивал, бросал в тюрьмы. Он хотел и дальше владеть тобой. Мы держались, держали твои большие руки, ждали. И августовским вечером наше будущее родилось живым и закричало. 18 августа 2020. Я очень благодарен украинским поэткам и поэтам, которые согласились на публикацию в Минской школе. Сейчас это не совсем такое очевидное дело. Благодарен переводчику Станиславу Бельскому и поэту тоже за стихи и переводы, которые он передал в сборник. И буквально вот 3 стихотворения из украинской подборки. Опять-таки, мне кажется, очень важно видеть не некую плоскую Украину, да, а очень богатый художественный или литературный мир. Ирина Шувалова. Гузель просит прощения. Ей неловко, что ее страна с нами воюет. Ее страна, но не ее народ. Я хочу, чтобы ты знала, говорит она, смущаясь, что мы не снимаем с себя ответственности, что я не снимаю с себя ответственности, что мне стыдно. И я думаю, глядя на ее решительно выпрямленную, 150-сантиметровую фигурку, о том, какой вес лежит на этих почти детских плечах в цветочном платье. Перевод с украинского Станислава Бельского. Стихотворение киевского русскоязычного поэта Александра Кабанова. Я завернул за угол дома, чтобы отыскать последний храм на улице, что мне знакомо по довоенным вечерам. Вокруг весна, пастель и уголь, вот-вот проступит акварель, и дом разбомблен, только угол остался от него теперь. А за углом горит вестимо фонарь, рассеивая дым.
Пусть молятся руины Рима святым развалинам моим. Пусть через них ведет дорога и не теряется в веках туда, где мать выносит Бога из-под завала на руках и с ним стоит на перекрестке, теряя к смерти интерес, вся, как благая весть в звездке о том, что сын ее воскрес. 29 марта 2024. Из стихотворения Станислава Бельского. Он пишет такие хокку, такой триптих, первомайские хокку. Первое. Ночная тревога начинается одинаково. Будет не сирены, их можно проспать, а мамины проклятия Путина. Второе. Но дальше есть варианты. Или молния в куртке разойдется, или шнурок в застежке застрянет. Третье. Собираясь в убежище, по привычке пытаюсь убить в коридоре мой. Вот, сборник «Безмерный», можно очень много с разных сторон его представлять, к нему как бы устраивать какие-то подводки. Наверное, мы на этом завершим. Может быть, есть какие-то вопросы, с радостью ответим. Я хочу сказать про одну, зараз как читательница, потому что у меня там есть одна любимая часть, это израильская поэзия, о которой ты вообще ничего не сказал. И на самом деле, да, я тоже хотела сказать, что это очень многомерный сборник, и на самом деле он у меня долго как-то лежал там возле стола, потом возле дивана, он кочевал по квартире, потому что его невозможно читать в один присест, его надо читать снова и снова. Вот. И для меня как раз-таки открытием была израильская поэзия. Почитаешь что-нибудь? Первый. Нурит Зархи, известная, знаменитая израильская поэтесса, которая пишет на идише, и перевод Гали Даны Зингер. Расстояние простирается во мне и в мире. Кто это срывает с нас гнев дождя, чтобы мы полюбили дождь? Ломает кости моего сопротивления, чтоб я полюбила хамсин. Усиливает дозу одиночества, чтоб я ела его полным ртом. Насылает на меня страх, чтоб я полюбила страх. И все становится все больше и больше самим собой. Горы больше горами, ты больше камнем, а я больше облокотившимся локтем. Кто посылает нам несчастье любви, чтобы мы полюбили любовь? Под конец он разберет нас на части, так что самой маленькой косточкой нас коснется любовь Вселенной. Есть еще одна тема, подборка, или как бы рубрика, которая называется «Песни на волю». Екатерина Андреева. В 23-м году мы жили будто у кратера Фудзиямы. Видели, как вылетали валькирии из оркестровой ямы. Где-то рядом било, искрило, охало, ухало, грохотало. И стрелка часов то вращалась бешено, то как вкопанная стояла. Сколько раз мимо нас проплывали те, кому повезло, а мы оставались, стояли и упирались тьме назло. Тьма и в самом деле ползла на город, внушая страх. Приносила обрывки писем, шепоты, пыль и прах. «Ну и что?» — говорили мы. «Отсюда прекрасный вид. Человек есть лишь то, на чем он твердо стоит.
Будьте счастливы все, кто спасся, уплыл, успел, рассчитав скорость ветра и движение небесных тел. Мы казались самим себе моложе, злей, веселей, улыбаясь истории посреди ее минных полей. Ни честь и ни совесть, нет, камертон эпохи. В конце концов, мы были не так уж плохи. Что осталось от нас? Хотя бы вот этот стих в горстке звезд, мерцающих вдалеке. Одна звезда гораздо ярче других. И, конечно, ямочка у правнучки на щеке. Спасибо большое. Дякую вялікі. Нагадваю, што кнігі можна набыць у Дмітрыя Строцава. Падыходзьце, калі ласка, можна ўзяць аўтографы у аўтараў. Яшчэ раз дзякую Дмітрію Строцаву, Ірыне Герасімович, Андрэю Бастунцу і Сабіне Брыло. І запрашаю на гэтае месца, на нашу сцэну нашых наступных выступоўцаў. Сергей Шуба з прэзентацыяй перакладу. Прабачце, я ўжо трошачкі губляюся ў нашай праграме. З прэзентацыяй романа Крысціны Сабаляўскайте «Сільва Рерум». Сергей, ці будзе табе хтосьці дапамагаць? Андрей ёсць. Андрея нема. Ладно, я так... То крысло у тебе Мне багата будзем прыбіраць тады. Да, мне неяк стоячы весялей. Так, банкет працягваецца, займайце месцы, калі яшчэ ёсць. Прасцей за ўсё было б сказаць так. Слухайце, людзі, гэта самая крутая кніжка, якая з'явілася ў Літве, а цяпер і па-беларуску, значыць, як факт беларускай літаратуры за 21 стагоддзе. Просто бяжыце, разбірайце, пакуль яшчэ можна, і на гэтым гэты стендап можна скончыць. Але мне далі яшчэ трошкі часу, я вас трошкі тут памучаю. Я абгрунтую. Вось все пачалося з таго. Ну, кніжка то выйшла ў 2008 годзе, першы том, іх всего 4. І пра яе столькі казалася, пісалася ў літоўскай культурнай, літаратурнай і всялякай іншай прасторы, што я некалькі разоў думаў, што ж это такое, і трэба, не трэба, чытаць, не чытаць, браць, не браць, не ведаю. Мне все адгаворылі, а мне трапляліся розныя пісьменнікі і гісторыкі. Як выявілася, што это две катэгорыі людзей, якія на эту кніжку рэагуюць страшна нервова. Цяжка разбірацца, чаму, гэта вы, калі хочаце, спытайцеся, калі будете мець нейкіх знаёмых сярод вышэйазначаных катэгорый, так яны вам растлумачаць. Але звычайныя чытачы ад этой кніжкі проста абсалютна ў захапленні, і я, пераклаўшы іх, абсалютна разумею. Лішне сказаць, першая кніжка выйшла ў 2008, я перакладаў з выдання 21 года, і там было написано выданне 22. Это абсалютны рэкорд для літоўскай літаратуры. А якобы кніжка гістарычны роман, ну, здавалася, там яшчэ сказы там по 2 старонкі, здавалася б, ну, хто такое будзе чытаць? Я вас запэўніваю, чытаецца просто так лёгка, што просто лягчэй не бывае. Але вось аднойчы, это было гады 4-5 таму, мой сябар, калега і партнёр Андрей Янушкевич сказаў: ведаеш такую кніжку? Я кажу, ну ведаю. Мне, кажа, гісторык Латышонак, які вогуле кніжкі не чытае мастацкія, сказаў, я выпадкова абсалютна эту кніжку взяў пачытаць і кажу, ну ведаеш што? Ёсць, ну просто супер кніжка. І гэта мне была апошняя кропля. І я сказаў, вось той момант, калі я мушу падумаць пра сваё жыццё, сесці і пачаць. Это праект, як бы, таму Андрей тут і сядзіць, ён будзе адказваць зараз за гэта. В сэнсе, ён будзе адказваць пытаннямі, а на пытанні адказваць буду я. Так это взаменна, такая узаемазалежная адказнасць зараз будзе. Вось, і гэта быў грандыёзны праект, таму што это 4 кніжкі, 1300 старонак уборыстага друку, як я сказаў, са сказамі па 1-2 сторонки.
і на это трэба было адважыцца. Плюс эта кніжка вельмі папулярная, вядомая, і тут вельмі каціруецца, так што на яе вельмі дарагія правы. Як вырашыць гэтую праблему, это была асобая сітуацыя. Я, на жаль, ці на шчасце, не толькі перакладчык, але яшчэ і выдавец, а тут як бы на вялікае шчасце яшчэ і прадавец. І таму даводзіцца, вот перакладчыкам гэты боль незразумелы. Як купіць правы, як там, што это, вот разумее Андрэй. А я вось адзін у двух асобах. І мы і гэта адолелі. І пасля трэба было знайсці амаль год жыцця, каб проста нічога больш, нічым іншым выдавецкім ці перакладчыцкім не займацца, а сесці і зрабіць толькі гэта. І вось кніжка прыйшла да вас. Дзве першыя кнігі тэтралогіі чатырохтом'я ўжо стаяць перад вамі і даступныя для абмену на грашовыя знакі. А третья, четвертая уже фактично перекладенные, третья готовая для макетования, четвертая теперь кончается редактура, и до конца года, залежно от загруженности в друкарні, книжки з'явятся, и 100% будут доступны, ну, принаймні, на Вільнюськім книжным кірмашы у лютым гэтага года. Все, передаю слово Андрею. Добрый день. Сапраўды, вось гэта віленская сага Крысціны Сабалеўскай, гэта незвычайная гістарычная кніга. Бо мы збольшага прывыклі, што гістарычны роман, ён, як правіла, нясе у сабе такі прыгодніцкі пачатак. Гэта перадусім прыгодніцкая літаратура, з нейкімі там меладраматычнымі вставкамі, элементамі. А тут мы маем справу з чымсьці незвычайным, сапраўдным такім інтэлектуальным бестселерам. І хутчэй гэта такі сур'ёзны роман про реальность, про рэчаіснасць. Расскажи нам, у чым секрет, у чым гэты ключ гэтага романа і чым Сабалеўская не падобная на іншых романістаў, якія пішуць на гістарычныя тэмы? Ну, першыя тэндэнцыі апошніх дзесяцігоддзяў показывают, что люди любят истории. Истории в сенсе як бы апавядальніцкі жанр. І чым даўжэйшыя гэтыя гісторыі, тым больше на ім падабаюцца. І таму вельмі апошнім часам шмат выйшла папулярных, вельмі тоўстых романаў. Кніжкі сталі таўсцейшыя і таўсцейшыя. Хоць Віця Мартинович казаў, што кніжкі робяцца танчэйшыя і танчэйшыя, больш за 200 сторонок ніхто ў жыцці не прачытае, але кожны год мы бачым, літаратурныя прэміі даюць кніжкам па 500, 600, 700 сторонок, 900, колькі заўгодна. Кнаусгор піша там пяцітомнік, і все чытаюць. Паралельна, напрыклад, у візуальным свеце кіно пакацілі серыялы. Это тое самае. Людзям хочацца, каб гісторыя не канчалася. Тут фактычна таксама такі падыход, толькі што гэта гісторыя расцягнута на 100 гадоў ад канца 17-го стагоддзя на першыя гады пасля патопу і пасля такого спусташэння маскоўскім войскам Вільні. Да вельмі так маляўніча і трошкі так макабрычна апісваецца гэтая падзея, і канчаецца чацвёртая кніга фактычна на смерці Вялікага княства Літоўскага, канец 18 стагоддзя. А на працягу ўсіх 4 кніжак мы бачым гісторыю шляхецкага роду Нарвойшаў, які паходзіць з Жамойці, такой глыбокай даволі, але пасля падзеі перамяшчаецца ў Вільню, і таму такая вось назва, якую прыняла і польская рэкламная кампанія «Велька сага Віленська». І мы таксама напісалі «Вялікая віленская сага», але падзея адбываецца не толькі ў Вільні, але ва ўсім нашым з літоўцамі родным Вялікім княстве літоўскім. Напрыклад, трэцяя кніга, там больш за палову, можна 70%, адбываецца на тэрыторыі Беларусі. Нясвіж, Слуцак, Чарнаўчыцы, і Смургоні, і проста жыццё мы бачым, якое
адбываецца там, і ў гэтым сэнсе гэты роман дзеля таго, што ўсе падзеі там адпаведна адбываюцца на польскай мове, шляхецкае асяроддзе, так што вся як бы моўная тканіна гэтай кнігі, яна арыгінальна польскамоўная, так што можна гэты арыгінальны твор лічыць якабы перакладам з арыгіналу тагочаснага гучання польскай мовы. І таму ён на аднолькавай адлегласці стаіць як ад сучасных літоўцаў, так і ад сучасных беларусаў. Над імі вось гэтая як некая завеса вісела польскамоўнасць, а пад гэтым было ўсё астатняе, якое магло абсалютна з аднолькавым правам лічыць это сваім. І мы таксама можам лічыць вось гэтых людзей таксама нашымі, умоўна кажучы, продкамі. Эта гісторыя, тым больш, што она адбываецца на тэрыторыі ўсяго княства літоўскага, ад захаду, ад Жамойці да ўсходу, там, да сельня. Вот пару разоў Менск там мільгае ў нейкіх там фрагментах. І таму это, чым яе спецыфічнасць падыходу, ну, якія гістарычныя раманы, так, мы уяўляем сабе як прыклад гістарычных раманаў. Ну, Сенкевіч. Ёй часам гісторыкі закідаюць, што яна трошку перакручвае гістарычны, як бы, канву гэтага, што яна занадта мадэрнізуе, што не маглі людзі такія матывацыі мець для ўчынкаў, не маглі такія думкі выказваць, не маглі так гаварыць. Это все як бы не так істотна, тому що это мастацкая літаратура, это не ёсць гістарычная манаграфія. З другога боку, я нешта патлумачу і згубіў думку, якую я хацеў развіваць перад тым. Тое, што Сенкевіча тэкст, ён таксама меладраматычны, там вельмі востры сюжэт, там вельмі яскравыя героі. Гісторыі там, мабыць, яшчэ меней, чым у яе. І адпаведнасці рэальнай гісторыі, як яно там все было. Сенкевіч пісаў прапагандысцкую літаратуру, скажем так. Это вельмі захапляльная кніжка, якая мела на мэце падтрыманне патрыятычнага духу Польшчы, палякаў пад расійскім ярмом. І паводле іроніі лёсу, Генрых Сенкевіч — першы расійскі лаўрэат Нобелеўскай прэміі па літаратуры. Так, там напісана Расія, потому што ён быў грамадзянін Расіі, як яму это не сумна. Вось, а ў яе падыход абсалютна у духу 21-го стагоддзя, псіхалагізм, цудоўна прапісаныя характары, не так схематычна, як амаль што гратэскна, як у Сенкевіча, або можам взяць Караткевіча, яшчэ больш яскравы прыклад, «Каласы пад сярпом тваім», самы вялікі беларускі гістарычны раман. Ну, просто там героі настолькі нерэальныя, настолькі ідэалізаваныя, настолькі рамантызаваныя, што часам гэты перахлёст вельмі моцна адчуваецца. І там нават таго Кастуся Каліноўскага мы там з цяжкасцю пазнаем, просто настолькі там як бы. Але таксама была задача у Караткевіча нарадзіць Беларусь, нарадзіць беларускую ідэю, паказаць, што Беларусь мела сваю гісторыю, мела нейкую прыгажосць. Калі азірнуцца назад, не все там было толькі вось так, як нас вучылі за саветамі. І ён сваю таксама функцыю выканаў. Сабалеўская не мела такой задачы. Сёння нікому не трэба нічога агітаваць. Літоўцы — аформленая нацыя, яна адбылася, і ім нічога, ніякая ім уже страта нейкай этнічнай ідэнтычнасці ім не пагражае ніякім разе. І яна робіць нешта іншае. Па-першае, яна трошкі выходзіць з традыцыі літоўскіх гістарычных раманаў, якія яшчэ працягвалі гэтае патрыятычнае выхаванне. Тут чым ты будзеш патрыятызм літоўскі выхоўваць? Тым, што галоўныя героі все это польскамоўная шляхта? Ну, гэта, па-першае, як бы выхад за стандарты увогуле ўспрымання мінуласці у духу міжваенных часоў, у духу гісторыі шапокі, што мы бярэм, я кажу за літоўцаў, толькі тое, што моўна ці этнаграфічна наша, а все астатняе, ну, неяк, прынамсі, ну, не хочацца бачыць. Яна все бачыць, і, што цікава, на нейкім этапе на старонках з'яўляюцца і літоўцы, сяляне, і беларусы, таксама сяляне, нейкія там,
І нейкая шматмернасць гэтая тут выяўлена по поўным маштабе. І таксама некаторыя, можа, так больш радыкальныя людзі на яе глядзяць, што яна вось так вот размывае вось гэтую традыцыю патрыятызму і робіць нешта іншае. А яна робіць проста цудоўную з гэтага літаратуру, і той, хто чытаў ужо, то я некаторых тут бачу, мабыць, не будуць аспрэчваць, што это чытаецца проста як вельмі захапляльна. З другого боку, гэта не ёсць літаратура танная. Это не ёсць літаратура такая, як, забаўляльная поп-літаратура, якую прачытаў, нічого не дала, забыўся. Яна пакідае нейкі след. Па-другое, яна абуджае вялікую цікавасць да той гісторыі. Калі яна тут трошку эту гісторыю пад свае патрэбы мадыфікавала, гэта не важна. Ты бачыш згадкі пра падзеі, пра людзей, і яны цікавыя, ты пачынаеш шукаць, і ты адкрываеш для сябе гісторыю сваёй краіны нанова. Літоўцы сваё ЛДК, беларусы сваё ВКЛ. Краіна была тая самая. То бок можна сказаць, што вось гэта, скажем, поліэтнічнае гучанне, якое было ўласцівае Вялікаму княству літоўскаму, яно ў кнізе захавана. Яно захавана... То есть няма перабору, скажем, на карысць там літоўскага этносу. Якое стаўленне да іншых этносаў, якія жылі у Вялікім княстве? Як можна прасачыць па кнізе? Нет, там гэта нідзе ніякім чынам не адчуваецца, там адчуваецца спроба рэальна паказаць суадносіны гэтых супольнасцяў, перш за ўсё моўных, таму што часам палянізаваная шляхта часам бывае паходжанне як літоўскага, часцей літоўскага, таму што больш каталікі, але часам і беларуская шляхта прымала каталіцызм і пераходзіла на польскую мову, і там яно як бы все ўжо і на этом узроўні ўжо тая мяжа знікае. Плюс цікава, часам ёй, это ўжо ў 4-й кнізе, там з'яўляецца вельмі яскравая літоўская персанаж, жанчына, і яна, каб это падкрэсліць, і там з вялікай сімпатыяй этой галоўны персанаж да яе ставіцца, а ён разумее, ён піша, ён разумеў і літоўскую мову, з літоўскімі сялянамі па-літоўску, з беларускімі сялянамі ён гаварыў па-беларуску. Ну, я не ведаю, я, арыентуючыся на канец 18 стагоддзя, пісаў па-русінску. Я думаю, што больш-менш так бы ён, напэўна, эту мову і назваў. Но былі ясна там падгорадні, уздоўж Нёмна. Чым это самы вядомы з усіх, як бы, герояў кнігі, самы вядомы персанаж, абсолютна рэальны, там вельмі шмат, амаль все персанажы рэальныя. Спачатку гэта не верыцца, пасля, калі пачынаеш вакол гэтага нешта абчытваць, ты бачыш, і тут яна праўда, в сэнсе, не выдумала, і тут не выдумала, і ты думаеш, ёй, просто эта кніжка просто адкрыць хавае амаль на кожнай старонцы. Плюс яшчэ нават у першай, больш у другой частцы, а ў трэцяй частцы это вельмі важная тэма, это тэма яўрэйства ВКЛ. Адзін з герояў, Марцін Мікалай Радзівіл, самы праблемны Радзівіл з усяго роду Радзівілаў за ўсе часы, які сядзеў у Чарнаўчыцах пад Берасцем. Можна пачытаць это апісана і ў Мальдзіса, і ў Вікіпедыі. Ён цікавіўся всімі навукамі, матэматыкай, фізікай, хіміяй, меў лабараторыю хімічную, альхіміяй займаўся, яшчэ нейкімі філазофіяй. Ён меў такія даволі цікавыя ідэі наконт сексуальнага жыцця. У яго быў, ну я б не назваў это гарэмам, там это апісваецца вельмі зусім у іншых, ну гэта нават не перадаць словамі, это трэба чытаць. Плюс яшчэ куча розных дзівосаў, у яго там былі нейкія кунсткамеры, музычныя там, карацей кажучы, самая дзівосная і самая шалёная асоба. І плюс ён кожную пятніцу да яго з'язджалася з усяго наваколля там дзесяткі рабінаў, і яны займаліся кабалой. І ён пацвярджэнне сваім філазофскім тэорыям знаходзіў у кабале, сам вучыў гебрайскую мову, і такое было абсалютнае дзіва, і хадзілі чуткі, што ён прыняў юдаізм, і скончылася тым, што два браты, Радзівіл Рыбанька і Іеранім Флярыян, які там яскравы герой кніжак Мальдзіса, прыехалі яго, арыштавалі і пасадзілі пад хатні арышт, і да канца жыцця трымалі ў турме як проста як шаленца.
Гэта аснова гэтай кнігі, і там яўрэйская тэма страшна глыбокая, багатая і шматбаковая, і яна вельмі акуратна і вельмі прыгожая падае. Так што ВКЛ паўстае ва ўсёй сваёй этнічнай, моўнай, сацыяльнай разнастайнасці. Ты калісьці казаў, што гэтая кніга, гэтая гісторыя будзе зразумела літоўцам, палякам, латышам, беларусам. А вось уже там расіянам ці французам яна можа не зайсці, яна будзе для іх незразумелая, чужая. Вот патлумач вось гэта. Ну, найперш, амаль што аднолькава яна будзе зразумелая толькі літоўцам і беларусам, таму што гэта пра іх краіну. Палякам зразумела, але яны ўжо не будуць мець такі як бы адносіны, сентымент да этого, тому что это суседняя краіна, хоць блізкая, хоць таксама ў нейкім сэнсе там частка Рэчы Паспалітай, але не сваё. Для латышоў это найбліжэйшыя суседзі, да якія там маюць там сімпатыі, часам антыпатыі, але все роўно вельмі зразумелая, і таму латышы таксама эту кніжку полюбілі. Она перакладзена на польскую і на латышскую мову, беларускі пераклад трэці. Нават яна там нейкія ў Латвіі брала прэміі за лепшую кнігу года, нават сярод усіх арыгінальных і перакладных. Пачалі рабіць чацвёрты пераклад робіцца эстонскі. Вось. Зараз я толькі што вярнуўся з семінару перакладчыкаў літоўскай літаратуры, і мы там сабраліся ўсе: польская перакладчыца, латышская перакладчыца, эстонская, вось і я, і было пра што пагаварыць. Вось. Але для астатніх народаў гэта ўжо настолькі нешта далёкае, што, нягледзячы на захапляльнасць сюжэту і літаратурныя вартасці, яны проста пабаяцца вось гэтага аб'ёму. 4 тамы немалыя, 1300 сторонак, і каб брацца за гэта, плюс там трэба вырашаць там аўтарскія правы, ўсё, ну, падумаюць, што лягчэй. Все перакладаюць зараз другі яе раман, Пятра імператаря, Пятрова імператрыца. Адна з Я не разбіраюся ў Пятровых там і тых самых імператарскіх, але адна з жонак яго, спачатку неафіцыйная, пасля афіцыйная, была літвінка. І пра яе, яна этой гераіні. І гэтая кніжка чамусьці ўсім больш падабаецца. Выйшла ў Францыі, выйшла ў Славеніі, ў Эстоніі. У Эстоніі взяла таксама прызы. Вось. А я ўжо нават не ведаю, ці яна беларусам была так цікавая, таму што там трошкі іншая сітуацыя, іншы падыход. У этой кнізе няма дыялогаў, уявіце сабе. Або яны зашыты ў тэкст. А там уже дыялогі, там уже все нормально, все ў парадку. Так што не думаю, што яшчэ хтосьці возьмецца перакладаць гэта. Нас это не павінна не хваляваць, нам этого дастаткова. Я думаю, што гэта мусіла б стаць падзеяй і для беларускай літаратуры. Я калі гэта чую, што у кнізе няма дыялогаў, а яна лёгка чытаецца, адразу так думаеш, гэта ж нейкая супярэчнасць, як так можа быць. А калі ўлічыць той факт, што ж тэкст мае такую барочную структуру, длинныя такія замыславатыя сказы, так, то няўжо правда она вот так лёгка чытаецца? Ну, барочнасць это такая зрокавая ілюзія. Яна просто часам замест кропак ставіць кропку з коскай і тым падаўжае гэтыя сказы. Я не ведаю, Верця прачытала, замінае чытаць тое, што нема дыялогаў. Чытаецца як песня, кажа Верця. Я абсалютна з гэтым згодны, это можа кожны пераканацца. Я магу зараз кавалачак прачытаць этой песні. Сапраўды. Катя, ты скажы, што не у тебя папулярна. Напэўна, можна звярнуць увагу на назву, да, Сільварэрум. Што гэта такая зборная, вельмі папулярная назва для кніжак тых часоў, 16-17 стагоддзя, так? Вось. І азначае, што вот туды як бы сабрана ўсё магчыма, такая мешанка. Вось. Я вот хотел запытаться у Сергея наконт назвы
ці няма такога эфекту, што вось гэтыя два незразумелых лацінскіх слова неяк не прыцягваюць увагі чытача, што можа прайсці міма гэтай кнігі, не зразумеўшы гэтай назвы. Ну, цяжка сказаць, чытач ужо пайшоў разумнейшы. Всё і тое можа і зразумее без лішніх тлумачэнняў, всё і тое можа як бы злавіцца на незвычайнасць, на экзотыку, ага, што это такое, паглядзець, пацікавіцца, чаму такая назва. Silvarerum, дословно з лацінскай, это лес рэчаў. Это жанр папулярны такой у 16, 17, 18 стагоддзі. Нават не сказаўшы літаратуры. Это такія сямейныя хронікі, нейкая кніга, у якую записываліся самыя розныя падзеі, нейкія нараджэнні, вяселлі, смерці, нейкія прынагодныя вершыкі, нейкія разумныя думкі, якія таму ці іншаму патрыарху рода прыходзілі ў галаву. Яна перадавалася з пакалення ў пакаленне, так яна збіралася. І вось такая кніга існуе ў гэтым родзе нарвойшаў, яна часам дапісваецца, і паралельна вось адбываюцца на яе фоне ўсе гэтыя падзеі. Што датычыцца назвы, а зараз я вам трошку пачытаю. Тут фон такі, гэты персанаж такі вельмі яскравы, напэўна, так адчуваецца, што сама Сабалёўская была ў яго закаханая проста. Ён закахаўся у дзяўчыну, якая пайшла ў кляштар. Ён зразумеў, што трэба проста выкрасліць это проста са свайго жыцця, каб проста не мучыцца, таму што нічого з этого не выйдзе. І вось што яго выходзіць. Ян Кердзей Беронт з апошніх сіл стараўся трымацца свайго рашэння не мець з нарвойшамі, з родам, нічога агульнага, і з апошніх сіл стараўся выкінуць з галавы Уршулю. Яму гэта цалкам добра ўдавалася, бо нарвойшы выехалі туды, адкуль прыехалі, у свой дварок у чорта на рагах. Казімір, брат этой дзяўчыны, закапаўся ў сваіх кнігах, і сябравалі яны сабе і далей, але ўжо не так блізка. Тым больш, што ў іх кампаніі заўсёды быў яшчэ хто-небудзь. Таму Ян Кердзей амаль не бываў з Казімірам сам насам і не хацеў, каб той занадта да яго прывязваўся, як сабачка, бо бачыў яго наскрозь і ведаў, што яго мучыць. І нічога не мог зрабіць, і шкада яму было яго, але жыццё бывае жорсткае і несправядлівае. Гэта Ян Кердзей зазнаў на сваёй уласнай скуры, як ніхто іншы. І Уршулю нарвайшанку яму надзіва лёгка ўдалося выкінуць з галавы. Калі ён збіраўся з думкамі і засяроджваўся на нейкай справе, ён ужо зусім пра яе не думаў, асабліва калі побач былі іншыя людзі. І гэта ўжо быў поспех, бо цяпер ён ужо думаў пра яе куды менш, чым у першыя дні. Цяпер ён думаў пра яе толькі тады, калі грэшна да сябе дакранаўся, і яшчэ тады, калі кожную раніцу мыўся перад люстэркам, і толькі тады, калі еў або піў нешта салодкае, або калі бачыў цёмны мёд, колер якога нагадваў пра яе валасы. Толькі калі ён ішоў па вуліцы і пачыналі званіць званы нейкага касцёла, або калі бачыў нейкую манашку, толькі тады, калі бачыў нешта ярка-чырвонае, або калі бачыў, як нехта усміхаецца самымі куточкамі вуснаў, або калі бачыў некага ў доўгай белай кашулі, або ў светла-шэрым убранні, або калі ў некага былі светла-карыя вочы, або проста так, калі чытаў кнігу і не мог засяродзіцца, калі дазваляў сабе расслабіцца, забываўся, не меў чым заняцца і даваў волю думкам, ну і яшчэ лежачы ў ложку, перш чым заснуць, у тую цяжкую часіну, калі стомлены розум упарта чапляецца за мінулы дзень. І яшчэ часам, калі яго мучыла бяссонне, або калі бачыў выразны сон і, прачнуўшыся, разумеў, што сніў яе. Але ўвесь астатні час Ян Кердзей пра Уршулю ўжо амаль зусім не думаў і лічыў гэта вялікім дасягненнем. Ну вось так больш-менш это гучыць. Я думаю, не так цяжка, не так складана. Сапраўды. Яна мае, як вы адчулі, своеасаблівае пачуццё гумару, іроніі і нават на самыя-самыя трагічныя падзеі так глядзіць трошку з такога вуглу. І мне здаецца, это вельмі, вельмі ўдалы прыклад яе
добрая сяброўка, нобелеўская лаўрэатка Ольга Токарчук. Вельмі цікавыя яны часам мелі ўзаемнае інтэрв'ю. Проста вось не адна ў другой бярэ, але адна ад адной, таму што трэцяя кніга Сільвы Рерум нечым вельмі блізкая к księgам Якубовым. Токарчук і сама Токарчук вельмі высока цэніць гэты раман, параўнала, кажа, такога маркесаўскага трошку магічнага рэалізму тыпу і называе яе проста адной з вяршыняў гістарычнага раману у сённяшняй Еўропе. І это не толькі думка Токарчук, і рэцэнзенты ў іншых краінах паказалі нешта падобнае. Ну і у Польшчы яна там брала розныя прэміі, таксама там ужо 6 ці 8 выданняў яна прайшла тая кніга. Адзін з гэтых тамоў увайшоў у шорт-ліст Ангелуса вроцлаўскай прэміі для сярэднееўрапейскай літаратуры. Карацей кажучы, у Польшчы яна мела поспех, у Латвіі яна мела поспех, у Эстоніі, я думаю, зараз, калі яна выйдзе недзе напрацяг года таксама. І я вельмі спадзяюся, што эта кніжка знойдзе свайго ўдзячнага беларускага чытача, якое яна ўжо пачала знаходзіць. Ужо ні аднаго, ні двух, я ведаю, і все водгукі былі вельмі пазітыўныя. А як ты думаешь, гэта вот такая выпадковасць, што такі гістарычны раман, маштабны, такая вот сага, якая арыентаваная на людзей, так, на псіхалагізм, з'явіўся менавіта у літоўскай літаратуры. У нашай літаратуры можа з'явіцца нешта падобнае? Што датычыцца матэрыялу, падыходу, эпохі, як бы зразумеласці таго, пра што пішаш для беларусаў, магло і павінна было, але проста мне цяжка сабе уявіць, хто б мог гэта зрабіць, таму што ў асобе Крысціны Цыбулёўскай спалучылася дзве ролі. Яна сама па сабе прыйшла з мастацтвазнаўства, гістарычнага мастацтвазнаўства, яна доктар мастацтвазнаўства, гісторык мастацтва, матэрыяльнага побыту гэтых стагоддзяў. Яна сядзела, адкуль эта ўвогуле кніжка взялася? Яна сядзела в бібліятэках, архівах, розных магчымых дакументах, корпалася, чытала, прачытала тысячы сторонак самых розных актаў, успамінаў, паўсюль, дзе толькі можна было знайсці апісанне побыту, культуры, мастацтва, вось там што насілі, што ели. Яна ўсім гэтым так насыцілася, што яна сказала, што я проста адчуваю, я мушу гэтым падзяліцца з людзьмі. Яна взяла і паспрабавала напісаць раман. Прычым, я думаю, таксама яна так это добра прадумала, таму што відаць, што яна ўжо ведала загадзя, што эта кніжка будзе не адна, а прынамсі 3. І напісала, уварвалася абсалютна на тэрыторыю літаратуры, сярод літаратараў. Это была фактычна першая кніга і такі дэбют літаратурны, і гэта быў такі вельмі магутны стрэл. Таму, можа быць, літаратары трошку так зайздросцяць, і так такая прыйшла чужынка, проста непрошаная, і тут нам проста вытаптала ўсё поле і пазаймала все высокія пазіцыі. А гісторыкі прафесійныя кажуць, яна там так не было, так не думалі, так не гаварылі, не мелі такія матывацыі ўчынкаў. Это абсалютна там сучасныя людзі ва ўбраннях 18 стагоддзя. Можа быць, у гэтым ёсць доля праўды, але зноў жа ж, это не ёсць навуковая манаграфія. Яна пісала для сённяшніх людзей. Я думаю, калі б яна сапраўды пранялася бы тым духам, той мовай, тым усім і напісала раман так, як яно все было, магчыма, это была б страшная нуда чытаць. Я вот, дарэчы, вспомніў навукова-папулярную кнігу, вельмі цікавую, Ольгі Бабковай «І цуды і страхі», якую яна напісала на падставе судовых актаў з 16-17 стагоддзя. І праз гэтыя дакументы яна раскрывала, ну, правда, не ў мастацкай, а ў такой навукова-папулярнай форме, як бы побыт, паўсядзённасць жыхароў Вялікага княства Літоўскага. Менска.
Менскай, ну, Менскай, так, тут я вже не пам'ятаю докладно якой, там 300 годзе назад. Ну, я не ведаў, што вот Соболевская професійны гісторык. Я все-таки думаў, яна бліжэй да літаратуры, чым да гісторыі. Тады становіцца зразумела і вось сапраўды вот гэтая глыбіня разумення гістарычнай рэальнасці, адкуль яна у гэтых кнігах. І сапраўды вот у мяне ёсць знаёмыя гісторыкі, якія, ну, просто яны мне подсветлили, что ну, такого не бывает, чтобы вот так улиться, ужиться у историю и у мастацкой форме адлюстраваць рэчаіснасць, гэта, ну, найвышэйшы пілотаж у літаратуры. Так что тут сапраўды можна толькі парэкамендаваць чытанне, гэта не проста гістарычны роман, а гэта своеасаблівае пагружэнне ў рэальнасць, якая была некалькі стагоддзяў назад. Ну, критики подкрэсліваюць, что это такі рэдкі выпадак, калі папулярнасць спалучаецца з глыбінёй і сур'ёзнасцю. І таму задаволеныя будуць усе, і тыя, хто чытае прыемнага захапляльнага чытва, і тыя, якія любяць штосьці глыбейшае, чым проста нейкія такія мексіканскія тэленавелы. І сапраўды, калі тут у некаторым сэнсе гэтыя людзі і самі персанажы часам занадта ўжо нашага часу, сучасныя, з нашымі галовамі, то сам гістарычны фон, матэрыяльны, сапраўды, што апраналі, як хадзілі, у чым ездзілі, што елі, што чыталі, тут я ёй веру на 100%. А што ты скажаш пра кінематаграфічны патэнцыял гэтай кнігі? Я бы бачыў цудоўны серыял, і пра это шмат літоўцы пісалі ў розных сваіх водгуках. На Гудрыце, я не ведаю, там Наста нас слухае. Все адзнакі вышэйшыя за 4,3, за 4,5, так што гэта нешта знаць. Наста кажа, што все, што больш за 3,7, ужо як бы вартай увагі. Так што, а тут это просто далёка за 4. Вось, ну, я думаю, можа, тут пару хвілін засталося нейкія пытанні. Кніжкі вось там яшчэ ёсць, калі ласка, падыходзьце. Сергей, зараз выйшла 2 тамы, я не ведаю, на пачатку ты казаў ці не. Калі з'явіцца больш-менш дакладна астатнія 2 тамы? Пераклады все гатовыя, 4-я кніжка рэдагуецца, мы іх разам выдадзім на працягу месяца паўтара з дамоў друкарні, а там уже як справіцца друкарня. До конца года будзе магчымасць Спадзяемся. усю сагу. Але залежыць ад друкарні, зараз загрузкі, каляды і там і так. Окей, Вінцук? Пытанне моўнае. Ну, па-першае, віншую. Як я разумею, сама аўтарка ВКЛаўскае міжмоўе, ну, даволі умоўна, так сказать, рэканструявала без фанатызму, што называецца. Але рэгістрамі ўсё роўна гуляла. Так вось скажы, як ты даў сабе рады, на што натыкаўся, можа, сходу нават прыклад прывядзеш, ці хапіла табе нашых моўных рэсурсаў? Мне не асабліва, ну так, хапіла, таму што ей сама мова, сама нарацыя, яна стандартная сучасная мова без ніякіх спробаў стылізацыі. Толькі што яна робіць гэтыя даўжэйшыя сказы, якія выглядаюць як барока. Там ніякага барока ў мове самой няма. І спробаў нават няма такого. Але там цікавыя такія рэчы, вот я ўжо казаў, што адна з персанажаў літоўка, і гэты галоўны герой, які умее і па-літоўску, і па-беларуску, гаворыць з ёй па-літоўску. І каб гэта неяк выдзеліць і паказаць, ці падкрэсліць, Соболевская этой цытаты дае па-літоўску, але каб зразумець, што гэта выбіваецца з агульнай канвы нарацыі, яна это піша правапісам 18 стагоддзя. І гэтыя цытаты я не перакладаў, я іх так вот, як там часам нейкія расійскамоўныя персанажы па-расійску гавораць, французскія па-французску, там яшчэ нейкіх моваў. Гэтыя я таксама пакідаю па-літоўску, таму што і яна іх выдзеліла іх правапісам і даю там пераклад як стандартна. Ці будуць пытанні? 3 хвіліны, штосьці на заканчэнне.
З Беларусі якія водгукі ёсць на... Ну, до Беларусі дайшлі там адзінкавыя проста асобнікі, я яшчэ не чуў з Беларусі ніякіх водгукаў, пакуль што водгукі толькі як бы ад чытачоў, якія у дыяспары. Але спадзяюся, што паціхеньку, там ужо кніжкі даходзяць. Ужо некаторыя пішуць, што ёсць і ўжо чытаюць, ці збіраюцца чытаць. Дзякуй Богу, віншую. Дзякуй вялікі. Можа быць, тады напрыканцы у нас тут ёсць яшчэ адна акцыя, пакуль тут знаходзіцца сам перакладчык. У нас адбывалася онлайн-разыгранка ў межах прадмовы, дзе разыгрывалася якраз вось гэтае двухтомнае пакуль яшчэ выданне Крысціны Саблеўскайты. І я запрашаю нашу пераможцу Марыю Пахімчык. Так что так, сачыце за нами, удзельнічайце ў разыгранках, і гэта ёсць магчымасць атрымаць выгадна атрымаць сучасную і вельмі цікавую літаратуру на прадмове. Дзякуй. Ну а мы працягваем наш марафон кніжны, і я хочу сказаць, што наступная тэма будзе не менш цікавая, чым папярэдняя, бо гаворка пойдзе па такую цікавую з'яву, як постфікшн. Што такое гэты постфікшн? Паспрабуюць сёння паміж сабой, паразмаўляўшы, акрэсліць вядомыя у беларускім культурным поле асобы, філосаф-культуролог Максім Жбанкоў і пісьменнік-выдавец Павел Антипаў. Выдавецтва мяне няма, я іх і запрашаю сёння за столик. Окей, усім прывітанне. Тэхнічная наладка, нас бачна і чутна, так? Раз. Алло. Я правильно трымаю мікрафончик. Нема скажэння ў гуку, супер. Тады пачынаем. Ну і сапраўды. Мы, гэта Павел Антипаў і Максім Жбанкоў, выдавецтва мяне няма. Размаўляем сёння пра такі нечаканы, магчыма, для беларускага асяроддзя панятак, як постфікшн. Далей мы підключаем моўны рэгістр, бо нам так будзе значна прасцей, а вам, магчыма, цікавей. Ну, да, Максим, хотел я у тебя спросить, что термин постфикшн, в общем, предложен был Максимом. И, может быть, ты расскажешь, что ты понимаешь под этим, а я у тебя буду... На самом деле была простая история. Термин возник не на пустом месте. Когда мы затевали наше предприятие, то есть когда планировали делать издательство, ясно было, что свое лицо, очерк, это первое. Второе, что мы затеваем, а это был 22-й год, в ситуации глобального культурного, в ситуации посткатастрофичного присутствия за границами страны, в ситуации, когда культурнический порядок прежнего класса фактически перестал существовать, нужен был новый словарь, нужна была новая терминология, нужна была новая оптика. И мы придумали для себя историю публиковать те тексты тех авторов, которые до этого по разным причинам не звучали, и название «Меня нема» в этом случае звучало скорее как показатель определенного статуса авторского корпуса. А с другой стороны, мы говорили о том, что в новой ситуации нужны новые метки. И вот тогда я придумал, собственно, идею постфикшн. Словосочетание постфикшн натурально не мое изобретение, оно используется разным образом в культурном контексте европейском. Для нас постфикшн – это термин, обозначающий новые качества белорусской литературы, на которые повлияли несколько обстоятельств. Это гуманитарная катастрофа, политический кризис и экзистенциальный облом абсолютного большинства белорусских авторов, когда все прежние стили потеряли свой смысл, когда говорить на прежнем языке о том ужасе, о той катастрофе, о том бреде, который нас окружал, оказалось невозможным, когда вообще сам статус автора представлялся чем-то сомнительным, непонятным
и неубедительно в сравнении с ежедневной сводкой новостей. А можно я тебя немножко перебью? То есть можно сказать, что постфикшн придумали мы, или мы просто надлежащие вот эти Паша, вещи? а можно сказать, что мы придумали белорусский язык или русскую мову? Наверное, нет. Понимаешь, есть набор терминов, есть набор представлений, набор маркеров. Это как пачка цветных карандашей, да? Мы изобрели цветные карандаши? Нет, мы их используем. Словарь мы изобретаем? Нет, мы изобретаем смысл этого словаря. И в данном случае мы нахально в этот термин постфикшн, который мне не важно, кто изобрел, приносим свой белорусский смысл. И если говорить о терминах, белорусский постфикшн – это постфикшн после глобальной катастрофы. Это травматичный автофикшн. Вот это, наверное, то самое определение, в котором сломанное время находит отражение в странных текстах. Ну, как по мне, мы взяли какое-то явление, мы смутно ощущали, что в белорусской литературе что-то происходит. И нужно было это как-то назвать, потому что если ты никак не называешь явление, его как будто бы нет. Да, ну, собственно, название издательства «Меня нема», оно апеллирует к тому, что, ну, то есть ты через, как бы, если ты говоришь «Меня нема», ты хотя бы это говоришь, и когда ты это говоришь, ты и появляешься. То же самое и с постфикшеном. Ты говоришь «Меня нема», потом показываешь стол с 12 нашими релизами, и тебе говорят: хорошо, а что же тогда это? Вот как вот назвать то, что вы сейчас делаете в этой ситуации? В ситуации сломанного времени, в ситуации вынужденной миграции, в ситуации культурного террора. То, что вы печатаете, это что? Это как? Мы говорим постфикшн. Постфикшн, потому что это после традиционной литературы. Постфикшн, потому что это после событий и фактов, в определенном смысле реакция вдогонку обстоятельствам. И постфикшн это еще и потому, что процент фантазийности, беллетристичности, какой-то игры воображения в данном случае минимальный. Хорошо, а тебе вот скажут, вот постфикшн, что это вы придумываете какие-то термины? Это же просто автофикшн, это же просто письмо автобиографическое, которое уже давно существовало. Окей, Паша, ну это просто книжки. Тут можно поставить точку и сказать: вот это просто книжки. Мы понимаем, с чем мы имеем дело? Нет, не понимаем. Мы говорим автофикшн. Понимаем мы конкретный белорусский моменте этого термина? Конечно, нет. Можно сказать, что постфикшн возникает как корректировка термина автофикшн, как перенос его на травматичное поле разрушенной белорусской культурности. И в этом плане, конечно, я думаю, это важно. Это уточнение понятий, это наводка оптики, это прояснение смысла. То есть постфикшн — это автофикшн катастрофический. Да, это катастрофичный автофикшн, или, если хотите, это автофикшн, который боится сойти с ума и все равно съезжает с катушек. Знают, кто это такой? Красногоркой. Кто-то знает. Я лично услышал впервые вчера и уже успел. Вот, и да, Нобелевская премия, она как бы проявила этого писателя, и, ну, из тех статей, которые я прочитал про него, я понял, что, в принципе, целый, как бы, пласт венгерских литераторов вместе с ним всплывает в связи с этим упоминанием. И, ну, как бы, они сами себя концептуализировали. У них, я, насколько понимаю, нет самоназвания, но тем, что ему дали Нобелевскую премию, они как бы все равно этот пласт писателя, он стал видимый. Но начинали они в 80-е годы, поэтому и совершенно себя, наверное, не мыслили каким-то целым и единством, но сейчас они вот как бы появляются перед нами. Соответственно, то, что мы сейчас называем постфикшеном, и всем может кажется, что это что-то не связанное, что-то бессвязное, через 40 лет имеет шанс быть чем-то связанным и названным этим словом. Паша, или другим. Ты начинаешь извиняться. Знаете, мы придумали это слово, мы не уверены, что оно правильное, вы нас не бейте сильно, может быть, придумайте что-нибудь еще. Знаешь, я вспомнил другой совершенно пример, да, то, как Ларс фон Триер в свое время придумал проект «Догма-95». То есть, фактически, он создал новое кинодвижение, новое национальное кинодвижение датское на коленке. Он сел, придумал манифест. «Догма-95». Ручная камера, натуральный звук, минимум спецэффектов и так далее, и так далее. Набор простых правил для малобюджетного кино. Под этот манифест он начал собирать авторов, затачивать авторов под ключевую идею. И создал, фактически срежиссировал вручную, в одиночку, новый культурный бренд. У нас с постфикшеном ситуация обратная. Фон Триер подбирал авторов под манифест.
мы подбираем термин под авторов. Вот та пачка, о которой мы говорим, тот пакет авторов, с которыми мы работаем, что в них общего? Что их объединяет? Почему они важны? Можно долго распинаться и сомневаться в каких-то вещах, а каких-то, наоборот, говорить с восторгом. А можно сказать, чуваки, это постфикшн. Это мертвый автофикшн часов сломанного времени и разорванной культуры. Станет понятнее? Понятнее станет. Станет привлекательнее? Станет. Что такое белорусский автофикшн? Это пост-фикшн. То есть вот Триер придумал этот манифест, и там есть четкие составляющие. Есть ли четкие составляющие в белорусском постфикшене? Хороший вопрос. Ты говоришь о постфикшене как о наборе, я не знаю, в пожарную команду. Вот. Мне нравится думать об этом немного по-другому. Есть, конечно, общее. Есть общая ситуация культурного раздрая. Есть ощущение смерти, простите, прежнего культурного генералитета. Есть ощущение разрушения привычной системы иерархии и комфортной системы легализации авторской работы. Есть ощущение безнадежности, переходящее в ощущение бесприютности, с легким ацертом ментального дискомфорта и психологического коллапса. Вот это все в сумме, наверное, составляет постфикшн. То есть это автор, который существует в ситуации максимального дискомфорта, в ситуации обрыва прежних связей, и при этом пытается быть эффективным, ярким, кайфовым и максимально честным. Наверное, сейчас время немножко рассказать о наших авторах, чтобы не быть голословными и как бы... Ну, то есть, ну, вообще наша как бы серия началась, издательство началось с Валентина Окудовича, как ни странно. Мы развели Окудовича на бренд. Да, и на самом деле, когда мы вытащили Окудовича из колоды, мы еще совершенно не понимали, что мы вытаскиваем. Мы не знали, что, ну, как бы, как развернется это дело. Мы понимали, что мы что-то нащупали и не понимаем, что. Да? Но мы четко знали, что Окудович должен быть нашим, как бы, локомотивом. И это очень просто объяснить. Да. Потому что это главный несистемный белорусский интеллектуал последних нескольких десятилетий. Потому что это мастер интеллектуальной провокации. Потому что это герой вербального стендапа. До тех времен, когда стендап был публично изобретен и стал у нас банальной модой присутствия литераторов на сцене. До того, как мы научились говорить красиво и громко, Окудович говорил дерзко и парадоксально. Поэтому это наш крестный папа. Поэтому это первый мастер постфикшена, который больше, чем беллетристика, и глубже, чем личные записки. И мы точно знали, что Окудович должен... Что? И мы точно знали, что Окудович должен быть первой нашей книжкой. И, ну, тогда еще не вышла книжка, которая победила в премии Зифа. И мы хотели эту книжку издавать. Мы вели с ним переговоры, а оказалось, что, ну, ее издает уже издательство Логвинов. И он говорит: слушайте, ребята, ну, типа, так возьмите книжку «Меня нема», переиздайте. Ее никто не Ну, у нас уже была идея, что издательство будет называться «Меня нема», но мы не знали, что мы будем издавать книжку «Меня нема». И Окудович сказал: возьмите книжку «Меня нема», которую никто... В Окудовича. Тут я чувствую себя полным идиотом, потому что понимаю, что чувак реально не знает, кто такой Валентин Окудович. И расскажи ему про это, в 3 словах. Я к тому, что вот эта идея «меня нема», идея отсутствия в поле публичного зрения, оказывается достаточно сильной и важной. И мы подбирали, на самом деле, мы не подбирали, я не помню, по-моему, авторы подбирались сами. Они прилетали к нам на огонек Окудовича, да? Мы запалили вот эту спичку Окудович, потом пришел Дудко. Потом пришел Сергей Кравченко, мой любимый литератор, да, свободных нравов. А потом пришел Сергей Прилуцкий с его книжкой, которую он из-за войны не смог издать в Украине. А потом пришел Коля Сулима с его транзитным скандальным дневником берлинских времен, да, и масса других авторов, она пришла вдогонку, именно потому что были эти первые. И вот этот неформат, вот эта свободная, как бы, не шаблонная модель высказывания, это внутренняя независимость, которая отличает всех наших авторов. Это, наверное, то, что есть. Это и есть, скажем так, наша попытка сформировать новую ролевую модель для новой белорусской литературы. Вот такая наглая претензия. Может, у зала есть вопросы? Как вам вообще такой подход, такое новое видение белорусской литературы в рамках постфикшена, не знаю?
Валим далее, окей. Знаете, на самом деле вопрос риторический, я ценю деликатность Паши, но по большому счету нам абсолютно все равно, что вы по этому поводу думаете. Потому что мы идем своим курсом, мы валим свою линейку, мы делаем то, что считаем важным. Если вам нравится, вы приходите и покупаете. Если нет, рядом есть другие авторы и другие продавцы, дай бог им всем здоровья. Мы не претендуем на монополию. Мы не хотим новой культурной власти. Мы не стремимся быть новой культурной элитой. Все, что нам хочется, это издавать то, за что не стыдно, потом ответить и быть готовыми дать слово тем, кто по тем или иным причинам не мог его получить нигде больше. Это субъективность? Конечно, это субъективность. Это право отказа, которое мы имеем как ответственные за очередную линейку. Это риск, это авантюра, потому что мы можем ошибиться, и тогда Макара издаст господину Янушкевичу. Со всеми вытекающими отсюда последствиями. Важно понять, что мы любим себя видеть как банду авантюристов, как группу рисковых людей, которые пока еще, к счастью или несчастью, не зарабатывают на своих книжках. Мы с большего выходим в ноль. Но, повторюсь, мы заполняем простор тем, что не делает никто другой. В этом плане мы эксклюзив. Мы представители вот этой банды неформатных авторов. Значит ли это, что не все неформатные авторы могут попасть к нам в список? Конечно, да. Значит ли это, что нам неинтересно? Конечно, нет. Это рисковое предприятие, но оно невероятно интересно. Как его не называть, дамы и господа? Постфикшн – это еще и пространство возможностей, это еще и непредсказуемая линейка. Это еще и разнонаправленное движение, вектор нашей культуры. В принципе, белорусская культура после катастрофы – это не парад зомби. Это взорванная мозаика, каждый из кусочков, который имеет свой цвет, смысл, форму и разлетается в разных сторонах. Мы хотим быть разными, мы хотим быть противоречивыми, мы хотим быть аттракционными. Мы берем на себя ответственность быть постфикшеном. Так скажи, Максим, а мы единственное издательство, которое взяло и издает постфикшн, или в белорусской литературе еще есть какие-то издательства, которые его издают? Окей. Паша, вот ты так интересно спрашиваешь каждый раз, я вот думаю, как бы это повернуть, чтобы мне было интересно ответить. Смотри, а есть ли в Беларуси другие авторы, живущие после культурной катастрофы? Безусловно, есть. Есть ли в Беларуси или за ее границами те авторы, которым есть что сказать, на котором хронически не хватает словаря, и они сбиваются на парадоксальное вещание сломанного радиоприемника? Конечно, есть. Еще раз, мы ни в коем случае не монополисты. Мы первые, кто превратил вот это разностороннее движение авторских усилий в какой-то более-менее внятный тренд, или, по крайней мере, попытались его понять как таковой. Мы пытаемся осмыслить ломку культурных матриц. Поэтому наша версия того, что происходит, мне кажется, вполне адекватной. Болеет ли этой болезнью кто-то еще за рамками нашего круга? Возможно, да. Знаете, я думаю, что есть масса авторов, которые не подозревают, что они постфикшн, пока мы им этого не скажем. Тут есть питання, коли вам цікаво. Ага, да. Конечно. Дзень добры. Пытанне, ці можаце расказаць пра нейкія будучыя праекты альбо якія зараз у рабоце, пра нейкія планы, што вы плануеце выдаваць далей? Ці можна пра гэта нешта расказаць? Да, можем рассказать некоторые наши планы на будущую. Ну, у нас насамрэч ёсць такі вялікі чэлендж зрабіць кніжку зараз гэта будзе супярэчыць усяму таму, што мы сказалі, але мы хацім выдаць кніжку вядомага беларускага пісьменніка Марка Шагала, які напісаў класную кніжку пра Віцебск, якая у расійскім перакладзе называецца «Моя жизнь», а у беларускам перакладзе яе не існуе, і ўвогуле не існуе гэтай кніжкі у перакладзе з першага друку. З арыгіналу. Вось. І мы даўно ўжо плануем перакласці з ідыш гэтую кніжку. Вось, пакуль што знаходзімся ў стане пошуку грошай на гэта. У нас ёсць перакладчык, які да нас тут... Ёсць папярэдняя дамова. Да, Сергеем Шупам, які да нас тут сядзеў. Вось, і ну, мы займаемся гэтым. Таксама... Я зрэшты не лічу, што гэта супярэчыць таму, што я казаў.
Бо гэта А дарэчы, чаму? Бо гэта таксама аўтар пасля культурнай катастрофы. Бо гэта таксама аўтар, які вылецеў па-за межы сваёй радзімы. Бо гэта той самы аўтар, который быў несупынна в пошуках сваёй новай ідэнтычнасці акурат як мы. Бо ён не свой кавалачак віцебска ўвесь час шанаваў як бы і прасоўваў. Ён спрабаваў быць артыстам новага вымярэння, новай сітуацыі. Я думаю, што тут усё кладзецца цудоўна. Таксама у нас у планах выдаць пісьменніцу беларускую, але яна піша на французскай мове. Яе завуць Алёна Глухова. І мы таксама зараз вось перакладчык знойдзены, грошы таксама практычна ўжо знойдзеныя, і мы будзем рыхтаваць яе кніжку ў перакладзе на беларускую мову. А таксама ў бліжэйшы час рыхтуецца выданне новай кніжкі выбітнага беларускага пісьменніка Максіма Жбанко. Вось, можа мы анансуем Пукст Фікшн. Покажи. Акрамя таго, мы натуральна шукаем новыя формы працы, у тым ліку і у нечаканых як бы альянсах у дадзеным выпадку такім чарговым нечаканым альянтам выступае беларускі музыка, блогер, авантурыст, авангардны джазмен Сергей Пукст. Хтосьці думае, што ён адзінае дабро, але гэта неправда. Бо акрамя дабра таксама ёсць пукстаўскае жыццё. І ён нас цікавіць перадусім як авангардны аўтар і не банальны мысляр. Мы з ім зараз падпісалі дамову на вельмі цікавы фармат працы. Ну, можа, Паша, ты распавядзеш? Да, ну так... Гэта серыял. Не, спакойна, не ў тым сэнсе. І ён нам піша серыю калонак, з якіх мы потым вырабляем. Не, ён нам піша кнігу. Ён піша кнігу, але гэтыя калонкі яны існуюць у фармаце жывога серыялу. Гэта Пукст Лайф, фактычна. То бок літаральна раз на месяц мы маем чаргового пукста, да якога можна далучыцца праз Patreon, так? Можна будзе. Мы яшчэ гэта анансуем, але ну сэнс у тым, што Пукст бы ніколі не напісаў кнігу, калі яму сказаць: Сергей, напішы, каля ласка, кнігу. Таму мы вымушаныя былі падпісаць з ім дамову, каб ён нам кожны месяц рабіў главу. Каб ён адчуваў адказнасць і адпісваўся своечасова. А мы адказваем грашыма за гэтую дамову і выплачваем яму за кожную главу. Штука ў тым, што гэта не прымус, гэта запрашэнне да авантуры, да запрашэння да прыгоды. Літаратар гэта наш чарговы суперпраект, на які мы складаем пэўныя надзеі. Можа, затое Сергей, як мы бачым, ужо ўвайшоў у густ і пачаў сам генераваць нейкія дадатковыя сэнсы. Мы думаем, гэта будзе цікава і файна, і гэта зноў жа выхад па-за межы традыцыйнага поля белэліту. Слухай, насамрэч я зараз падумаў, што Пукст гэта як постфікшн, ён толькі зараз... Постфікшн здаровы чалавек, ага. Постфікшн зараз нараджаецца, і Пукст як пісьменнік, ён таксама зараз зараджаецца. Гэта такі пост-пукст-фікшн, все такое там... Пост-пукст-фікшн, вау! Вось, ну, такім чынам гэта все выглядае. Пра што мы кажам? Дарэчы, вы заўважылі, як мы не змушаны перайшлі на беларускую. Гэта быў загадзя падрыхтаваны прыём, каб вы узгадалі, гэта все заўважылі і натхнілі нас таксама. І все задумаліся. Ну, добра, ладно, будзем лічыць, што як бы ўсё атрымалася. Дык вось, штука ў тым, што дадзеным выпадку мы гадуем не проста новага Пукста, мы гадуем новую мадэль аўтарства. Тую тэрыторыю новай свабоды, тую тэрыторыю аўтарскай незалежнасці, крэатыўнай незалежнасці, якая, на мой погляд, і звязана з будучыняй белкульту. Фактычна, гэта болей за літаратуру, бо мы вырабляем не проста кніжкі. Мы вырабляем новую візію рэчаіснасці, новыя мадэлі аўтарскай прысутнасці. І спадзяемся, што в гэтым будзе план. Слухай, ну, дарэчы, плана ў нас так шмат, што мы можам пра нашыя планы гаварыць і гаварыць і гаварыць. Напрыклад, у нас у планах, і мы яшчэ не ведаем, ці будзе гэта кніга, ці не будзе, але, ну, хутчэй за ўсё, я спадзяюся, што будзе. Таксама пра Віцебск, напрыклад, вядомая перакладчыца Алена Пятрович напісала кніжку вельмі такіх цікавых для мяне, як на мяне эсэ, але... Віцебску. Вось, ну, фармат зноў жа еўрапейскі, такая, як бы, стылістыка. Спадзяемся, што гэта будзе цікава і файна. Вось адзін я застаўся пераканаць у гэтым Алену Пятрович. Не, яна не супраць. Але вось нам, як бы, як сказаць, красамоўна паказваюць, што, напэўна, наш час крыху ўжо паціскае, правда? У вас ще 5 хвилин.
Яшчэ 5 хвілін. Окей. Ну, глядзіце, мы можам запоўніць прастору самі, альбо паслухаць ваши пытаннічкі, можа, рэплікі, крыкі нязгоды. Давайте я задам пытанчика, пока люди думают. Окей. А вось выдавецтва мяне няма, яно будзе абмяжоўвацца класічным папяровым фарматам, ці у вас ёсць планы лічбавую электронную прастору кнігі таксама засвойваць? Цудоўнае пытанне, і у нас уже ёсць адказ. Да, у нас ёсць на гэта адказ, а беларуская літаратурная сітуацыя, яна будзе абмяжоўвацца толькі папяровымі, толькі крамамі, якія гандлююць папяровымі кнігамі, ці у нас будзе калі-небудзь вялікі рэтэйлер электронных кніжак. Таму што, на жаль, як і ўсе выдаўцы да нас, і мы таксама скажем, што кніжка, напрыклад, паспяховая кніжка, якая прадаецца 1000 экземпляраў, у электронным выглядзе прадаецца там 11 экземпляраў у нас прадалося. То бок, ведаеце, ну, наш... Не, штука крыху іншым. Правда ў тым, што мы вырабляем электронныя версіі нашых кніжак, што мы на гэта разлічваем, але бачна, што гэта пакуль моцных фінансавых уплынняў не прыносіць. То бок, адказ такі. Мы, натуральна, ў гэтым накірунку рухаемся, але пакуль абіраем найбольш для нас зручны, у тым ліку і камерцыйным плане фармат. Ну так, на жаль, мы не можем просто за весь літаратурны працэс зрабіць. Не, штука ў тым, што мы просто разумеем, што, напрыклад, для чытачоў у Беларусі, магчыма, менавіта электронная версія будзе больш дасягальнай. Мы пра гэта таксама думаем. І на гэтую аўдыторыю таксама разлічваем. Я просто так збіраю для сябе статыстыку, якія і колькі выдавецтваў думаюць у гэтым кірунку, каб, можа быць, калісьці іх калектыўны розум спарадзіў ці то такого вялікага рэтэйлера, ці нейкую іншую форму працы, якая все ж таки у Беларусі выпрацавала гэтую анамалію, бо ва ўсім свеце 10-15-20% людзей спажываюць электронную кнігу, а ў Беларусі, самі кажаце, гэта вось 1%. Так. Можете поставить до нас галочку. Мы ў справе. Окей, спадарства, яшчэ пытаннічкі, рэплікі, крыкі нязгоды, скандальныя заўвагі. Да, такое у мяне дурацкае пытанне. Навошта класічная форма мастацкай літаратуры, накшталт рамана або аповесці, калі можна бясконца пісаць аўтафікшн? Дзіўная фармулёвачка, шчыра кажучы. Это правда. Ну, слухайце, есть безліч романаў, якія таксама ёсць аўтафікшн. Так я бог не падзяляў бы традыцыйны, нетрадыцыйны. Есть такая тэма, што аўтафікшн — гэта адна з падставовых адметных рысаў літаратуры ў прынцыпе. Таму там спрачацца няма аб чым, правда? Іншая справа. Я бы запытаў сябе вось якім чынам, уздагон вашай заўвазе. Ці не падаецца вам, што вы сыходзіце у тотальнае перажыванне нейкіх блогаў, эсэюшак і гэтак далей, чагосьці несур'ёзнага, неважкага, легкадумнага, летуценнага і гэтак далей. Штука ў тым, што, як нам падаецца, менавіта гэты фармат найбольш адэкватна адпавядае і нашай культурніцкай сітуацыі, і глобальным трендам. У дадзеным выпадку мы проста займаемся пашырэннем палітры. Бо ведаеце, традыцыйны раман, як на мяне, у беларускім прасторы існуе і без таго, і без нас. Традыцыйная вершаванка існуе і без нас. А ось тое, што мы вырабляем, гэты пакет аўтарскай такой фрагментаванай свядомасці, гэтай плыні, гэтай аўтарскай думкі у свабоднай такой дыскрэтнай мазаічнай форме. Гэта перадусім наша фішачка, гэта наш фармат. Гэтага без нас, мы думаем, не адбудзецца. Таму ёсць сэнс, мы абараняем свае інтарэсы. Спадзяёмся інтарэсы нашых чытачоў. Ну, а на мой погляд, час традыцыйнага рамана даўно прайшоў, і яго трэба разбурыць нават праз аўтафікшн, каб ён перарадзіўся ў нешта новае. Ведаеце, як спадар Кузьміч свой час раскапваў Ван Гога, магчыма, нам трэба раскапаць Караткевіча, каб зразумець, што ён памёр. Соры. Яшчэ апошняе пытанне можна задаць. Апошняе пытанне, як апошні стрэл, ведаеце? Каб потым не ўрушыўся. Тады ёсць час купіць нашы кніжкі, у нас тут стэнд ёсць. Можна гэта зрабіць наўпрост зараз, вось там. Да, час падзякаваць. Дарэчы, у нас ёсць мерч, у нас ёсць шыкоўныя цішоткі і гэтак далей. Гэта таксама літаратура, спадарства. Дзякую. Яшчэ раз падзякуем самаму авангарднаму беларускаму выдавецтву «Мяне няма», якое прэзентуецца
са столікам побач, і там сапраўды можна набыць не толькі кніжкі выдавецтва, але і іншую прадукцыю, не менш цікавую, чым кнігі. Таму, калі ласка, звярніце на гэта ўвагу. От працягваем наш марафон кніжны сёння. І наступная наша сустрэча, яна, думаю, не менш правакатыўная, бо размаўляць будуць пра беларускага чытача. Пра беларускага чытача з літоўскага люстэрка. То бок нашы суседзі і добрыя гаспадары гэтай краіны, літоўскія пісьменнікі, прадстаўнікі літоўскай культурнай аўдыторыі будуць разважаць пра тое, а як выглядае для іх вось гэтыя нечаканыя беларусы, якія сталі раптам таксама фактарам культурнага жыцця, у тым ліку і Літвы. Таму літаральна праз пару хвілін пачнецца наступная імпрэза. Ціхане, ці ты яе будзеш мадэраваць? Да, то тады запрашаю мадэратара сустрэчы Ціхана Чэрнікевіча, а таксама нашых літоўскіх аўтараў Гедры Казлаўскайте і Віргінію Кульвінскайте. Книжку толстую. Ты показываете приклад? Выбирай, где тебе лепш. Добре. Раз, два, три. Лаба Вакарові Сємс. Добрий вечір всім. Дякую, kad atėjote į mūsų renginį. Renginį bus lietuvių kalba. Дякую, що прийшли на наше мероприємство. Воно буде йти на литовській мові. Su pagalba Andrėjo Antonovo. Andrėjus mano pirmas ir paskutinis lietuvių kalbos mokytojas. Ну, хто не зрозумів, я його не перший, а апошній наставник литовської мови. Jeigu ką, gal padėjau pateisinti kirčiavimą ar žodelį kažkokį. Что я ему, коли что, допомогу з натисками, але ну, это темные лица. Ir šiandien su mumis yra dvi garsios Lietuvos rašytojos Giedrė Kazlauskaitė ir Virginija Kulvinskaitė. Сьогодні з нами дві відомі литовські письменниці Гедрі Казлаўскайте і Віргінія Кульвінскайте. Kurias norėčiau jums pristatyti su tokiu pat malonumu. И с приємністю хотів би вам їх представити. Giedrė Kazlauskaitė, lietuvių poetė, meno kritikė, literatūrinė kritikė, eseistė, 5 poezijos rinkinių autorė.
Гедрė Kazlauskaitė, литовская письменница, литературный, мастацкий критик, автор 5 поэтичных книжек. Prieš kelias dienas Druskininkų festivalyje jį gavo prestižiškiausią Lietuvos poezijos apdovanojimą Jotvingio premiją. Galim pasisveikinti. Пару дзён таму яна атрымала самую прэстыжную паэтычную прэмію на фестывале паэтычная рудо паэтычная восень Друскеніках. Ці Друскеніцкая, не ведаю, як прыметнік утворыць. Не сварбу. Віргінія Кулінскайці, Чебаровская. Lietuvos rašytoja, daugeliu žinoma kaip literatūros kritikė, išleido savo pirmąją romaną «Kai aš buvau малолетка». Віргінія Кульвінскайте, литовская письменница, выдала свой першы роман «Як я была малолеткой» 2019 metais. У 19 годзе. Mokėsi Vilniaus Mindaugo vidurinė mokykla, Vilniaus universitete baigė lietuvių filologijos bakalauro ir doktoranto studijas. Скончила Віленський університет, філологічні студії на Віленському університеті, і бакалавр, і докторантуру. Mūsų diskusijos tema kaimynų pokalbis. Taip jau atsitiko, kad esame kaimynai ir tai niekur tu nepabėgsi. Тема нашої розмови сусідів. Так уже здарилося, що ми сталися сусідами і від цього факту не утечі. Deja, pasitaiko, kad kaimynai retai kalbasi ir mūsų diskusija tiesiog puikiai galimybė pasikalbėti kaiminiškai. На жаль, атрымліваецца так, што суседзі рэдка размаўляюць, і наша дыскусія адна з нагодаў паразмаўляць па-суседску. Giedrė ir Virginija, mano pirmas klausimas jums abiem bendras. Kaip jaučiasi lietuvių rašytoja, kad jai pranešė, kad jos knyga bus išleista baltarusiškai? Перше питання до обидвох гостів, і для Гедры, і до Віргінії. Як пачуваецца літоўскі пісьменнік, калі даведваецца, што пісьменніца, в дадзеным выпадку, калі даведваецца, што ягоная кніжка, ейная кніжка перакладаецца на беларускую мову? Tai man atrodo, kas kart, kai sužinai, kad tavo knygą versi kitą kalbą, be galo apsidžiaugi. Мне здаецца, што кожны раз, калі я даведваюся, што моя кніжка перакладаецца на іншую мову, я радуюся вельмі. O mane išleido leidykla Plaumbaum. І мяне выдала выдавецтва Плевбаум. Ir mano lietuviškas leidėjas Gediminas Baranauskas apie Plaumbaum man daug anksčiau yra pasakojęs. І мой выдавец Гедемінас Баранаускас про гэта выдавецтва мне расказваў значна раней. Kad tai yra moterų leidykla, labai feministiška ir Svetlanos Aleksijevič proteguojama ir remiama. Што гэта жаночае выдавецтва вельмі феміністычнае і што яе пратэгуе Светлана Алексеевич. Ir sako, būtų labai šaunu, jeigu jie susidomėtų to romanu ir išleistų. І казаў, што было бы вельмі файна, каб яны зацікавіліся гэтым романам і яго выдалі. Paskui gal po pusmečio gero aš susipažinau su leidyklos įkūrėja Alena Kozlova kitam festivalyje Open Books. І десь праз паўгады я пазнаёмілася з адной з заснавальніцаў выдавецтва з Аленай Козловай на фестывалі Open Books. Ir man jinai labai patiko ir aš dar labiau kažkaip užsinorėjau, kad jie mane išleistų ir kai galų gale jau susisiekė dėl autorinių teisių su leidykla, tai buvau be galo laiminga. І я тады яшчэ больш захацела, каб яны са мной выдалі маю кніжку, і калі праз некаторы час яны звязаліся з выдавецтвам на конт аўтарскіх правоў, я вельмі абрадавалася. Ir tiesą sakant, šitas vertimas į baltarusių kalbą, nes romanas dar buvo verstas į ukrainiečių kalbą, įtrauktas ten į antologijas kitomis kalbomis, tai būtent baltarusių vertimas susilaukė daugiausia dėmesio ir tiesiog buvo tikrai sėkmingas.
І гэта выданне і гэты пераклад беларускі быў хоць былі яшчэ пераклады і на украінскую мову, які атрымаў пэўную аўдыторыю. Гэты раман друкаваўся яшчэ перакладаўся на розныя мовы, калі і публікаваўся ў розных анталогіях, але гэты пераклад атрымаў найбольшы інтарэс з боку чытача. Na, anksčiau mano santykiai su baltarusiais buvo labai menki, tiksliau iš viso nebuvo. Раней мои стасункі з беларусамі былі вельмі слабыя, дакладней іх зусім не было. Bet 2015, tai yra prieš 10 metų, taip jau atsitiko, kad važiavau į literatūros festivalį Minske. Але ў 2015 годзе, 10 гадоў таму, так склалася, здарылася, што я ехала на літаратурны фестываль у Менск. Mes važiavom su Gintaru Grajausku, šiek tiek juokavom, kad kaip baisu apsistoti viešbutyje, kad niekas neišmestų ten iš 11 ar kelinto aukšto. Ага, і мы ехалі з Гедамінасам Граяўскасам і жартавалі, што як страшна спыняцца у гатэлі, каб цябе, баяліся, жартавалі, што баімся, што нас выкінуць з 11-го паверху. Pats Minskas paliko tokį labai kontroversišką įspūdį, nes viena vertus ten buvo daug sovietizmo ženklų. Сам Менск пакінуў супярэчлівыя ўражанні, бо з аднаго боку там былі знакі савецкага часу. Bet antra vertus ten buvo ir daug labai šiuolaikiškai mąstančių žmonių, kurie turėjo knygyną, leidyklas, kavines ir taip toliau. Але з іншага боку было шмат людзей, якія мыслілі, думалі па-сучаснаму, якія займаліся кнігарнямі, выдавецтвамі, кавярнямі. Pasidariau išvadą, kad Baltarusiai nuo mūsų mentalitetų netaip smarkiai ir skiriasi, nors skiriasi santvarka. І прыйшла да высновы, што беларускі менталітэт ад нашага не нашмат адрозніваецца, хоць адрозніваюцца грамадскія ўклады. Ir vėliau, žinoma, susipažinau su Elena Kozlova per Open Books festivalį ir tą pasiūlymą išversti, kad bus mano knyga išversta į baltarusių, priėmiau džiaugsmingai. І пазней на фестывале Open Books я пазнаёмілася з Аленай Козловай і прапанову а перакладзе на беларускую мову я прыняла з радасцю. Taip pat buvau jau pažįstama su vertėju Vladislav Garbatski per EHU університетą. І яшчэ была знаёмая з Владиславам Гарбацкім, перакладчыкам праз універсітэт ЕГУ. Taip, tam kas nežino, knyga Čarovny čas. Ten yra ilgas interviu su Giedre. Ir galite jį priskaityti apie tai patirtį. Калі ніхто не ведае, ёсць кніжка «Чароўны час», дзе вы можете прачытаць інтэрв'ю з Гедры. Čia buvo festivalis eilėraščių ant asfalto. Гэта быў фестываль вершы на асфальце. Bet tam pakankamai dažna situacija, kad žmonės iš Lietuvos labai retai lankosi Baltarusijoje. Даволі частая ситуація, калі жыхары Літвы рэдка наведваюць Беларусь. Kartais vieną kartą, kartais ir niekada. Часам раз, часам ніколі. Iki sienos čia reikia pusvalandžio važiuoti automobiliu, kiekvienas Lietuvoje, aš galvoju, turi kažkokias šitą šalies įvaizdį. Хоць тут да мяжы ехаць паўгадзіны, і я думаю, што кожны жыхар Літвы мае нейкае ўяўленне пра Беларусь. Virginija, kaip jums atrodo šitas įvaizdis, kuo tai skiriasi nuo to, ką apie mus rašo laikraščiai, gal koks mūsų veidas? Гедре, як вам выглядае гэты вобраз і як ён адрозніваецца ад таго, што пішуць у газетах? Iš tiesų, apie Baltarusijos apskritai realijas aš daugiausiai ir sužinojau, kai mano knyga pasirodė ir tiesiog per leidyklą susipažinau su kitais baltarusių leidėjais ir autoriais.
Про Беларусь найбольш я даведалася толькі пасля таго, як моя кніжка была перакладзена на беларускую мову і калі я стала кантактаваць з выдавецтвам і з іншымі аўтарамі. Iki tol aš kažkaip įsivaizdavau, kad ten nėra taip jau labai blogai ir, na, tai taip, santvarka nedemokratinė, bet kažkaip gyvena žmonės ir tarsi nieko tokio. І да таго, ну, я разумела, што там, ну, не так все дрэнна, што хоць і грамадскі ўклад іншы, ён не дэмакратычны, але неяк людзі жывуць. Tačiau, kai realiai man papasakojo, kas ten vyksta ir kad tu, pavyzdžiui, už knygą gali atsidurti areštinėje ir praleisti ten iki 40 parų tiesiog uždarytas, tai supratau, kad mano tas įsivaizdavimas labai klaidingas. І калі я даведалася, што ты можаш атрымаць арышт, напрыклад, за кнігу, і гэты арышт можа працягнуцца да 40 сутак, то я зразумела, што маё ўяўленне, ну, памылачнае, памылковае. Aš manau labai tas svarbus bendravimas iš tiesų su žmonėm ir tokios kaip asmeninės pažintys, nes tada supranti, kad, na, tai, kas spaudoje yra kalbama ar kažkokios nuogirdos, ne viskuo reikia tikėti, tos realios istorijos ir būtent kultūros žmonių ir kaip tos laisvės ten yra ribojamos. Dabar, pavyzdžiui, mums, kai mes jau 25 metus, 35 metus esam nepriklausoma šalis, jau sunku įsivaizduoti. Я думаю, што найбольш важна асабістыя стасункі, каб мы разумелі, што адбываецца там, асабліва паміж людзьмі культуры. Мы цяпер просто ты больш даведваешся пра тое, што там адбываецца не так павярхоўна, як у друку, і мы ўжо гэтага не ведаем, ну, на працягу апошніх 35-40 гадоў. Atsimenu tai, kas vyko 21 metais, ta vadinamoji Baltoji revoliucija. Памятаю, што адбывалася ў 21 годзе, гэта так званая Белая рэвалюцыя. Kaip galėjome, taip palaikėme gudus, bandėme, atsimenu, kad važiavau dviračiu lygi sienos, iki medininkų. Як маглі, падтрымлівалі беларусаў, як памятаю, я ехала на ровары да мяжы, да меднікаў. Buvo surengti skaitimai, palaikyti juos. Былі сабраныя чытанні, паэтычныя чытанні для падтрымкі беларусаў. Bet viskas baigėsi mano akimis liūdnai. Але, на мой погляд, все скончылася вельмі сумна. Todėl džiaugiuosi, kai pažįstami iš Baltarusijos atbėga čia arba pabėga iš. Таму радуюся, калі знаёмыя з Беларусі, калі бачу, што знаёмыя з Беларусі прыбегаюць сюды, перабегаюць, ці прыязджаюць, ці на іншыя краіны. Man labai gaila abiejų Cichanovskių. Мне вельмі шкада абодвух Cichanovskіх. Ir gėda už tai, kaip jie čia sutinkami. Ta prasme, kad rengiami protestai. І соромна, як яе сустракаюць, што робяцца пратэсты і так далей. Nekenčiu to nacionalizmo ir manau, kad jos reikėtų palaikyti. Ненавіджу той нацыяналізм і думаю, што Cichanovskіх трэба падтрымаць. Kas vyksta pačioje Baltarusijoje, man įsivaizduoti sunku, nepasakyčiau, kad labai dėmiai seku. Што адбываецца ў самой Беларусі, мне уявіць вельмі цяжка, не скажу, што я вельмі пільна сачу за гэтым. Bet visą laiką man kartojasi toksai sapnas, kad aš netyčia patenku į Rusiją arba į Baltarusiją. Але ўвесь час паўтараецца сон пра тое, што я выпадкова трапляю ў Беларусь ці ў Расію. Ir turbūt tai apie didelę grėsmę, nes patekti ten reiškia, kad tave nužudys ar pasodins į kalėjimą. І гэты сон, напэўна, пра вялікую небяспеку, бо трапіць туды азначае, што цябе або пасадзяць, або заб'юць. Бишкепе книга с Виргиния малолетка, tai knyga didžioje dalimi apie jauną moterį, paauglį, gyvenančią Vilniuje, 90-osios. І пра кнігі. Кніга Віргініі, як я была малолеткай, падзеі адбываюцца ў 90-е гады. Dabar tikra prasme jau pastebėme susidomėjimas 90-osiomis,
І цяпер ёсць зацікаўленне гэтым перыядам 90-ми гадамі. Книгою опрашите лабе травмоенч пауглістіс пацяртір ситуація. У кнізе вы апісалі даволі траўматычныя досведы і сітуацыі падлеткавыя. Kaip jūs vertinate šį naują susidomėjimą, susižavėjimą 90-osius? Як вы ацэньваеце гэта зацікаўленне сучаснае 90-ми? Ar tai jūs džiugina arba ne? Ці гэта вас радуе, ці не? Lietuvių literatūroje tas susidomėjimas 90-aisiais jau dabar jis toks kaip ir nuslūgęs. У літоўскай літаратуры гэтае зацікаўленне 90-ми нібыта сышло ўніз. Pats pikas tikriausiai buvo kokie 2015-18. Самы пік прыходзіўся на 15-18 гады. Tada pasirodė ir Rimanto Kmitos Pietinė kronika, ir Kęstučio Šapokos Pušis, kuri juokės. Тады з'явіліся Риманто Кміти книжка «Хроніки Пітіні», Шапоки «Сосна, яка сміється». Ir tai, manau, susijęs su tos pačios kartos rašytojų, kaip noriu atsigręžti savo paauglystę, vaikystę ir permastyti ją. І мне здаецца, гэта звязана з тым, што пісьменнікі з жаданнем пісьменнікаў гэтага пакалення азірнуцца на свой падлеткавы перыяд і адштурхнуцца ад яго. Ir kadangi praktiškai visi tie romanai buvo parašyti iš vyrų perspektyvos. У сувязі з тим, що амаль всі гэтыя романи були написані з перспективи мужчин. Man atrodė svarbu papasakoti apie tą laukinio kapitalizmo vaikystę ir paauglystę iš moters perspektyvos. І мені подалося важним розказати про сталення у час дикого капіталізму з боку дзяўчыны, жанчыны. Nes tos personažės tai yra autobiografiškas romanas. Гэта аўтабіяграфічны роман. Jos vaikystė dar praeina sovietinėje santvarkoje. Дзяцінства галоўнай гераіні праходзяць пры саветах. O paauglystė jau sutampa su nepriklausomybės atgavimu ir ta visa tokia socialinė ir kultūrinė ir ekonominė suirutė, kuri buvo po to. Яе падлеткавы ўзрост прыпадае на першыя гады незалежнасці і з усім гэтым верхалам, які існаваў у сацыяльным, грамадскім і культурным жыцці. Ir nors aš romane taip tiesiogiai nepabrėžiu, bet manau, kad tos personažės problemos ir traumos. Хоць я ў романе конкретно не подкресливаю, але мне здаецца, што ці травмы персонажа. Ir yra tos totalitarinės sistemos ir jos griuvimo ir tokio nuolatinio nesaugumo ir socialinio ir psichologinio pasiekmė. І яны з'яўляюцца наступствам той тоталітарнай сістэмы і яе разбурэння і пачуццём небяспекі. Ir aš manau, galbūt dėl to tą romaną baltarusių skaitytojai ir pamėgo. Я думаю, што менавіта таму і полюбілі беларускія чытачы гэты роман. Nes jų tos patirtys su totalitarizmu yra panašios, mano knygoje švelnesnės, bet vis tik tai yra labai sava ir tai mus sieja, tos traumos ir randai. І іх досвідчэнні з тоталітарызмам даволі падобныя, і гэта супольнае досведчэнне, таму беларускія чытачы лепш разумеюць гэты роман. І наши травмы и наши вылетело слово опеки, не шнары, маем супольные. Jo, jie yra neišaugami, nuo jų ir nepabėgsi, net jeigu tu palieki tą sistemą, emigruoji, tavyje vis tiek lieka tos pasiekmės, nuosėdos.
І гэтыя траўмы нельга і гэтыя шнары нельга перарасці, бо ты нават калі выязджаеш, ты ўсё роўна застаецца гэты асадак гэтых траўм. Гедри, jūsu poezijai labai dažnai pasirodo miestas, kuriame mes dabar kalbame ir gyvename. Гедри, у вашай паэзіі часта з'яўляецца вобраз горада, у якім мы цяпер размаўляем і жывем. Ir pasirodo pastatas, upė, gyventojas, aušros vartai, Vilniaus gaonas. З'яўляюцца будынкі. Что там? Память. Помники. Вострая брама. Я могу да, перекласть. Po sovietiniai personažai jau penkerius metus miesto gatvėse pasirodo daug naujų žmonių iš Baltarusijos ir Ukrainos. За апошнія 5 гадоў з'явілася на вуліцах горада з'явілася шмат новых людзей з Беларусі і Украіны. Kaip dėl to jūs jautėtės? Ar tai paveikė jūsų poeziją, gal naują knygą? Як вы гэта адчуваеце? Ці гэта паўплывала на вашу паэзію, ці на новую кніжку? Tuos žmonės aš stebiu ir klausausi jų pokalbių viešajame transporte. За гэтымі людзьмі я назіраю і слухаю іх размовы ў грамадскім транспарце. Visą tai deduosi į galvą, bet kol kas nerašau nieko apie tai. Все гэта складаю ў галаву, але пакуль нічога не пішу. Taip pat yra labai smagus lietuvių kalbos klubas, į kurį buvau apsilankiusi. Таксама было вельмі файна наведаць клуб літоўскай мовы, які я наведала. Ir ten atsirado tokia tradicija daryti ekskursijas skirtingose miesto rajonuose. Там з'явілася традиція рабіць экскурсії ў розных раёнах горада. O su ukrainiečiais, taip pat ir su baltarusiais esu turėjusi knygų klubą, bet nelabai daug jų ten rinkdavosi. А з беларусамі і украінцамі мела кніжны клуб. Man įdomu, aš noriu tos žmonės palaikyti, nes man atrodo, kad jie turi susikurti stiprią diasporą. Мне цікава, я думаю, што я мушу падтрымаць гэтых людзей, і яны могуць стварыць моцную дыяспору. Ir man pačiai įdomu rasti savo mieste Vilniuje ukrainietiškų ar gudiškų kultūros ženklų. І мне самой цікава знайсці ў маім горадзе, у Вільні, сляды беларускай або украінскай культуры. Ar tai būtų kapinės, ar pastatai, ar kažkai žymus žmonės. Ці гэта будуць могілкі, ці будынкі, ці вядомыя людзі. O ten tie ženklai mano knygoje, ten yra užkoduoti meilės eilėraščiai. А тыя знакі ў маёй кнізе гэта закадаваныя вершы пра каханне. Pavyzdžiui, Aušros vartai man asocijuosi su mano partnerės vardu, jos vardas yra Aušra. Наприклад, Аушрос варти мне асоціюється з ім'ям моєї партнерки, бо її ім'я Аушра. Vilniaus gaonas taip pat nėra visai ne į temą, nes mano partnerė yra judaikos tyrinėtoja. Віленський гаон так само має дочинення, бо моя партнерка займається юдаїкою. Ir tas žydiškasis Vilniaus paveldas man taip pat yra labai svarbus. І та габрейська спадщина Вільні для мене так само вельми важна. Čia aš dar tiesiog šiaip pridėti noriu, kad tas Vilnius jis visą laiką buvo daugiakalbis ir daugiakultūris. І я хочу додати, що Вільня завжди була шматмовний і шматкультурний. Gal dėl to ir ukrainiečiai ir baltarusiai jie kažkaip labai organiškai šitoje erdvėje atrodo, net pažįsti jų kaip svetimų. І тому білоруси і українці доволі органічно виглядають у гэтай структурі, їх не відчуваєш, що це чужаніці.
Nors iš pradžių buvo keista vėl girdėti Vilniuje rusų kalbos padaugėjimą. Хоч спочатку було доволі дивно чути павеличення російської мови у Вільні. Bet jinai apskritai Vilniečiams yra būdinga, mano ir romano pavadinimas Malalietka. Але російська мова доволі характерна для Віленчуков, ну, назва моєго романа «Малолетка», вона з російської. Jo, tai yra toks slengo žodis tam tokiam nesubrendėliui. Гэта сленговая назва для недоспелого человека. Ir Virginija, apie naują knygą arba kitą knygą norėčiau paklausti. Pirmas romanas čia, kaip sako... Я хотел спытаться у Виргинии про другую книгу. Pirmas romanas čia auklėjimo romanas, kaip sako filologai, bet kita knyga, antra, vadima Keturi, visiškai kitokia. Першая книга, гэта, як называюць філолагі, роман выхавання, а другая книга, як называецца? Keturi. Чатыры. Зусім іншая. Gal galite papasakoti apie tą knygą, kurios dabar nėra baltarusiškai? Бо ці можете расказаць пра кніжку, якая яшчэ не перакладзена на беларускую? Пакуль што. Taip, iš tiesų, Malalietka gal ir galima vadinti tuo auklėjamuoju romanu. Так, як я была малолеткой, можна назваць романом выхавання. Arba brandos nesėkmingos romanu. Або романом пра неўдалае сталенне. Bet jau aš kai parašiau šitą romaną, aš daugiau nenorėjau visiškai rašyti nieko apie save. Але пасля таго, як я напісала гэты роман, я больш не хацела нічога пісаць пра сябе. Ir pirmo asmens pasakojimų jau nebenorėjau, man tai buvo tiesiog nebeįdomu. І мне ўжо стало просто нецікава весці аповед ад першай асобы. Ir rašydama keturis, aš norėjau persikelti į visai kitą miestą, tai veiksmas ten vyksta uostamiestyje. І калі я пісала чатыры, ці чатырох, я хацела перакінуць дзеянне ў іншае месца, дзеянне адбываюцца ў Клайпедзе. Bet tai nėra Klaipėda, tai yra pramanytas uostamiestis. Пардон, гэта адбываецца ў партовым горадзе, прамысловым партовым горадзе. Ir daug kas painioja ir mano, kad ten veiksmas vyksta Klaipėdoje, bet iš tiesų jis yra fiktyvus pramanytas. Шмат хто думае, што калі Остамесціс, партовы горад, то ў літоўскай мове это аўтаматычна ідзе накірунак на Клайпеду, але не, гэта іншы горад. Прамысловы і партовы. Taip, industrinis tamsus miestas. Індустрыйны цёмны горад. Ir ten gyvena tie keturi personažai, dėl to ir knyga vadinasi І keturi. там жывуць тыя чатыры персонажы, таму і кніга мае назву чатыры. Tai vienas iš tų personažų toks narciziškas rašytojas, kuris atvyksta į uostamiestį dalyvauti knygų klube. Адзін з персонажаў гэта нарцыстычнага складу пісьменнік, які прыязджае у гэты прамысловы партовы горад для ўдзелу ў кніжным клубе. Tada Inga, jauna moteris, kuri nei iš šio, nei iš to sugriauna tiesiog savo normalų sėkmingą gyvenimą. Інга, жанчына, якая не спушчэнне з поля рушыць сваё нармальнае звыклае жыццё. Paauglys, iš kurio tyčiojasi bendraklasiai dėl to, kad jis smulkaus sudėjimo. Падлетак, з якога здзекуюцца аднакласнікі, таму што ён дробнага целаскладу. Ir tokia persirpus 50 metų moteris kirpėja, kuri užmesgus kopriklausomybės santykius su už ją jaunesniu vyru priklausomu nuo narkotikų. І 50-гадовая цирульніца, якая завязвае складаныя стасункі з маладзейшым за яе
мужчынам, які залежны ад наркотыкаў. Tai, žodžiu, jau visiškai knyga ne apie mane, apie kitus. І гэтая кніжка зусім не пра мяне, а пра іншых. Ir buvo man rašant toks savotiškas iššūkis, įdomu tiesiog pažvelgti į kitus gyvenimus, atsitraukti nuo savo problemų. І калі я пісала, гэта для мяне быў выклік адцягнуць, змяніць пункт гледжання і не займацца сваімі праблемамі. Visiškai nauja estetika. Taip, Зусім taip. новая эстетика. Ir kiekvienas tas pasakojimas, jis jau yra trečios mens pasakojimas, tai aš bandžiau tiesiog tą pasaulį pamatyti tų personažų akimis. І аповед кожнага персонажа, ён ідзе ад трэцяй асобы, і я хацела паглядзець іх вачмі. Ir toks paskutinis bendras klausimas. І апошняе пытанне для абодвуch. Todėl, kad aš esu kritikas, o jūs dirbate daug metų literatūros kritikų. Таму што я крытык, а вы шмат гадоў працавалі з літаратурнай крытыкай і як літаратурныя крытыкі. Mes Baltarusijoje dažnai kalbamės, kad kritikos nėra, dėl to, kad apie knygas niekas nerašo analitiškai. Мы ў Беларусі кажам, што крытыкі няма, таму што пра кнігі ніхто не піша аналітычна. Kaip jūsų kritika priėmė Lietuvos rašytojai? Чаго? Не зразумеў. Kaip jūsų kritika Чаго? приймає? Kaip jūsų kritika Пародик. Воспринимає. Kaip jūsų kritika buvo priimama? Su pagarba, o gal ne? Aš kai pradėjau rašyti... Pavagaiti, ne? Kai pradėjau rašyti kritiką, tai mano gal pirma recenzija kokiais 2009 ar 2008 metais pasirodė. Калі я пачала пісаць крытыку, моя першая рэцэнзія з'явілася ў 2008-2009 годзе. Tai buvau tokia pikta kritikė, man norėjosi pasakyti tai, ko kiti nesako, nevinioti į vatą. Мне хацелася проста сказаць тое, што гэта была злая крытыка. Мне хацелася сказаць тое, што іншыя не кажуць і не... Tai reakcijos buvo labai negatyvios, aišku. І, вядома, рэакцыі былі вельмі негатыўныя. Tuo metu dar buvo įprasta, kad kultūrinių leidinių internetiniuose tinklalapiuose Тады было прынята, што на старонках культурніцкіх выданняў galėjo komentuoti visi laisvai. Маглі каментаваць все без рэгістрацыі, свабодна. Tai susilaukdavau visokių baisių komentarų. І, прыходзілі, атрымлівала злыя, страшныя каментары. Bet man tuo metu matyti reikėjo to adrenalino. Але, відаць, мне ў той час патрэбны быў гэты адреналін. Dabar jau tikrai aš nebesu tokia nei griežta kritikė, nei arši. Але цяпер я не строгая, не ваяўнічая крытык. Taip, rašytojai. Гэта пісалі пісьменнікі, так, гэта пісалі Arba jų gerbėjų. злыя і страшныя каментары пісалі або пісьменнікі, або іх фаны. Tai kaip kritikė aš jau dabar tampu tokia kritikė, prieš kuriuos anksčiau kovojau ir šiaušiu. Але як критик я стала таким критиком супроти той критики, яку я воювала. Visą tai, ką jūs pasakėte apie kritiką, pas mus galioja lygiai taip pat. Все, что вы сказали про критику, у нас то же самое отбывается. Nuolat yra verkšlenama, kad neturime mes kritikos. Весь час плачем, что у нас нема критики. Ne tik literatūros, bet ir dailės, muzikos, teatro ir kino. Не только, это правда. Не только литературной, але мастацкой, театральной и іншей.
Bet vos tik žmogus parašo kokią kritiškesnę recenziją ir jį paskelbiama, kad ir slapyvardžių. Але як тільки чоловік напише яку більш вострейшую рецензію, і коли вона публікується навіть під псевдонімом, Visa bendruomenė pulte puola ginti autoriaus. і вся громада починає обороняти автора. Šiaip mano kaip kritikės kelias labai panašus į Virgos. Мой шлях критика вельми подобний до шляху Віргінії. Su amžiumi pasidariau labai švelni ir nuosaiki. З часом стала вельми пeščotnai і Bet apskritai galvoju, kad pavyzdžiui, dekonstrukcinės kritikos mes iš tikrųjų neturime. Але думаю, що, наприклад, деконструктивної критики ми справді не маємо. Tokios mokyklos Derrida prasme, akademiniu lygiu. Школи у сенсі, ну, як мав на увазі Derrida, в академічному сенсі. Todėl šiuo klausimu dar labai daug yra ką veikti. Тому у гэтым пытанні ёсць шмат як працаваць. O rašytojų yra tokių, kurie lygi šiol nesisveikina. А пісьменнікі ёсць, якія па гэты дзень са мною не вітаюцца. Nors recenziją parašiau prieš 20 ar daugiau metų. Хоць рэцэнзіі напісаныя былі больш чым 20 гадоў таму. Bet aš irgi taip nusiteikus, kad kritikui taip ir turi būti. Але я таксама лічу, што для крытыка гэта, ну, так і павінна быць. Ачу Юмс. Мои основные питания закончились. Я звертаюся до белорусских читачов. Коли ласка, задавайте питання литовским письменницам. Питання нема. Тогда поскайтисим. Жички. Kristaus kapas. Čia nėra Kristaus molekulių ir nebus. Bėgs našlaitis kaip per nuodegulius į kapus. Ten nebus kam užkasti jo mamos. Veltui slankios katė bubastė jų namuos. Žmonės šliaužos tamsiais koridoriais po žvake, šildys kojas į karvės vidurius valake. Kristus skęsta guminėje valtyje netolies. Jo lemenė išplauna baltyje iš pilies. Kristaus kūną tepa aliejumi, ne ten. Kūną pakeitėm, kraują išliejome, tai gyvenk. Bus laisva kada nors ir Rusija, ne dabar. Šneka vėl apie kapo Rusiją, bar. Tuščia, Kristus čia nepalaidotas, jo nėra. Groja hipis Jeruzalės laiptuose gitara. Могила Христа. Переклад Владислава Горбацького. Сподіваюся, мені пробачить, що я читаю його на переклад. Ніяких молекул Христа тут нема і не буде. Сирота пробяжить по головешках на могил. Не цяпер. Зноў гавораць пра сутарэнне магілы. Бар. Пуста. Христос тут не пахаваны. Яго няма. Хіпі грае на гітары на приступках Єрусаліма. Prezidento rinkimai. Pagaliau įrodėme savo, kokie esame svarbus. Tai dėl mūsų sukasi planeta ir planetos, o juodosios skylės ėda materiją. Gyvatė apžioja krokodilo kiaušinį ir grūdas jį į burną, kol triokšteli kamuolys jos kakle, išspjauna lukštus, nusivalo nuo baltymo lūpas. Šunys nešasi papjautas žiurkės nasruose įsikandę, katė balkone tyko žioplo balandžio. Tokie svarbus esame čia, po žvaigždėmis. Taip gerai apskaičiuojame išlaidas ir ledynų slinkimo pagreitį. Dievas, jei tik jis yra, juk taip pat turėtų tenkinti teisingus įgeidžius, vadovauti sveikų protu. Ant mūsų kapų marmuras ir granitas kasdien laistomos gėlės. Kartu su jomis gauname nesunaikinamą puodelį kavai. Mūsų namuose įrengs muziejus, todėl jau dabar rūpinamės eksponatais. Briedžių ragus prie galvų prisitvirtinom. Mūsų vienatvė šventa, papročiai nepajudinami, rankogalių sąsagos pauksuotos.
Kas aš esu? Naktį klausė savęs narkoleptikas, nutvilkytas transcendentinio būdravimo. Ar visata tikrai egzistuoja? Kodėl turiu sąmonę? Ar tai mano gyvenimas? Kodėl jis toks apgailėtinas? Kas mane įtikino, kad esu to vertas? Прэзідэнцкія выбары. Мы нарэшце даказалі сабе, наколькі мы важныя. Гэта дзякуючы нам круціцца планета і планета, а чорныя дзіркі паглынаюць матэрыю. Змяя схапіла яйка кракадзіла і пхае яго ў пашчу. Пакуль шар не хрусне ў яе горле, выплёвае шалупінне, выцірае вусны ад бялку. Сабакі носяць у зубах задушаных пацукоў. Котка падпільновае на балконе голуба раззяву. Такія важныя мы тут, пад зорамі, так добра разлічваем выдаткі і паскарэнне руху ледавікоў. Бог, калі толькі ён існуе, таксама павінен задавольваць праведныя прыхамаці, кіруючыся здаровым сэнсам. На нашых магілах мармур і граніт, кветкі палітыя штодня. Разам з імі мы атрымліваем неразбіты кубак для кавы. У нашай хаце зробяць музей, таму ўжо цяпер рупімся пра экспанаты, рогі лася чапляем да галавы. Наша адзінота святая, звычаі непарушныя, манжэтныя запанкі пазалочаныя. Хто я? Уначы пытаецца ў сябе наркалептык, ахоплены трансцэндэнтным неспаннем. Ці сусвет сапраўды існуе? Чаму я маю свядомасць? Ці гэта маё жыццё? І чаму яно такое жаласнае? Хто пераканаў мяне, што я таго варты? Ачу, Генрі. Aš tik dar pasakysiu, kad čia romano pagrindinis veiksmas, tai realiai vyksta būtent šitam rajone ir net yra minima šita patalpa, čia buvo gėlių didžiulė parduotuvė. Мушу сказаць, што дзень романа, вось гэты кавалка романа адбываецца ў гэтым раёне, і нават узгадваецца гэтае памешканне. Раней тут была крама кветак. Ir Basanavičiaus gatvė šitam fragmente minima. І вуліца Басанавічаус у гэтым фрагменце успамінаецца. Ten, kur dabar yra Mo muziejus, tai seniau buvo kino teatras Lietuva. Там, дзе цяпер музей Мо, а раней быў кінотэатр Літува. Tai čia tokia mano vaikystės erdvė, paauglystės. І гэта такая прастора майго дзяцінства і падлеткавага часу. Išaugti vaiką. Niekada nebuvo įdomu nei rašyti, nei apskritai galvoti apie tėvą gal todėl, kad jis, kaip ir dauguma sutiktų vyrų, pernelyg primena mane pačią. Daug įdomesnė motina, o dar įdomesnis vaikas. Kas ką augina, kas kam labiau giliau priklauso. Gal tikrai tai, apie ką galvojame ir rašome, vienaip ar kitaip susijęs su mūsų biografijomis. Mano tėvas tai pareidavo, tai išeidavo, jo nemylėjau, bet niekada ir nesmerkiau. Dabar net manau, nors tuo metu vargu ar taip jaučiausi, kad jį suprantu. Ir dar, visuomet žinojau, kad jei motina kažkada turėtų rinktis tarp manęs ir jo, pasirinktų tėvą. Keista, bet man motina labiausiai asocijuojasi su kelionėmis. Ir su pačiu keliavimo procesu, ir su galutiniu kelionės tašku, pabaiga, kurios nelaukiu. Žinoma, tai galima labai paprastai paaiškinti. Pirmoji mano kelionių kompanionė ir iniciatorė būdavo motina. Mes traukiniu vykdavome į kaimą, kurį mane palikdavo vasaroms, o kartais ir ilgesniam laikui. Mes kartu keliaudavome po miestą, eidavome peškomis arba važiuodavome lėtais, tarsi karietos besisupuojančiais troleibusais. Kartu kėlėmės keltų į Nidą, taip pat kartą kėlėmės iš buto Krasnuhoje į butą Algirdo gatvėje. Atrodo, nuolat judėjome kartu, kol paauglystėje mūsų keliai ir maršrutai pradėjo skirtis, tolti. Geriausiai prisimenu keliones į kaimą, tai buvo mūsų ritualas, nes viskas visuomet vykdavo taip pat. Pirmiausia, leisdavomės Basanavičiaus gatve. Motina neždavosi mano rūbų prikrautą sportinį krepšį, o aš eidavau šalia. Žinodavau, kad išvažiuoju ir liūdėdavau,
bet guosdavausi, kad iki išsiskyrimo dar daug laiko. Mums taip besileidžiant žemyn, Basanavičiaus gatvė pamažu keitėsi. Vienas po kito pradėjo nebeveikti gazirovkės automatai, dužo grandinėle prirakintos stiklinės, kurias prieš įpildami gėrimą praskalaudavom vandens čiurkšlę. Telefonų būdelė suzmeko, įlinko jų šonai, o juodi rageliai nutyso ant juodų laidų garbanų. Bet aš viso to nepastebėdavau. Galvodavau tik apie tai, kad tuoj išsiskirsime. Перарасці дзіця. Пра бацьку ніколі не было цікава ні пісаць, ні ўвогуле думаць, бо таму што ён, як і большасць мужчын, якіх я сустракала, занадта нагадвае мяне саму. Нашмат цікавейшая маці, а яшчэ цікавей дзіця. Хто каго гадуе, хто каму больш глыбей належыць. Магчыма, якраз тое, пра што мы думаем і пішам, так ці інакш звязана з нашымі біяграфіямі. Мой бацька то прыходзіў, то сыходзіў. Я яго не любіла, але ніколі не ганіла. Цяпер я нават думаю, хоць у той час наўрад ці так адчувала, што разумею яго. І яшчэ я заўсёды ведала, што калі б маці калі-небудзь давялося выбіраць паміж мной і ім, яна выбрала б яго. Дзіўна, але ў мяне мама найперш асацыюецца з падарожжамі, і з самім працэсам, і з канчатковым пунктам паездкі, канцом якога я не чакаю. Вядома, гэта можна патлумачыць вельмі проста. Першай спадарожніцай і ініцыятаркай маіх падарожжаў была маці. Мы ездзілі на цягніку ў вёску, дзе яна пакідала мяне на лета, а бывала і на большы час. Разам падарожнічалі па горадзе, ішлі пешшу, або ехалі на марудных тралейбусах, якія гайдаліся як карэты. Аднойчы плылі на пароме ў Ніту, а яшчэ неяк пераязджалі з кватэры на Краснусе ў кватэру на вуліцы Альгерда. Здавалася, мы пастаянна рухаліся разам, пакуль у падлеткавыя гады нашы маршруты не пачалі разыходзіцца, аддаляцца. Найлепш памятаю паездкі ў вёску. Гэта быў наш рытуал, бо ўсё заўсёды адбывалася аднолькава. Спярша мы спускаліся па вуліцы Басанавічуса, маці несла спартыўную сумку, напханую маім адзеннем, я ішла побач. Я ведала, што з'язджаю і сумавала, але суцяшала сябе тым, што да расстання яшчэ шмат часу. Пакуль мы так спускаліся ўніз, вуліца Басанавічуса патроху змянялася. Адзін за адным пераставалі працаваць аўтаматы з газіроўкай, разбіваліся прымацаваныя ланцужкамі шклянкі, якія мы, перш чым наліваць напой, спалосквалі струменчыкам вады. Тэлефонныя будкі асядалі, прагіналіся ўнутр іх сценкі, а чорныя трубкі віселі на завітках чорных правадоў. Але я ўсяго гэтага не заўважала. Я думала толькі пра тое, што мы вось-вось расстанемся. Ачу Юмс. Дякую вам. Ачу Гедрі, ачу Віргінія. Ačiū Jums, ačiū už klausimus. Дякую вам, дякую за питання. Дякую. Питання. Ёсць пытанне, вот. О, дякую вялікі, што далі магчымасць пытанне задаць. У мяне пытанне звязанае з тым, што зараз у апошнія тыдні культурная супольнасць уся літоўская абаранілася ад міністра культуры, который выдвигаўся ад папулісцкай партыі. І ў сувязі з гэтым я хацела запытаць у вас, вы абедзве актыўна ў гэтым удзельнічалі, як гэта наогул атрымалася, што менавіта адстаяць сваё бачанне таго, хто павінен быць там як бы неяк менеджерыць гэтыя працэсы. І па-другое, пытанне звязанае з тым, что pirmas klausimas apie tai, kad dabar vyksta protestai ir prieš naują kultūros naują buvusi paskirtą kultūros ministrą. Ir kiek žinau, jūs aktyviai dalyvavote tose protestuose. Ir kaip įvyko, kad būtent kultūros veikėjai, kultūra sugebėjo neprileisti šitų, atkovoti savo nepriklausomybę. Va taip. Mane tiesą sakant, pačią nustebino kultūros žmonių vienybė ir aktyvumas.
Шчыра кажучы, мяне саму вельмі здзівіла адзінства і актыўнасць дзеячоў культуры. Aš pati esu visiškai ne mitingų žmogus, Сама я не з'яўляюся чалавекам мітынгаў, bet partija, kuri iškėlė ministrą ir pats ministras, але партыя, якая высунула гэтага міністра і сам міністр, jie tokie absurdiški ir groteskiški яны такія абсурдныя і гратэсныя ir kartu atvirai grėsmingi. і адначасова шчыра небяспечныя. Kad tiesiog, nebebuvo galima tylėti. І таму проста не было магчымасці маўчаць. Нельга было маўчаць. Tai gal ne tik man tai pramušė, bet ir kitiems tiems intravertams kultūros žmonėms. Таму, відаць, гэта не толькі мяне прабіла, але і іншым інтравертам з іншых інтравертаў дзеячоў культуры. Visur pasaulyje daugmaž nuo Donaldo Trumpo atėjimo suaktyvėjo dešiniosios kraštutinės jėgos. Ва ўсім свеце пасля прыходу да ўлады Дональда Трампа сталі больш актыўныя радыкальныя правыя сілы. Mes taip pat nesame išimtis. Мы таксама не выключэнне. Su ta partija yra tikrai labai daug problemų. Ten yra antisemitizmas, ir homofobija, ir populizmas, ir didelės grėsmės. З той партыі сапраўды ёсць праблемы. Там ёсць антисемітизм, гомофобія і іншыя праблемы. Kaip ir daugelis visuomenių vakaruose mes patiriame polarizaciją. Як і шмат якія грамадствы на захадзе, мы адчуваем поляризацию, проходим радикализацию. Bet kultūra yra toje labiau, nežinau, ar taip galima pavadinti, progresyvistų pusėje. Але культура, не ведаю, ці можна так выразіцца, на баку прогресівістаў. Į protestus labai noriai įsijungia ir universitetų studentai. А ў пратэсты вельмі актыўна, да пратэстаў актыўна далучыліся студэнты універсітэтаў. Todėl šia prasme tai yra sąjūdis. Таму ў гэтым сэнсе гэта саюдзіс, рух. Ir niekas nežino, kur tai nuves. І ніхто не ведае, да чаго гэта прывядзе. Другое пытанне. Всё. Ačiū. Так, дзякуй вялікі. Я нагадваю, што кнігі пісьменніц у выдавецтве Пляумбаум, якія выйшлі, можна набыць яшчэ на стэндах і яшчэ і падпісаць аўтографы, атрымаць ад аўтарак гэтых кніжак. Таму набывайце і падпісвайце. Падзякуй. Дзякуй удзельнікам, дзякуй перакладчыку. Цяпер у нас чарговая змена дэкарацый. І ўжо паспяшаецца наступная дыскусія, дакладней, аўтарская размова. Я буду запрашаць на гэтую сцэну зараз перакладчыцу, культурную дзеячку Ірыну Герасімовіч, а таксама аўтара, выдаўца, паэта Змітра Вішнёва з яго новым раманам з такой вельмі правакатыўнай назвай «Я тое мяса, якое прыгатаваў Зміцер». Я удакладняў у аўтара, мяса натуральнае, таму ніякіх зменаў паводле новага заканадаўства ЕС у назву вносіць не будуць. Таму запрашаю вас на сцэну, калі ласка. Раз. Я толькі маленькую ремарку. У дадзеным выпадку я не выдавец, а выдавецтва все ж Скрынапрэс. Выдавец гэта быў статус, а не канкрэтная гэтая кніжка.
А так, мы можем сказать, что тут яшчэ ёсць героі з Карына Прэс, якія выдалі гэтую кніжку. У межах праграмы 33 кнігі для новай Беларусі. Я думаю, про гэта яшчэ пойдзе гаворка. Дякую, ну все, мы пошли. Дякую вялікі за прадстаўленне, за цудоўныя ўводзіны. Дякую вам за вашу цікавасць. Я думаю, што сапраўды Змітра Вішнёва не варта прадстаўляць. Скажу толькі, што Зміцер зараз жыве ў Берліне, і гэта насамрэч вельмі берлінскі раман, які мы прадстаўляем. Я нават дадам, гэта сапраўды берлінскі роман, і я вось згадваю свайго калегу і сябру Альгерда Бахарэвіча, які кажа, што кожны беларускі пісьменнік, які апынуўся ў Берліне, мусіць напісаць берлінскі роман. Но, але я адразу згадваю, што гэта ўжо традыцыя беларуская. Был Алесь Гародня, які напісаў «Варта на Рэйне» в 30-е гады, роман пра Берлін. І гэтак далей. Былі яшчэ кнігі беларускіх аўтараў 30-х гадоў. І таму мы працягваем такую традыцыю. Цудоўна. Гэта роман не толькі берлінскі, ён абсалютна не ў адной прасторы. І мне здаецца, што вельмі знакава і цікава тое, што мы сёння прадстаўляем гэтую кнігу менавіта ў Вільнюсе. Таму што я сёння сабе ўявіла, Вільнюс гэта нібы мяжа паміж тымі прасторамі, якія фігуруюць у тваім рамане. Можна так сказаць? Мы на самай мяжы паміж гэтымі прасторамі, беларускай, нямецкай. Так, цалкам згодны. Сапраўды, мой роман, гэта роман ввогуле пра... Ну, ёсць так... Кажу, што беларускі класік сказаў, што кожны аўтар носіць сваё неба з сабой, правда? І гэта вот той самы выпадак. Са мной таксама тое самае, што маё неба, яно ў гэтай кніжцы. І таму тут аб'ядналіся Менск і Берлін. Але кніжка называецца не «Неба», якое я ношу з сабой, яна называецца «Я твоє мяса», якое прыгатаваў Зміцер. І я заўважаю, што чытачы і тыя, хто зацікаўлены ў тваёй творчасці, яны ўсе просто з асаблівым задавальненнем кажуць: мы прыйдзем на Зміцерава мяса, або я мяса яшчэ не чытаў. Дарэчы, хто яшчэ не чытаў мяса, вось тут на стэндзе выдавецтва Карына Прэс можна набыць яшчэ делікатэсы. Так, вось выдавец Ігор Іванов паказвае. І Альгерд Бахарэвіч, дарэчы, у Фейсбуку напісаў вельмі шыкоўную, можна сказаць, рэцэнзію такую паўнавартасную на гэты роман. І ён кажа, што вось заўжды у Змітра Вішнёва вельмі цікавыя назвы. Там, калі прыгледзецца, Марс сіні, напрыклад, або замак пабудаваны з крапівы, гэта вельмі часта сказы, або ў дадзеным выпадку «Я тое мяса, якое прыгатаваў Зміцер». Прыадкрый. Я разумею, што немагчыма раскрыць гэтую таямніцу, бо трэба чытаць, ласавацца, спажываць, рызыкаваць. Але раскажы, калі ласка, што ў гэтым мясе? Што гэта за мяса? Ірына, мы з табой прэзентуем гэтую кнігу другі раз. Мы яе 26 верасня цудоўна прэзентавалі ў клубе «Панда Платформа» ў Берліне, дзе менавіта мы абмяркоўвалі назву. І я шчыра прызнаюся, што вось гэтую назву, мне былі праблемы з назвай, былі самыя розныя назвы. І все круцілася вакол гэтай назвы. Але я да яе ішоў вельмі доўга. І менавіта Іра мне падказала, што вось жа гэта твая назва. А да гэтага фрагменты з гэтага романа я переклаў для часопіса «Берлін берега», я переклаў на рускую мову. Гэта попросила редакцыя часопіса, і там была зусім іншая назва, якую я ўжо і не згадаю. Яны былі, здаецца, берлінскія размовы з Курдупелем. Ну, абы што. Так, гэта было цалкам пастановачнае пытанне, таму што сапраўды, калі я прачытала гэтую кнігу, я зразумела, што ўсё працуе апроч назвы. І гэта кніга робіць сапраўды ўражанне чагосьці вельмі
балючага, чагосьці вельмі адкрытага. Я не магу сказаць, што гэта прыемна чытаць. Моя студэнтка, якая пісала па гэтай кнізе ў Цюрыхскім універсітэце бакалаўрскую працу, яна сказала, вось, ну, першую палову ты так чытаеш, там усё весела, добра, а потым і ўжо і дыхаць цяжка. І як ты ўвогуле абыходзішся з чытачом тваім? Першае, што я падумаў, бедны выдавец, я адразу падумаў, што трэба задаць яму, як ему было пасля прачытання гэтай кнігі. На самой справе я не шкадую чытача, і чаго яго шкадаваць? Яго трэба, каб ён пакутаваў, таму што у нас вельмі шмат кніг лінейных, зробленых як бы пад кальку. І прапрацаваўшы толькі ў адных галяфах 15 гадоў, мне па шчырасці такія кнігі вельмі надакучылі. І хацелася проста ламаць гэтую сістэму і зрабіць такую брыдкую кнігу, якую чытач хацеў адкінуць, але не мог. Ён мусіў пакутваць і дачытваць до конца. Вось як бы была такая, ну, некая патрэба, можа быць, а не задача нават. Ну і трэба сказаць, што я тое мяса, якое прыгатаваў Зміцер, назва моя, але сказ твой, таму што гэта сапраўды, там ёсць такі персанаж, свіная рулька, і там вельмі цікавы ў гэтай кнізе проста неверагодны набор персонажаў, про які мы яшчэ паговорым пазней, і яны ўсе знаходзяцца на адным узроўні іерархіі. І Ежа, і Джойс, і Мінскевіч, і Сантэхнік, і Цмок, і Зміцер Вішнёў, і астатнія Зміцеры Вішнёвы, якія з'яўляюцца там як на канвееры зноў. Яны ўсе знаходзяцца нібыта на адным узроўні. Гэта такі свет, які абсалютна страціў свой парадак. Там абсалютна няма ніякай іерархіі, і таму усе становяцца у гэтым, можна сказаць, такім плоскім свеце на адной прыступцы сусвету. Я дадам, нават карова стала паедаць пантофаль у Янкі Брыля. І немагчыма было адкінуць карову, яе трэба было забіць, і карову немагчыма, яна стала 2 каровы. Да, і карова, дарэчы, гэта адна з укладальніц анталогіі, над якой працуюць Янка Брыль, карова і несапраўдны Зміцер Вішнёў. І сапраўдны Зміцер Вішнёў, які голас аўтара, ён спрабуе гэту сітуацыю нейкім чынам разруліць. Я скажу так, мы вас заблыталі. Сапраўды, зразумець кнігу, не прачытаўшы, вельмі складана. Мы нават сёння прачытаем, я прачытаю невялікі фрагмент, выдзерты з кантэкста. Я думаю, што один фрагмент это больш, чым дастаткова. Не ці цяпер, ці пазней. Да, можна цяпер, проста мне здаецца, што вось гэта мы вас заблыталі, і складана зразумець, гэта насамрэч, можна сказаць, эсэнцыя гэтай кнігі. Бо, па-першае, мне здаецца, наогул рацыянальнае разуменне гэта рэч, якая вельмі пераацэненая. І ты хутчэй апускаеш у пэўны стан. І гэтую кнігу яе можна, канешне, рацыянальна таксама раскласці, вядома, але тут, мне здаецца, гаворка ідзе менавіта пра мяса, вось пра гэты стан. Бачыш, я думаю, што мы... Это все. Так і ёсць. Это цудоўна. Это мог бы быць персанаж з гэтай кнігі абсалютна адназначна. І мне здаецца, вось калі мы казалі, што гэта раман «Лабірынт», раман, у які не толькі рацыянальнае разуменне адыгрывае сваю ролю, я падумала, вось калі, ну, я думаю, што не ўсе чыталі, альбо большасць з вас не чыталі гэты раман, як можна ўвесці. Я думала, якую вось, калі паспрабаваць гэты вельмі такі шчыльны раман у адну формулу ўкласці. Я зразумела, што гэта формула рух плюс непрадказальнасць.
І насамрэч, калі мы просто ўваходзім у раман, мы разумеем, што першая глава — гэта рэкі, якія перацякаюць з адной краіны ў іншую, другая глава — гэта пісьменніцкія рэзідэнцыі, трэцяе — наведванне Берліна, чацвёртае — берлінскі вакзал. Вы разумееце, што ўсё пра рух, ўсё пра рух. Пераехалі, пятая глава — жонка з дачкой. І толькі ў 6-й главе я засумаваў у Берліне, тут нічога нібыта не рухаецца. І 6-я глава — гэта літаральна адзін абзац, і ўжо ў 7-м мы паехалі далей, з'явіўся фіялетавы гном, пападалі зоркі, і карабель адправіўся ў космас. Ці можете пагадзіцца з такой формулай? Цалкам можна. Ну, па-першае, сапраўды хацелася, зноў жа, вот я паўтаруся, хацелася так, каб развіццё у кніжцы немагчыма было прадугледзець. І таму немагчыма было зразумець, які рух далі. Таму што калі мы чытаем кнігу, мы ўжо вот спрабуем здагадацца, што ж аўтар там далі придумаў для нас. І мы разумеем, ага, зараз будзе вось так. Я спадзяюся, што ў маёй кніжцы гэта не працуе. Это правда. Можа быць, тады зараз крыху пасмакуем делікатэсаў. Раскажы, што ты прачытаеш? Я прачытаю маленькі фрагмент пра цмока. Загрукотало. Огромнистый золотый цмок проломал столь и на слоноподобных лапах приземлился каля нас. Егоные в уши упрыгоживали цудоўные русые косы. Калі он дыхал, с пащи замест огню вылетали венженные колбаски. «Кто тут меня кликал?» — грозно спытал цмок и ляпнул лапой. Посыпались искры. Я зауважил, что на ёй замест кіптюроў были ножи. «Дорогі цмок», — звернулся я до драпежника, — «мы вас не кликали, а калі раптам и кликали, дык не специально. Даруйте нам». Цмок плюнул до моих ног венженной колбаской и со скрухой зауважил: «Сегодня целый день плююся брестскими. На процесс готования уплывают настрои надворья. Кажут, что сегодня магнитные буры». «А навошта вы их запекаете?» — спытал Курдупель. «Ну як же», — здзівился цмок, — «гэта бесперепынная вытворчасць. Конвейер, трэба склады заполнять». «Навошта склады заполнять?» — спытал я. «Теперь вегетарианство у моде». «Про свободу кажешь?» — зноў здзівился цмок и вздыхнул. «Были у меня утёки от самого себе. Хотел збегчы ўначы. Як памятаю, я тады тихенько выскочил праз окно, боялся побудить детей, які спали у суседнім покое. Жонка папярэдне адабрала ключи, каб я не мог сысці». Курдупель цмоку: «Адразу варта расставить акценты». Цмок процягнул: «Зрэшты, я тады выскочил не в окно, я выскочил у придуманную реальность. Я летел самым счастливым цмоком на свете. Зорки осветляли мой шлях». Курдупель с поразумением кивал: «Реальность кусается, гэта правда». Цмок признался: «Часцей за все на колбасы я перепрацоўваю оппозиционеров. Мне загадали, я и полетел у места призначения на перепрацоўку. Перед заготовкой закидываю у пащу специи, цибулю, чеснок, и тады процесс идзе бойко». «А чему только колбасы? Можно и пироги выпекать», — зауважил Курдупель. «Пироги складаней», — патлумачил цмок. «По-першае, трэба тесто замешивать. По-другое, у пащы трымаецца температура больш придатная для колбасных вырабаў. По-трэцяе, апозіцыянер пайшоў сухі і кашчавы. Фарш для пирогов с такого не вельми, а на колбасу самое тое». Я зауважил: «Вось недавно начитался про иммиграцию, поглядел в люстерко и не познал себе, бо бачил там мужчину, які заплыл тлушчам. Я нават пачал зваживаться, и тады спалохался 98 килограммам. Некалькі гадоў тому я важил меньше только 70, и нават тады я полохался». Курдупель признался: «Я покутывал от голоду». «Нас вы так само на фарш пустите?» — несмело запытался я. Цмок почал плеваться колбасой, рыгать и роготать.
Загаду не атрымліваў, патлумачыў ён. Сам я ініцыятыву не праяўляю. А чым займаецеся ў вольны час, калі не секрет? Спытаў Курдупель. Читаю Бертольда Брехта, признался Цмок. И увесь ажно засеребрился от счастья и сарамливости. Вау, сказал я. Мы, оказывается, поплечники. Я так само знаходжуся под уплывом идей Бертольда Брехта. Дайшло у выніку да немавернага. Я направду штодня стал бачыць слыннага аўтара. Зрэдку мы разам снедаем, дыскутуем про літаратуру, і я намагаюся зразумець, гэта фантазіі ці вар'яцтва. Курдупель здзіўлена. І я штодня бачыў Бертольда Брехта. Цмок пабстрыкаў лапамі і раптоўна заўважыў. Было прыемна пазнаёміцца, землякі. Мне трэба вас пакідаць, бо мушу лететь у Пішчалаўскі замак, куды привезли новую партыю апозіцыянераў. Буду дапамагаць разгружаць. Але не галадаеце моцна, патрываеце. У наступны раз мне свежыя слуцкія калбаскі. Бывайце. І Цмок скокнул у пралому столе. Курдупель мне. Ці мог бы ты поверить год тому, что трапишь сюды? Я здзіўлена, нет. І нават думаць не мог. Дякую. Дзякую. Скажы, калі ласка, дзе гэта адбываецца? Ну, гэта адбываецца насамрэч все под землей. Гэта адбываецца все под землей. І гэта такі падземны берлінскі свет, куды трапляе і менская рэчаіснасць. У гэтым свеце вельмі шмат памерлых людзей. Я сказал бы так, там нема жывых людзей. І там сустракаюцца цені і прывіды. Вось якраз сяброў і вядомых людзей. Можаш расказаць, каго мы там можам сустрэць? Юрий Гуменюк, Ярыла Пшенічны, Алесь Родзін, Джеймс Джойс, Янка Брыль. Ёсць зашифраваныя вядомыя асобы, якія, я думаю, што... Хто з іх тут? Ёсць, сапраўды, пару зашифраваных... Не ўсе памерлі. Так. Ну, ёсць зашифраваныя жывыя, скажем так. Іх прозвішчы не агучваюцца. І ёсць яшчэ... Ёсць сюжэтная лінія, вельмі выразная. І яна прачытваецца, калі чытаць уважліва твор. І вельмі цікава тут, што вось тое, што мы паслухалі зараз, гэта такі цалкам з аднаго боку фантастычны фрагмент, нават казачная рэчаіснасць, з іншага боку з вельмі пазнавальнымі рэальнымі рысамі. І пачынаецца раман з тваёй гісторыі, яна абсалютна дакументальная, і калі я спрабавала вызначыць жанр гэтага раману, мне здаецца, што трапна было б сказаць, што гэта дакументальна-фантастычны раман. І вось гэта спалучэнне дакументалістыкі і фантастыкі. Мне здаецца, што гэта вельмі адметная рыса гэтай кнігі. Можаш сказаць пра гэта крыху больш? Так, цалкам згодны. Нават той же Янка Брыль, там ёсць гісторыя сапраўдная, не гледзячы на фантастыку. Я его ведал асабіста, і я спрабаваў сапраўдныя гісторыі сплучыць з фантастычнымі. Таму я цалкам падзяляю гэтую думку. Гэта такі аўтафікшн з элементамі фантастыкі. Ці звязана гэта з тым, што калі ты знаходзішся ў выгнанні, ў экзілі, то у пэўным сэнсе жыццё ідзе такая перазборка жыцця, жыццё перасабіраецца, і шмат што нібыта ты бачыш абсалютна наноў, і шмат што з гэтай іншай рэчаіснасці пачынае у новую рэчаіснасць прасочвацца. Так, але ў адрозненне ад большасці тых, хто піша з вялікім болем, я спрабаваў здзекавацца з ностальгіі і з болю. Але ён, безумоўна, ёсць, але ён толькі менавіта я спрабаваў з гумарам паставіцца да гэтага, і каб чытач таксама пасмяяўся. Ну так, мне здаецца, што гэта такая іронія у пэўным сэнсе, як калі ты усведамляеш свой рэальны памер у гэтым сусвеце, да, то застаецца толькі пасмяяцца. Ну, менавіта.
Я думаю, что... Ну, я не могу сказать, что это книга про ностальгию, например. Я думаю, что эта книга не про это. Не, абсолютно. Гэта зараз сказаў ты, я нават здзіўленая, Я просто сам разважаю, я бы сказал так. Это, хутчэй за ўсё, книга про страх ностальгии. Больше докладно. А чаму ён узнікае, страх ностальгіі? Ну, потому что кожны з нас раптам, калі прыязджаю ў Вільню, разумею, что до Менска вельмі мала, невеликая адлегласць, і что это найбліжэйшая столица до роднага Менска. Пачынае троху разрываць. Так. Ёсць небяспека, што у цяперашнім часе можна разваліцца на кавалкі. Ось я заўважыў, што паветра, вот все ж таки ёсць яшчэ, вот я ў Вільні не был некалькі гадоў, і вот шчыра кажу, што паветра для мяне вельмі блізкае, все ж таки віленскае. Вот ёсць у ім штосьці такое неулоўнае. Вы бачыце, так, што як гэтая кніга насамрэч пераплятаецца з рэчаіснасцю шмат каго з нас, і размовы пра кнігу перацякаюць у размовы пра тое, дзе мы зараз знаходзімся і як яно адчуваецца. Давай, калі ласка, яшчэ раз вернемся да сюжэту. Вось мы пачынаем з таго, што мне гэты пераход таксама падаецца важным. Вось тое, што описываешь, ты кажаш, што гэта ў падземным свеце адбываецца. Мы пачынаем з тваёй рэальнай гісторыі, з Берліна. І як вось гэты пераход ты канструюеш з Берліна ў падземны свет? Так, добрае пытанне, і трэба падумаць, як на яго адказаць. Ну, па-першае, сапраўды, пакуты чытача, яны паступовыя. Я его не хочу палохаць ад самага пачатку, каб ён не адкінуў кнігу. Я спачатку ему даю такую досыць рэалістычную, стандартную прозу. А потым я паступова пачынаю на яго накідваць. Ён трапляе ў парк, ён трапляе ў нейкую капсулу часу, ён трапляе ў падземны нейкі туннель, які пракапалі, аказваецца, у часы ГДР, калі там хтосьці збегал ад супрацоўнікаў штазе. І вось далей пайшло, і чытач уже не разумее, што з ім адбываецца. Вот як бы так. Мы уже пазнаёміліся з Цмокам, і там яшчэ быў адзін персанаж. Я зараз працую з перакладчыцай Нінай Велер над перакладам, як рэдактарка над нямецкім перакладам. І у нас просто былі неверагодныя праблемы з перакладам гэтага персанажа, Курдупель. І па-нямецку ён таксама завецца зараз Курдупель. Вось, таму што гэта абсалютна насамрэч па структуры нямецкае слова Курдупель. Для Курдупель было праведзенае даследаванне сярод нямецкамоўных знаёмых. Вырашылі, што гэта такі мужычок з Баварыі. Курдупель, дзякуючы табе ў нямецкай мове будзе новае слово. Вось, што гэта за персанаж? Ён насамрэч увесь час, вось мы ўжо зразумелі, што ёсць гэты герой, імя якога вядзецца аповед, але ўвесь час яго суправаджае Курдупель. Ну, перед тым, як адказаць на гэтае пытанне, я зноў жа згадваю першую прэзентацыю, якая прайшла з аншлагам у Берліне, і аўдыторыя была... Трэба ностальгіі. Не, але вельмі важны момант, што аўдыторыя была вельмі разнастайная. Імпрэза была па-беларуску і па-нямецку, і было вельмі шмат немцаў, якія якраз, калі вот мы сказалі, што гэта мужычок з Баварыі, аўдыторыя просто выбухнула смехам. Немцы зразумелі. Вот гэта вельмі важна таксама, што ў нямецкі кантэкст слова вельмі добра ўвайшло. Да, ну, Баварыя — гэта такая даволі кансерватыўная федэральная зямля, і мужычок з Баварыі — гэта такі Маркус Сёдер, кіраўнік гэтай федэральнай зямлі, які там, скажем, вельмі хутчэй вядзе не да адкрытасці, а да закрытасці, да традыцыяналізму і гэтак далей. У беларускім кантэксце, не ў беларускім, у кантэксце гэтага рамана, што гэта за персанаж? На самой справе персанаж неадназначны. І гэта было зроблена зноў жа наўмысна.
тому что неоднозначная гісторыя у кожнага з нас. То, што адбываецца вакол сёння, гэта часам апроч таго, што гэта вар'яцтва, слова просто нельга падабраць іншага слова. І таму Курдупель гэта такі персанаж незразумелы. Ён быццам бы сябра, а быццам бы КДБшнік. Ён такі незразумелы, ён такі сучасны такі Вергілій, які ператвараецца ў сябра, а потым ты разумееш, а штосьці ён за табой запісвае, раптам там заблішчэлі пагоны на ягоных плечах залатыя. Ну, вот як бы гэта заўсёды персанаж з пытаннем. І мне здаецца, я наўмысна не даю там прямога адказу, і кожны чытач мусіць сам зразумець, што гэта за персанаж. Таму што ён, між іншым, піша добрыя вершы. Або не зразумець, бо мне здаецца, ты не даеш адказу, таму што ты яго проста не ведаеш. І гэта зноў жа паўтарае вось гэту рэчаіснасць, якую мы ведаем, калі ты думаеш, а ці не можа быць гэты чалавек і з нейкім іншым інтарэсам тут, і гэтак далей. Вось гэтая няпэўнасць, гэтая абсалютная нявырашаная сітуацыя, а ў тэорыі фантастычнай літаратуры менавіта нявырашанасць сітуацыі ўвогуле і вызначае фантастычную літаратуру, бо калі яна выходзіць у чароўнасць, мы разумеем, што гэта проста цуды, то гэта чароўныя казкі. Калі мы разумеем, што гэта нейкая там, не ведаю, стан алкагольнага ап'янення, то гэта адпаведна рэалістычная літаратура. А то фантастычная, но павінна вось такой нявызначанасцю заставацца. Мне здаецца, што гэта вельмі добра ў цябе атрымалася, вось гэтую нявырашанасць, нявызначанасць даць, пасмакаваць. Я могу только погодиться. Я вот думаю, может быть, уже есть питание, я не ведаю по часе, что у нас. Давайте, калі ёсць пытанні, то зараз можна задаць. Я хацела ўсё ж таки попросіць прачытаць Янку Брыля з каровы. Это, мне здаецца, мне як так расказалі. У нас ёсць яшчэ час, у нас яшчэ 15 хвілін. Так што, да, конечно, прачытай. Таму што мы неяк уже так падрабязна гэтую сцэну расказалі, што я зараз зразумела, што уставаць і ісці без гэтай сцэны будзе неяк няёмка. Одразу знайшоў. Ну, тут великий фрагмент, я тому паспрабую тут толькі пра, может быть, антологію. Про антологію, про Янку Брыль. Так. Лапа моя, узрадовался Брыль, мы только тебе згадывали. Корова дзіцячым галаском. Антологію абмяркоўвалі. Брыль. Так, твои творы будуць на самым пачесным месцы. Курдупель заўважыў, што тут казаць. Відавочна, от вашей антологии застанутся только рожки ды ножки. Я сказал, да якая нафиг антология, первый раз чую. Курдупель, як корова языком злезала. У гэты момент за коровы выбегла полная жанчына у черных чаравіках с портупеей, шаблей и маузерной кобурой. Ледь догнала Машу, не слухается зусім. «Рыта, и ты тут!» — ускликнул Брыль. «Вось еще одна аўтарка антологии. Яна у нашем отряде была камісаркай і могла з аднаго удару рассекчы ворага напалам, як надоі. Камісарка гучна высмаркалася. «Не слухаецца, Маня, піша выключна пра зайцоў», — сказала камісарка. Брыль здзівіўся. «Недавно чытал «Піянер Беларусі». Там сустракаліся зусім не кепскія творы пра надоі. Нема надоіў, пасеку, сволач, і адпраўлю на фарш», — злосна паабяцала камісарка. «Новый верш з'явился», — сказал Курдупель, показываючи на свежую оладку коровиного лайна. «Что мы все про себе да про себе», — сказал раптом Брыль. «Змитер, расповеди, калі ласка, як ты пришел до своих экспериментов? Бо твое сполучение фраз мне не заўсёды зразумелое, и гульня гукаў вобразаў здаецца надто рызыкоўнай». Я разгубился. «Товарищ Иван Антонович», — сказал Курдупель, — «я давно сочу за поспехами и подвигами Дмитра Вишнева, могу колькі фактов огучить». Все, думаю, что дастаткова. Дзякую. Калі ласка, калі ёсць пытанні, рэакцыі, будзем вельмі рады пачуць. Ну, магчыма, ёсць нейкія рэакцыі. Окей.
Скажи, калі ласка, як увогуле ты адчуваеш, не, яшчэ не заканчиваю. Як ты увогуле адчуваеш гэта такі лабірынтны, вельмі такі раман, выклік? Як ён успрымаецца? Якія рэакцыі ты назіраеш на гэты раман? Ці ёсць адчуванне размовы з тваімі чытачамі, чытачкамі? Что? Это реакция. Ну, мне здаецца, што пакуль некаторыя приглядываются, что там яшчэ Вішнёў нам нагарадзіў, что он там напридумывал с таким подозрением. А тут раптам там написал Алексей Кузнецов, акрамя Бахаревича, Алина Нагорная написала. Ну, и уже так люди пачинаюць больш уважліва приглядаться. А может, там штось он написал все ж таки, может, там почитать трошки. Ну, вот я могу сказать, у Берлине, вот можно запытаться у выдавца, якая была реакция. Мне здаецца, добра. Выдавец сказал, что вализа стала легкой, калі ён з'язджаў. Тому я думаю, что все добра с книгой. И она пошла. Вот, пошла до читача. А откинуть ее будет тяжко. Вот я тому не хвалююсь. Я зрабіў такую гадость, что вот ее калі возьмешь в руки, потом не так просто позбавиться. Я кажу гэта самоупэўнена, ведаючы, что я над гэтай книгой як працаваў. Кнігу варта взяць у руки, таму што сапраўды тут вялікі камплімент з Карына Прэс. Яна вельмі такая прыемная ў руках, у яе вельмі прыемны фармат, вельмі цікавая вокладка, і трэба сказаць, што кожны з гэтых элементаў яна такая прыгожая кніжка для тых, хто любіць кніжку як фізічны аб'ект. Гэта таксама вельмі трапная рэч, але тут ёсць адзін лагатып, які мы ўсё ж такі напрыканцы хацелі патлумачыць. Гэта 33 кнігі для іншай Беларусі, 33 books for another Belarus, і для цябе было важна, каб гэтая кніжка выйшла менавіта ў межах нашай акцыі, якую я праводжу разам з Сільвіяй Зас, прафесаркай Цюрыхскага універсітэта. Раскажы, калі ласка, пра акцыю. Акцыя цудоўная. Долучайтеся до гэтай акцыі. Все кнігі, якія выйшлі ў гэтай акцыі, яны просто неимоверныя. Вот я скажу, что выдавецтва Голіафы застаецца на плыву толькі дзякуючы гэтай акцыі апошнія некалькі гадоў. Я працягваю займацца выдавецкай дзейнасцю у якасці валанцёра ад Голіафаў. І вось неўзабаве выйдзе роман Збыха Слупоўскага «Радзіна», сумесна з чэшскім выдавецтвам. Кніга будзе ў Празе ўжо на пражскай прадмове. Я думаю, што гэта будзе такі добры выбух у беларускай прозе. Гэта неверагодная кніга. Вельмі смешная, вельмі злая. У пражскім выдавецтве «Маратон» выйдзе гэтая кніга. І вось гэта акурат гісторыя таго, што да акцыі можна далучацца і трэба далучацца. Тут у зале паўсюль флаеры можна знайсці нашы. Калі ласка, заходзьце на наш сайт. Гэта акцыя прыватная. Яе мы праводзім сапраўды, як мы кажам, пасля таго, як кладземся ў ложак і перад тым, як засынаем, на абсалютна аматарскіх пачатках з вельмі абмежаванымі магчымасцямі. І ідэя акцыі палягае ў тым, каб беларускія кніжкі па-беларуску найчасцей, хаця зараз мы ўжо запускаем і двухмоўную серыю, у тым ліку твоя кніга, твой паэтычны зборнік «Непадпарадкаваная» выйдзе у двухмоўным фармаце у знакамітым нямецкім выдавецтве «Эліф» ужо вясною наступнага года. Вось. І як можна далучыцца да гэтай акцыі? На жаль, флаеры пакуль што настолькі па-нямецку, зноў жа праз абмежаваныя магчымасці. Па-першае, можна ахвяраваць вось на наш рахунак грошы, і сапраўды нават там 2-5 еўра гэта мае значэнне, таму што ўсе ахвяраванні мы прынцыпова напраўляем на
ганарары беларускім дызайнерам, карэктаркам, рэдактаркам і гэтак далей. Вельмі часта, найчасцей гэта людзі, якія дагэтуль знаходзяцца ў Беларусі, якія відавочна маюць нашмат менш працы. З іншага боку, нас можна запрашаць, можна да нас звяртацца таксама і па новыя кніжкі, але тут ёсць пытанне, таму што мы вырашылі вельмі эгаістычна выбіраць тыя кніжкі, якія, па-першае, нам абедзвюм падабаюцца, і гэта сапраўды вельмі такая важная умова. Па-другое, гэта кніжкі, праз якія мы штосьці можам паказаць або расказаць у беларускай культуры. Я вось наўмысна адабраў мікрафон у Ірыны і скажу, гэта праўда. Шмат кніг галяпаўскіх, якія завіслі, Ірына з Сільві Заса не ўзялі ў свой праект. І вось Скрына Прэс, ўсё ж такі, дзякуючы ім, мы таксама некаторыя кнігі выдаем без акцыі 33 кнігі. Таму я да таго, што праект цудоўны, але ён мае вельмі жорсткую іерархію. Вось, я бы сказал так. Але гэта іерархія ўсё ж такі... Але гэта іерархія важная, таму што яны робяць сапраўды важныя кнігі. Это просто жудасная густаўшчына, насамрэч. Але зноў жа, мы насамрэч нават не так ужо і дакладна ставімся да гэтых 33 кніг, гэта можа быць там і 57 або 118, але важна сапраўды, каб гэта ўсё ж такі ўваходзіла ў нейкі рэзананс з намі, каб мы разумелі, што гэта менавіта тая кніга, якую мы хочам яшчэ ўвесці ў лабірынты іншых моў, таму што асноўная ідэя, мы працуем таксама, выдаем кнігі разам з выдавецтвамі, якія працуюць у выгнанні, або Скарына Прэс, гэта выдавецтва беларускай дыяспары ў Лондоне, але ў асноўным мы выдаем кнігі у супрацоўніцтве з выдавецтвамі іншых краінах, напрыклад, чэшскі маратон, або вельмі ганаруся тым, што ў нас ёсць паўночна-македонскае выдавецтва, якім выйшаў зноў жа галяфаўскі, Валянціна Кудовіч, Шолах Моўчы. Вось, таму тут ёсць вельмі розныя фарматы, і менавіта таму мы гэтую акцыю называем акцыяй, а не праектам, скажем так, таму што да яе сапраўды могуць далучацца розныя людзі. Вось акурат з Чэхіі проста чалавек з публікі быў на нашай прэзентацыі, сказаў, што гэта так класна, пагаварыў са сваім знаёмым у выдавецтве, выдавцы нам напісалі, выбралі сабе кніжку і пачалі над ім працаваць. Я зразумела, што жартам гэта сказал, таму што у галяфаў завісла вельмі шмат кніг, і все кнігі проста акцыя 33 кнігі проста не могуць пацягнуць, таму што выдавецтваў много беларускіх, якіх трэба падтрымаць, і гэта был безумоўна жарт. Вось, я да таго, што акцыя 33 кнігі гэта вельмі важная, і я думаю, што все, хто тут у гэтай зале знаходзяцца, падтрымаюць то, што гэта патрэбна. Ну і мне здаецца, што мы робім вельмі прыгожую рэч, вось тое, што чаго я атрымліваю эстэтычнае задавальненне, гэта калі выдаўцы, аўтары, аўтаркі, калі яны працуюць разам. Мне здаецца, што вось гэта думка такой актыўнай, дзейнаснай салідарнасці, яна ў беларускай прасторы яшчэ мае куды развівацца. Калі вось не кожны там сабе і для сябе, а гэта разуменне, што калі мы робім штосьці разам, то мы больш бачныя, мы больш прысутныя, мы больш чутныя і гэтак далей. Карацей, усе, спадзяюся, там яшчэ засталося пару кніг на стэндзе. Да, калі ласка. Давай. На фестываль прадмовы, якраз да ваше пытанне з увага. Мы спрычынены да кнігі, да, мы вельмі ганарымся таксама гэтым, з назвай таксама, калі назва мянялась, вы казалі пра гэта. Улад Іванов, Скарына Прэс. Так. І просто пытанне, адна пара ў Варшаве, беларусы, купілі вашу кнігу, муж прачытала, а жонка не прачытала, только за назвы. Мне написали, таму што вегетарыянка, і, ну, вы разумеете, тое самае еще одна в Польшчы пара, она не прочитала, только она говорит, мы ведаем Дмитра Вишнёва, мы любим его тексты, але мы не можем, назва радикальная, агрессивная, и они вегетарианцы. То бок, вы про гэта специально, вы думали про гэта, ці вы зрадикальничали сумысля?
Ну, гэта наогул, мне здаецца, такая кніга пераадолення. Таму сёння не прачытала, але хай паляжыць. Яна павінна таксама троху памуляць вока, паперашкаджаць хадзіць, піць гарбату, дзе яна там ляжыць. Так што, ну, паглядзі. Насамрэч, я вельмі паважаю вегетарыянства. У меня жонка і дачка вегетарыянцы. Я сам... Читаюць. І вось, менавіта і кнігу читаюць. Дзякую, Андрей, за каментар. На мне згадаўся ліст, які фігураваў у інтэрнэце ад нейкай да Кафкі, ад нейкай чытачкі, якая скардзіцца, што вось падаравала сястры, і зараз сястра мучае пытаннямі, яна не ведае, што адказаць. І сапсаваліся зусім адносіны з сястрой. Так што так, ну, кнігі так уздзейнічаюць, сапраўды, гэта павінна быць. Жарт про соевое мясо был только наполову жарт. У меня вось тут таксама нарадзілася ажно два пытання да аўтара. Ну, па-першае, узгадвалі ранейшыя кнігі, перадусім той жа, калі прыгледзецца Максіне. І ці можаш ты, Зміцер, сцвярджаць, што вось гэты раман з'яўляецца нейкім там, у нейкім метафізічным сэнсе працягам вось папярэдняга, бо часам такое адчуванне, што вось некаторыя персанажы, яны як быццам бы прыйшлі яшчэ з той кнігі, да, і той же Курдупель, мне здаецца, як вобраз ужо дзесьці там таксама лунаў. Вось наколькі гэта працяг, як бы разважання, якія пачаліся там, ці можа яшчэ раней, ці ёсць паміж імі нейкая такая сувязь, ці гэта ўсё аўтаномныя для сябе творы? Дзякую, вельмі цудоўнае пытанне. Ёсць такая думка, што кожны аўтар па вялікім рахунку піша адну кнігу ўсё жыццё і проста яе ўдасканалівае. Я, ну, можна згадаць Булгакова, ягоны майстар і Маргариту, там колькі, там мінімум 7 рэдакцыяў, і які кожная там, не ведаю, там друкуецца в розных рэдакцыях гэты роман. І ёсць шмат такіх прыкладаў. Кожны аўтар, ну, многие авторы доказывают, не, мы каждый раз пишем новую книгу, мы доходим стилистично. Я могу сказать так, попередняя книга «Марс», это все ж таки был антироман, это был не роман, это сапраўды іншы твор. А вот коли брать «Замок побудаваны з крапивы», так, тая книга, на мой погляд, для меня, яна засталась недопрацаванай. И я наўмысна взял некоторые образы адтуль. Это добра заўважна. Сантехника однозначно взял оттуль и просто его больше удосконалил. Я сказал бы так, что я зрабіў уже теперь ту книгу, якую хотел. Вот я это отчуваю. И тому наступную уже книгу, над якой я працую, яна будет зусім іншая. Вот я обещаю. Ты гэта робіш вельмі адкрыта, потому что там ты кажаш про недопрацаванасць замка з крапівы. Так, дзякуй вялікі. І другое пытанне. Вось пра гэты сакавіты вобраз цмока, які прылятае і пыхае каўбаскамі на яго суразмоўцаў. Скажы, вось у гэтым такім архетипічным вобразе, у прынцыпе, для літаратуры, для культуры, ці можна ў ім, як ты думаеш, пазнаць вобраз таго цмока, якога так геніяльна намаляваў Шварц у сваім гэтым творы «Забіць цмока, забіць дракона». Ці гэта той самы цмок, ці можа быць яго рэінкарнацыя, ці можа быць клон, які быў выпрацаваны ў таемнай берыўскай лабараторыі. Хто гэта? Я бы сказал так, думка рухаецца ў правільным кірунку. Вось гэта менавіта адтуль. Зразумела, у гэтым рамане вельмі шмат палітычнай сатыры. І гэта навідавоку, я гэтага не хаваю, я там гэта шмат у чым памфлет, ёсць такія фрагменты, памфлеты. І я, зразумела, здзекуюся з той таталітарнай сістэмы, якая ўтварылася ў Беларусі. Гэта все ёсць. І я адчуваю свабоду ў гэтым. Я спрабую быць свабодным, я пишу про тое, што я думаю. І я выказваю менавіта свае думкі про тую страшную сістэму, якая ўтварылася сёння ў Беларусі. І цмок гэта з той самай оперы.
Адзін з персанажаў зноў жа это можна сказаць і гэта ёсць, таму што і персанаж там аўтарытарнай дыктатарскай фігуры ён это не персанаж, гэта паэтыка этой фігуры яна разбіваецца на шмат розных вобразаў і мы вельмі часта у Зміцера это таксама твой прыём, мы можам знайсці адлюстраванні вобразаў адзін у адным. Это як такія гронкі вобразаў, якія ты ствараеш. Ведаеш, твой адказ у мяне трэцяе просто пытанне нарадзіў адразу ж. Зразумела, што кожны з аўтараў так ці інакш карыстаецца нейкімі гістарычнымі ці літаратурнымі алюзіямі, спасылкамі на іншых персанажаў, іншых герояў розных часоў і культур. Вось у тваім выпадку гэта тыя вобразы і асобы, да, якімі ты сам як бы больш распараджаешся, да, вось дадаць іх ці не дадаць да твайго рэцэпта вось гэтага мяса. Ці гэта тыя, хто наадварот цябе змушаюць як бы стаяць у тваёй галаве там тлумяць і кажуць запішы нас, да, уведзі нас у сваё апавяданне, інакш мы табе там штосьці дрэннае зробім. Ну, вось і адказ другое, безумоўна. Адказ на відавоку. Дзякую, Павел. Ты сам і адказаў на гэтае пытанне. Ну вось, не трэба задаваць доўгія пытанні. Можа быць, хтосьці рызыкне яшчэ задаць кароткае пытанне ўжо з метро, каб ён так не адвярціўся лёгка. Дзякуй вялікі, гэта ўжо пачынаецца такі паўнавартасны кніжны клуб. Дзякуй вялікі за запрашэнне, дзякуй вялікі Зміцер Вішнёў за тваю абсалютна цудоўную кнігу. Зычу усім, хто яшчэ не чытаў, вялікага задавальнення і пакутаў, якія таксама будуць і немагчымасці адкінуць. Да новых сустрэч і прыемнага вечара яшчэ. Дзякуй. Так, вялікі дзякуй. Нагадваю, што кнігу можна набыць на стэндзе выдавецтва Скарына Прэс. Аўтар прысутнічае тут і таксама гатовы раздаць аўтографы усім, хто жадае. А мы зробім літаральна 5-хвілінную паўзу і пасля гэтага пачнем наступную нашу імпрэзу, якой будзем фактычна завершаць сённяшнюю праграму ў павільёнасе. Да, гэта на сёння будзе наша апошняя імпрэза і я запрашаю ўжо рыхтавацца, патроху падыходзіць Уладзіслава Наважылава і выдавецтва Грунвальд, кніга, прэзентацыя кнігі «Яблык у валізцы», калі ласка. Маленечки, спокойно, спокойно.
Ну што, сябры, я разумею, што яшчэ ёсць жаданне набыць кніжкі. Яно вельмі правільнае і ухвальнае жаданне, але нагадваю, што ў нас яшчэ сёння ёсць вельмі цікавая імпрэза, да якой я вас запрашаю далучацца. Аўтара гэтай кніжкі вы ведалі хутчэй не праз літаратурную кар'еру, бо раней гэта быў адзін з выбітных прадстаўнікоў беларускай рок-сцэны. Чаму раней? Ну, у нас плануецца яшчэ канцэрты ў наступным годзе. Ну тады яшчэ... Мы ўсё ніяк скончыць не можам, такая ж гісторыя. Ясно, вы, значит, по формуле Кобзона працуеце, да? Не, хутчэй Озі Осборна, Кобзон мне наогул вельмі далёкі для мяне чалавек. Тады добра. Озі — это добрый рэферэнт. Вядомы дзеяч беларускай музычнай сцэны. Пры гэтым нечакана выступае ў якасці аўтара кнігі, літаратурнай ужо сцэны. І я думаю, вельмі цікава, пра што магла быць гэта кніга, ці гэта проста варыянт такой аўтабіяграфічнай нейкай аповесці, ці гэта нейкая рэфлексія над сённяшняй сітуацыяй, ці над сітуацыяй, якая пачалася яшчэ трохі раней. Вось пра гэта ўсё будзе зараз размова. Я думаю, некаторыя таямніцы гэтай кніжкі мы сёння зможам для сабе раскрыць. Таму запрашаю падыходзіць бліжэй і перадаю слова тады сённяшнім удзельнікам імпрэзы. Дзякуй. Ну, для тых, хто мяне ведае, хто не ведае, маё імя Уладзіслаў Новажылаў. Мой сцэнічны псеўданім Леслі Найф, і карацей, доўга думаючы, як падпісаць свае кнігі, я вырашыў, што буду падпісвацца менавіта так, што Уладзіслаў Новажылаў, AK, as known as Леслі Найф. Ну, кшталту такого. У чым прыкол? Прыкол у тым, што ў 90-е ў Гомелі была такая прымаўка, што Ножык, а гэта я, Ножык не музыкант, ён пісьменнік. Справа ў тым, што насамрэч я сузаснавальнік гурта Godstour, і насамрэч я больш тэкставік. То бок мой удзел музычнай часткі, ён, хаця, канешне, на першых парах было такое, што я і сам музыку пісаў, і першыя два дэма это там былі мои полностью мной сачыненыя складзеныя песні, але в асноўным я займаўся заўжды літаратурнай часткай Godstour, літаратурнай часткай Рейнджера і ўсіх гуртоў, якіх я меў гонар прымаць удзел, карацей. І вось гэтая прымаўка, што Ножык не музыкант, ён пісьменнік, гэта, канешне, паўжарт, паўсур'ёз, але так яно і было. Першая кніга ў мяне насамрэч была выдадзена ў Менску ў 1995 годзе тыражом 100 асобнікаў, і яна проста разляцелася па руках і знікла, карацей, на eBay і не знойдзеш. Засталіся толькі прынты, і вось такая гісторыя. Потым сёння у нас тут насамрэч дзве кнігі, білінгва, і вось самае апошняе — это «Яблоко у Алісцы». Дык вось у білінгве асноўны твор — гэта «Аранжавая дверь», рускамоўны аповед, які я напісаў, аповесць, якую я напісаў у 2002-2001 годзе, тады пісаў. То бок я ўжо насамрэч вельмі даўно пішу, але атрымлівалася так, што хутчэй я пісаў шуфлядку, нешта такое. Вось, ну. І вось зараз, наконец-то, нарэшце ўсё пашло друкавацца. Дякую, Владислав.
і я таксама прадстаўлюся, мяне завуць Ольга Яноўская, я прадстаўляю канадыйскае беларускае выдавецтва Грунвальд, а насамрэч наша мэта гэта пашыраць беларускую прысутнасць у англамоўным свеце, і мы намагаемся кнігі, напісаныя не на ангельскай мове, і абедзве з іх напісаныя Владзіславам Новажылавым, так, то і зараз хацелось бы вельмі пра іх паразмаўляць, таму, Владзіслаў, некалькі пытанняў да цябе. Па-першае, віншаванне. Дзякуй. З выдачам «Яблыка ў валізцы». Кніга была выдадзеная толькі ў гэты панядзелак і прывезена сюды, у Літву, у Вільню, толькі, можа, 4 гадзіны таму. То есть яна зусім яшчэ навінка. Але як узнікла ідэя кнігі «Яблыка ў валізцы»? Што гэта такое было? Гэта патрэба распавесці пра гурт, альбо расказаць сваю менавіта гісторыю, ці хутчэй гэта нейкая такая унутраная патрэба разабрацца ў ёй? Ну, гэта такое enfant terrible, насамрэч. Справа ў тым, што я заўжды, калі што пісаў, ну, добра, я пачну так здалёк. Калі я быў маленькі, я хацеў пісаць як Гамільтон. То бок такія касмічныя мыльныя оперы, дзе там бороздят просторы космоса, всякие там космические корабли и там зорные принцы, принцессы и все такое. Пригожее и такое цікавое. А потом я трохи посталел, захотел писать як Стивен Кинг, як Лавкрафт. Нешта робил. Потом я почитал Беккета, почитал Хармса и зразумеў, што я хутчэй хачу пісаць такое нешта. Але ну, у нас есть Вішнёў, і там рабіць няма чаго. Это уже все. Ну, это я потом зразумеў. Ну, карацей, вось гэта ўсё перамяшалася ў меня, і я пачаў пісаць тое, што пачаў пісаць. Вось, і пісаў я такія аповеды, і ўсё мешалася з тым, што я пісаў тэксты для Godstour, а тэксты для Godstour яны заўжды рабіліся пад вялікім уплывам рок-паэзіі такіх аўтараў, як Сід Барретт, Джиммі Моррисон. Вельмі шмат Pink Floyd у мяне ў галаве заўжды было, і я просто вось чытаў, і гэтым натхняўся вельмі. І вось такая каша ў мяне была заўжды. І я пісаў то на одну тэму, то на другую, то у мяне там, вось я пісаў пра аранжавую дверь, пра снаходцаў, пра всякіх там. Але, як вы разумееце, 10-80% майго жыцця гэта музыка. І асноўная моя дзейнасць гэта Godstour і музыка, і вось гэтыя турнэ, і гісторыя каманды. І заўжды надо мной висела вось такая задача, ад якой я адмахиваўся і адхрошчваўся як толькі мог. Напиши біяграфію банды, напиши біяграфію банды, як мы катаемся. Я заўжды казаў, я гэта пісаць ніколі не буду. Хай піша хто заўгодна, я гэта пісаць не буду. Таму што калі, ну, гэта вельмі балючая тэма. Это надта балючая тэма, і пісаць пра гэта ўсё. Калі я казаў, калі-небудзь буду пісаць пра банду, гэта будзе зусім не тое, што пісалі пра банду там, ну, это не тое, што звычайна бачаць у такіх выпадках. Вось, і атрымалася так, што «Яблыка ў валізцы» гэта менавіта такі аўтабіяграфічны твор, дзе я, напэўна, зноў перажываю гэтую гісторыю банды і сябе, і яна вельмі звязана больш з успамінамі і нейкімі перажываннямі і уражаннямі ад жыцця. Там шмат выдуманых персанажаў, там шмат магічных розных лакацый. Гомель там наогул гэта нешта там тагасветнае. І гэта менавіта... Я не описывал рэальнасці, і не описывал рэальнасці, як банда стваралася, як перажывала, і як яна расла, развівалася. Хаця вельмі шмат там менавіта такіх біяграфічных момантаў, як якар у рэальнасці. Вось. І
па выніку атрымалася такая мікстура з усіх гэтых перажыванняў, успамінаў і ўражанняў, у якой хапае музыкі, хапае гісторыі мяне як музыканта, як пісьменніка, але, напэўна, больш мяне як чалавека. Вось неяк так. Дзякую. А сама назва яблык у валізцы, яна нейкая такая вельмі незвычайная. Што гэта ўвогуле? Гэта азначае нешта для цябе асабістае, ці гэта метафора, ці што гэта? Гэта такая метафора. Я убачыў гэты вобраз, я не памятаю зараз, як кіно называецца, гэта быў нейкі французскі трагікамічны фільм, дзе напрыканцы была такая сцэна, калі маленькі чалавек, які з'яўляецца героем гэтага фільма, ён збіраецца пакінуць горад і ідзе з валізкай. Валізка ў него такая вялізная, здаровая, і ён сустракае старога знаёмага. І яны пачынаюць размаўляць, як справы там. І вось гэты маленькі чалавек кажа: а ў мяне ўсё здорава. Я вось зараз еду там, прыкладна там, на канферэнцыю бізнес, і мы там, у нас такія праекты, карацей, заліваць пачынаю. Вось, і ты ведаеш, я рэчы сабраў, а яго знаёмы кажа: добра, што, доброй дороги тебе и все такое. И он только отходит, и тут вализка отчиняется. А яна пустая, там только яблоки это выкапывается. И вот эта метафора того, что ты, да я вот с таким вот який груз, а там насамрэч нічога нема. Это вельмі добра описывае, мне здаецца, часам наш стан. Вось калі ты в себе таким яблоком адчуваеш, что здоровенный сусвет, а ты яблок в этой валізцы, и ты пыжишься, нешта доказываешь сусвету, что я такі великий, а насамрэч нема нічога. И это такая метафора. Я сам до конца не разумею, что яна означае, але яна, мне здаецца, нейкая такая вельмі патрасная. Яна такая атрапная і вельмі балючая метафора, здаецца. У кнізе вельмі адчувальны дух 90-х. Так? Это такі час, калі ўсё было магчыма, нічога яшчэ не было пэўным, але таксама адчувальны Гомель. І ты пра яго ўжо згадаў, можа, распавядзі трохі больш, так? Бо мне здаецца, у кнізе ён быццам такі, як жывы нерв аповеду. Ці так гэта? Ну так, учора мы, до речі, былі на сустрэча з Югасі Калядой, напэўна. І там вельмі гэты момант з Гомелем ён падымаўся і разглядаўся там Коля Суліма, той самы, з менскім гледжаннем. Размаўлялі аб Гомеле, і што такое Гомель наогул, скажем так, в рамках Беларусі. Я ўсё гэта слухаў і хацеў уварвацца спачатку з нейкім глупствам, там нешта, не, Гомель, то есть, а з іншага боку, потым я прамаўчаў і, карацей, не сапсаваў беседу учора. Все было правильно, там все добра казалі. Гомель, насамрэч, вельмі цікавы горад. Вось сёння мы з тобой размаўлялі, і прыйшлі да высновы такой, што больш за ўсё магічнага рэалізму пішуць якраз у Гомелі. Чаму так? А я не ведаю. Мне здаецца просто таму, што Гомель, ён насамрэч такі тагасветны горад, які, яго не існуе ні для каго. Для рускіх гэта горад нейкі чужы, беларускі, а хто такія беларусы? Беларусаў не бывае. Для беларусаў все ж постоянно тыкаюць: Гомель, это же русский мир, там же одни русскомирские. Конечно, одни русскомирские, там, куда ни погляди, там и Тихановский из «Русского мира», и Гудстауэр, сплошные рускомировцы. Але вось, я памятаю наш першы канцэрт у Менску, калі мы прыехалі ў Менск, і на нас глядзелі такі: што вы, кацапня прыехала такая. Было такое. Гэта быў 92-й год, і вось такое ўспрыманне Гомеля, яно было амаль заўжды. Цяжка было насамрэч гэта все змяняць, і дзякую Богу, што змянілася. Мабыць,
там гэта і ёсць прычына таго, што Гомель яго цягне ў нейкае такое магічнае. Гэта як зашытная такая абарончая рэакцыя на ўсё. А мы з таго свету. Вось, і так, атрымліваецца шмат вельмі людзей у Гомелі пішуць, яны такі магічны рэалізм, таму што горад, ён, ну, накладвае такую, як сказаць, фільтр успрыняцця рэальнасці. А зараз Гомель для мяне гэта наогул легенда. Я даўно там не быў і не ведаю, калі я туды траплю, калі я там змог пабываць. Я яго ўспрымаю так, ну, як нейкі такі сілуэт у тумане, гэта чыстая магія. І таму, што ён такі расплыўчаты, мне, напэўна, і лёгка пісаць такія рэчы. Я просто раблю з гэтага ўсё, што хочацца. І самі ілюстрацыі ў кнізе, так, уявы Кубалісы, яны зробленыя мастачкай з Гомелю. Так. І яна рабіла ілюстрацыі паводле фотаздымкаў з твайго асабістага фотоархіву. Так, Аксана Гатальская, эта мастачка, яна нарадзілася ў Гомелі, потым, карацей, яе быў такі шлях. Зараз яна знаходзіцца ў Польшчы, у яе вялізны праект «Старая школа», там вельмі цікавыя рэчы робіць. Вось яна рабіла гэтыя ілюстрацыі, і яна падзякавала, па выніку яна сказала, што гэтая кніга, ну, як сказаць, вымусіла яе пераглядзець яе ўласную гісторыю, вось гэтыя карані, і вельмі зацікавіла тое, што было. Вось той перыяд, які яна амаль забылася на яго, і ўжо адкінулася гэты гомельскі перыяд, і ён вярнуўся. Ну, карацей, камусьці эта книга уже дапамагла некой такой. Ну, это не тая ностальгия, яна не балючая, это, напэўна, яна не балючая, потому что яна магічная. Это уже некое перасэнсаванне. Ну так. Это круто. Ну, давай, может, трохи про Гадстауэр. По гітарам, так? Бо 90-е Гадстауэр сталі сімвалом, здаецца, беларускага металу, бо вы гралі на адной сцэне з зоркамі сусветнага металу, так? А як ты думаеш, што ввогуле зрабіла гурт унікальным у той час? Да беларушчына яго зрабіла унікальным. Наш падыход да беларушчыны, то, што мы... Звычайна як рабілася? Глядзі. У нас была такая... Мы пазіцыянаваліся як фолк-метал, але вельмі незвычайны фолк-метал. Фолк-метал — гэта звычайна... Бярэцца самы просты рэцэпт. Самы просты рэцэпт, як іграць фолк-метал, это взять, дадаць у склад балалайшніка. Ну, нешта такое. Ці там дудара. То есть бярэм народны інструмент і ўсё. А мы адразу паставілі такую мэту. А як гэта не даданём там музычнага інструмента выразіць, а менавіта за конт музыкі. І таму мы ўсе эти наши высілкі накіравалі на то, каб выражаць праз музыку, праз гармонію, і, карацей, мы амаль ніколі не выкарыстоўвалі народных інструментаў. А ўсё гэта было зроблена за конт таго, што музыка ў нас была чыста беларуская, гармонія чыста беларускія, і, дзякуй Богу, тады мы вельмі добра і вельмі, так сказаць, цесна камунікавалі з выбранецкімі шыхтамі і талакой, і амаль заўжды мы былі знаёмы са Старой Ольцай, з Міцером. І гэта былі кантакты такія менавіта, ну, навуковыя, напэўна. І вось тое, што мы рабілі проста музыку, мы проста ўзялі аснову, менавіта аснову. То бок мы не карысталіся нейкімі там касметычнымі момантамі, а гэта была чыста беларуская аснова, і вось на гэтай аснове, на гэтым фундацыі, на гэтай будавалася ўся музыка, і таму яна атрымлівалася чыста беларуская. А гэта давала магчымасць спяваць па-ангельску, а па-ангельску спявалі мы менавіта таму, што гэта ўжо чыста метальная мова. І ў 90-е, ну, я скажу так, гурты не на ангельскай мове, яны на глобальным рынку, мабыць, яны выглядалі як экзотыка больш.
Это зараз ужо спяваць на нацыянальнай мове, гэта нармальна, гэта, скажем так, гэта мейнстрым. А тады гэта быў нават не мейнстрым, гэта хутчэй выглядала як ну, у вас больш нічога няма, вы только закон мовы і бярэце. Ну, гэта было такое. Вось. Ну, вось гэта фундацыя менавіта беларушчыны, яна і зрабіла Водставру. Ну, моўнае пытанне мне зразумела, выбор ангельскай мовы, так, але нават самі гэты тэксты, напісаныя на ангельскай мове, яны ўсё роўна маюць, так, глыбокі такі беларускі кантэкст, это паганства, гэта зямля, гэта нейкі боль. Было ли Мы заўжды казалі такім свядомым рашэннем, ці гэта ўжо больш такі натуральны голас быў? Это было таксама свядомае рашэнне. Мы заўжды казалі такую рэч, што такое Водставр? Гэта вось уявіце сабе такую сітуацыю, калі Беларусь, яна была гістарычнай не часткай расійскай імперыі, а часткай брытанскай імперыі. І вось мы як індусы такія. Вось у нас свой акцэнт, свой вось гэты жах, як мы размаўляем, неправільна, мы неправільна будуем фразы і ўсё такое, але гэта таму, што ну, у нас вот такая ангельская мова. Вось, мы зрабілі свой такі выдуманы свет, і ў рамках яго ўсё гэта існавала. І вось у гэтых рамках яно выглядала вельмі гарманічна. Тое, што мы казалі, што вось той Беларусі, якую мы прыдумалі, там ніколі не было хрысціянства. Там, як у Японіі, вось гэта паганства, гэта дзяржаўная рэлігія, і у нас такія таксама камі заўжды. І тое, што мы па-свойму там перапіваем і прыдумваем нейкія там легенды і як сказаць, там перавынаходзім, напэўна, багоў нейкіх, гэта менавіта частка гэтай прасторы. Гэта як у Японіі, дзе у кожнага халма там свой камень, свой бог, свой дух. Вось гэта такі момант. Вось гэта шматвобразнасць. Дзякую. А кнігі твае, так, і «Яблыкова ліс», і іншыя кнігі, апавяданні, над якімі ты зараз працуеш, гэта што? Гэта іншы спосаб казаць, крычаць пра тое самае? Ці ты неяк увогуле па-іншаму аб гэтым думаеш? Ты не, хутчэй, гэта тое ж самае і іншы спосаб. Гэта проста ну, на дадзены момант вельмі цяжка нам працягваць музычную дзейнасць. А можна только сказаць, што у нас запланаваны яшчэ канцэрты на наступны год. Зараз ведзем перамовы на гэты конт. Літва будзе дакладна. Але ну, трэба нешта рабіць і проста так сидзець і чакаць, калі ў наступным годзе будуць канцэрты, там мы збяремся, парэпеціруем. Это вельмі цяжка і трэба нешта рабіць проста, каб мозгі не засохлі. І вось пісьменства, яно насамрэч вельмі дапамагае. Я просто ну, па сутнасці я раблю тое, што я рабіў заўжды. Просто я раблю гэтага, выглядае быццам болей, і на гэтым робіцца акцэнт. Таму ну, камусьці гэта падаецца незвычайным, але гэта тая ж дзейнасць, тая ж творчасць. Я не змяніўся і сябе не змяніў. Распавядзі трохі, над чым ты зараз працуеш. Пішаш нешта новае? Ну, так, зараз я працую, скажем так, над працягам старых кніг у нейкім сэнсе. Але там будзе трошкі іншы сеттинг, трошкі іншая гісторыя, трошкі іншая фабула, напэўна. Што характэрна, гэта атрымліваецца все той же Гомель, і все той же, насамрэч, тагасветны Гомель, бо той Гомель, які я апісваю, яго в рэальнасці не існуе. Вось. Тое, што я зараз пішу, умоўна называецца «Кружэлкавая заедзь». І гэта кніга, скажем так, о першагероях, о першабагах, вельмі такое, нейкіх татэмных істотах,
якія існуюць па-за часам да таго моманта, калі з'явіўся чалавек. Это вельмі доўга тлумачыць, хутчэй лепей я гэта напишу і дам пачытаць. Бо так яно выглядае як трызненне, ну, для мяне гэта нармальна, тому што я наогул трызненне гэта маё другое імя. Так. А ўжо недзе можна пачытаць, можа нейкія наброскі ці чарнавікі? Так, я пачаў выкладаць главы твора на Patreon, там можна пачытаць, калі далучыцца да мяне на Патрэоне, там буду чарнавыя варыянты выкладаць. Яны пакуль што нават не пад канчатковай назвай, тому што нават назва зараз пад пытаннем. І ўсё гэта ў працэсе, ўсё гэта пішацца. Я ад сябе дадам, што гэта такі даволі цікавы спосаб напісання кнігі, бо «Яблык у валізцы» пісаўся гэтак же сама, так? Ты пісаў главы, выкладаў па адной у тыдзень на Patreon, і можна было так адследжваць, так, адсочваць працэс напісання кнігі, ну і таксама параўноўваць, так, чарнавік, які быў на Патрыёне, і ўжо само выданне канчатковае, якое у нас з'явілася. Ну так. Ну, а распавядзі трохі пра білінгву. Што гэта за зборнік? А білінгва гэта зборнік. Насамрэч, сюды ўходзіць тое, што лічылася маім магнум опусам. Это кніга «Аповесць «Оранжевая дверь». Яна напісана на расійскай мове, і напісаны яны яшчэ ў 2002 годзе. Гэта кніга, герой якой з'яўляецца музыкантам, які апынуўся без гурта і ў такіх незразумелых абставінах, не ведае, што рабіць далей. Ён бухае. Это было нормально. Ён спрабуе заняцца музыкай зноў, але в асноўным ён адчувае сабе у тое, што ён называе прасторай сна, больш рэальна, чым у рэальнасці. І гэта у выніку прыводзіць яго да канфлікту з самім сабой, і свет вельмі моцна змяняецца наогул. Ён пачынае змяняцца дзесьці на ўзроўні падсвядомасці, і потым усё гэта адлюстроўваецца на рэчаіснасці той, сярод якой ён жыве. І там канцоўка такая, што ён будзе вымушаны і Бога ўбачыць, і сатану, і ўсё такое. І нават нейкіх баявых магаў неандертальскіх, якім па 50 000 год. Там ўсё вось з гэтага і пачынаецца, і гэтым ўсё заканчваецца. Ну, справа ў тым, што гэта повесць, яна і публікавалася ў свой час, і нават хадзіла так па руках, і мела нейкі культавы статус. Калі я пакінуў Беларусь, мне прапанавалі зрабіць з гэтай повесці электронную кнігу. І гэтую электронную кнігу мы дадалі яшчэ некалькі маіх аповедаў, і па выніку атрымалася вось такая білінгва. Яна ўжо існавала полностью готовая в электронном формате, и просто было вырашено ее выпустить. Но ты тут уже сама расскажешь. Ну так, мы вырашылі яе ў верасні друкаваць. Калі так коротко, то могу сказаць так. Але ў кнізе таксама ў зборніку вельмі шмат твоей паэзіі, так? Ты пішаш вершы. Можа, пачытаеш што-небудзь? Ну, конечно. З вершамі у меня таксама нешта атрымліваецца. Можа, ёсць улюбёны верш? Ну, у меня была ідэя, што Яны ўсе такія. Так. Тут іншы парадак. Я хотел прочитать тое, что было уже написано тут, пасля выгнання. Бо тое, што, гэта цяжка назваць эміграцыяй, тое, што з нами.
Вось, ну, я лепш прачытаю, а вы ўжо высновы самі рабіце. Што я за чалавек і што ў мяне ў галаве творыцца. Верш называецца «Нейтрына». Захраснуў між калоніяй на зорках і ні на што не здатным катархеем. На смак жыццё, ні соладка, ні горка, пры гэтым ні на што я не хварэю. Я бачыў трылабітаў і скарыну, я памятаю, як кіпела мора. Я беларус, то бок я як нейтрына, расцягнуты па часе і прасторы. А зараз я дап'ю сваю гарбату і кінуся здзейсняць дурныя мары. Ці заваюю небасхіл стракаты, ці то памру ў садах Эдыякара. Вось такая каша ў мяне ў галаве. Дзякую. Абсалютна ўсе эпохі і антрапалагічна, і палеанталагічна все змешана, і таму, калі вы, дай Боже, будете чытаць мае кнігі, не пугайцеся, там все таксама перамешана, і вось гэтая оптыка, яна ў мяне пастаянна ўключана. Вось, і я, напэўна, яшчэ хацеў проста прачытаць кусочак кавалачак з яблыкавого лісту, але ну, яшчэ знайсці трэба. Ну, есть час яшчэ? Есть пару хвілін. Пакуль Владислав чакае старонку, можа, як у кагосьці ёсць пытанне? Давайте. Ёсць пытаннечка. Не так даўно выйшла кніга, якую, напэўна, заўважылі, гэта «Гіганцкі цень дажджавога чарвя» пра Сашу Кулінковіча і культавы гурт «Нейрадзюбель». Цяпер вось яшчэ ёсць ваша кніжка, дзе вы ўжо хутчэй пра рок-сцэну распавядаеце. А як наогул вы лічыце, наколькі беларуская вось гэтая музычная сцэна незалежная, пачынаючы там з 90-х і ў 2000-х, колькі яна даследавана? Ці яна яшчэ такая Атлантыда, якая шукае свайго летапісца, а пакуль мала што пра яе вядома? Ну, трэба ўлічваць тое, што наогул гэта беларуская сцэна, яна ж з'ява такая рэгіянальная, мультирэгіянальная. Напрыклад, пра гомельскую сцэну ёсць цэлы дослед, і вось гісторыя гомельскай музыкі, ёсць кніга такая, вельмі прапаную, рэкамендую вам. Там тое, што тварылася ў беларускай рок-музыкі аж з 19-го стагоддзя, здаецца, там все вельмі так добра вывучана і выкладзена ў гэтай кніге. Там ёсць і рок 60-х гомельскі, 70-х, і, канешне, 80-х, 90-х і нават, ну, і апошніх гадоў. То бок, я што маю на ўвазе, ну, гомельская сцэна, яна, напрыклад, даследавана. Я, як ведаю, такія ж, ну, я чуў, што ёсць такія ж доследы наконт гароднінскай сцэны, а вось я не ведаю, што нам вядома пра магілёўскую, напрыклад, ці брэсцкую. Просто я вельмі я звыкся Беларусь дзяліць па рэгіёнах. Гэта вельмі важнае дзяленне, і яно шмат што азначае. То, што мінскі рэгіён, ён, напрыклад, ні на што не падобны, ён такі паасобку стаіць, вось, і гомельскі, ён падобны там на пінскі, то бок, існуе насамрэч гэтая палеская, скажем, дакладней не палеская, а палеска-панізоўская такая. То, што панізоўе я все-таки лічу асобным рэгіёнам, Гомель гэта менавіта панізоўе, гэта не зусім палессе, гэта палескі ўплыў маецца, але гэта трохі такая аддзельная рэч. То бок, вось гэта ўсход Беларусі, гэта панізоўе я лічу, і мне, дарэчы, вельмі спадабаецца гэты тэрмін. Вось. А так, ну, мне здаецца, ўсё ж такі гэта назаўжды застанецца Атлантыдай. Бо шмат каго мы проста не памятаем. Шмат каго проста страцілася. Былі вельмі цікавыя эксперыменты музычныя, і пра іх не засталося, ну,
Ну, яны такія мімалётныя былі, але што цікава, яны вельмі уплывалі ў свой час на людзей, і людзі гэты эксперыменты яны памяталі, потым яны уплывалі на музыку і фармавалі, так сказаць, сцэну. Вось, бляха, акуляры гэтыя. Ну вось, так што... Але гэта не праблема насамрэч. Не так страшна, калі у вас гісторыі маецца Атлантыда. Мне здаецца, значна страшней, калі у вас ніякай Атлантыды няма ў гісторыі. То бок, ну, нам, беларусам, з гэтым яшчэ нармальна. Вось. Ну, ёсць Атлантыда, ну і няхай будзе. Так. Я адказаў? Дзякую. Міф гэта таксама добрая версія таго, што можа здарыцца з тым ці іншым кантынентам ці падзеяй. Ну так, без міфаў наогул не цікава жыць. Калі у вас няма міфа, тады у вас вы не можете адрозніваць рэальнасць ад міфа. У вас тады ўсё ў адных тонах. І гэта атрымліваецца, ну просто вы як. Ну хто вы тады такі наогул? І на што вы жывеце? Я пакуль, можа, дадам, што калі мы з Владзіславам толькі дамаўляліся пра выданне кнігі, яшчэ тэкст не быў напісаны, увогуле Грунвальд выдавецтва мы хацелі зрабіць кнігу на ангельскай мове, так, это расказаць, распавесці англамоўнаму свету пра беларускі метал, пра метал і рок-сцэну ў Беларусі ў 90-х, пра музыку як рэзістанс, так, это можа шмат каму будзе цікава, спадзяюся. Так, але зараз кніга ўжо напісаная, і там вельмі шмат такіх, можа, толькі беларускіх, ці нават вельмі такіх гомельскіх культурных момантаў, так, і зараз мы ўжо пачынаем абмяркоўваць, як гэта ўвогуле перакладаць на ангельскую. Ці гэта ўвогуле перакладаецца, ці гэта ўжо будзе такая больш агульная адаптацыя. Зараз я разважаю над гэтым пытаннем, то можа гэта будзе музыка не пра беларускі метал, пра гомельскую сцэну, пра беларускую Атлантыду, можа ўвогуле англамоўная кніга будзе зусім іншай. Яшчэ не ведаю. Я, калі вы дазволіце, прачытаю адзін фрагмент з яблыкавага лісця, і гэты фрагмент, якім апісваецца, як мы праваджалі час у 90-е, ну, звычайныя музыканты, то бок гэта такі, ён не прычосаны момант, але шмат каму гэта будзе падасца знаёмым. Скажу, што ў гэтым фрагменце, ў гэтым эпізодзе прымаюць удзел пакойны Александр Уракаў, заснавальнік Woodstower і гітарыст, які цалкам зарабіў Woodstower, і не было б яго, не было б ніякай гэтай музычнай плыні, якая атрымалась. І Маўглі, бас-гітарыст, які з намі супрацоўнічаў, але ён больш вядомы як бас-гітарыст ТТ-34. Ну і я. Вось такі фрагмент, зараз прачытаю. Некалі мы з музыкантам і Маўглі трапілі ў госці да аднаго археолага, які любіў хэві-метал і не супраць быў з металістамі папіць гарэлкі. Ён распавёў нам шмат чаго. Вядома, але тады найбольш запомнілася, як ён пра людзей хвалынскай культуры распавядаў. Хвалынцы тыя, якія дажывалі да 40-годдзя, звычайна далей не жылі. Наколькі мы ведаем, усе чарапы за гэтай мяжой узросту маюць сляды 3 удараў тупым прадметам у раёне цемені, і мужскія, і жаночыя чарапы. То бок з днём нараджэння паверніся спіной. Раз, два, тры, памірай ці не, як багі палічаць патрэбным, але актыўным чальцом грамадства ты ўжо не станеш. Такая пенсія да Раства Хрыстова. Мы пераглянуліся тады ашаломленыя, а Новасельцаў спытаў: Новасельцаў, это Маўглі, а можна было 40-й дзень нараджэння не адзначаць? Ну, вось такая сітуацыя. І тут вельмі шмат такіх момантаў, якія з аднаго боку забаўныя, а з другого вельмі драматычныя. Ну, гэта такая гомельская спецыфіка. Дзякуй. Можа, яшчэ пытанне ёсць?
апошняя магчымасць задаць пытанне. На сёння апошняя. Вибачаюся, я тут почув, що гомельська сцена вже фактично досліджена. А хто написав це дослідження, де їх можна буде почитати? Ой, ну, для этого мне будет потребно залезть в интернет и сказать имя и фамилию. Коли почекаете, зараз я вам скажу. Як ви розумієте, Гомель зараз знаходиться не у європейській частці Європи. Тому приходиться заходити у ВКонтакте з VPN. А там якраз і знаходиться суполка під назвою «Музика Гомеля». Вось. Це у соціальних сетках? Это ВК. Так. І ось там. Бляха, як з гэтым ВК працаваць-то? Я вже не пам'ятаю. Зараз можна адсылаць чату GPT, вы запытаеце. Файлы. А там не те файлы. Короче, «Музыка Гомеля и области» называется книга, мне здаецца, и называется это «Суполка». И веде ее автор этой книги. Разумеется, это было уже в минулой декаде, я не памятаю его фамилии, прозвище, имя, мне тяжко сказать. Але ось для інфармацыі ёсць такая. І там можна звязацца з імі і гэтую кнігу атрымаць. Ну, неяк так. Вось. Ну, гэта зараз за перыметрам, таму так атрымліваецца. Але кніга існуе. І вось гэта даследаванне існуе таксама. Но PDF его не знойдзеш там в электроннай нейкай форме. Не, можно знайти. У меня на компе дома есть, например. Я могу, но я не ведаю, свяжитесь со мной у соцсетках, там, у Фейсбуке, я вам поделюсь с вами особником. Без проблем. Ну што ж, а мы тады можам толькі падзякаваць Уладзіславу Наважылаву і ягонай выдаўчыне, прадстаўніцы выдавецтва, нового выдавецтва беларуска-канадыйскага «Грунвальд», якое выпускае не толькі кніжкі па-ангельску беларускія, але вось выпускае і беларускія кніжкі па-беларуску, у тым ліку. І нагадваю, што можна гэтыя кніжкі набыць і падпісаць у аўтара. Па-першае, да, ну а па-другое, падзякаваць за гэтую магчымасць паслухаць пра такія вельмі культавыя рэчы беларускай нацыянальнай культуры. Дякую вам. Жыве Беларусь. Дякую. Так, ну а мы ўжо завяршаем сённяшні дзень. Вялікі дзякуй усім, хто сёння прысутнічаў. Нагадваю пра тое, што заўтра у нас пачынаецца праграма з 11 гадзін раніцы па віленскім часе. Зноў-такі яна будзе адбывацца як тут, на павільёнасе, так і з 4, здаецца, гадзін дня будзе яшчэ асобная пляцоўка ў музеі імя Луцкевіча. То есть у вас будзе нават выбар, на якія мерапрыемствы схадзіць наведаць. Ну а сёння яшчэ, дарэчы, ёсць магчымасць наведаць канцэрт аднаго з нашых ранейшых удзельнікаў прадмовы Вячеслава Кміта. Так што недалёка адсюда, на Крамеліту, можаце яшчэ далучыцца да гэтай імпрэзы.